Кароль Мацюсь першы. Януш Корчак. Калі я быў такі, як на гэтай фатаграфіі, я сам хацеў зрабіць усё тое, аб чым напісаў у сваёй кнізе. А пасля забыўся. Цяпер я стары. У мяне няма ні часу, ні сіл, каб весці войны і ездзіць да людажэраў. А фатаграфію гэтую я даў таму, бо вельмі важна тое, калі я сапраўды хацеў быць каралём, а не тое, калі я пішу пра караля Мацюся. Я лічу, што лепш даваць фатаграфіі каралёў, падарожнікаў, пісьменнікаў, калі яны былі яшчэ дзецьмі, а не дарослымі, бо інакш можа здацца, што яны заўсёды былі мудрыя і ніколі не былі малыя. І дзеці думаюць, што яны не могуць быць міністрамі, падарожнікамі, пісьменнікамі, а гэта няпраўда. Дарослыя не павінны чытаць маю аповесць, таму што ў ёй ёсць раздзелы, якіх яны не зразумеюць і будуць смяяцца. Ну, а калі яны абавязкова захочуць прачытаць яе, хай паспрабуюць. Дарослым жа нельга забараніць, бо яны не паслухаюць. І хто ім што зробіць? Частка першая. А было гэта так. Доктар сказаў, калі кароль на працягу 3 дзён не паздаравее, будзе вельмі кепска. Кароль цяжка хворы, і калі за гэтыя 3 дні не адчуняе, будзе дрэнна. Усе вельмі засмуціліся, а сам галоўны міністр надзеў акуляры і запытаў, што ж будзе, калі кароль не адчуняе. Доктар не сказаў нічога пэўнага, але ўсе разумелі, што кароль памрэ. Галоўны міністр вельмі ўстрывожыўся і склікаў на нараду ўсіх міністраў. Міністры сабраліся ў вялікай зале, паселі ў крэслах вакол доўгага стала. Перад кожным міністрам на стале ляжаў аркуш паперы і 2 алоўкі. Адзін аловак звычайны, а другі з аднаго боку сіні, а з другога чырвоны. А перад галоўным міністрам стаяў яшчэ званок. Дзверы міністры замкнулі на ключ, каб ніхто ім не перашкаджаў. Запалілі электрычныя лямпы і нейкі час маўчалі. Мы павінны параіцца, што рабіць. Кароль наш хворы і не можа кіраваць дзяржавай. Я думаю, сказаў ваенны міністр, што трэба паклікаць доктара. Хай ён скажа, можна вылечыць караля ці не. Ваеннага міністра усе міністры баяліся і слухаліся, таму што ён заўсёды насіў шаблю і рэвальвер. Яны паслалі па доктара. Але доктар не мог прыйсці, бо якраз ставіў каралю 24 банькі. Што ж, трэба пачакаць, сказаў галоўны міністр. А тым часам скажыце, што мы будзем рабіць, калі кароль памрэ. Я ведаю, сказаў міністр юстыцыі, што паводле закону пасля смерці караля на трон уступае і кіруе дзяржавай яго старэйшы сын, таму і называюць яго наследнікам. Калі кароль памрэ, яго месца зойме старэйшы сын. У нашага караля толькі адзін сын, а болей не трэба. Але і сын караля маленькі Мацюсь. Як жа ён можа быць каралём? Мацюсь нават пісаць яшчэ не ўмее. Нічога не зробіш, адказаў міністр юстыцыі. У нашым каралеўстве такога выпадку яшчэ не было. Але ў Іспаніі, Бельгіі і іншых дзяржавах здаралася, што кароль паміраў і пакідаў маленькага сына, і гэта малое дзіця рабілася каралём. Але, шаноўнае спадарства, сказаў міністр асветы, гэта ж немагчыма, каб кароль не ўмеў пісаць і лічыць, каб ён не ведаў геаграфіі і граматыкі. І я так думаю, сказаў міністр фінансаў, як жа кароль здолее рабіць падлікі? Як здолее загадваць, колькі трэба выпусціць новых грошай, калі не ведае табліцы множання? Самае дрэннае спадарства, сказаў ваенны міністр, што такога малога караля
ніхто не будзе баяцца. Як жа ён будзе кіраваць генераламі і салдатамі? Я думаю, сказаў міністр унутраных спраў, што гэтага маленькага караля не толькі салдаты, але наогул ніхто не будзе баяцца. У нас будуць увесь час страйкі і бунты. Я не змагу за што-небудзь адказваць, калі вы зробіце Мацюся каралём. Я не ведаю, што будзе, сказаў, пачырванеўшы ад злосці міністр юстыцыі. Ведаю толькі адно. Паводле існага закону трон караля пасля яго смерці павінен заняць яго сын. Але ж Мацюсь яшчэ зусім малы, усклікнулі хорам міністры. І, напэўна, пачалася б вялікая сварка, каб у гэтую хвіліну не адчыніліся дзверы і не ўвайшоў замежны амбасадар. Магчыма, гэта і дзіўна, што замежны амбасадар увайшоў на нараду міністраў, калі дзверы былі замкнёныя на ключ. Відаць, калі хадзілі па доктара, забылі іх замкнуць. «Добры вечар», – сказаў амбасадар. «Я прыйшоў сюды ад імя свайго караля і патрабую, каб каралём стаў Мацюсь першы. Калі вы не згодныя з гэтым, будзе вайна». Старэйшы міністр, самы галоўны міністр, вельмі спалохаўся, але прыкінуўся, быццам гэтая заява яго зусім не турбуе. «Добра, хай будзе вайна», – напісаў ён сінім алоўкам на аркушы паперы і падаў гэту паперу замежнаму амбасадару. Той узяў паперу, пакланіўся і сказаў: «Добра, я напішу пра гэта свайму ўраду». У гэтую хвіліну ў залу ўвайшоў доктар, і ўсе міністры пачалі яго прасіць, каб ён ратаваў караля, бо можа пачацца вайна, калі кароль памрэ. Я даў каралю ўсе лекі, якія ведаю. Паставіў банькі і болей нічога не магу зрабіць. Але вы можаце запрасіць іншых дактароў». Міністры згадзіліся з ім і заклікалі ўсіх вядомых дактароў, каб параіцца з імі, як ратаваць караля. Яны паслалі ў горад усе каралеўскія аўтамабілі, а самі папрасілі каралеўскага кухара падаць вячэру. Яны не чакалі, што нарада так зацягнецца, і былі галодныя, бо не абедалі дома. Міністры пачалі есці і піць. Ім зрабілася нават весела, а ў зале тым часам сабраліся дактары. Кожны з дактароў прывёз з сабой таўшчэзную кніжку і даводзіў, што ў яго кніжцы напісана, як лепш лекаваць гэтую хваробу. Ужо было позна, і міністрам вельмі хацелася спаць, але яны вымушаныя былі чакаць, што скажуць дактары. І такі гоман стаяў у каралеўскім палацы, што маленькі сын караля Мацюсь прачнуўся. «Трэба паглядзець, што там робіцца», – падумаў Мацюсь. Ён устаў з ложка, хуценька апрануўся і выйшаў у калідор. Ён спыніўся пад дзвярыма сталовай зусім не дзеля таго, каб падслухоўваць. Справа ў тым, што ў каралеўскім палацы клямкі былі так высока, што малы Мацюсь не мог сам адчыніць дзверы. «Выдатнае віно ў караля!» – крычаў міністр фінансаў. «Вып'ем яшчэ, спадарства! Калі Мацюсь стане каралём, яму не патрэбна будзе віно, бо дзецям нельга піць віна. І цыгар нельга курыць, а таму можна крыху цыгар узяць дадому», – гучна крычаў міністр гандлю. «А калі будзе вайна, спадарства, ад гэтага палаца нічога не застанецца, бо Мацюсь не выратуе нас». Усе пачалі смяяцца і крычаць. Мацюсь не вельмі разумеў, аб чым яны гаварылі. Ён ведаў толькі, што бацька яго хворы, і міністры часта збіраюцца на нарады. Але чаму яны смяюцца з яго і чаму называюць яго каралём, што гэта будзе за вайна, ён зусім не разумеў. Крыху сонны і крыху спалоханы, ён пайшоў далей па калідоры і, спыніўшыся пад дзвярыма залы паседжанняў, пачуў іншую гутарку. «А я вам кажу, што кароль памрэ»,
Можаце даваць яму парашкі і лекі, усё гэта каралю не дапаможа. Галаву даю на адсячэнне, што кароль не пражыве і тыдня. Мацюсь не слухаў далей. Ён пабег па калідоры, мінуў яшчэ 2 вялікія каралеўскія пакоі і, задыхаўшыся, убег у спальню караля. Кароль ляжаў на ложку вельмі бледны і цяжка дыхаў. А пры ім сядзеў той самы добры доктар, які і мацюся лекаваў, калі ён быў хворы. «Татачка, татачка!» – закрычаў плачучы мацюсь. «Я не хачу, каб ты паміраў!» Кароль расплюшчыў вочы і сумна паглядзеў на сына. «І я не хачу паміраць», – ціхутка сказаў кароль. «Не хачу цябе, сынок, аднаго на свеце пакідаць». Доктар пасадзіў мацюся на калені, ніхто з іх больш не прамовіў ні слова. І мацюсь раптам прыгадаў, што аднойчы ён ужо сядзеў вось так ля ложка. Тады бацька трымаў яго на каленях, а на ложку ляжала матуля. Яна таксама была бледная і цяжка дыхала. «Тата памрэ, як памерла матуля», – падумаў мацюсь. І сэрца яго сціснуў страшэнны смутак, і вялікі гнеў і крыўда на міністраў, якія смяюцца з яго. «Я ім гэта прыпомню, як буду каралём», – падумаў мацюсь. Частка 2. Пахаванне караля было вельмі пышнае. Ліхтары былі пакрытыя чорным крэпам, званілі ўсе званы. Аркестр іграў жалобны марш. Ехалі гарматы, ішло войска. Спецыяльныя цягнікі прывезлі кветкі з цёплых краінаў. Усе былі вельмі засмучаныя. А газеты пісалі, што ўвесь народ плача па сваім любімым каралі. Мацюсь сядзеў сумны ў сваім пакоі. Хоць ён і ведаў, што будзе цяпер каралём, але ён страціў бацьку, і ў яго нікога не было на свеце. Мацюсь помніў сваю маці. Гэта яна назвала яго Мацюсём. Хоць маці яго і была каралевай, але не была ганарлівай. Яна гуляла з ім, складала разам з ім кубікі, расказвала казкі, паказвала ў кніжках малюнкі. Але і кароль знаходзіў для мацюся вольную хвіліну. Гуляў з ім у кеглі, ездзіў у каралеўскі парк на прагулку, кароль на кані, а мацюсь на поні. А што будзе цяпер? Штодзень гэты нудны замежны выхавальнік, у якога заўсёды такая міна, быццам ён толькі што выпіў цэлую шклянку моцнага воцату. І ці так ужо прыемна быць каралём? Мусіць, не. Каб сапраўды была вайна, дык хоць можна было паваяваць, але што рабіць каралю ў мірны час? Сумна было мацюсю і тады, калі ён сядзеў адзін у сваім пакоі, і тады, калі праз агароджу парку глядзеў на вясёлыя гульні дзяцей каралеўскіх слуг. Гуляла 7 хлапчукоў, часцей за ўсё ў салдаты, і заўсёды вёў іх у атаку вельмі вясёлы хлопчык. Імя яго было Фелік. Так звалі яго хлапчукі. Мацюсь некалькі разоў хацеў паклікаць яго і хоць праз краты агароджы пагаварыць з ім, але ён не ведаў, ці можна, ці дазволена гэта, не ведаў, як пачаць размову. А тым часам на ўсіх вуліцах з'явіліся вялікія аб'явы, якія паведамлялі, што мацюсь стаў каралём, што ён вітае сваіх падданых, што міністры засталіся тыя самыя і будуць дапамагаць маладому каралю кіраваць дзяржавай. Ва ўсіх крамах было поўна фатаграфій мацюся. Мацюсь на поні, мацюсь у матроскім гарнітуры, мацюсь у вайсковым мундзіры, мацюсь прымае парад войска, мацюся паказвалі ў кіно, у часопісах таксама было шмат яго партрэтаў. І трэба сказаць праўду, мацюся любілі ўсе чыста. Дарослыя шкадавалі яго, што ён такі малы і ўжо сірата. Хлапчукі радаваліся, што з'явіўся сярод іх хоць адзін такі, якога вымушаны ўсе слухаць,
якому павінны казыраць нават генералы. Дзяўчаткам таксама падабаўся гэты малы кароль на прыгожым кані. Але больш за ўсё яго любілі сіроты. Калі жыла каралева, яна заўсёды на свята пасылала ў дамы сірот цукеркі. Калі яна памерла, кароль загадаў, каб і надалей пасылалі дзецям цацкі і цукеркі. З цягам часу Мацюсь зразумеў, што калі ёсць адпаведная графа ў бюджэце, дык людзям можна зрабіць шмат прыемнага. Праз нейкія паўгода пасля ўступлення Мацюся на трон здарыўся выпадак, дзякуючы якому Мацюсь стаў вельмі папулярны. А было гэта так. Мацюсь праз свайго доктара выпрасіў дазвол прагульвацца па горадзе пехатой. Мацюсь доўга дакучаў доктару, каб той хоць раз на тыдзень праводзіў яго ў сад, дзе гуляюць усе дзеці. Нарэшце доктар звярнуўся ў кіраўніцтва палаца з просьбай, каб апякун караля на нарадзе міністраў папрасіў дазволу на 3 прагулкі з 2-тыднёвым перапынкам паміж імі. Кароль Мацюсь адчуваў сябе цудоўна. Ён быў у звычайнай вопратцы, а таму ніхто не здагадваўся, што гэта кароль. Нікому нават не прыходзіла ў галаву, што кароль можа прагульвацца ў звычайным садзе. Кароль Мацюсь двойчы абышоў увесь сад і папрасіў дазволу пасядзець на пляцоўцы, дзе гулялі дзеці. Як толькі ён прысеў на лаўцы, да яго падышла дзяўчынка і запытала: «Малады чалавек, ці не жадаеце з намі вадзіць карагод?» Яна ўзяла Мацюся за руку, і яны пачалі гуляць. Дзяўчаткі спявалі розныя песні і кружыліся ў карагодзе. Перад пачаткам новай гульні тая ж дзяўчынка зноў звярнулася да караля Мацюся. «Ці ёсць у вас, малады чалавек, сястрычка?» «Не, няма». «А хто ваш бацька?» «Мой бацька памёр. Ён быў каралём». Дзяўчынка падумала, што Мацюсь жартуе. Яна засмяялася і сказала: «Калі б мой бацька быў каралём, ён купіў бы мне вялікую, пад самую столь ляльку». Кароль Мацюсь даведаўся, што бацька дзяўчынкі начальнік пажарнай аховы, што завуць яе Ірэнка, і што яна вельмі любіць пажарнікаў, бо яны часам дазваляюць ёй ездзіць на кані. Мацюсю хацелася даўжэй пабыць у садзе, але яму дазвалялася гуляць толькі да 4 гадзін, 20 хвілін і 43 секунд. У наступны раз, калі Мацюсь, як і мінулы раз, вадзіў з дзяўчаткамі карагод, падышлі раптам хлопчыкі, і адзін з іх закрычаў: «Глядзіце, хлопчык гуляе з дзяўчаткамі!» І ўсе пачалі смяяцца. «Хадзілі б ж гуляць з намі!» — сказаў адзін з хлопчыкаў. Мацюсь уважліва паглядзеў на яго. Ах, гэта быў Фэлік, той самы Фэлік, з якім Мацюсь так даўно хацеў пазнаёміцца. Фэлік таксама уважліва паглядзеў на Мацюся і закрычаў на ўвесь голас: «Глядзіце, як ён падобны на караля Мацюся!» Мацюсю зрабілася вельмі няёмка, таму што ўсе пачалі глядзець на яго, і яму захацелася хутчэй уцячы да ад'ютанта, які таксама, каб яго не пазналі, быў апрануты ў звычайную адзежу. Але уцякаючы, ён упаў і абдзёр сабе калена. На нарадзе міністраў было вырашана, што нельга каралю хадзіць на прагулку ў сад. Мацюсю зрабілася вельмі сумна, і ён доўга думаў пра свае вясёлыя гульні ў гарадскім садзе, і яму раптам прыгадалася жаданне Ірэнкі. Яна хоча мець ляльку пад самую столь. Гэтая думка не давала яму спакою. Калі я кароль, дык маю права загадваць. Чаму ж я ўсіх слухаюся? Я вучуся пісаць і чытаць, як усе дзеці. Я мыю шыю, вушы і чышчу зубы таксама, як усе дзеці. Табліца множання аднолькавая як для караля, так і для ўсіх дзяцей. Дык навошта мне быць каралём? Мацюсь абурыўся і загадаў, каб старэйшы міністр купіў самую вялікую ляльку, якая толькі ёсць на свеце, і паслаў яе Ірэнцы. «Ваша
каралеўская вялікасць, я мушу заўважыць, пачаў быў старэйшы міністр. Мацюсь адразу здагадаўся, што будзе далей. Гэты агідны чалавек пачне доўга і блытана гаварыць, а скончыцца тым, што з лялькай нічога не выйдзе. Мацюсь прыгадаў, як аднойчы гэты міністр пачаў нешта даводзіць яго бацьку. Тады кароль тупнуў нагой і сказаў: «Я патрабую зараз жа выканаць мой загад». Мацюсь таксама тупнуў нагой і сказаў: «Спадар міністр, я патрабую зараз жа выканаць мой загад». Што гаварылі на нарадзе міністраў, ніхто не ведае, таму што нарада адбывалася пры зачыненых дзвярах. Была, аднак, прынятая пастанова ляльку купіць, і міністр гандлю 2 дні бегаў па крамах і шукаў самую вялікую ляльку. Але такой лялькі нідзе не было. Тады міністр гандлю склікаў на нараду ўсіх прамыслоўцаў. Адзін з іх абяцаў на працягу 4 тыдняў зрабіць на сваёй фабрыцы за вялікія грошы патрэбную каралю ляльку. А калі лялька была зробленая, ён выставіў яе ў вітрыне сваёй крамы з надпісам: «Пастаўшчык двара яго каралеўскай вялікасці зрабіў гэтую ляльку для Ірэнкі, дачкі начальніка пажарнай аховы». Газеты адразу ж змясцілі здымак пажарнікаў, якія тушылі пажар, а таксама фатаграфію Ірэнкі і лялькі. Газеты пісалі, што кароль Мацюсь вельмі любіць глядзець на пажар і на тое, як едуць пажарнікі. Нехта напісаў у газету, што гатоў спаліць свой дом, калі каралю Мацюсю падабаецца глядзець на пажар. Перад вітрынай крамы 3 дні тоўпіліся людзі, якія любаваліся каралеўскім падарункам. І толькі на 4-й дзень па загадзе прэфекта паліцыі ляльку з вітрыны знялі, бо натоўп перашкаджаў руху трамваяў і аўтамабіляў. Доўга гаварылі людзі пра ляльку і пра караля Мацюся, які зрабіў Ірэнцы такі цудоўны падарунак. Частка 3. Мацюсь уставаў о 7 гадзіне раніцы, сам мыўся і апранаўся, сам чысціў чаравікі і засцілаў ложак. Такі звычай завёў яшчэ прадзед Мацюся, кароль Павел Пераможца. Умыты і абуты, Мацюсь выпіваў чарку рыбінага тлушчу і садзіўся снедаць. Сняданак Мацюся павінен быў працягвацца не даўжэй за 16 хвілін 35 секунд. Так снедаў вялікі дзед Мацюся, кароль Юліюш Дабрадзейны. Пасля Мацюсь ішоў у тронную залу, дзе было вельмі халодна, і прымаў міністраў. У троннай зале не было печкі. Мацюсь сядзеў на троне і ляскаў зубамі, а міністры дакладвалі яму пра тое, што робіцца ў яго дзяржаве. Гэта было вельмі непрыемна, бо ўсе весткі былі невясёлыя. Міністр замежных спраў расказваў пра тых, хто знаходзіцца ў варожых адносінах, і хто, наадварот, хоча сябраваць з іх дзяржавай. А Мацюсь амаль нічога не разумеў у гэтых справах. Ваенны міністр дакладваў, колькі зруйнавана крэпасцяў, колькі сапсавана гармат і колькі салдат захварэла. Міністр шляхоў зносін даводзіў, што трэба купіць новыя паравозы. Міністр асветы жаліўся, што дзеці дрэнна вучацца, спазняюцца ў школу, што хлопчыкі кураць цыгарэты і вырываюць старонкі ў сшытках. Дзяўчаткі крыўдзяцца і сварацца, хлопчыкі кідаюцца камянямі і б'юць шыбы. А міністр фінансаў усё наракаў на тое, што няма грошай, няма за што купляць новыя гарматы і новыя машыны, бо яны каштуюць вельмі дорага. Вучыўся Мацюсь добра. Ён ведаў, што невуку цяжка быць каралём. Вельмі хутка ён навучыўся падпісваць сваё імя з доўгім выкрутасам. Мацюсь вучыўся б яшчэ лепш, каб можна было задаваць пытанні, якія прыходзілі яму ў галаву. Доўгі час Мацюсь думаў над тым, ці можна стварыць такое шкло, якое на адлегласці магло б запальваць порах.
Калі б Мацюсь вынайшаў гэтае шкло, дык абвясціў бы вайну ўсім каралям, а напярэдадні бітвы ўзарваў бы ўсе парахавыя склады ворагаў. І ён, вядома, выйграў бы вайну, таму што толькі ў яго аднаго быў бы порах. Другім разам Мацюсь запытаў, ці не магло б быць так, каб бацька, паміраючы, аддаваў сыну свой розум. Бацька Мацюся, Стэфан Разумны, быў вельмі мудры. А вось Мацюсь сядзіць цяпер на гэтым самым троне, носіць тую самую карону, але вымушаны з самага пачатку ўсяму вучыцца і не ведае, ці будзе калі-небудзь ён ведаць столькі, колькі ведаў яго бацька. А так, разам з каронай і тронам, ён атрымаў бы ў спадчыну адвагу свайго прадзеда Паўла Пераможцы і ўсе веды бацькі. Доўга, вельмі доўга думаў Мацюсь над тым, ці нельга дзе-небудзь здабыць шапку-невідзімку. Ах, як бы гэта было добра! Надзеў бы Мацюсь гэтую шапку і хадзіў бы ўсюды, а яго ніхто б не бачыў. Хадзіў бы па сталіцы, аглядаў вітрыны крамаў, пайшоў бы ў тэатр. Усяго адзін толькі раз Мацюсь быў у тэатры на ўрачыстай вечарыне, калі яшчэ былі жывыя тата і мама. Калі б Мацюсь меў шапку-невідзімку, ён выйшаў бы з парку на двор палаца і пазнаёміўся з Фэлікам. І па палацы мог бы ўсюды хадзіць. Можа здацца дзіўным, што каралю шмат рэчаў забаронена. Справа ў тым, што ў каралеўскіх дварах існуе вельмі строгі этыкет. Этыкет гэта азначае, што так заўсёды паводзілі сябе каралі, і інакш паводзіць сябе новаму каралю нельга, бо ён страціць гонар, і ўсе перастануць яго баяцца і паважаць. Калі кароль хоча што-небудзь зрабіць іначай, ён павінен запытаць цырымонімайстра, які стаіць на варце палацавага этыкету і ведае, як паводзілі сябе каралі. Кароль Мацюсь у параўнанні з іншымі каралямі быў у горшым становішчы, таму што этыкет быў выпрацаваны для дарослых каралёў, а Мацюсь быў дзіцем. А таму трэба было нешта змяніць. Так, напрыклад, замест смачнага віна ён вымушаны быў піць 2 чаркі рыбінага тлушчу, які яму зусім не падабаўся. А замест таго, каб чытаць газеты, ён разглядваў іх толькі малюнкі, бо чытаў яшчэ не вельмі добра. Усё было б інакш, калі б Мацюсь меў розум бацькі караля і чароўную шапку-невідзімку. Тады б ён быў сапраўдным каралём. Аднойчы Мацюсю ў галаву прыйшла думка. Калі ён навучыцца пісаць, ён напіша пісьмо Фэліку, і калі той адкажа яму, атрымаецца так, нібы ён пагутарыў з Фэлікам. З гэтай хвіліны кароль Мацюсь узяўся за справу ўсур'ёз. Цэлыя дні ён пісаў, перапісваў з кніжкі апавяданні і вершы. Мацюсь быў здольны хлопчык і меў моцную сілу волі. Ён сказаў сабе: «Праз месяц я напішу Фэліку першы ліст». І, нягледзячы на ўсе перашкоды, ён пісаў і пісаў, і праз месяц, ужо без старонняй дапамогі, ліст Фэліку быў напісаны. «Дарагі Фэлік», – пісаў Мацюсь, – «я ўжо даўно назіраю, як вы весела гуляйце на двары. Мне таксама вельмі хочацца гуляць, але я кароль, і таму не магу. Ты мне вельмі падабайся. Напішы мне, хто ты такі. Я хачу з табой пазнаёміцца. Калі твой тата вайсковы, тады, магчыма, табе дазволяць часамі прыходзіць у каралеўскі парк. Мацюсь кароль». Моцна білася сэрца Мацюся, калі ён паклікаў праз краты агароджы Фэліка і перадаў яму свой ліст. І яшчэ мацней білася яго сэрца, калі на другі дзень ён такім жа спосабам атрымаў адказ. «Кароль», – пісаў Фэлік, – «мой тата ўзводны камандзір палацавай варты і з'яўляецца вайсковым.
Я вельмі хачу наведаць каралеўскі парк. І я табе верны кароль і гатоў пайсці за цябе ў агонь і ў ваду і бараніць цябе да апошняй кроплі крыві. Калі табе спатрэбіцца мая дапамога, свісні толькі, я зараз жа з'яўлюся. Фелік. Мацюсь схаваў ліст на самае дно шуфляды пад усе свае кніжкі і пачаў вучыцца свістаць. Мацюсь быў вельмі асцярожны і ведаў, калі ён будзе дамагацца, каб Феліка пускалі ў парк, адразу пачнуцца нарады. Пачнуць даводзіць, адкуль ён ведае імя Феліка, як яны пазнаёміліся. А што будзе, калі даведаюцца і не дазволяць? Сыну узводнага, хай бы паручніка. Сыну афіцэра, магчыма, дазволілі б, а сыну узводнага наўрад ці дазволяць. Трэба крышку пачакаць, вырашыў Мацюсь. А пакуль што буду вучыцца свістаць. Зусім нялёгка навучыцца свістаць, калі няма нікога, хто б паказваў, як гэта робіцца. Але ў Мацюся была моцная воля, і ён навучыўся. І свіснуў. Свіснуў толькі для спробы, каб пераканацца, што ўмее. І як жа ён быў здзіўлены, калі праз хвіліну перад ім, выцягнуўшыся ў струнку, стаяў Фелік. Як ты сюды трапіў? Пералез цераз агароджу. У каралеўскім парку раслі густыя кусты маліны. Там і схаваўся Мацюсь са сваім сябрам, каб параіцца, што рабіць далей. Частка 4. Ведаеш, Фелік, я вельмі няшчасны кароль. З таго часу, як навучыўся пісаць, я падпісваю ўсе паперы. І гэта называецца, што я кірую дзяржавай. На самой жа справе я вымушаны рабіць толькі тое, што мне загадваюць. А загадваюць мне рабіць самыя сумныя, нецікавыя рэчы і забараняюць усё, што мне прыемна. А хто ж вашай каралеўскай вялікасці загадвае і забараняе? Міністры, сказаў Мацюсь. Калі мой бацька яшчэ быў жывы, я рабіў тое, што ён загадваў. А цяпер я раблю тое, што загадваюць міністры. Ну, тады ты быў толькі наследнікам каралеўскага трона, а бацька твой быў яго каралеўскай вялікасцю, каралём. Але цяпер у 100 разоў горш. Гэтых міністраў цэлая зграя. Вайсковых ці цывільных? Адзін з іх толькі вайсковы, ваенны міністр. А рэшта цывільныя? Я не ведаю, што азначае цывільныя. Цывільныя – гэта тыя, якія не носяць мундзіраў і шабляў. Ага, цывільныя. Фелік усыпаў у рот поўную жменю ягад і задумаўся. Пасля ён нерашуча запытаў. У каралеўскім садзе ёсць вішні? Мацюся вельмі здзівіла гэтае пытанне. Але ён давяраў Феліку і таму прызнаўся, што ёсць і вішні, і грушы, і абяцаў, што будзе праз краты агароджы перадаваць іх Феліку столькі, колькі ён пажадае. Сустракацца часта мы не маем магчымасці, бо нас могуць падпільнаваць. Будзем трымаць сябе так, быццам мы зусім не ведаем адзін аднаго. Будзем пісаць лісты, лісты гэтыя мы будзем класці на агароджу, побач з лістамі могуць ляжаць вішні. Калі гэта тайная карэспандэнцыя будзе пакладзена, ваша каралеўская вялікасць свісне, і я ўсё забяру. А калі ты мне напішаш адказ, свіснеш ты, узрадаваўся Мацюсь. Каралю не свішчуць, запярэчыў Фелік. Я магу пракукаваць зязюлей. Стану воддаль і закукую. Добра, згадзіўся Мацюсь. А калі ты зноў прыйдзеш сюды? Фелік падумаў і сказаў. Я без дазволу прыходзіць сюды не магу. Мой бацька ўзводны, і ў яго вельмі востры зрок. Ён не дазваляе блізка падыходзіць да каралеўскага саду. Некалькі разоў ён папярэджваў мяне. Фелік, глядзі, не надумайся пайсці па вішні ў каралеўскі сад. Помні, калі зловяць цябе там, я шкуру з цябе спушчу. Мацюсь спалохаўся. Ну, а як жа ты цяпер вернешся дадому? Устрывожана запытаў Мацюсь.
Хай ваша каралеўская вялікасць ідзе, а я як-небудзь дам сабе рады. Мацюсь гэтую параду знайшоў слушнай і пакінуў маленнік. Мацюсь і Фэлік дзейнічалі цяпер сумесна, хоць былі аддзелены адзін ад аднаго кратамі агароджы. Мацюсь часта ўздыхаў у прысутнасці доктара, які штотыдзень узважваў і вымяраў яго, каб даведацца, як расце малы кароль і калі ён будзе вялікі. Мацюсь скардзіўся на сваю самотнасць і аднойчы нават сказаў ваеннаму міністру, што вельмі хацеў бы вучыцца вайсковай справе. Можа, спадар-міністр ведае якога-небудзь узводнага, які б вучыў мяне гэтай справе? Я цалкам ухваляю імкненне вашай каралеўскай вялікасці авалодаць вайсковай справай. Толькі чаму ж настаўнікам павінен быць узводны? Можа, нават быць сын узводнага? Мацюсь уздыхнуў. Ён добра ведаў, што адкажа яму міністр. Жаданне вашай каралеўскай вялікасці я пастаўлю на найбліжэйшым паседжанні Савета міністраў. Нічога з гэтага не будзе. Прыйшлюць мне, напэўна, якога-небудзь старога генерала, падумаў Мацюсь. Здарылася, аднак, інакш. На найбліжэйшым паседжанні Савета міністраў абмяркоўвалася толькі адно пытанне. Каралю Мацюсю абвясцілі вайну аж 3 дзяржавы. Вайна. Мацюсь чакаў да вечара. Чакаў назаўтра да абеду і дарэмна. Аб вайне яму паведаміў Фэлік. На ўсе папярэднія свае лісты Фэлік кукаваў толькі 3 разы. А гэтым разам закукаваў ледзь не 100 разоў. Мацюсь зразумеў, што ў сваім лісце Фэлік на гэты раз паведамляе яму нешта незвычайнае. Праўда, ён зусім не чакаў, што яно будзе такім незвычайным. Вайны ўжо даўно не было, бо Стэфан Разумны умеў так жыць са сваімі суседзямі, што хоць і не вельмі сябраваў з імі, але і адкрытай вайны ім не абвяшчаў. І яны яму таксама не асмельваліся абвяшчаць яе. Усё ясна. Яны ведалі, што Мацюсь малы і недасведчаны, але тым мацней Мацюсь хацеў давесці, што яны памыліліся. Хоць Мацюсь яшчэ і малы, сваю краіну ён абавязкова абараніць здолее. У сваім лісце Фэлік паведамляў: 3 дзяржавы абвясцілі вашай каралеўскай вялікасці вайну. Бацька мой заўсёды казаў, што пры першай вестцы аб вайне нап'ецца ад радасці. Чакаю гэтага, бо мы павінны абавязкова ўбачыцца. І Мацюсь чакаў. Ён думаў, што ў гэты дзень яго паклічуць на надзвычайнае паседжанне Рады міністраў і што цяпер ён, Мацюсь, сапраўдны кароль, будзе кіраваць краінай сам. Паседжанне нейкае ўначы і сапраўды адбылося, але Мацюся на яго не паклікалі. А назаўтра замежны гувернёр, як і заўсёды, займаўся з ім. Мацюсь добра ведаў, што паводле этыкету каралю не выпадае капрызіць, упірацца і злаваць. Тым больш у такі адказны час ён не хацеў чым-небудзь зняважыць свой каралеўскі гонар. Толькі бровы яго былі сурова ссунутыя, і калі ў часе заняткаў ён глянуў у люстра, дык мімаволі падумаў: «Я цяпер выглядаю амаль як Генрых імклівы». Мацюсь чакаў аўдыенцыі. Калі цырымонімайстар абвясціў, што аўдыенцыі не адбудзецца, Мацюсь злосна сказаў: «Я загадваю, каб у тронную залу зараз жа з'явіўся ваенны міністр». Слова «ваенны» Мацюсь прамовіў з такім націскам, што цырымонімайстар адразу зразумеў, што Мацюсь ужо пра ўсё ведае. «Ваенны міністр цяпер на паседжанне. Тады і я пайду на паседжанне», — сказаў Мацюсь і накіраваўся ў залу нарадаў. «Я прашу вашу каралеўскую вялікасць пачакаць хвілінку. Ваша каралеўская вялікасць, злітуйцеся, мне забаронена, я адказваю». І стары заплакаў.
Мацюсю зрабілася шкада старога, які добра ведаў, што можна рабіць каралю, а чаго рабіць нельга. І, магчыма, ён зноў зрабіў бы памылку, паказаўшы старому сваю чуласць, але своечасова спахапіўся і, мацней наморшчыўшы лоб, халодна сказаў: «Чакаю 10 хвілін». Цырымонімайстар выбег. У каралеўскім палацы узнялася паніка. Адкуль Мацюсь даведаўся пра вайну, крычаў устрывожаны міністр унутраных спраў. «Што гэты смаркач надумаў рабіць?» крычаў усхвалявана старэйшы міністр. Аднак міністр юстыцыі заклікаў яго да парадку. «Спадар старэйшы міністр, закон забараняе на афіцыйных нарадах гэтак гаварыць пра караля. У прыватнай гутарцы вы можаце гаварыць усё, што вам хочацца, але нарада наша афіцыйная, і вы можаце толькі думаць, але не гаварыць». «Нарада спыняецца», паспрабаваў бараніцца старэйшы міністр. «Пра то, што нарада спыняецца, вы павінны былі абвясціць загадзя, аднак вы гэтага не зрабілі». Ваенны міністр глянуў на гадзіннік. «Спадарства, кароль нам даў 10 хвілін. 4 ўжо мінулі. Не будзем сварыцца. Я чалавек вайсковы і павінен выканаць загад караля». Бедны старэйшы міністр. Яму і сапраўды было чаго хвалявацца. На стале ляжаў аркуш паперы, на якім было выразна напісана сінім алоўкам: «Добра, хай будзе вайна». Лёгка было прыкідвацца тады адважным, але цяжка было адказваць цяпер за неасцярожна напісаныя словы. Што ён адкажа каралю, калі той запытаецца, чаму ён тады напісаў гэтую запіску? «Засталася хвіліна», — сказаў ваенны міністр. Ён зашпіліў гузік, паправіў ордэны, падкруціў вусы, узяў са стала рэвальвер і праз хвіліну, выцягнуўшыся ў струнку, стаяў перад каралём. «Вайна?» — паціху запытаў Мацюсь. «Так, ваша вялікасць». Кароткае «так» адхіляла ўсе сумненні. Пачынаецца вайна, і вялікая вайна. Хацелі абысціся без Мацюся, а Мацюсь адкрыў гэтую таямніцу. Праз гадзіну прадаўцы газет крычалі на ўвесь голас: «Тэрміновае паведамленне! Крызіс кабінета міністраў!» Гэта азначала, што міністры пасварыліся. Частка 5. Крызіс кабінета міністраў заключаўся ў тым, што старэйшы міністр прыкінуўся абражаным і не хацеў болей быць галоўным міністрам. Міністр шляхоў зносін сказаў, што не можа перавозіць войскі, бо не мае патрэбнай колькасці паравозаў. Міністр асветы сказаў, што калі настаўнікі пойдуць на вайну, вучні яшчэ больш будуць біць шыбы і нішчыць парты, а таму ён пакідае свой пост. О 4 гадзіне была склікана надзвычайная нарада. Кароль Мацюсь, карыстаючыся непарадкам, пабег у каралеўскі сад і прарэзліва свіснуў адзін і другі раз. Але Фэлік не з'явіўся. З кім параіцца ў гэтую цяжкую хвіліну? Мацюсь адчуваў, якая вялікая адказнасць ляжыць цяпер на ім. Што рабіць? Раптам Мацюсь узгадаў, што любую важную справу трэба пачынаць з малітвы. Так некалі вучыла яго добрая мама. Кароль Мацюсь рашучым крокам паглыбіўся ў сад, далей, дзе яго ніхто не мог убачыць, і скіраваў гарачую малітву да Бога. «Я маленькі хлопчык», — маліўся Мацюсь. «Без тваёй, Божа, дапамогі я не дам рады. Гэта па тваёй волі я атрымаў каралеўскую карону, дык дапамажы мне, бо я ў вялікім смутку». Доўга прасіў Мацюсь Бога пра дапамогу, і гарачыя слёзы цяклі па яго твары. Але перад Богам нават каралю не сорамна плакаць. Кароль Мацюсь то маліўся, то плакаў, але ўрэшце заснуў, прытуліўшыся да бярозавага пня.
І прыснілася яму, што бацька сядзіць на троне, а перад ім, выцягнуўшыся ў струнку, стаяць усе міністры. Раптам вялікі гадзіннік троннай залы, які быў накручаны апошні раз 400 гадоў таму назад, зазвінеў, як касцёльны звон. Цырымонімайстар увайшоў у залу, а за ім 20 лёкаяў неслі залатую труну. Тады кароль-бацька сышоў з трона, лёг у гэтую труну, а цырымонімайстар зняў карону з галавы караля-бацькі і надзеў на галаву Мацюсю. Мацюсь хацеў сесці на трон, аж глядзіць, там зноў сядзіць яго бацька, але ўжо без кароны і нейкі дзіўны, нібы цень. І бацька сказаў: «Мацюсь, цырымонімайстар аддаў табе маю карону, а я аддаю табе свой розум». І цень караля узяў у рукі яго галаву, а ў Мацюся аж сэрца затрымцела. Што ж цяпер будзе? У гэтую хвіліну нехта штурхнуў Мацюся, і ён прачнуўся. «Ваша каралеўская вялікасць, хутка 4 гадзіны». І так, як і снілася яму, цырымонімайстар падаў Мацюсю карону. І роўна ў 4 Мацюсь зазваніў званок і сказаў: «Спадарства, нарада пачынаецца». «Прашу слова», прамовіў старэйшы міністр. І пачаў доўгую прамову пра тое, што далей працаваць не можа, што яму вельмі непрыемна пакідаць караля ў такі цяжкі час, але хвароба прымушае яго зрабіць гэта. Тое самае сказалі яшчэ 4 міністры. Мацюсь не спалохаўся, толькі сказаў: «Усё гэта вельмі добра, але цяпер вайна, а таму няма часу на хваробы і стому. Вы, спадар старэйшы міністр, ведаеце ўсе справы і таму павінны застацца. Як выйграем вайну, тады і пагаворым. Спадарства, мы павінны бараніць сваю айчыну, свой гонар». «Ваша каралеўская вялікасць згодны ваяваць з 3 дзяржавамі?» запытаў ваенны міністр. «А вы хочаце, спадар міністр, каб я прасіў іх міру? Я, праўнук Юліяна пераможцы!» Міністрам спадабалася гэтая прамова. Старэйшы міністр быў рады, што кароль просіць яго застацца. Нарада цягнулася доўга, а калі была скончана, хлапчукі на вуліцах крычалі: «Надзвычайнае паведамленне! Крызіс ліквідаваны!» Гэта азначала, што міністры памірыліся. Мацюсь быў крыху здзіўлены, што на нарадзе нічога не гаварылася пра тое, што ён, Мацюсь, будзе выступаць перад народам, што будзе ехаць на белым кані на чале адважнага войска. Гаварылі пра чыгунку, пра грошы, сухары, боты для войска, пра сена, авёс, валоў і свіней, нібы гутарка ішла не пра вайну, а пра нешта зусім іншае. Мацюсь чуў шмат пра даўнія войны, але зусім не ведаў вайны сучаснай. Ён павінен быў неўзабаве яе спазнаць, павінен быў зразумець, навошта патрэбныя гэтыя сухары і боты, і што агульнага яны маюць з вайной. Мацюсь яшчэ больш быў здзіўлены, калі назаўтра ў вызначаны час да яго з'явіўся замежны гувернёр, каб распачаць заняткі. Аднак не прайшло і паловы ўрока, як Мацюся паклікалі ў тронную залу. «Ад'язджаюць амбасадары тых дзяржаў, якія абвясцілі нам вайну». «А куды яны едуць?» «Да сябе». «А навошта яны прыйшлі?» «Развітацца з вашай каралеўскай вялікасцю». «Мне трэба пакрыўдзіцца?» запытаў ён паціху, каб не пачулі лёкаі, якія маглі страціць да яго павагу. «Не, ваша вялікасць павінны ветліва развітацца з імі. Ды яны гэта самі зробяць». Амбасадары не былі звязаныя, на нагах і руках у іх не было ланцугоў. «Мы прыйшлі развітацца з вашай каралеўскай вялікасцю. Нам вельмі непрыемна, што пачынаецца вайна. Мы рабілі ўсё, каб не дайшло да яе.
На жаль, гэта нам не ўдалося. Мы вымушаны вярнуць вашай каралеўскай вялікасці атрыманыя ордэны, таму што не выпадае нам насіць ордэны той дзяржавы, з якой нашы ўрады вядуць вайну. Цырымонімайстар узяў іх ордэны. Дзякуем вашай каралеўскай вялікасці за гасціннасць у цудоўнай сталіцы, пра якую мы захаваем самыя прыемныя ўспаміны. Мы упэўнены, што гэтае маленькае непаразуменне хутка скончыцца, і даўняе шчырае сяброўства зноў аб'яднае нашы ўрады. Мацюсь устаў і спакойна сказаў: «Скажыце вашым урадам, што я вельмі рады, што пачынаецца вайна. Пастараюся як мага хутчэй перамагчы вас, а ўмовы міру пастаўлю самыя лагодныя. Так рабілі мае продкі». Адзін з амбасадараў ледзь прыкметна усміхнуўся. Амбасадары пакланіліся, і цырымонімайстар, тройчы стукнуўшы аб падлогу срэбным жазлом, сказаў: «Аўдыенцыя скончана». Прамова караля Мацюся была паўторана ўсімі газетамі і выклікала захапленне. Перад палацам караля сабраўся вялікі натоўп, прывітанням не было канца. Так мінула 3 дні. Кароль Мацюсь дарэмна чакаў, калі яго нарэшце паклічуць. Вельмі засмучаны ішоў Мацюсь па садзе, калі раптам пачуў знаёмы пароль зязюлі. Праз хвіліну ў яго руцэ быў ліст ад Фэліка. «Еду на фронт. Бацька напіўся, як і абяцаў, але замест таго, каб легчы спаць, пачаў збірацца ў дарогу. Ён не знайшоў манеркі, сцізорыка і пояса для патронаў. Падумаў, што ўсё гэта ўзяў я і моцна адлупцаваў мяне. Сёння або заўтра ўночы я ўцяку з дома. Быў на чыгунцы. Салдаты абяцалі мяне ўзяць з сабой. Калі ваша каралеўская вялікасць захоча даць мне якое-небудзь даручэнне, чакаю о 7 гадзіне. Добра было б прыхапіць з сабой у дарогу каўбасы, лепш сушанай, пляшку гарэлкі і крыху тытуню». Непрыемна, калі кароль мусіць цішком, нібы злодзей, пакідаць палац. А яшчэ горш, калі перад гэтым падарожжам трэба зрабіць яшчэ патаемны паход у сталовую, дзе адразу знікае бутэлька каньяку, банка ікры і вялікі кавалак ласося. «Вайна», — думаў Мацюсь, «а на вайне дазволена нават забіваць». Мацюсь быў вельмі сумны, а Фэлік ззяў ад шчасця. «Каньяк яшчэ лепшы за гарэлку. Дарма, што няма тытуню. Я насушыў сабе лісця, а пасля буду атрымліваць салдацкую порцыю. Не загінем. Шкада толькі, што галоўнакамандуючы ёлуб». «Як гэта ёлуб? Хто такі?» Мацюсь пачырванеў ад абурэння. Зноў яго шукалі міністры. Выходзіць, што войскі ўжо тыдзень як у дарозе, што адбыліся ўжо 2 не вельмі ўдалыя бітвы, а на чале войска стаіць стары генерал, якога нават бацька Фэліка, праўда п'яны, называе ёлупам. А Мацюсь паедзе на фронт, магчыма, усяго 1 раз, ды і то ў такое месца, дзе яму нічога не будзе пагражаць. Як жа гэта? Выходзіць, што я не буду бараніць свой народ, а народ будзе мяне бараніць. А дзе ж мой каралеўскі гонар? І што пра мяне падумае Ірэнка? Выходзіць, што кароль Мацюсь існуе толькі для таго, каб вучыць граматыку і дарыць дзяўчаткам лялькі. Фэлік даядаў 5-ю жменю малінаў, але Мацюсь раптам схапіў яго за плячо і сказаў: «Фэлік!» «Слухаю, ваша каралеўская вялікасць!» «Фэлік, тое, што я зараз табе скажу, вялікая таямніца. Помні, каб ты не выдаў мяне». «Слухаю, ваша каралеўская вялікасць. Сёння ўночы я ўцякаю з табой на фронт». «Слухаю, ваша каралеўская вялікасць». «І кажы мне ты». «Слухаю, ваша каралеўская вялікасць. Я ўжо не кароль. Ну як бы мне сябе назваць? Я Томек Палюх. Ты для мяне Фэлік, а я для цябе Томек». «Слухаю,
сказаў Фелік, глытаючы кавалак ласося. Вырашана. Сёння ўночы а 2 гадзіне Мацюсь будзе ля агароджы. Ведаеш, Томак, калі нас будзе 2, дык і харчу павінна быць больш. Добра, адказаў неахвотна Мацюсь. Ён лічыў, што ў гэтую адказную хвіліну не выпадае думаць аб ежы. Частка 6. Томек, ты тут? Тут. Гэта ты, Фелік? Я. Цёмна ліха на яго. Яшчэ дзе-небудзь напорамся на варту. Нялёгка было Мацюсю ўзлезці на дрэва, з дрэва на агароджу, а з агароджы саскочыць на зямлю. Кароль, а нязграбна нібы тая баба. Прабурчаў сам сабе Фелік, калі Мацюсь з невялікай вышыні зваліўся на зямлю і здалёк пачулася пытанне вартавога: «Хто там?» «Не адказвай», прашаптаў Фелік. Мацюсь, падаючы на зямлю, абдзёр сабе руку. Гэта было першае раненне, атрыманае на вайне. Кратком яны прашмыгнулі на той бок дарогі ў яр, а там, паўзучы на жываце пад самым носам у варты, дабраліся да таполевай алеі, якая вяла да казармаў. Казармы абышлі з правага боку, арыентуючыся па святле вялікай лямпы казарменай турмы. Пасля перайшлі масток і дарогай выйшлі проста на цэнтральны ваенны вакзал. Мацюся не дзівіла тое, з якім веданнем справы Фелік вёў яго ў свой атрад. Ён лічыў, што ўсе хлопчыкі не каралі такія, як Фелік. Аднак Фелік быў выключэннем нават сярод вельмі адважных. У мітусні, калі кожную гадзіну новы цягнік прывозіў войска, калі атрады ўвесь час мянялі месца, заблудзіць было зусім лёгка. Частка лагера была асветленая вялікімі пражэктарамі, а частка патанула ў цемры. У дадатак да ўсяго пайшоў дождж, а паколькі трава была вытаптана, ногі пачалі вязнуць у ліпкай гразі. Мацюсь баяўся адстаць ад Феліка. Ён задыхаўся, бо Фелік ішоў вельмі хутка, штурхаючы салдат, якія ў сваю чаргу штурхалі яго. «Ты не ўзяў паліто?» «Не, паліто маё вісіць у каралеўскай гардыробнай». «І заплечніка не ўзяў? Ну, ведаеш, каб так ісці на вайну, трэба быць раззявай», вырвалася ў Феліка. «Або героем», адказаў пакрыўджаны Мацюсь. Фелік прыкусіў язык. Ён забыў, што Мацюсь усё ж кароль. Фелік, хоць і паспытаў бацькавых кулакоў, але затое ў яго ёсць манерка, сцізорык, пояс, без якога ніводзін разумны салдат на вайну не ідзе. А Мацюсь, о гора, у лакаваных туфлях і пры зялёным гальштуку. «Фелік! Фелік!» пачулася раптам. Да іх спяшаўся рослы хлопец, таксама добраахвотнік, але ўжо ў шынялі, як сапраўдны салдат. «Я чакаў цябе. Нашы ўжо на вакзале. Праз гадзіну мы пагружаемся, хутчэй». «А гэта што за лялька з табой?» запытаў хлапец, паказваючы на Мацюся. «Ведаеш, я пасля табе скажу. Гэта доўгая гісторыя. Я вымушаны ўзяць яго». «Калі б не я, цябе і самога не ўзялі б, а ты яшчэ прывёў гэтага шчанюка». «Не лайся», злосна адказаў Фелік. «Дзякуючы яму, у мяне поўная пляшка каньяку», дадаў ён паціху, каб не пачуў Мацюсь. Доўга ішлі моўчкі 3 добраахвотнікі. Самы старэйшы злаваў, што Фелік яго не паслухаў. Фелік засмучаны, што трапіў у гэтую недарэчную гісторыю. А Мацюсь пакрыўджаны, так смяротна пакрыўджаны, што калі б не трэба было маўчаць, адказаў бы гэтаму нахабніку так, як павінны адказваць каралі. «Слухай, Фелік», спыніўся раптам праважаты, «калі ты не аддасі мне каньяк, ідзі туды сам. Я табе выстараўся месца, ты абяцаў быць паслухмяным. Што ж будзе далей, калі ўжо цяпер ты пачынаеш упарціцца?» Пачалася сварка,
І, магчыма, дайшло б да бойкі, калі б раптам паблізу не ўзарвалася скрыня з ракетамі. Пачалася паніка, пачуўся стогн. Праз хвіліну іх праважаты ўжо ляжаў у лужыне крыві. Фэлік і Мацюсь разгубіліся. «Чаму тут блытаюцца пад нагамі дзеці? Што гэта за парадкі?» – прабурчаў нейкі чалавек, відаць, доктар, адпіхваючы іх у бок. «Мабыць, я ўгадаў, добраахвотнік. Сядзеў бы ў хаце ды суслу ссаў смаркач», – мармытаў ён, разразаючы калышыну параненага. «Томек, бяжым!» – усклікнуў раптам Фэлік, заўважыўшы двух вайсковых паліцыянтаў, што ішлі да насілак, на якія санітары збіраліся пакласці няшчаснага добраахвотніка. Яны схаваліся ў ценю палаткі. Праз хвіліну месца, дзе ляжаў паранены, апусцела, застаўся толькі бот і шынель, які кінулі санітары, кладучы на насілкі параненага, ды кроў, змешаная з граззю. «Шынель спатрэбіцца», – сказаў Фэлік. «Аддам, калі ачуняе», – дадаў ён, апраўдваючыся. У атрадзе, калі яны праціснуліся на перон, ішла пераклічка. Фэлік расказаў пра здарэнне з добраахвотнікам і нясмела адрэкамендаваў Мацюся. «Што ён скажа?» – непакоіўся Мацюсь. «Паручнік выкіне яго з вагона на першай станцыі. Калі пра цябе казалі, дык ён таксама крывіўся. Гэй, ваяка, колькі табе гадоў? Калі хоча, хай сабе лезе ў вагон, але паручнік выкіне і нам яшчэ пападзе». «Калі паручнік выкіне з вагона, я пайду пехатой!» – з абурэннем усклікнуў Мацюсь. Яго душылі слёзы. Як жа гэта ён, кароль, якому належыць пакідаць сваю сталіцу, едучы на белым кані на чале войска, уцякае крадком нібы злодзей, каб выканаць свой святы абавязак перад краінай і народам, ды яшчэ терпіць столькі знявагі. Ад каньяку і ласося твары салдат хутка сталі лагоднымі. «Каралеўскі каньяк, каралеўскі ласось!» – хвалілі яны. Не без радасці назіраў Мацюсь, як салдаты пілі каньяк яго гувернёра. «А ну, малы, вазьмі і ты чарку, паглядзім, ці ўмееш ваяваць». Нарэшце Мацюсь п'е тое, што пілі каралі. «Далоў рыбіны тлушч!» – усклікнуў ён. «Гэта нейкі рэвалюцыянер!» – не дачуўшы добра, што сказаў Мацюсь, усклікнуў малады капрал. «Табе не падабаецца ўрад? Ці не караля Мацюся ты лічыш тыранам? Асцярожней, сынок, за адно такое далоў можна атрымаць кулю туды, куды не трэба». «Кароль Мацюсь не тыран!» – запярэчыў Мацюсь. «Ён яшчэ малы. Невядома, якім будзе, калі вырасце». Мацюсь хацеў яшчэ нешта сказаць, але Фэлік перавёў гаворку на іншую тэму. «Ідзём гэта мы ўтрох, а тут як грукне, я думаў, бомба з самалёта, а гэта толькі скрыня з ракетамі, пасля зоркі пасыпаліся з неба. А на ліха патрэбны ім ракеты, каб асвятляць дарогу. А там побач стаіць цяжкая артылерыя, коні спалохаліся і на нас, мы абодва ў бок, а той не паспеў. І вельмі яго параніла, крыві было шмат. Яго адразу забралі». «Вось яна, вайна», – уздыхнуў нехта. У гэтую хвіліну, пыхкаючы, падышоў цягнік. Шум, беганіна, мітусня, Мацюся і Фэліка салдаты кінулі ў вагон нібытыя пакункі. Нейкія вагоны павінны былі прычапіць або адчапіць, цягнік рушыў, нешта грукнула, машыніст зноў даў задні ход. Нехта ўвайшоў у вагон з ліхтарыкам, пачаў выклікаць па прозвішчах. Мацюсь усё гэта нібы і чуў, але вочы яго зліпаліся. Калі цягнік нарэшце пайшоў, Мацюсь не чуў. Калі ён прачнуўся, роўны стук колаў сведчыў пра тое, што цягнік ужо ішоў поўным ходам. «Еду», – падумаў кароль Мацюсь і зноў заснуў. Частка 7.
Цягнік складаўся з 30 таварных вагонаў, у якіх ехалі салдаты, некалькіх адкрытых платформаў з вазамі і кулямётамі і аднаго пасажырскага вагона для афіцэраў. Калі Мацюсь прачнуўся, у яго крыху балелі выцятая нага і спіна. Рукі былі брудныя і ліпкія, цела страшэнна свярбела. «Уставайце, ракі, а то суп астыне!» Непрызвычаены да салдацкай ежы, Мацюсь ледзь праглынуў некалькі лыжак. «Еш, братка, бо нічога іншага не дадуць», — угаворваў яго Фэлік, але дарэмна. Галава баліць. «Слухай, Томек, глядзі, не захварэй», — прашаптаў занепакоены Фэлік. «На вайне можна быць параненым, але не хворым». Фэлік таксама пачаў раптам чухацца. «Стары меў рацыю», — сказаў ён. «Ужо кусаюць гады. А цябе не кусаюць?» «Хто?» — запытаў Мацюсь. «Хто?» «Блохі. А можа, хто горшы. Стары мне казаў, што на вайне менш дакучаюць кулі, чым гэтыя жывёліны». Але доўга думаць над гэтым не было часу, таму што капрал раптам закрычаў: «Хавайцеся! Паручнік ідзе!» Іх запіхнулі ў кут вагона. Калі пасля праверылі іх вопратку, дык аказалася, што абодвум ім сяго таго не хапае. Але ў вагоне быў адзін салдат-кравец, які вельмі любіў сваю справу. І ён з ахвотай згадзіўся пашыць для добраахвотнікаў салдацкую форму. Горш было з ботамі. «Слухайце, хлопчыкі, вы ўсур'ёз рашылі ваяваць? Паходы будуць вельмі цяжкія. Боты для салдата — гэта першая рэч пасля ружжа. Пакуль ногі здаровыя, ты ваяка, а як нацёр іх — калека, канец справе і ўсё». Так, гутарачы пра тое-сёе, яны паволі ехалі. Прыпынкі былі доўгія. То іх затрымлівалі на станцыях, то ставілі на запасныя пуці, каб прапусціць больш важныя цягнікі, то зноў вярталі на станцыі, якія ўжо праехалі, то спынялі за пару вёрст ад станцыі, бо путь быў заняты. «Ведаеце, чаму мы так доўга стаім?» Прыйшоў з навіной вясёлы рухавы салдат, які ўвесь час недзе круціўся і вяртаўся заўсёды з навінамі. «Чаму? Мабыць, вораг узарваў мост ці разабраў рэйкі?» «Не, нашы добра вартуюць масты». «А можа, не хапіла вугалю? Чыгунка не прадбачыла, што трэба мець запас для столькіх цягнікоў? Можа, які-небудзь шпіён пашкодзіў паравоз? І не таму. Усе цягнікі затрыманы таму, што будзе праходзіць каралеўскі цягнік. А хто ж ліха на яго будзе ў ім ехаць? Няўжо кароль Мацюсь? Вельмі ён патрэбны. Патрэбны ці не патрэбны, а ён кароль і ўсё тут. Каралі цяпер на вайну не едуць». «Іншыя, магчыма, і не едуць, а Мацюсь можа паехаць», — абазваўся раптам Мацюсь, хоць Фэлік цягнуў яго за шынель. «Усе каралі аднолькавыя. Некалі, магчыма, былі іншыя. Што мы ведаем, якія былі раней? Можа, раней яны таксама ляжалі пад пярынай. Ну, скажыце, колькі каралёў забілі на вайне, а колькі салдат? Дык кароль жа адзін, а салдат шмат. А ты хацеў, каб каралёў было больш? З адным клопату хапае». Мацюсь не верыў сваім вушам. Яшчэ учора ён верыў у палымяную любоў людзей, а цяпер бачыць, што калі б ён адкрыў ім, хто ён такі, гэта не выклікала б ніякага захаплення. Дзіўна, войска ідзе біцца за караля, якога не любіць. «Едзем!» — усклікнуў нехта. І сапраўды цягнік крануўся. Неяк дзіўна выходзіла. Кожны раз, калі хто-небудзь казаў, што цягнік будзе стаяць доўга, ён раптам кранаўся. Салдаты ўскоквалі на бягу ў вагоны, і ні адзін, замарудзіўшы, адставаў у дарозе. «Вучаць нас, каб не былі разявамі», — заўважыў нехта з салдат. Прыехалі на вялікую станцыю. Аказалася, што будзе праязджаць нейкая важная асоба.
Сцягі, ганаровая варта, нейкія дамы ў белым убранні і двое дзяцей з вялікімі букетамі. Каралеўскім цягніком едзе на фронт сам ваенны міністр. Зноў паставілі цягнік на суседні путь, дзе стаялі ўсю мінулую ноч, якую Мацюсь праспаў моцным сном. Галодны, стомлены і сумны спаў Мацюсь, і нічога яму не снілася. З самага рання чысцілі і мылі вагоны. Паручнік бегаў і сам назіраў за працай. «Трэба вас схаваць, хлопчыкі, а то будзе дрэнна», — сказаў капрал. І Фэліка з Мацюсём завялі ў хацінку стрэлачніка. Добрая жонка стрэлачніка занялася ваякамі. Яна была цікаўная і спадзявалася пра сёе-тое даведацца ад малых. «Ой, дзеці, дзеці», — уздыхала яна. «І навошта гэта вам патрэбна вайна? Хіба не лепш хадзіць у школу? Дзе вы былі і куды едзеце?» «Паважаная спадарыня-гаспадыня», — нахмурыўшыся, адказаў Фэлік. «Бацька наш узводны. Ён так нам сказаў, ад'язджаючы. У добрага салдата ногі для паходаў, рукі для карабіна, вочы для таго, каб бачыць, вушы, каб слухаць, а язык для таго, каб трымаць яго за зубамі, пакуль іх не адчыніць лыжка з салдацкім супам. Салдат адным карабінам абараняе адну галаву, а адным дурным языком можа загубіць не толькі сваю галаву, а цэлы атрад. Адкуль і куды мы едзем, гэта ваенная тайна. Нічога мы не ведаем і нічога не скажам». Добрая жанчына аж рот разявіла. І ад вялікай павагі яна не толькі напаіла іх гарбатай, але і каўбасы дала. «Каралеўскі цягнік! Каралеўскі цягнік!» — пачуўся вокліч. Фэлік з Мацюсём узлезлі на лесвіцу, што стаяла на двары стрэлачніка, і пачалі глядзець. Едзе. Прыгожы пасажырскі цягнік з вялікімі вокнамі уязджаў на станцыю. Аркестр зайграў гімн. У акне Мацюсь убачыў добра знаёмага яму міністра. Вочы міністра сустрэліся на хвіліну з вачыма Мацюся. Мацюсь нахіліў галаву, каб міністр не пазнаў яго. Але міністр не мог пазнаць Мацюся. Па-першае, таму, што галава яго была занятая вельмі важнымі справамі, а па-другое, таму, што старэйшы міністр хаваў у таямніцы знікнення караля Мацюся, пра што гутарка будзе ісці крыху пазней. У ваеннага міністра было пра што думаць. Лёгка сказаць: «Ідзі і ваюй, калі на цябе нападаюць аж 3 дзяржавы, 3 каралі, калі ён паб'е аднаго або 2, а трэці яго адолее». Салдат, магчыма, і хапіла б, але няма дастаткова ні карабінаў, ні гармат, ні вопраткі. І міністр вырашыў напасці знянацку на першага ворага, забраць усё, што ён падрыхтаваў для вайны, і тады ўжо узяцца за другога. Непрыемна было Мацюсю, калі ён глядзеў, як войска вітала міністра, як людзі падносілі яму кветкі і іграў аркестр. «Усё гэта належыць мне», — думаў Мацюсь. Але Мацюсь быў хлопчык справядлівы, а таму адразу спахапіўся. Так, лёгка хадзіць і салютаваць, слухаць музыку і трымаць кветкі. Але скажы мне, Мацюсь, ці ведаў бы ты, куды трэба паслаць войска, калі яшчэ не ведаеш добрай геаграфіі? Ну што ты ведаеш? Ведаеш некалькі рэкаў, гор і астравоў, ведаеш, што зямля круглая і круціцца вакол сваёй восі, але ваенны міністр павінен ведаць усе крэпасці, усе дарогі, павінен ведаць кожную сцежку ў лесе. А хіба Мацюсь ведае свае лясы і балоты? Калі сядзеў у сталіцы, ён ведаў толькі свой каралеўскі парк. І толькі цяпер убачыць усю сваю дзяржаву. Салдаты мелі рацыю, калі смяяліся з Мацюся. Мацюсь яшчэ вельмі малы і мала вучоны кароль. Можа, і дрэнна, што так раптоўна выбухнула вайна. Каб яна пачалася гады праз 2 або хаця б праз год. Частка 8.
Цяпер мы павінны расказаць вам, што адбывалася ў каралеўскім палацы, калі знік Мацюсь. Увайшоў раніцай у спальню старэйшы лёкай і не паверыў сваім вачам. Акно расчынена, пасцель раскідана, і Мацюся няма. Цырымонімайстар паведаміў пра гэта па тэлефоне старэйшаму міністру. Не прайшло і 10 хвілін, як прымчаліся 3 аўтамабілі старэйшага міністра, міністра ўнутраных спраў, прэфекта паліцыі. Караля скралі! Яно й зразумела. Ворагу было вельмі важна ўкрасці караля. Войска даведаецца, што караля няма, не захоча біцца, і вораг захопіць сталіцу без бою. Хто ведае, што караля няма? Ніхто не ведае. Гэта добра. Мы павінны толькі ведаць, жывы Мацюсь ці забіты. Спадар прэфект паліцыі, прашу вас высветліць гэта. Праз гадзіну чакаю адказу. У каралеўскім парку было возера. Можа, Мацюся ўтапілі? З міністэрства марскога флоту прывезлі вопратку вадалаза. Прэфект паліцыі надзеў яе і спусціўся на дно возера. Але Мацюся ён так і не знайшоў. У палац выклікалі доктара і міністра гандлю. Усё рабілася ў строгім сакрэце. Трэба ж было нешта сказаць, бо слугі разумелі, што здарылася нешта важнае, калі міністры самай раніцы бегаюць як шалёныя. Вырашылі сказаць, што Мацюсь хворы, і доктар прыпісаў яму на снеданне ракаў, таму прэфект паліцыі лазіў у возера. Замежнаму гувернёру сказалі, што заняткаў не будзе, бо Мацюсь ляжыць у ложку. Прысутнасць доктара пераканала ўсіх, што гэта менавіта так. Ну, добра. Сёння мы можам быць спакойныя, сказаў міністр унутраных спраў, але што мы будзем рабіць заўтра? Я, старэйшы міністр, і галава ў мяне на плячах не для парада. Зараз вы ў гэтым пераканаецеся. Прыехаў міністр гандлю. Вы памятаеце тую ляльку, якую Мацюсь загадаў купіць для маленькай Ірэнкі? Дык едьце зараз жа да таго фабрыканта і скажыце, каб заўтра паводле фатаграфіі Мацюся была зроблена такая лялька, каб ніхто не сумняваўся, што гэта жывы Мацюсь. Калі пастаўшчык каралеўскага палаца пачуў, што сам міністр гандлю чакае яго ў кабінеце, ён аж далоні пачаў паціраць. Заказ яму быў вельмі патрэбны, бо з пачаткам вайны ўсе бацькі і дзядзькі пайшлі на фронт, і было не да лялек. Спадар-фабрыкант, тэрміновы заказ. Лялька павінна быць гатова заўтра. Гэта будзе цяжка. Амаль усе мои рабочыя пайшлі на вайну, засталіся толькі работніцы і хворыя. А да таго ж яшчэ я завалены працай. Амаль кожны бацька, адыходзячы на вайну, купляе дзецям лялькі, каб яны не плакалі, не сумавалі і слухаліся старэйшых. Фабрыкант хлусіў. Ніякіх заказаў яго не было. А сказаў ён гэта таму, каб злупіць за ляльку як мага даражэй. Ведаеце, кароль павінен часта паказвацца. Яму давядзецца ездзіць у калясцы па горадзе, каб не думалі, што ён баіцца вайны і хаваецца. А навошта дзіця ўвесь час вазіць па горадзе? Можа пайсці дождж, і ён застудзіцца або яшчэ што здарыцца. Фабрыкант быў не такі дурны, каб не здагадацца, што гавораць яму няпраўду, што ў гэтым ёсць нейкая таямніца. Дык неабходна заўтра? Заўтра. А 9 раніцы. Фабрыкант узяў пяро і пачаў вылічваць. Лічыў, доўга лічыў. Спадар міністр, калі б не вайна, я разумею, што зараз вялікія выдаткі на армію і гарматы. Калі б не вайна, вы заплацілі б у 2 разы больш. Хай будзе так, але гэта ўжо апошняя цана. І ён назваў такую суму, што міністр аж застагнаў. Гэта ж рабунак! Спадар міністр, вы зневажаеце народную прамысловасць. Міністр гандлю пазваніў па тэлефоне старэйшаму міністру, бо сам не наважваўся заплаціць столькі грошай. Але баючыся, каб хто-небудзь не падслухаў іх размову, замест лялька ён сказаў гармата. Спадар міністр, вельмі шмат просяць за гэтую гармату.
Старэйшы міністр здагадаўся, пра што ідзе гутарка, і сказаў: «Не скупіцеся, толькі скажыце, каб яна, калі пацягнеш за шнурок, аддавала чэсць». Тэлефаністка была вельмі здзіўлена. Што гэта за гармата, якая павінна аддаваць чэсць? Фабрыкант пачаў спрачацца. Яму прыйдзецца далажыць сваіх грошай. Хай звернуцца да каралеўскага механіка або майстра гадзіннікаў. Ён салідны прамысловец, а не фокуснік. Ну а ўрэшце, ён згодзены на гэта, але не спусціць ніводнага граша. Узмакрэлы і галодны вяртаўся міністр гандлю дадому. Узмакрэлы і галодны вярнуўся прэфект паліцыі ў палац. «Я ўжо ведаю, хто ўкраў Мацюся. Я ўсё як след агледзеў». Было відаць так. Калі Мацюсь спаў, яму накінулі на галаву мех і панеслі ў каралеўскі сад, туды, дзе растуць маліны. У малінніку ёсць пратаптанае месца. Там Мацюсь самлеў. Каб ён апрытомніў, яму далі малінаў і вішань. Там знойдзена 6 костачак ад вішань. Калі Мацюся пераносілі цераз агароджу, ён мусіў абараняцца, і таму на кары дрэва ёсць сляды блакітнай крыві. Каб увесці ўзман пагоню, яго пасадзілі на карову. Прэфект сам бачыў сляды каровіных ног. Пасля дарога вядзе ў лес, дзе знайшлі мех, а пасля, напэўна, дзе-небудзь схавалі жывога Мацюся, а дзе прэфект не ведае, таму што ў яго было мала часу і яшчэ таму, што ён не мог пра гэта нікога запытаць, каб не выдаць таямніцу. А вось костачкі ад вішань і мех. Старэйшы міністр паклаў мех і костачкі ў шуфляду, зачыніў яе на замок і паставіў чырвоную сургучную пячатку, а зверху напісаў на лацінскай мове «Корпус делікці» – рэчавы доказ злачынства. Бо так ужо прынята. Калі хто-небудзь чаго-небудзь не ведае і не хоча, каб ведалі іншыя, ён піша лацінай. На ўсіх вуліцах вывесілі аб'явы, што жыхары сталіцы могуць спакойна працаваць, бо кароль Мацюсь штодзень у адкрытай машыне будзе выязджаць на прагулку. Частка 9. План ваеннага міністра быў вельмі ўдалы. Ворагі лічылі, што войскі Мацюся пойдуць адразу на ўсіх 3. А ён тым часам сабраў салдат у адно месца, з усёй сілай ударыў на аднаго і разбіў яго. Ён узяў вялікія трафеі і раздаў карабіны, боты, заплечнікі сваім салдатам. Мацюсь прыбыў на фронт якраз тады, калі дзялілі гэтыя трафеі. «А гэта што за ваякі?» – здзівіўся галоўны інтэндант войска, чалавек, які выдае адзенне і ежу. «Мы такія самыя ваякі, як і ўсе», – сказаў Фелік, «толькі крыху меншыя». Кожны выбраў сабе пару ботаў, рэвальвер, карабін і заплечнік. І Фелік нават пашкадаваў, што ўзяў у бацькі рэмень і сцізорык і зусім дарэмна атрымаў лупцоўку. Але хто можа прадбачыць, якія нечаканасці прыносіць вайна? Нездарма казалі, што галоўнакамандуючы быў не вельмі разумны. Замест таго, каб узяць трафеі, адысці і акапацца на месцы, ён пайшоў наперад. Забраў нейкія 5 ці 6 гарадоў, зусім яму непатрэбныя, і толькі тады загадаў капаць акопы. Але было ўжо запозна, бо на дапамогу разбітаму ворагу ішлі 2 іншыя. Так казалі пазней, але атрад Мацюся нічога не ведаў, бо на вайне ўсё трымаюць у таямніцы. Прыйшоў загад ісці туды і туды, прыйшоў загад рабіць тое і тое, ідзі і рабі, ні пра што не пытай і не разважай. Калі ўвайшлі ў захоплены ў ворага горад, Мацюсю ўсё вельмі падабалася. З нецярплівасцю Мацюсь чакаў першага бою, бо за гэты час ён бачыў і чуў шмат цікавых рэчаў, толькі не бачыў яшчэ сапраўднай вайны. Як шкада, што яны спазніліся. У горадзе стаялі толькі адну ноч, а на другі дзень рушылі далей. Спыніцца і капаць!
А тут прыходзіць загад за загадам, каб спяшаліся, бо вораг набліжаецца. Ужо чуваць здалёк гарматныя стрэлы. Аднойчы прымчаўся на аўтамабілі палкоўнік сапёраў. Пачаў крычаць, размахваць кулакамі і пагражаць, што расстраляе тых, хто дрэнна капае. «Заўтра будзе бой, а яны тут корпаюцца. А гэтыя два, што тут робяць?» — закрычаў ён злосна. «Што гэта за валігара і вырві дуб?» І ўвесь гнеў палкоўніка мог бы зваліцца на двух добраахвотнікаў, калі б на іх шчасце над галовамі не загуў варожы самалёт. Палкоўнік паглядзеў у бінокль на неба, хуценька павярнуўся, сеў у аўтамашыну і ўцёк. А тут бух-бух-бух, адна за адной упалі 3 бомбы. Праўда, нікога не параніла, але ўсе схаваліся ў акопы, бо так было бяспечней. Гэтыя 3 бомбы шмат чаму навучылі Мацюся. Ён ужо не дзьмуўся і не бунтаваў, а моўчкі ўзяў рыдлёўку і працаваў датуль, пакуль яго натруджаныя рукі самі не апусціліся, і ён, нібы тая калода, не зваліўся, падкошаны цяжкім сном на самае дно акопа. А на досвідку пачалася першая атака ворага. Паказаліся 4 варожыя коннікі. Гэта былі разведчыкі, якія шукалі іх, каб папярэдзіць свае войскі пра тое, дзе знаходзіцца вораг. «Зараз будзе бітва!» — крычаў паручнік. «Ляжаць у акопах, толькі выставіць карабіны і чакаць!» І сапраўды, неўзабаве паказалася варожае войска. Пачалі страляць з абодвух бакоў. Але атрад Мацюся сядзеў у акопах, а тыя ішлі праз адкрытае поле. Кулі ворага праляталі над акопамі, над галовамі салдат, чуўся толькі іх свіст і гудзенне, а тых касілі кулі. Частка 10. Цяпер Мацюсь зразумеў, што недарма злаваў учора палкоўнік сапёраў, а яшчэ зразумеў ён і тое, што на вайне кожны загад павінен выконвацца хутка і без лішняй балбатні. Наперад дык наперад, назад дык назад, капаць дык капаць. Бітва цягнулася ўвесь дзень. Нарэшце вораг зразумеў, што не дасць рады, бо толькі губляе людзей, а дайсці да мэты не можа, перашкаджае калючы дрот. Ён адышоў і пачаў таксама акопвацца. Але адна справа капаць акопы спакойна, калі ніхто не перашкаджае, а іншая — капаць іх пад стрэламі, калі адусюль ляцяць кулі. «Мы не отступили!» — радоваліся салдаты. «Мы не отступили!» — паведамляў паручнік па тэлефоне ў штаб. І як жа былі здзіўленыя і ўзлаваныя салдаты, калі назаўтра атрымалі загад адступаць. Калі б Мацюсь быў паручнікам, ён, напэўна, не паслухаўся б загаду. Гэта, мабыць, памылка. Хай палкоўнік прыйдзе сюды, хай паглядзіць, як добра яны ваююць. Адкуль палкоўнік можа ведаць здалёк, што тут адбываецца? Была хвіліна, калі Мацюсь гатоў быў склікнуць: «Я, кароль Мацюсь, хай палкоўнік загадвае, што хоча, а я не дазволю адступаць, кароль старэйшы за палкоўніка». І калі ён не зрабіў гэтага, дык толькі таму, што не быў упэўнены, ці паверыць яму. Непрыемна было пакідаць выкапаныя акопы, пакідаць запасы хлеба, цукру і сала. Непрыемна было вяртацца праз вёску, жыхары якой здзіўлена пыталі, чаму ўцякаеце. Ужо ў дарозе нагнаў іх конны пасланец з загадам, каб ішлі хутка, без адпачынку. Ісці наперад хочацца. Збіраеш апошнія сілы і ідзеш. А вяртацца, ды яшчэ неахвотна, тут сілы хутка пакідаюць. Ідуць, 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 а тут раптам з двух бакоў стрэлы, справа і злева. «Разумею!» — усклікнуў паручнік. «Мы зайшлі занадта далёка наперад, а вораг зайшоў ззаду. Меў рацыю палкоўнік, калі загадаў хутчэй адступаць. Нас узялі б у палон. Цікавая гісторыя. Цяпер мы павінны прарывацца!» — злосна сказаў нехта з салдат. Ой, як было цяжка. Цяпер
Вораг сядзеў у акопах, страляў з двух бакоў, а яны ўцякалі. Цяпер Мацюсь зразумеў, чаму на нарадзе міністраў гаварылі пра боты, авёс для коней і пра сухары. Паціху, нібы цені, уцякалі яны лясамі, а паручнік увесь час глядзеў у карту, ці няма паблізу якога яру або зараснікаў, каб схавацца ад ворага. А навокал шныпаралі варожыя разведчыкі, глядзелі, куды яны ўцякаюць, каб даць знаць сваім і наладзіць пагоню. Калі б вы бачылі Мацюся. Ён высах за гэтыя дні, як трэска, згорбіўся, стаў яшчэ меншы. Многія салдаты даўно пакідалі карабіны, а Мацюсь моцна трымаў свой карабін у адзеравянелых пальцах. І як гэта можна ў некалькі дзён столькі перажыць? «Татачка, татачка», – думаў Мацюсь. «Ой, як цяжка быць каралём, які вядзе вайну. Лёгка сказаць, а мы не баімся. Я перамагу вас, як мой вялікі прадзед. Лёгка казаць, але цяжка рабіць. Ох, якім я быў тады легкадумным дзіцянём. Я думаў толькі пра тое, як буду на белым кані пакідаць сталіцу, а народ будзе кідаць кветкі пад ногі майго каня, і не думаў пра тое, колькі гіне людзей. А людзі падалі ад кулі, магчыма, Мацюсь толькі таму і ўцалеў, што быў малы. Ой, як жа яны ўзрадаваліся, калі нарэшце сустрэлі сваё войска. І не толькі войска, але і выкапаныя гатовыя акопы. Калі ўжо ў акопах яны выспаліся і пад'елі, ім загадалі ісці ў рэзерв. Новыя салдаты занялі акопы і пачалі страляць, а яны прайшлі яшчэ 5 вёрст у тыл, і там іх затрымалі ў маленькім горадзе. Тут на плошчы сустрэў іх палкоўнік сапёраў, але цяпер ён зусім не злаваў, толькі сказаў: «Ну што, хлопцы, зразумелі цяпер, навошта патрэбныя акопы?» Ого, яшчэ і як зразумелі. Пасля аддзялілі асобна тых салдат, якія пакідалі свае карабіны, ад тых, якія вярнуліся з карабінамі. І да гэтых апошніх генерал звярнуўся з прамовай. «Гонар і слава вам за тое, што захавалі зброю. Сапраўдныя героі пазнаюцца не ў поспеху, а ў паразе». «Глядзіце, і гэтыя два малыя тут!» – усклікнуў палкоўнік сапёраў. «Хай жывуць адважныя браты Валігара і Вырвідуб». З гэтай хвіліны Фелікс стаў Валігара, а Мацюсь – Вырвідуб. І ўжо іначай іх не называлі. «Гэй, Валігара, прынясі вады! Гэй, Вырвідуб, падкінь дроваў у агонь!» І атрад палюбіў сваіх хлапчукоў. Тут на адпачынку яны даведаліся, што ваенны міністр вельмі пасварыўся з галоўнакамандуючым, і толькі кароль Мацюсь іх памірыў. Мацюсь нічога не ведаў пра ляльку, якая замяняла яго ў сталіцы, і вельмі дзівіўся, калі казалі, што нібы ён дома. Адпачыўшы і пад'еўшы, салдаты заселі ў акопах. І пачалася так званая пазіцыйная вайна. Гэта азначала, што і яны, і вораг стралялі адзін у аднаго, але кулі праляталі над галовамі салдат, таму што салдаты сядзелі пад зямлёй. Салдаты хадзілі ў акопах, гулялі, спявалі, ігралі ў карты, а Мацюсь старанна вучыўся. Вучыў Мацюся паручнік, якому таксама было сумна. Паставіць раніцай вартавых, каб сачылі, ці не збіраецца вораг ісці ў атаку. Пазвоніць у штаб, што ўсё ў парадку, і ўвесь дзень яму няма чаго рабіць. Ён з ахвотай згадзіўся вучыць маленькага Вырвідуба. Гэта былі вельмі прыемныя ўрокі. Сядзіць Мацюсь у акопе і вучыць геаграфію. Зацішна і прыемна. І раптам, нібы сабакі заскавыталі. Пачынаецца. Гэта маленькія палявыя гарматы. А тут, бух-бух, забрэша вялікая гармата. І пачнецца. Стрэльбы крумкаюць нібы жабы. Тут свішча, там сіпіць, там гудзей раз-пораз, бац-бац, бух-бух. Доктар агледзіць параненых, ноччу адправіць у палявы шпіталь. Што ж,
вайна. Не ўратаваўся ад раны і Мацюсь. Непрыемна яму было ісці ў шпіталь. Рана невялікая, нават косць не кранутая, але доктар упёрся і адаслаў. Ляжыць Мацюсь у ложку упершыню за ўсе 4 месяцы. Ах, якое гэта шчасце! Рана гаілася хутка, сёстры і ўрачы былі вельмі мілыя, і Мацюсь адчуваў бы сябе вельмі добра, каб не адна страшная небяспека. «Глядзіце, як ён падобны да караля Мацюся», — сказала аднойчы жонка палкоўніка. «Праўда, і мне ён здаўся вельмі знаёмы, але я не мог прыпомніць». І вырашылі яго сфатаграфаваць для газеты. «Ні ў якім разе! Пашлём бацьку, дурненькі, тваю фатаграфію, дык ён узрадуецца». «Не і не!» Даволі Мацюсь меў гэтых фатаграфій, ды і баяўся ён не на жарт. А ну, як пазнаюць, здагадаюцца. Пакіньце яго ў спакоі, ён не хоча. І, магчыма, мае рацыю. Яшчэ кароль Мацюсь абразіцца. Будзе яму непрыемна, што ў той час, як ён раз'язджае па сталіцы ў аўтамабілі, яго равеснікі ваююць. Што гэта ліха на яго за Мацюсь, пра якога ўсе гавораць? Мацюсь падумаў ліха на яго, бо даўно ўжо забыўся на этыкет і навучыўся салдацкім слоўцам. Мацюся не хацелі выпісваць са шпіталя, нават прасілі, каб ён застаўся за памагатага, будзе разносіць раненым гарбату, дапамагаць на кухні. Мацюсь абурыўся. Ні за што! Хай сабе гэты размаляваны Мацюсь у сталіцы раздае падарункі ў шпіталях і ходзіць на пахаванне афіцэраў. Ён, сапраўдны кароль Мацюсь, пойдзе зноў у акопы. І пайшоў. Частка 11. У акопах ворага змяніўся атрад. Стары пайшоў на адпачынак, а новы атрад уначы заняў яго месца. Акопы іх былі цяпер так блізка, што адны чулі, што крычаць другія. І пачалі яны лаяцца паміж сабой. «Ваш кароль смаркач!» — крычаць з варожага акопа. «А ваш стары дзед! Вы жабракі, у вас дзіравыя боты! А вы галодныя сабакі, замест кавы п'яце памыі! Хадзі паспытай! Як возьмем каторага вашага ў палон, дык ён галодны, як воўк! А вашы абадраныя і галодныя! А вы здорава ад нас уцякалі! А напаследак мы вам добра далі! Страляць не ўмееце, вашы кулі ляцяць да варон. А вы ўмееце? Вядома, ўмеем. Узлаваўся Фэлік, выскачыў з акопа, павярнуўся да іх спінай, нагнуўся, задраў шынель і ўсклікнуў: «А ну, страляйце!» Грымнула 4 стрэлы, але не трапілі. Эх вы, стралкі! Салдаты смяяліся, а паручнік вельмі ўзлаваўся і пасадзіў Фэліка ў карцар. Гэта была яма, выкапаная глыбока пад зямлёй і абкладзеная дошкамі. Толькі 2 дні праседзеў Фэлік у драўлянай клетцы пад зямлёй, бо паручнік дараваў яму. «Не хачу служыць у пяхоце». «А куды пойдзеш?» «На самалёт». У дзяржаве Мацюся якраз не хапала бензіну. А без бензіну цяжка самалётам вазіць вялікі груз. Прыйшоў загад, каб на самалёт браць толькі салдат малой вагі. Параіліся і рашылі, што пойдзе Фэлік. Бо хто ж можа быць лягчэйшы ў атрадзе, як не 12гадовы хлопчык? Пілот будзе кіраваць самалётам, а Фэлік скідаць бомбы. Мацюсь трохі засумаваў, а трохі і ўзрадаваўся, што няма Фэліка. Адзін толькі Фэлік ведаў, што Мацюсь кароль. Але было не зусім зручна, што Фэлік лічыў яго роўным сабе. І каб яшчэ роўным сабе, дык не. Мацюсь быў малодшы, і Фэлік глядзеў на яго звысоку. Фэлік піў гарэлку і курыў папяросы, а калі хто-небудзь хацеў пачаставаць Мацюся, ён казаў: «Яму не давайце, ён малы». Мацюсь не любіў ні піць, ні курыць, але ён сам мог сказаць дзякуй і крыўдзіўся, калі за яго казаў Фэлік.
Калі ноччу салдаты адыходзілі ў разведку, Фэлік заўсёды стараўся, каб бралі яго. Разведка была небяспечная і нялёгкая. Трэба было паціху паўсці на жываце да калючага дроту, перарэзаць яго нажніцамі або шукаць схованкі варожых вартавых. Салдаты шкадавалі Мацюся, бо ён быў меншы, і часцей бралі Фэліка. А Мацюсю было крыўдна. Цяпер ён застаўся адзін і дапамагаў атраду больш. То насіў патроны вартавым, то пралазіў пад калючым дротам у акопы ворага, а двойчы, пераапрануўшыся, пабываў нават на іх баку. Апрануўся Мацюсь у вопратку пастушка, пракраўся праз дрот, прайшоў вярсты дзве, сеў ля разбуранай хаціны і нібы плача. «Чаго плачаш?» – заўважыў яго нейкі салдат. «Як жа мне не плакаць, калі хату нашу спалілі, мама некуды пайшла, а куды – не ведаю». Завялі Мацюся ў штаб, напаілі кавай. Няёмка зрабілася Мацюсю. Вось добрыя людзі накармілі яго, ды яшчэ нейкую старую світку далі, бо яго апранулі ў лахманы, і ён дрыжаў ад холаду. Добрыя людзі, а ён, Мацюсь, іх ашуквае, шпіёніць прыйшоў. І Мацюсь ужо рашыў, што ён нічога не скажа. Ён не хоча шпіёніць. Паклікалі яго да штабнога афіцэра. «Як цябе завуць, малы?» «Томык». «Слухай, Томык, можаш застацца ў нас у атрадзе, пакуль твая мама не вернецца. Атрымаеш вопратку, салдацкі кацялок, суп і грошы. Але ты павінен пракрасціся да сваіх і паглядзець, дзе ў іх арсенал». «А што гэта арсенал?» Прыкінуўся Мацюсь, што не ведае. Яго павялі, паказалі, дзе знаходзяцца снарады, бомбы, гранаты, порах і патроны. «Дык вось, пойдзеш, паглядзіш, дзе ўсё гэта схавана, а пасля вернешся і раскажаш». «Добра», – згадзіўся Мацюсь. Афіцэр быў задаволены, што яму так лёгка ўдалося. Ён даў нават Мацюсю вялікую плітку шакаладу. «Вось яно што!» – з палёгкай падумаў Мацюсь. «Калі я ўжо павінен быць шпіёнам, дык буду шпіёніць для сваіх». Вяртаецца Мацюсь задаволены, грызе шакалад, то крадзецца на карачках, то паўзе на жываце. І раптам, бац-бац, свае ў яго страляюць. «Пусціць 3 ракеты!» – загадаў паручнік. Ён узяў бінокль, паглядзеў і аж задрыжаў ад жаху. «Не страляць! Здаецца, што вырві дуб вяртаецца». Прыйшоў Мацюсь да сваіх і расказаў усё, што бачыў. Паручнік зараз жа пазваніў у штаб артылерыі. Артылерыя пачала страляць па парахавых складах ворага, а паручнік падняў угору Мацюся і 3 разы сказаў: «Малайчына, хлопчык, малайчына, хлопчык, малайчына, хлопчык». Яшчэ больш палюбілі Мацюся. Атрад іхні ўзнагародзілі цэлай бочачкай гарэлкі, а паколькі ў ворага цяпер не было пораху, салдаты 3 дні маглі спаць спакойна. І зноў усё пайшло па-старому. І часта думаў Мацюсь: як гэта дзіўна. Я так хацеў вынайсці павелічальнае шкло, каб узарваць парахавы склад ворага. І хоць не зусім, але часткова маё жаданне здзейснілася. Так скончылася восень і надышла зіма. Частка 12. Ціха было ў акопах на фронце, але затое ішла вялікая праца ў сталіцы. Трэба было падрыхтаваць усё, каб, сабраўшы войскі ў адным месцы, усёй сілай ударыць па ворагу і прарваць фронт. Бо як толькі хоць у адным месцы будзе прарваная лінія акопаў, вораг вымушаны будзе ўцякаць. У канцы зімы паручнік ужо стаў капітанам, а Мацюсь атрымаў медаль. Сам генерал прыехаў да іх у акопы і прачытаў загад. «Іменем караля Мацюся дзякую атраду за ўзрыў парахавога склада і за выдатную службу на карысць айчыны і народа. Даю вам сакрэтнае даручэнне прарваць лінію фронту, як толькі пацяплее».
Пачалася сакрэтная падрыхтоўка. Прывезлі шмат снарадаў і гармат, а ў тыле сабралася конніца і чакала. Капітан іх склаў такі ваенны план: не нападаць усім войскам, а паслаць у атаку ў першы дзень толькі частку яго, толькі для выгляду. Хай пойдуць і адразу вернуцца. Вораг падумае, што яны слабыя, а на другі дзень пайсці на ворага усім войскам і прарваць лінію акопаў. Так ён і зрабіў. Ой, як прыемна пакінуць гэтыя абрыдлыя акопы, бегчы і што сілы крычаць: «Ура! Наперад!» Спалохаліся ворагі, калі ўбачылі, што яны пайшлі на яго, выставіўшы наперад штыкі, нават стралялі мала і бязладна. Калі дайшлі да калючага дроту, капітан раптам загадаў адступаць. Мацюсі яшчэ некалькі салдат, мабыць, не чулі гэтага загаду, прайшлі крыху далей і трапілі ў палон. Другі раз ішоў Мацюсь у варожы штаб. Толькі тады, першы раз, ён быў пераапрануты і ішоў як ваенны разведчык. А зараз быў у салдацкім шынялі і ішоў як палонны. «А, мы ведаем цябе, птушка!» — злосна ўсклікнуў штабны афіцэр. «Гэта ты быў у нас зімой. Гэта праз цябе ўзарвалі нашы парахавыя склады. Цяпер ты ад нас не ўцячэш. Вядзіце старэйшых салдат у лагер ваеннапалонных, а хлопец за шпіянаж будзе павешаны». «Я салдат!» — усклікнуў Мацюсь. «Вы маеце права мяне расстраляць, але не павесіць». «Які ты разумны!» — закрычаў афіцэр. «Цяпер ты, магчыма, і салдат, а тады ты быў томыкам і прадаў нас». «Не маеце права!» — настойваў Мацюсь. «Я і тады быў салдатам, а прыйшоў сюды перапрануты і наўмысля сеў пад спаленай хатай». «Ну, даволі балбатні, адвесці яго асобна пад узмоцненай вартай у турму. Заўтра ваенны суд разгледзець гэту справу». На другі дзень адбыўся суд. «Абвінавачваю гэтага хлопца, — гаворыць афіцэр на судзе, — у тым, што ён зімой шпіёніў і, даведаўшыся, дзе знаходзяцца нашы парахавыя склады, паведаміў пра гэта варожай артылерыі. 12 раз яны стралялі і не трапілі, а на 13 пацэлілі і ўзарвалі парахавыя склады». «Гэта было так? Ты прызнаеш сябе вінаватым?» — запытаў сівы суддзя-генерал. «Было інакш. Не я высачыў, дзе знаходзяцца парахавыя склады, а гэты афіцэр сам павёў мяне і паказаў усё, а пасля загадаў ісці назад, паглядзець, дзе знаходзяцца нашы парахавыя склады і паведаміць яму. За гэта ён даў мне шакалад. Хіба не так было?» Афіцэр пачырванеў, бо зрабіў ён тады няправільна. Нельга нікому гаварыць, дзе знаходзяцца склады боепрыпасаў. «Я быў салдатам, і мяне паслалі ў разведку, а ваш афіцэр хацеў зрабіць з мяне шпіёна», — смела працягваў Мацюсь. «Сорамна, спадар афіцэр, што гэты малы ашукаў вас. Вы зрабілі дрэнна, і за гэта будзеце адказваць. Але і гэтаму хлопцу дараваць нельга. Што вы скажаце, спадар адвакат?» Адвакат пачаў бараніць Мацюся. «Спадары суддзі, абвінавачаны, які выдае сябе то за вырві дуба, то за томыка палюха, не вінаваты. Ён быў салдатам і мусіў слухацца. Пайшоў у разведку, бо яго паслалі. Лічу, што яго трэба адаслаць разам з іншымі ў лагер ваеннапалонных». Генерал крыху павесялеў, бо яму шкада было малога. Ён схіліўся над кнігай, у якой былі запісаныя ўсе ваенныя законы, і шукаў, што там напісана пра ваенных шпіёнаў. «О, ёсць!» — сказаў ён нарэшце. «Шпіёнаў цывільных, якія здраджваюць за грошы, трэба адразу вешаць. Ваенных шпіёнаў можна расстраляць, або калі адвакат не згаджаецца, усе паперы трэба адаслаць у Вярхоўны суд і з расстрэлам пачакаць». «Я патрабую, каб справа была адаслана ў Вярхоўны суд», — сказаў
І Мацюся адправілі зноў у турму. Турма Мацюся была звычайнай вясковай хатай, бо ў полі на фронце няма вялікіх камяніц з кратамі на вокнах. Мацюся завялі ў хаціну, каля якой паставілі ўзброеных салдат. Сядзіць Мацюсь і думае пра сваю долю. Хацелі мяне павесіць, а не павесілі. Можа, і ад кулі выкручуся. З'еў ён з апетытам вячэру і нават вельмі смачную вячэру, бо асуджаных на смерць кормяць добра, такі ўжо закон. І раптам грымнулі адразу 3 бомбы, і ўсе паблізу ад Мацюсёвай турмы. Што было далей, Мацюсь не памятае, таму што зноў упаў цэлы град бомбаў. Адна ударыла ў хату, нешта затрашчала, нехта падхапіў яго, але галава Мацюся звесілася на грудзі. Калі ён нарэшце апрытомніў, дык ляжаў на шырокім ложку ў нейкім прыгожа абстаўленым пакоі. Частка 13. «Як адчуваю сябе ваша каралеўская вялікасць?» Запытаў, аддаючы чэсць, той самы генерал, які зімой прышпіліў яму медаль за знішчэнне парахавых складаў ворага. «Я Томак Палюх, вырвідуб, звычайны салдат, спадар генерал!» усклікнуў Мацюсь, ускочыўшы з ложка. «Няўжо?» – засмяяўся генерал. «Зараз пераканаемся. Эй, паклікаць сюды Феліка!» Увайшоў Фелік у мундзіры лётчыка. «Скажы, Фелік, хто гэта?» «Гэта яго каралеўская вялікасць, кароль Мацюсь першы». Мацюсь не мог далей запірацца. Ды цяпер гэта было і не патрэбна. Наадварот, ваенныя абставіны вымагалі, каб гучна на ўсё войска і на ўсю дзяржаву абвясцілі, што кароль Мацюсь жывы і знаходзіцца на фронце. І генерал расказаў, як замест караля зрабілі ляльку, як гэтая лялька штодзень ездзіла ў аўтамабілі па сталіцы, як старэйшы міністр нават на троне ў час аўдыенцыі садзіў ляльку, якая пры дапамозе шнурка ківала галавой і аддавала чэсць. У аўтамашыну ляльку гэту ўносілі на руках, бо кароль Мацюсь, так пісалі ў газетах, даў слова, што ён не ступіць нагой на зямлю, пакуль на гэтай зямлі будзе хоць адзін варожы салдат. Некаторыя падазравалі, а было шмат і такіх, якія ведалі пра знікненне караля Мацюся. Вораг таксама пачаў пра сёе-тое здагадвацца, папярэджаны сваімі шпіёнамі, але рабіў выгляд, што гэта яго не датычыць. І толькі тады, калі даведаліся, што войскі Мацюся збіраюцца прарваць фронт, яны пачалі ўсур'ёз шпіёніць і адкрылі таямніцу. Напярэдадні атакі яны нанялі нейкага хлапца, які кінуў каменем у ляльку Мацюся. Мацюсь разбіўся. І тады адны прыйшлі ў роспач, а другія абурыліся, што іх ашукваюць. Калі назаўтра пасля пробнай атакі, у часе якой Мацюсь трапіў у палон, павінна была пачацца генеральная атака, над войскам раптам з'явіліся самалёты. Толькі замест бомбаў яны скідалі лістоўкі. Гэта былі пракламацыі. «Салдаты» было напісана ў гэтых лістоўках. «Генералы і міністры ашукваюць вас. Мацюся ўжо няма. З самага пачатку вайны па сталіцы ездзіць парцалянавая лялька, якую сёння разбіў нейкі хлапец. Вяртайцеся дадому, кіньце ваяваць». І тады Фелік усё расказаў. Абрадваліся генералы, пазванілі капітану, каб ён неадкладна прыслаў Мацюся ў штаб. І як жа яны спалохаліся, калі даведаліся, што Мацюсь у часе пробнай атакі трапіў у палон. На надзвычайнай нарадзе рашылі паслаць на ворага самалёты і ў мітусні ўкрасці Мацюся. Усе самалёты падзялілі на 4 атрады. Адзін павінен быў напасці на лагер ваеннапалонных, другі на турму, трэці на парахавыя склады, а 4 на афіцэрскі штаб. «Заданне выканалі выдатна, спадарства. А колькі страцілі самалётаў?»
Паслалі мы 34 самалёты, а вярнулася толькі 15. Колькі працягвалася атака? Запытаў Мацюсь. З часу ўзлёту і да вяртання мінула 40 хвілін. Добра, сказаў ён. Заўтра пачнём генеральнае наступленне. Афіцэры ад радасці аж запляскалі ў далоні. Вось гэта неспадзяванка, цудоўна! Салдаты па ўсёй лініі даведаюцца гэтай ноччу, што Мацюсь жывы, што знаходзіцца сярод іх і сам павядзе іх у наступленне. Хлопцы ўзрадуюцца і будуць біцца, як і львы. І адразу зазванілі тэлефоны і тэлеграфы ў штабы войска і ў сталіцу. Уначы выйшлі спецыяльныя бюлетэні ўсіх газет. 2 адозвы напісаў Мацюсь. Адну да салдат, а другую да народа. У войсках пачаўся такі ваяўнічы запал, што не маглі дачакацца раніцы. І наступленне пачалося. 3 каралі ваявалі з Мацюсём. Аднаго разбілі ўшчэнт і ўзялі ў палон. Другому так далі, што раней, як праз 3 месяцы, ён не здолеў бы ізноў ваяваць. У яго забралі ўсе гарматы і ўзялі ў палон больш за палову салдат. Застаўся толькі адзін, які стаяў у рэзерве. Калі бой скончыўся, сабраліся зноў на нараду. На ёй прысутнічаў галоўнакамандуючы і міністр, які хуткім цягніком прыехаў са сталіцы. Пераследаваць ворага ці не? Пераследаваць, усклікнуў галоўнакамандуючы. Мы далі рады, калі іх было 3. Тым больш мы здолеем пабіць аднаго, які застаўся. А я кажу не, сказаў міністр. Мы ўжо мелі добрую навуку, калі пайшлі занадта далёка за ворагам. Усе чакалі, што скажа Мацюсь. Мацюсю вельмі хацелася яшчэ крыху пагнаць пераможаных ворагаў, якія хацелі яго павесіць, але Мацюсь помніў пачатак вайны. Зайшлі вельмі далёка і ледзь не прайгралі. А яшчэ Мацюсь помніў, як ён абяцаў ад'язджаючым амбасадарам, што хутка іх пераможа і выдасць лагодныя ўмовы міру. Доўга маўчаў Мацюсь, а ўсе моўчкі чакалі. «Дзе наш палонны кароль?» – запытаў ён раптам. «Прашу прывесці яго». Прывялі закаванага ў кайданы варожага караля. «Зняць кайданы!» – загадаў Мацюсь. «Пераможаны кароль», – сказаў Мацюсь. «Я ведаю, што такое няволя. Дарую табе волю. Ты разбіты, і я прашу цябе, каб з рэшткамі свайго войска ты пакінуў маю краіну». І караля адвезлі на аўтамабілі аж да самых акопаў, і ён пайшоў да сваіх. Частка 14. На другі дзень прыйшла папера, падпісаная ўсімі 3 каралямі. «Кароль Мацюсь», – пісалі яны. «Ты адважны, разумны і высакародны. Навошта нам ваяваць? Мы вяртаемся да сябе на радзіму і хочам з табой сябраваць. Ты згодны?» Кароль Мацюсь згадзіўся. Мір быў заключаны. Салдаты радаваліся. Радаваліся таксама іх жонкі, маткі, дзеці. Радасна віталі Мацюся, калі ён каралеўскім цягніком вяртаўся ў сталіцу. На адной станцыі ён загадаў спыніць цягнік, а сам пайшоў у хаціну гасціннай стрэлачніцы. «Я прыйшоў да спадарыні на каву», – усміхаючыся, сказаў Мацюсь. Стрэлачніца ад радасці не ведала, што рабіць. «Якое шчасце, якое шчасце!» – казала яна, і слёзы ліліся з яе вачэй. У сталіцы Мацюся ўжо чакаў аўтамабіль, але ён загадаў прывезці белага каня. І ехаў Мацюсь вуліцамі горада, а з усіх вокнаў глядзелі на яго жыхары, асабліва дзеці. Мацюсь трымаўся бадзёра, але быў вельмі стомлены. Наступленне, палон, уцёкі, нарады і зноў бой, падарожжа, а цяпер гэтыя воклічы, усё гэта так стаміла Мацюся, што хвілінамі ў галаве яго пачынала шумець і ў вачах мільгацела. А тут яшчэ нейкі хлапец
Падкінуў угору шапку, і яна якраз трапіла на галаву коня. Конь кінуўся ў бок, і Мацюсь упаў на зямлю. Яго зараз жа перанеслі ў карэту і адвезлі ў палац. Мацюсь не пабіўся і нават не страціў прытомнасці, а толькі моцна заснуў. Ён спаў, спаў і спаў да самага вечара, а пасля да раніцы і яшчэ да абеду. «Есці дайце!» — закрычаў Мацюсь так, што лёкае ад пярэпалаху збялелі як папера. Праз хвіліну на ложку, каля ложка і пад ложкам стаяла 100 блюдаў з рознымі стравамі і прысмакамі. «Зараз жа забярыце гэтыя заморскія прысмакі!» — закрычаў Мацюсь. «Хачу каўбасы з капустай і піва!» «Ах вы, мамчыны сынкі! Нюні! Распешчаныя любімчыкі, падлізы! Цяпер я за вас вазьмуся!» Уплятае Мацюсь каўбасу, аж за вушамі трашчыць, а сам думае: «Цяпер будуць ведаць, што вярнуўся сапраўдны кароль, якога ўсе павінны слухацца». Мацюсь прадчуваў, што пасля пераможнай вайны з ворагам ён павінен пачаць яшчэ большую вайну са сваімі міністрамі. Яшчэ на фронце да яго дайшлі чуткі, што міністр фінансаў аж кіпіць ад злосці. «Харошы пераможца», — казаў ён. «Чаму не патрабаваў кантрыбуцыі? Заўсёды было так, хто прайграе вайну, той плаціць. Высакародны, хай цяпер сам гаспадарыць, калі ў казне пуста». Злосны быў і міністр замежных спраў. Дзе гэта было, каб заключалі мір без міністра замежных спраў? Хіба я толькі для парада? Міністру гандлю фабрыкант не даваў спакою, плаці, казаў, за парцалянавую ляльку. І ў старэйшага міністра сумленне было не зусім чыстае. І прэфект паліцыі крыху баяўся, што не вельмі пераканаўча растлумачыў знікненне Мацюся. Мацюсь сёе-тое ведаў, пра сёе-тое здагадваўся і рашыў навесці з імі парадак. Даволі гэтых міністэрстваў. Аблізаўся Мацюсь пасля каўбасы, сплюнуў на дыван і загадаў выліць на сябе вядро халоднай вады. «Гэта салдацкае купанне!» — сказаў ён задаволена. Пасля ён надзеў на галаву карону і ўвайшоў у залу паседжанняў. Там быў ваенны міністр. «А дзе астатнія?» «Яны не ведалі, што ваша каралеўская вялікасць хоча праводзіць нараду». «Ці не думалі яны, што, вярнуўшыся з вайны, я зноў пачну займацца замежным гувернёрам, а яны будуць рабіць, што хочуць? Да д'ябла! Яны вельмі памыляюцца! Спадар міністр, я прызначаю нараду на 2 гадзіны. Калі мы збярэмся ў зале, у калідоры павінен сакрэтна сабрацца ўзвод салдат. Узводны будзе стаяць пад дзвярыма і слухаць. Як толькі я плясну ў далоні, ён увойдзе з салдатамі ў залу. Вам я магу сказаць праўду. Калі яны захочуць зрабіць так, каб усё было па-старому, як перад вайной, я загадаю іх арыштаваць. Але гэта таямніца». Мацюсь зняў карону і выйшаў у сад. Ён так даўно тут не быў. «Я зусім забыўся пра Фэліка!» — усклікнуў Мацюсь. Ён свіснуў і тут жа пачуў сігнал зязюлі. «Хадзі, Фэлік, не бойся! Цяпер я сапраўдны кароль, і мне не трэба нікога баяцца». «Гэта так, але што скажа мой бацька?» «Скажаш бацьку, што ты каралеўскі фаварыт, і я забараняю цябе крыўдзіць». «Калі б ваша каралеўская вялікасць напісалі гэта...» «З прыемнасцю, хадзем у мой кабінет». Фэліку не трэба было паўтараць гэтага двойчы. «Спадар сакратар, прашу вас напісаць паперу, што я прызначаю Фэліка сваім фаварытам». «Ваша вялікасць, пры двары не было гэтай пасады». «Раней не было, а цяпер будзе. На гэта моя каралеўская воля». «Можа, ваша каралеўская вялікасць пачакае з гэтай паперы да нарады міністраў». Мацюсь гатоў быў ужо згадзіцца, але Фэлік непрыкметна пацягнуў яго за рукаво. «Якога д'ябла? Я загадваю, каб папера была напісана зараз жа!» — закрычаў Мацюсь. Сакратар пачухаў патыліцу і напісаў 2 паперы.
На адной было напісана: «Я, кароль Мацюсь, загадваю, каб неадкладна напісаная і для подпісу пададзеная, а пасля яшчэ зацверджаная пячаткай, была ўручана мне папера пра прызначэнне Фэліка прыдворным каралеўскім фаварытам. У выпадку невыканання гэтай маёй волі і гэтага майго катэгарычнага загаду вінаваты панясе самую суровую кару. Пра што і даводжу да ведама спадара сакратара каралеўскага двара і асабістым сваім подпісам сведчу». Сакратар сказаў, што толькі пасля падпісання гэтай паперы ён будзе мець права выдаць тую, другую. Кароль Мацюсь падпісаў, пасля чаго сакратар выдаў зацверджанае пячаткай прызначэнне Фэліка фаварытам. «Я мушу ісці», — сумна сказаў Мацюсь. «Калі б я быў каралём, я ніколі б нікога не слухаў. Не разумееш ты гэтага, мой Фэлік? І мы, каралі, не заўсёды можам рабіць тое, што хочам». Фэлік паціснуў плячыма ў знак таго, што ён думае інакш, і даволі неахвотна, хоць і з паперай, падпісанай самім каралём, пайшоў дадому, ведаючы, што сустрэнецца з суровым позіркам бацькі і добра знаёмым пытаннем: «Дзе ж вэндаўся, шчанюк, а ну кажы!» Што адбывалася пасля гэтага, Фэлік ведаў, але гэтым разам усё павінна было быць інакш. Частка 15. Пачаліся скаргі і нараканні. Міністр фінансаў казаў, што ў яго няма грошай. Міністр гандлю казаў, што гандляры шмат страцілі ў часе вайны і не могуць плаціць падаткаў. Міністр шляхоў зносін казаў, што вагоны столькі павінны былі вазіць на фронт, што зусім сапсаваліся і трэба іх рамантаваць, а гэта будзе шмат каштаваць. Міністр асветы казаў, што дзеці за час вайны зусім адбіліся ад рук, таму што бацькі паехалі, а маткі не маглі даць ім рады. І таму настаўнікі патрабуюць, каб ім плацілі больш і ўставілі ў школах пабітыя шыбы. Палі праз вайну засталіся незасеяныя, тавараў мала. І так адно і тое ж на працягу гадзіны. Старэйшы міністр выпіў шклянку вады, што ён рабіў кожны раз, калі збіраўся доўга гаварыць. «Дзіўнае наша нарада, спадарства. Калі б хто-небудзь не ведаў, у чым справа, а толькі чуў усё гэта, падумаў бы, што вайна скончылася дрэнна, што нас разбілі, а мы ж пераможцы. Да гэтага часу бывала так, што пераможаныя плацілі кантрыбуцыю, што той, хто разбіў ворага, багацеў, і гэта было слушна. Гераічны кароль Мацюсь заключыў з ворагам мір, і гэта было разумна і высакародна. Але мір, заключаны без кантрыбуцыі, стварыў вялікія фінансавыя цяжкасці. Мы, вядома, іх адолеем, таму што ў нас ёсць вялікі досвед, мы прачыталі нямала мудрых кніжак, мы вельмі асцярожныя. Мы шмат умеем, і калі кароль Мацюсь выкажа ў адносінах да нас той самы давер, якім мы заўсёды карысталіся перад вайной, калі захоча прымаць нашы парады... «Спадар старэйшы міністр», — перапыніў Мацюсь, «даволі гэтай балбатні. Тут справа не ў парадах, а ў тым, што вы хочаце кіраваць, а мяне зрабіць парцалянавай лялькай. А я да д'ябла не згодзін з гэтым. Я кароль! І каралём застануся». «Прашу слова», — азваўся міністр юстыцыі. «Калі ласка, толькі каротка». «Паводле закону, дадатак 5 да параграфа 777555, кніга 12, том 814 зводу законаў і прадпісанняў, на старонцы 5 радок 14 чытаем. Калі наследнік трону не мае поўных 12 гадоў, спадар міністр юстыцыі, мяне гэта абсалютна не цікавіць. Разумею, ваша каралеўская вялікасць хоча абысці закон. Я магу назваць закон, які гэта прадугледжвае. Ёсць параграф 105, том 486. Спадар міністр юстыцыі, мяне гэта не цікавіць. І на гэта ёсць закон. Калі кароль грэбуе законам, змешчаным у параграфе «Даволі балбатаць, халера на вас!» Ёсць і пра халеру закон. У выпадку выбуху эпідэміі халеры... Страціўшы цярплівасць, Мацюсь пляснуў у далоні.
У залу ўвайшлі салдаты. «Арыштуйце гэтых спадароў!» – загадаў Мацюсь. «Адпраўце іх у турму!» «І на гэта ёсць закон!» – усклікнуў узрадаваны міністр. «Гэта называецца ваенная дыктатура, а гэта ўжо беззаконнасць!» – усклікнуў ён, калі салдат пырнуў яго штыком. Міністры белыя, нібы крэйда, ішлі ў турму. Толькі ваенны міністр застаўся на волі. Ён пакланіўся і выйшаў. Запанавала цішыня. Мацюсь застаўся адзін. Залажыўшы за спіну рукі, ён доўга хадзіў па зале. І кожны раз, калі праходзіў каля люстра, глядзеў яго і думаў: «Я крышку падобны на Напалеона. Што ж рабіць?» На стале застаўся стос папер. Можа, падпісаць іх? Усё падпісаць, што ў іх напісана? Чаму на адных напісана «дазваляю», а другіх адкласці або забараніць? Можа, не ўсіх міністраў трэба было арыштоўваць? Можа, наогул не трэба было гэтага рабіць? Што цяпер будзе? Шчыра кажучы, Мацюсь зрабіў глупства. Хто мог ведаць, што існуюць нейкія кантрыбуцыі? А можа, напісаць каралям? Іх аж 3, ім лягчэй заплаціць, чым яму аднаму. Але як пішуцца гэтыя паперы? Як гаварыў ён, гэты міністр, том 814, колькі ж ёсць гэтых тамоў? А Мацюсь прачытаў усяго толькі 2 зборнікі апавяданняў і біяграфію Напалеона. Гэта вельмі мала. Цяжкія думы мучылі Мацюся, калі раптам праз адчыненае акно ён пачуў голас зязюлі. Нарэшце ён не адзін. «Слухай, Фэлік, што б ты зрабіў на маім месцы?» «Я б на месцы вашай вялікасці гуляў бы сабе ў садзе, а на іх нарады не хадзіў бы зусім. Я б рабіў тое, што мне падабаецца, а яны хай бы рабілі тое, што ім падабаецца. Цяпер позна. Яны ўжо сядзяць у турме. Хай сядзяць, калі на тое воля вашай вялікасці. Глядзі, колькі тут непадпісаных папераў. А калі я не падпішу іх, не будзе ні чыгункі, ні фабрык, нічога. Ну, дык трэба падпісаць. Не, пачакай. Слухай, я без іх нічога не ведаю. Нават старыя каралі не могуць абысціся без міністраў. Ну, дык іх можна выпусціць». Мацюсь ад радасці ледзь не кінуўся Фэліку на шыю. Так проста, а яму не прыйшло ў галаву гэта. Ён можа выпусціць іх у любую хвіліну, але паставіць ім свае ўмовы. Не, таго ўжо не будзе, каб ён, кароль, вымушаны быў красці з буфета або з уласнага саду што-небудзь для свайго сябра і з зайздрасцю глядзець праз краты агароджы, як гуляюць хлопчыкі. Ён таксама хоча гуляць. Хоча, каб яго настаўнікам быў добры капітан, пад кіраўніцтвам якога ён ваяваў. Што ж ён уласна хоча такога дрэннага? Фэлік не мог заставацца доўга, бо ў яго былі нейкія важныя справы ў горадзе. І Мацюсь зноў застаўся адзін. Цырымонімайстар чамусьці пазбягаў з ім сустракацца, гувернёр некуды схаваўся, а лёкаі хадзілі ціха, нібы цені. І раптам Мацюсю ў галаву прыйшла думка. А што, калі ўсе яны лічаць яго тыранам? І яго ахапіў жах. Гэта было б страшна. У пакой увайшоў паціху стары доктар Мацюся. Мацюсь вельмі ўзрадваўся. «У мяне важная справа», – пачаў нясмела доктар. «Баюся толькі, што ваша каралеўская вялікасць мне адмовіць». «А хіба я тыран?» – запытаў Мацюсь, уважліва пазіраючы доктару ў вочы. «Чаму ж гэта тыран? Проста я прыйшоў з цяжкай справай». «З якой?» «Хацеў папрасіць некалькі невялікіх ільгот для зняволеных». «Кажыце смела, доктар, я загадзя на ўсё згодзін». Ён смела пачаў пералічваць просьбы вязняў. Старэйшы міністр просіць падушку, матрац і пярыну, бо ён не можа спаць на саломе, у яго баляць косці. Міністр аховы здароўя просіць белы хлеб, бо не можа есці чорнага турэмнага хлеба.
Міністр асветы просіць кніжку для чытання. Міністр унутраных спраў просіць даць яму парашкі, бо захварэў ад роспачы. Ну а міністр юстыцыі? Ён нічога не просіць, бо прачытаў у 745 томе зводу законаў, што арыштаваныя міністры толькі пасля 3-дзённага знаходжання ў турме маюць права звяртацца да каралеўскай вялікасці, а яны сядзяць толькі 3 гадзіны. Мацюсь загадаў адаслаць усім міністрам палацавую пасцель, каралеўскі абед і вячэру з віном. А міністра юстыцыі загадаў прывесці пад аховай да яго. Калі прыйшоў міністр юстыцыі, Мацюсь запрасіў яго сесці ў крэсла і запытаў: «Ці будзе гэта згодна з законам, калі я заўтра выпушчу арыштаваных?» «Не зусім, ваша каралеўская вялікасць, але вайсковая дыктатура прызнае прыспешаную працэдуру, і калі гэта мы назавём так, дык усё будзе фармальна». «Спадар міністр, а калі я іх выпушчу, яны не пасадзяць мяне ў турму?» «Не маюць права, хоць з другога боку, том 949 прадугледжвае магчымасць так званага замаху на ўрад». «Не разумею», — прызнаўся кароль Мацюсь. «Колькі трэба часу, каб зразумець усё гэта?» «Хіба гадоў 50», — адказаў міністр. Мацюсь уздыхнуў. Карона заўсёды здавалася яму цяжкай. А цяпер яна была нібы артылерыйскі снарад. Частка 16. З міністраў знялі кайданы і ўвялі ў сталовую турмы. З'явіліся міністр юстыцыі і ваенны міністр. Варта з шаблямі нагала заняла свае месцы, і нарада пачалася. Мацюсь уначы склаў такі план. «Вы будете займацца дарослымі, а я буду каралём дзяцей. Калі мне будзе 12 гадоў, буду кіраваць дзецьмі да 12 гадоў. Калі мне споўніцца 15, да 15. А сам, як кароль, магу рабіць, што захачу. Усё іншае хай застаецца па-старому. Я сам малы і ведаю, што трэба малым». «І мы некалі былі малымі», — сказаў старэйшы міністр. «Ну, добра, а колькі вам гадоў цяпер?» 43, — сказаў міністр. «А чаму вы кіруеце старэйшымі за сябе? А пан міністр шляхоў зносін малады, а ў цягніках ездзяць і старыя». І міністры адказалі: «Гэта праўда». «Дык што ж вы на гэта скажаце, спадар міністр юстыцыі? Хіба можна так зрабіць?» «Ні ў якім разе», — сказаў міністр юстыцыі. «Паводле закона, том 1349, дзеці з'яўляюцца ўласнасцю бацькоў. Ёсць толькі адна мажлівасць. Кароль Мацюсь павінен называцца кароль Мацюсь I рэфарматар. Том 1764, старонка 377. Гэта азначае, што ён кароль, які змяняе законы. Калі кароль скажа: «Хачу выдаць закон такі і такі», дык я скажу: «Нельга», таму што існуе другі закон. А калі кароль скажа: «Я хачу правесці рэформу», я скажу: «Добра». Усе згадзіліся, але найцяжэй было з Фэлікам. Ён не можа быць фаварытам. Чаму? Таму што гэтага не дазваляе этыкет. На паседжанні не было цырымонімайстра, а таму міністры не маглі выразна вытлумачыць, што такое прыдворны этыкет. Ведалі толькі, што каралі могуць мець фаварытаў, але толькі пасля смерці. Гэта не азначае, што кароль Мацюсь, барані Божа, павінен паміраць, але папера гэтая павінна быць за любую цану адабраная ў Фэліка. «Гэтая папера незаконная», — пацвердзіў міністр юстыцыі. «Ну, добра», — сказаў Мацюсь, каб іх выпрабаваць. «А калі я не згаджуся і пакіну вас надалей у турме?» «Гэта зусім іншая справа», — усміхнуўся міністр юстыцыі. «Кароль усё можа».
Ваша вялікасць, вы не крыўдуйце. Закон прадугледжвае і гэта, і пра гэта запісана ў 235 томе. Кароль можа і пры жыцці прызначаць фаварытаў, але павінен называцца не рэфарматарам. А як? Запытаў устрывожана Мацюсь, таму што пачаў ужо крыху здагадвацца. Ён павінен быць каралём-тыранам. Мацюсь устаў. Турэмная варта насцярожана ўзняла шаблі. Запанавала глыбокая цішыня. Усе аж збялелі ад жаху, чакаючы, што скажа кароль Мацюсь. Нават турэмныя мухі перасталі гудзець. А Мацюсь гучна сказаў: «З сённяшняга дня я называюся каралём Мацюсём, рэфарматарам. Вы вольнае спадарства». Турэмны вартаўнік зараз жа забраў кайданы, таму што яны былі ўжо непатрэбны. Турэмная варта схавала шаблі, а ключнік адчыніў цяжкія жалезныя дзверы. Міністры весела паціралі далоні. «Зараз, спадарства, я мушу зрабіць якую-небудзь рэформу. Хай заўтра кожны вучань атрымае ў школе фунт шакаладу». «Гэта зашмат», — сказаў міністр аховы здароўя. «Самае большае чвэрць фунта. Хай будзе чвэрць фунта». «Такую колькасць шакаладу нашы фабрыкі могуць прыгатаваць толькі на працягу 9 дзён, а чыгунка можа развесці іх па краіне на працягу тыдня». «Як бачыце, ваша вялікасць, загад можа быць выкананы толькі праз 3 тыдні». «Ну што ж, нічога не зробіш», — сказаў Мацюсь, а ў душы падумаў: як добра, што я маю гэткіх дасведчаных памочнікаў. Без іх я не ведаў бы нават, колькі патрэбна шакаладу і хто яго робіць. Я прашу, каб заўтра пра гэта паведамілі ў газетах». «Прашу прабачэння», — сказаў міністр юстыцыі. «Усё гэта вельмі добра, але гэта не з'яўляецца рэформай. Гэта толькі каралеўскі дар школьнікам. Калі б кароль Мацюсь выдаў закон, што кожны вучань штодзень будзе атрымліваць за кошт дзяржавы шакалад, тады іншая справа. Тады гэта быў бы закон, а так гэта пачастунак, падарунак». «Ну, хай будзе пачастунак. Нарада скончана. Бывайце, спадарства». Мацюсь паехаў на каралеўскім аўтамабілі ў свой палац, пабег у сад і свіснуў Фэліку. «Бачыш, Фэлік, цяпер я сапраўдны кароль. Усё ўжо добра. Ваша каралеўская вялікасць, а для мяне не зусім, бо бацька мяне так адлупцаваў за гэтую паперу, што ў мяне шрапнель перад вачыма лётала. Права караля, кажа, даваць табе міласці, а маё бацькоўскае права, шчаня, палічыць табе рэбры. У палацы ты каралеўскі, а дома бацькаў. А бацькава рука больш пэўная, чым каралеўская ласка». Мацюсь быў асцярожны. Ён ужо ведаў, што нічога не трэба рабіць, спяшаючыся. У жыцці так, як і на вайне. Калі хочаш перамагчы, мусіш добра падрыхтавацца да нападу. Заспяшаўся з гэтай паперай і зрабіў глупства. Сабе нарабіў клопату, і Фэліку дасталася. А цяпер сорам і ганьба для яго каралеўскага гонару. Бо як жа ён, кароль, дае паперу, а нейкі ўзводны за яго каралеўскую паперу б'е сына. «Слухай, Фэлік, мы крыху паспяшаліся. Помніш, я нават хацеў крыху пачакаць. Я хачу растлумачыць табе адну рэч». І ён расказаў, як здарылася з шакаладам. «Каралі не могуць рабіць усё, што ім хочацца». «Я разумею, ваша каралеўская вялікасць». Параіўшыся, яны парашылі, што з вока на вока будуць называць адзін аднаго па-даўняму. «Згода, валі гара! Згода, вырві дуб!» Цяпер лягчэй ужо было забраць у Фэліка гэтую няшчасную паперу. «Дам табе за гэтую паперу канькі, 2 біты, альбом з маркамі, павелічальнае шкло і магніт. А стары мяне зноў адлупцуе». «Не сумуй, мой дарагі Фэлік. Убачыш, што ўсё будзе добра.
Калі я магу раздаць 5 мільёнам дзяцей шакалад, дык, напэўна, і для цябе магу зрабіць шмат хорошага. Толькі гэта павінна быць зроблена паводле закону. Ты не ведаеш, як я цяпер увечары доўга не магу заснуць. Ляжу і ўсё думаю і мучуся, што б гэта такое зрабіць, каб усім было добра. Цяпер ужо будзе лягчэй, бо што я мог прыдумаць для дарослых? Папяросы ім даць? У іх жа ёсць грошы, яны могуць купіць іх самі. Гарэлку ім даць? Дык яны нап'юцца, і што з гэтага будзе? Я не ведаю, сказаў Фэлік. Я б загадаў у парку зрабіць арэлі, карусель з музыкай. Бачыш, Фэлік, ты не кароль, а таму не разумееш гэтага. Добра, хай будзе карусель, але не адна. На найбліжэйшай нарадзе я скажу, каб ва ўсіх школах паставілі арэлі і карусель з музыкай. І кеглі, і цір! Вось бачыш. Частка 17. Як толькі міністры выйшлі з турмы, яны адразу накіраваліся ў кандытарскую піць каву з вяршкамі і есці пірожныя з крэмам. Хоць іх вызвалілі, але ім было нявесела. Яны ведалі, што з Мацюсём ім будзе нялёгка. Перш за ўсё трэба будзе пазычыць грошай. А ці нельга надрукаваць новых? Цяпер нельга, таму што шмат мы надрукавалі ў часе вайны. Трэба крыху пачакаць. Ба, чакай тут, калі трэба столькі плаціць. Вось я і кажу, што мы павінны пазычыць у замежных каралёў. Яны з'елі па 4 пірожныя з крэмам, выпілі кавы з вяршкамі і пайшлі дадому. А на другі дзень старэйшы міністр пайшоў да караля на аўдыенцыю і сказаў, што трэба пазычыць шмат грошай у больш заможных каралёў. Гэта справа нялёгкая, бо трэба напісаць замежным каралям вельмі разумную паперу, а таму штодзень трэба будзе збірацца на 2 нарады. «Добра», — сказаў Мацюсь, — «вы праводзіце нарады, а я з сённяшняга дня пачынаю браць урокі ў свайго капітана». Прыехаў ваенны міністр з капітанам. І Мацюсь пачаў вучыцца з вялікай ахвотай. Ён забыўся нават на гульні. Капітан жыў далёка, і Мацюсь прапанаваў, каб ён разам з сям'ёй пасяліўся ў палацы. У капітана быў сын Стась і дачка Аленка. І Мацюсь разам з імі вучыўся і гуляў. Прыходзіў на заняткі і Фэлік, але ён шмат прапускаў, бо не надта любіў вучыцца. Мацюсь цяпер вельмі рэдка хадзіў на нарады. У каралеўскі сад прыходзілі дзеці. Бацька Фэліка, які перад паступленнем у армію быў цесляром, зрабіў ім арэлі. Яны гушкаліся, гулялі ў хованкі, ў мяч, у пажарнікаў, каталіся ў лодках на каралеўскім возеры, лавілі рыбу. Ужо быў заказаны на восень муляр, каб паставіць печку ў троннай зале, бо Мацюсь сказаў, што не збіраецца мерзнуць у часе аўдыенцыі. Бацька Фэліка пасля арэляў змайстраваў ім вазок, але ў вазка было толькі 3 колы, і ён часта перакульваўся. Дарма, так было нават весялей. Раздавалі шакалад дзецям у сталіцы так. Дзеці з усіх школ былі пастаўленыя на вуліцах у 2 шарэнгі. Ехалі грузавікі, і салдаты раздавалі шакалад. А калі скончылі раздаваць, Мацюсь праехаў па ўсіх вуліцах, а дзеці елі, смяяліся і крычалі: «Хай жыве кароль Мацюсь!» А Мацюсь увесь час уставаў, пасылаў ім рукой пацалункі, махаў капелюшом, хусцінкай і знарок круціўся, усміхаўся, ківаў галавой і рабіў жэсты рукамі, каб не падумалі, што зноў іх ашукваюць і возяць парцалянавую ляльку. Апрача дзяцей на вуліцах былі і бацькі. Яны таксама радаваліся, бо дзеці цяпер вучыліся лепш. Яны ведалі, што кароль іх любіць і дбае пра іх. Да гэтай урачыстасці міністр асветы дадаў яшчэ ад сябе сюрпрыз. Выхаваныя і пільныя вучні былі запрошаны ў тэатр.
Увечары Мацюсь, капітан, Фэлік, Аленка і Стась занялі каралеўскую ложу, а ўвесь тэатр быў поўны дзяцей. Калі Мацюсь увайшоў у ложу, аркестр зайграў дзяржаўны гімн. Усе ўсталі, і Мацюсь увесь час стаяў, выцягнуўшыся ў струнку, бо так загадвае этыкет. Затое на другі дзень Мацюсь вымушаны быў выканаць цяжкія абавязкі. Прыехалі ўсе міністры і амбасадары замежных краін. Ім урачыста павінны былі ўручыць паперу пра замежную пазыку. Мацюсь мусіў сядзець спакойна і слухаць, што яны пісалі цэлыя 3 месяцы. Тым цяжэй было Мацюсю цяпер, калі ён адвык ад паседжанняў акурат пасля так прыемна праведзенага дня. Дакумент быў падзелены на 4 часткі. У першай частцы міністры пісалі ад імя Мацюся, як часта продкі Мацюся дапамагалі іншым дзяржавам і пасылалі грошы, калі тыя мелі патрэбу. Гэта была гістарычная частка паперы пра пазыку. Пасля ішла вельмі доўгая частка геаграфічная. У ёй адзначалася, колькі зямлі належыць Мацюсю, колькі ў яго гарадоў, колькі лясоў, колькі шахтаў, вугалю, солі, нафты, колькі жыве людзей, колькі ёсць розных фабрык, колькі збожжа, бульбы, цукру штогод вырошчваецца ў дзяржаве Мацюся. Трэцяя частка дакумента была эканамічная. У ёй міністры выхваляліся, што краіна Мацюся багатая, што грошай шмат, штогод вялікія падаткі папаўняюць казну, а таму пазыку аплаціць ён здолее, хай каралі не баяцца. Калі Мацюсь хоча пазычыць грошы, дык толькі для таго, каб яшчэ лепш гаспадарыць, каб мець яшчэ больш грошай. У гэтай 4-й частцы пісалася, якія новыя чыгункі і новыя гарады будуць пабудаваны ў дзяржаве Мацюся, колькі будзе пабудавана новых дамоў і новых фабрык. Калі нарэшце папера была прачытана, амбасадары сказалі: «Мы адашлём гэта пасланне нашым урадам. Нашы каралі вельмі хочуць жыць у згодзе з Мацюсём і, напэўна, пазычыць яму грошай». Мацюсю падалі залатое пяро, аздобленае камянямі, і ён прыпісаў: «Вашы каралеўскія вялікасці, я вас перамог і не ўзяў ніякай кантрыбуцыі. А цяпер прашу, каб вы мне пазычылі грошай. Дык не будьце ж свіннямі і пазычце. Кароль Мацюсь I – рэфарматар». Частка 18. Замежныя каралі запрасілі Мацюся ў госці. Яны пісалі, што вельмі просяць прыехаць караля Мацюся, капітана, доктара Стасіка і Аленку. Кароль Мацюсь можа быць упэўнены ў тым, што не пашкадуе. Мы зробім усё, што ў нашых сілах, каб ён добра правёў час і каб атрымаў усё, што захоча. Мацюсь вельмі ўзрадаваўся. Ён пабываў у адным замежным горадзе ў часе вайны, а цяпер меў магчымасць пазнаёміцца з 3 сталіцамі, з 3 замежнымі палацамі і каралеўскімі паркамі і вельмі цікавіўся, ці там іначай, чым у яго. У адной сталіцы, казалі, ёсць цудоўны заалагічны сад, у якім жывуць звяры з усяго свету. У другой, казалі, ёсць такі высокі дом, які дасягае да самага неба, а ў трэцяй крамы з такімі прыгожымі вітрынамі, што можна глядзець на іх цэлы год і не надакучыць. Міністры вельмі злаваліся, што іх не запрасілі, але нічога не маглі зрабіць. Толькі міністр фінансаў прасіў Мацюся, каб ён не браў грошай і нічога не падпісваў, бо яго могуць ашукаць. «Ваша вялікасць, цяпер, калі вайна скончана, яны будуць прыкідвацца сябрамі, але ўсё будуць рабіць на сваю карысць». «Нібы я не ведаю», – сказаў Мацюсь, але ў душы быў рады, што яго папярэдзілі, і рашыў ні ў якім разе нічога не падпісваць. Усе зайздросцілі Мацюсю, што ён едзе так далёка. Пакавалі куфры, краўцы прыносілі новую вопратку, шаўцы – новыя боты. Аленка і Стась аж скакалі ад радасці. Нарэшце пад'ехалі 2 аўтамабілі,
У адзін селі кароль Мацюсь і капітан, у другі доктар Аленка і Стась. Пад прывітальныя воклічы праехалі горад. На вакзале іх чакаў каралеўскі цягнік і ўсе міністры. Мацюсь ехаў ужо аднойчы з вайны каралеўскім цягніком, але тады ён быў вельмі стомлены, а таму не мог як след усё разгледзець. Цяпер было зусім інакш. Ён ехаў у госці і мог ні пра што не думаць. Каралеўскі цягнік складаўся з 6 вагонаў. Адзін быў спальны. Кожны меў свой пакой з выгодным ложкам, умывальнікам, столікам і крэслам. Другі вагон – сталовая. Пасярэдзіне стаяў стол, вакол крэслы, на падлозе прыгожы дыван, усюды кветкі. Трэці вагон – бібліятэка, але цяпер, апрача кветак, тут былі самыя прыгожыя цацкі караля. У чацвёртым была кухня, у пятым ехала служба палаца, кухар і лёкаі. А ў 6 былі куфры, поўныя розных рэчаў. Дзеці ўвесь час пазіралі ў акно. Увечары ляглі, як заўсёды, а раніцай абудзіліся ўжо за мяжой. Як толькі Мацюсь умыўся і апрануўся, з'явіўся амбасадар замежнага караля з прывітаннем. Ён сеў у цягнік уначы і не хацеў турбаваць караля Мацюся, але не спаў да самай мяжы, бо цяпер Мацюсь знаходзіцца пад яго апекай. «Калі я буду ў сталіцы вашага караля?» «Праз 2 гадзіны». Цяжка нават апісаць, як сустракалі Мацюся. Ён уязджаў у сталіцу чужой дзяржавы не як пераможца гарадоў і крэпасцяў яе, а як пераможца сэрцаў усяго народа. Стары сівы кароль гэтай дзяржавы са сваімі дарослымі дзецьмі і ўнукамі чакаў яго на вакзале. На вакзале было столькі зеляніны і кветак, нібы гэта быў самы прыгожы сад, а не чыгуначны вакзал. З галіны кветак быў сплецены надпіс «Вітаем цябе, доўгачаканы малады дружа». Былі зроблены 4 доўгія прывітальныя прамовы, у якіх Мацюсь быў названы добрым, мудрым і ваяўнічым каралём. На грудзі яму павесілі найвышэйшы ордэн і льва з вялізным брыльянтам. Стары кароль расцалаваў яго так сардэчна, што Мацюсю прыпомніліся яго памерлыя бацькі, і на вочы яго набеглі слёзы. На руках унеслі яго ў аўтамашыну. На вуліцах было столькі народу, што, здавалася, сюды з'ехаліся людзі з усяго свету. А паколькі са школ адпусцілі на 3 дні вучняў, усе дзеці былі на вуліцах. Так Мацюся яшчэ ніколі не вітала нават яго ўласная сталіца. Калі прыехалі ў палац, на плошчы сабраўся вялізны натоўп. Людзі не хацелі разыходзіцца, пакуль Мацюсь не выйдзе на балкон. Ужо быў вечар, калі Мацюсь нарэшце паказаўся на каралеўскім балконе. «Я ваш сябар!» – усклікнуў Мацюсь. Загрымеў гарматны салют, запаліліся феерверкі і бенгальскія агні. Было вельмі прыгожа, і пачаліся балі, паездкі за горад, дзе былі цудоўныя высокія горы, палацы ў старых лясах, пасля палявання, пасля агляд войска, урачысты абед, тэатр. Унукі і ўнучкі старога караля хацелі аддаць Мацюсю усе свае цацкі. Ён атрымаў цудоўных коней, маленькую гармату з сапраўднага срэбра і новы кінематограф з вельмі цікавымі фільмамі. І вось наступіла самае цудоўнае. Увесь двор паехаў на аўтамабілях да мора, дзе адбылася нібы марская бітва. Першы раз у жыцці Мацюсь ехаў на адміральскім караблі, які ў гонар госця быў названы яго імем. Так на працягу 10 дзён прымалі Мацюся, і ён з ахвотай застаўся б надалей, але мусіў ехаць да другога караля. Гэта быў той самы кароль, якога Мацюсь вызваліў з палону. Гэты кароль быў бяднейшы, і таму прыняў Мацюся больш сціпла, але яшчэ больш сардэчна. У гэтага караля было шмат сяброў сярод каралёў, і ён запрасіў іх разам з Мацюсём.
Адны былі жоўтыя з косамі, другія чорныя. У вушах і носе яны насілі аздобы з ракавін і слановай косці. Мацюсь вельмі пасябраваў з гэтымі каралямі. Ад аднаго з іх ён атрымаў у падарунак 4 прыгожых папугаяў, якія размаўлялі як людзі. Ад другога атрымаў кракадзіла і змяю боа у вялізнай шкляной клетцы. А ад трэцяга 2 надзвычай пацешных дрэсіраваных малпачак, якія выраблялі такія смешныя штукі, што Мацюсь смяяўся кожны раз, як глядзеў на іх. Тут Мацюсь і ўбачыў самы вялікі ў свеце заалагічны сад, дзе былі птушкі-пінгвіны, падобныя да людзей, белыя мядзведзі, зубры, вялікія індыйскія сланы, і львы, тыгры, ваўкі, лісы і самыя маленькія стварэнні наземныя і марскія. Гэта ўсё падарункі маіх афрыканскіх сяброў, казаў кароль. І Мацюсь рашыў запрасіць іх у сваю сталіцу, каб таксама завесці такі сад, бо калі яму так падабаюцца гэтыя звяры, яны безумоўна спадабаюцца усім дзецям. Частка 19. У 3-го караля Мацюся прынялі вельмі сціпла, хоць і вельмі гасцінна. Мацюся гэта здзівіла, яму нават зрабілася крыху непрыемна. Палац вельмі быў непадобны да каралеўскага, амаль не адрозніваўся ад найлепшых дамоў горада. Адзін лёкай меў не зусім чыстыя пальчаткі, а на абрусе была маленькая, праўда, старанна зацыраваная шоўкам дзірка. Яшчэ больш здзівіўся Мацюсь, калі кароль павёў яго ў сваю скарбніцу. Тут столькі было золата, срэбра і каштоўных камянёў, што Мацюсь нават вочы заплюшчыў. «Ваша каралеўская вялікасць вельмі багаты». «О, не», — сказаў кароль. «Калі б я захацеў усё гэта раздаць грамадзянам маёй дзяржавы, кожнаму дасталося б толькі па адной манетцы». І так ён гэта сказаў, што ў Мацюся аж зашчымела сэрца. Гэты кароль быў самы малады з усіх 3 каралёў, але нейкі сумны. Калі ўвечары яны не ішлі ў тэатр, кароль іграў на скрыпцы, але так сумна, што ўвесь час хацелася ўздыхаць. «Кажуць, што ваша вялікасць мае вялікі дом, вельмі, вельмі вялікі». «Ах так, я не паказваў яго вашай вялікасці, бо гэта будынак парламента. Паколькі ў вашай краіне няма народнай улады, я думаў, што гэта вам будзе нецікава». «А я б вельмі хацеў гэты парламент паглядзець». Кароль ізноў пачаў іграць на скрыпцы, а Мацюсь, Аленка і Стась слухалі. «Чаму ваша каралеўская вялікасць іграе так сумна?» «Бо жыццё невясёлае, дружа мой. А ўжо бадай самае сумнае жыццё ў караля». «У караля?» — здзівіўся Мацюсь. «А тыя 2 такія вясёлыя». «І яны сумныя, дарагі Мацюсь. Толькі пры гасцях прыкідваюцца, бо існуе такі звычай, так загадвае этыкет. Хіба могуць весяліцца каралі, якія толькі што прайгралі вайну?» «Ах, вось чаму так сумуе ваша каралеўская вялікасць. Я менш за ўсіх з нас 3. Я нават задаволены». «Задаволены?» — яшчэ больш здзівіўся Мацюсь. «Так, таму што я не хацеў гэтай вайны». «Тады навошта было ваяваць?» «Мусіў, не мог інакш». «Дзіўны нейкі кароль», — падумаў Мацюсь. «Выйграная вайна — гэта вялікая небяспека», — казаў задуменна кароль. «Тады вельмі лёгка забыцца, навошта з'яўляешся каралём». «А навошта патрэбны кароль?» — наіўна запытаў Мацюсь. «Ва ўсякім разе не для таго, каб насіць карону, а каб даць шчасце свайму народу». «А як даць шчасце?» «Уводзяцца розныя рэформы». «А рэформы — гэта самае цяжкае. Так,
Гэта самае цяжкае. І гэтым разам скрыпка зайграла так сумна, нібы плакала, нібы здарылася няшчасце. Доўга гэтай ноччу разважаў Мацюсь. Запытаю яго, ён мне параіць. Гэта, мабыць, добры чалавек. Я кароль-рэфарматар, а не ведаю, што такое рэформы. А ён кажа, што гэта нешта вельмі цяжкае. А можа, ён хлусіць? Мацюся вельмі здзівіла, чаму яму нічога не гавораць ні пра пазыку, ні пра што іншае. Можа, яны не хочуць размаўляць з ім, бо ён малы? Тады чаму гэты трэці гаворыць з ім, як з дарослым? І раптам ён пачуў крокі ў суседнім пакоі. Можа, мяне хочуць забіць? Мільганула ў яго галаве, бо ён чуў і пра тое, што каралёў часамі забівалі. Мацюсь хутка націснуў гузік электрычнай лямпы і засунуў руку пад падушку, дзе ляжаў рэвальвер. Не спіш, Мацюсь? Гэта быў кароль. Не магу заснуць. Выходзіць, што і ў малых каралёў сумныя думкі праганяюць сон. З усмешкай сказаў кароль, сядаючы. Ён больш нічога не казаў, толькі глядзеў на Мацюся. І Мацюсь прыгадаў, што часта глядзеў вось так на яго бацька. Так, Мацюсь, ты вельмі здзівіўся, калі я сказаў, што не хацеў з табой ваяваць, а ваяваў. Ты ўсё яшчэ думаеш, што каралі могуць рабіць тое, што хочуць. Я зусім так не думаю. Я ведаю, што шмат розных рэчаў нам загадвае рабіць этыкет, а шмат чаго закон. Ага, гэта ты ведаеш. Так, мы самі выдаём благія законы, а потым вымушаны ім падпарадкоўвацца. А хіба нельга выдаваць добрыя законы? Слухай, Мацюсь, мой дзед даў народу волю, але ад гэтага лепш не стала. Мой бацька паставіў вялікі помнік свабоды. Заўтра ты ўбачыш яго, ён прыгожы, але што з таго, калі працягваюцца войны, калі столькі бедных і няшчасных людзей? Я загадаў пабудаваць гэты вялікі гмах парламента. І што з таго? Усё застаецца, як было. Раптам ён нібы прыгадаў нешта. Ведаеш, Мацюсь, мы заўсёды рабілі дрэнна, што праводзілі рэформы для дарослых. Паспрабуй з дзецьмі. Можа, табе пашанцуе? Ну, спі, дзіцятка. Ты прыехаў павесяліцца, а я табе перашкаджаю спаць. Добрай ночы. Калі назаўтра Мацюсь хацеў вярнуцца да гэтай размовы, кароль ужо не хацеў гаварыць. Затое ён падрабязна растлумачыў Мацюсю значэнне парламента. Гэта быў і сапраўды вялізны і прыгожы будынак. І ўсярэдзіне крыху падобны да тэатра, крыху да храма. За сталом на ўзвышэнні сядзелі мужчыны так, як і ў яго палацы на нарадах. Толькі тут было вельмі шмат крэслаў, і ў іх сядзелі розныя спадары. А навокал былі ложы, і ў гэтых ложах сядзелі міністры. Збоку ля вялікага стала сядзелі тыя, хто піша ў газеты, а вышэй публіка. Калі яны ўвайшлі, нейкі чалавек, звяртаючыся да міністраў, злосна крычаў і грукаў па стале кулакамі. Калі вы нас не паслухаеце, не будзеце больш міністрамі. Нам патрэбны разумныя міністры. Другі казаў, што міністры вельмі разумныя, і іншых не трэба. Пасля пачалі сварыцца і крычаць, нехта ўсклікнуў: «Далоў урад!» Другі: «Сорам!» А калі Мацюсь выходзіў ужо з залы, нехта ўсклікнуў: «Далоў караля!» Чаму яны пасварыліся? Таму што ім дрэнна. А што будзе, калі яны і сапраўды скінуць міністраў? Абяруць іншых. Ну, а той, што крычаў «Далоў караля»? Ён заўсёды так крычыць. Ён вар'ят? Не, толькі ён не хоча караля. А хіба могуць скінуць караля? Вядома, могуць. А што тады будзе? Абяруць каго-небудзь іншага і назавуць яго інакш. Частка 20.
А тым часам газеты ў сталіцы Мацюся на працягу цэлага месяца пісалі пра тое, як прымаюць Мацюся замежныя каралі, як яго любяць, паважаюць, якія цудоўныя падарункі яму робяць. Міністры, карыстаючыся гэтай дружбай, хацелі пазычыць як мага больш грошай і спадзяваліся, што гэта ім хутка ўдасца, і таму баяліся вяртання Мацюся ў сталіцу, бо не хацелі, каб у апошнюю хвіліну ён ім што-небудзь сапсаваў. Добра яшчэ, што замежныя каралі не пакрыўдзіліся на прыпіску Мацюся на паперы пра пазыку. З таго часу, як існуе свет, ніводзін, нават самы вялікі кароль, нават кароль-рэфарматар, не пісаў на афіцыйным дакуменце «Толькі не будьце свіннямі». Міністры параілі Мацюсю, каб ён яшчэ цэлы месяц бавіўся за мяжой, таму што стаміўся і павінен адпачыць. Мацюсь быў вельмі рады і сказаў, што хоча паехаць да мора. І паехалі. Толькі цяпер Мацюсь перапрануўся ў цывільнае адзенне, ехаў звычайным цягніком і жыў у звычайным гатэлі, а не ў палацы. І ўсё гэта называлася, што кароль жыве ля мора інкогніта. Было цудоўна. Купаліся ў моры, збіралі ракавіны, будавалі з пяску палацы, каталіся ў лодцы па моры, ездзілі конна, збіралі ягады ў лесе і сушылі грыбы. Сардэчна палюбіў Мацюсь Стасіка і Аленку. Гэта былі вельмі добра выхаваныя дзеці, амаль ніколі з ім не сварыліся, а калі і сварыліся, то вельмі рэдка і ненадоўга. Аднойчы яны з Аленкай пасварыліся за грыб. Быў гэты вялізны баравік. Мацюсь казаў, што ўбачыў яго першы, а Аленка, што яна. Калі я ўбачыў грыб, я ўсклікнуў: «О, глядзіце!» і паказаў пальцам. І ты толькі тады прыбегла. Я яго сарвала. Бо ты была бліжэй, але я першы ўгледзеў яго. Аленка ўзлавалася, кінула грыб і растаптала нагамі. Але тут жа яна зразумела, што зрабіла нядобра, і пачала плакаць. «Якія гэтыя дзяўчаткі дзіўныя!» – падумаў Мацюсь. Сама растаптала грыб, а цяпер плача. Другім разам Стась зрабіў вельмі прыгожую крэпасць з вялікай вежай. Стасік добра намучыўся, хоць усярэдзіну ўставіў кій, каб лепш трымалася. Ён хацеў, каб марская хваля ударыла ў яго крэпасць. А Мацюсю ў галаву прыйшла другая думка, і ён усклікнуў: «Я вазьму тваю крэпасць!» Ён ускочыў на яе сходу і разбурыў. Стасік узлаваўся, але хутка згадзіўся з тым, што каралю цяжка ўтрымацца, калі ён бачыць крэпасць. Часам капітан расказваў дзецям, як ён змагаўся ў афрыканскіх пустынях з дзікімі плямёнамі. Або доктар расказваў пра тое, што хвароба падобная да ворага, які нападае на чалавека, што ў крыві ёсць маленькія белыя крывяныя шарыкі, якія нібы салдаты кідаюцца на заразу і або перамагаюць, тады чалавек выздараўлівае, або бываюць пераможанымі, тады чалавек памірае. Цікава было слухаць і прыемна было гуляць, але часамі Мацюсь уцякаў куды-небудзь далёка ў лес або адыходзіў ад усіх, робячы выгляд, быццам ідзе шукаць ракавіны. Садзіўся і доўга думаў, што ён зробіць, калі вернецца дадому. А можа зрабіць так, як у засмучанага караля, які іграе на скрыпцы? Можа і лепш, калі кіруе ўвесь народ, а не адзін толькі кароль і міністры. Кароль жа можа быць малы, а міністры не вельмі разумныя і нават несумленныя. Мацюсь вельмі часта разважаў пра гэтае і вельмі хацеў з кім-небудзь параіцца. Аднаго разу ён выйшаў на прагулку з доктарам і нібы між іншым запытаў яго: «Ці ўсе дзеці здаровыя, як я?» Не, Мацюсь. Цяпер доктар не называў яго каралём, бо Мацюсь быў інкогніта. Не, Мацюсь, ёсць вельмі шмат слабых і хворых дзяцей. Шмат дзяцей жыве ў вільготных і цёмных памяшканнях, не выязджаюць у вёску, мала ядуць, часта бываюць галодныя і хварэюць.
Мацюсь прыгадаў, як крываногія бледныя дзеці прыходзілі ў лагер і прасілі крыху супу з салдацкага катла і прагна елі яго. Ён думаў, што і без вайны дзеці часта церпяць ад холаду і голаду. «А ці нельга зрабіць, — запытаў Мацюсь, — каб усе мелі прыгожыя дамы з садочкамі і добрую ежу?» «Гэта вельмі цяжка». «А я магу так зрабіць?» «Можаш, вядома, можаш. Кароль можа шмат зрабіць. Напрыклад, апошні кароль, які граў на скрыпцы, вельмі шмат пабудаваў больніц, дамоў для дзяцей. У яго шмат дзяцей летам жыве ў вёсцы. Ён выдаў такі закон, паводле якога кожны горад павінен пабудаваць дамы, куды пасылаюць слабых дзяцей на ўсё лета». «А як у мяне?» «Не, у нас такога закону яшчэ няма». «Ну, дык я яго выдам», — сказаў Мацюсь і тупнуў нагой. «Мой мілы доктар, дапамажы мне. Бо зноў міністры будуць казаць, што цяжка, што ім не хапае нечага, а я не ведаю, ці праўду яны гавораць, ці хлусяць». «Не, Мацюсь, яны кажуць праўду. Гэта нялёгка». «Ну, добра, хай будзе цяжка, але зраблю, чаго б гэта мне не каштавала». Над морем у гэты час заходзіла сонца, вялікае, чырвонае і прыгожае. Мацюсь думаў, як зрабіць, каб усе дзеці ў яго краіне маглі глядзець на сонца, на мора, ездзіць у лодках, купацца і збіраць грыбы. «Ну, добра», — сказаў Мацюсь, калі яны вярталіся з прагулкі. «Калі гэты кароль добры, чаму тады нехта ўсклікнуў «Далоў караля»?» Заўсёды знойдуцца незадаволеныя. Няма на свеце ні караля, ні міністра, якога б усе аднолькава хвалілі. Пасля гэтай размовы Мацюсь вучыўся яшчэ лепш і часта пытаў, калі нарэшце яны вернуцца дадому. «Трэба пачаць уводзіць мае рэформы», — думаў ён. «Я кароль і не хачу быць горшы за тых, што пасылаюць дзяцей на лета ў вёску». Частка 21. Мацюсь вярнуўся ў сталіцу якраз тады, калі ўсё было гатова, каб атрымаць грошы ад замежных каралёў. Трэба толькі было, каб кароль падпісаў паперу пра тое, калі і як будзе выплочваць пазыку. Кароль Мацюсь падпісаў, і зараз жа галоўны дзяржаўны касір выехаў з мяхамі і скрынямі па замежнае золата і срэбра. З нецярплівасцю чакаў Мацюсь грошай, бо хацеў увесці свае 3 рэформы. Першая — пабудаваць у лясах, на гарах і каля мора шмат дамоў, каб бедныя дзеці маглі цэлае лета адпачываць у вёсцы. Другая — каб ва ўсіх школах былі гушкалкі і каруселі з музыкай. Трэцяя — каб у сталіцы стварыць вялікі заалагічны сад, дзе ў клетках жылі б дзікія звяры, і львы, мядзведзі, сланы, малпы, змеі і птушкі. Але Мацюся напаткала няўдача. Калі грошы прыйшлі, дык выявілася, што міністры нічога не могуць даць на рэформы Мацюся, бо ўжо загадзя дамоўлена, колькі кожны міністр возьме на свае выдаткі. «Ну што ж, вы мяне ашукалі, але я ведаю, што мне рабіць», — падумаў Мацюсь і напісаў усё каралю, які граў на скрыпцы. «Я хачу ўвесці такія самыя рэформы, якія вы, ваша каралеўская вялікасць, увялі ў сябе. І мне патрэбна шмат грошай. Міністры пазычалі грошы для сябе, а цяпер я хачу пазычыць для сябе». Доўга чакаў Мацюсь. Ён ужо думаў, што не атрымае адказу, але неяк у часе заняткаў яму сказалі, што на аўдыенцыю з'явіўся амбасадар ад таго караля. Мацюсь адразу заспяшаўся ў тронную залу. Амбасадар папрасіў, каб усе выйшлі, бо гэта таямніца, якую ён можа сказаць толькі каралю. Калі ўсе выйшлі, амбасадар сказаў, што грошы можна пазычыць Мацюсю толькі тады, калі ён абвесціць канстытуцыю
паводле якой кіраваць будзе народ. Толькі, сказаў амбасадар, міністры, напэўна, не згодзяцца. Міністры адразу згадзіліся. Міністры баяліся, каб Мацюсь не пасадзіў іх зноў у турму, і разважалі так: калі трэба будзе што-небудзь зрабіць, скажам, што гэтага хоча народ, і мы не можам пярэчыць, а ўвесь народ Мацюсь не можа пасадзіць за краты. Пачаліся нарады. З гарадоў і вёсак з'язджаліся ў сталіцу самыя разумныя людзі і раіліся цэлыя дні і ночы. У газетах так шмат пісалі пра гэты сейм, што нават не было месца для малюнкаў. Але Мацюсь цяпер ужо добра чытаў, а таму малюнкі яго цікавілі менш. Шмат купцоў прыехала з усяго свету, каб дамовіцца, якія патрэбны звяры, птушкі і змеі для заалагічнага саду. «Я магу прадаць 4 прыгожых львоў», – казаў адзін. «У мяне самыя дзікія тыгры», – казаў другі. «У мяне самыя прыгожыя папугаі», – казаў трэці. «Самыя цікавыя змеі», – казаў чацвёрты. «У мяне самыя небяспечныя змеі і кракадзілы. У мяне ёсць дрэсіраваны слон». Калі ён быў малады, дык выступаў у цырку. Цяпер слон пастарэў, а таму я магу прадаць яго танна. Дзеці будуць вельмі задаволеныя, таму што ён будзе іх вазіць, а яны вельмі любяць ездзіць на сланах. «Не забывайцеся і на мядзведзяў», – казаў спецыяліст па мядзведзях. «Я магу прадаць 4 бурых і 2 белых мядзведзяў». Гандляры дзікімі звярамі былі добрымі паляўнічымі, а між імі быў адзін сапраўдны індзеец і 2 мурыны. Аднойчы на нараду прыйшоў такі чорны мурын, якога яшчэ дасюль не было. Тыя мурыны былі апранутыя звычайна і размаўлялі на еўрапейскіх мовах. Яны крыху жылі ў Афрыцы, а крыху ў Еўропе. А гэты гаварыў на мове, якой ніхто не мог зразумець. Ён быў амаль голы, усё адзенне яго складалася з ракавінак, а ў валасах было столькі розных упрыгожанняў з косці, што цяжка было зразумець, як увесь гэты цяжар трымаецца на галаве. У дзяржаве Мацюся быў адзін вельмі стары прафесар, які ведаў 50 розных моваў. Адразу паслалі па яго. «Вялікі, як дрэва Баабаб, магутны, як хмара, хуткі, як маланка і ясны, як сонца, кароль Мацюсь, я прывёз табе дружбу майго ўладара, каб жыў ён 7000 гадоў і дачакаўся 100 000 прапраўнукаў. У лясах майго ўладара больш звяроў, чым зорак на небе і мурашак у мурашніку. Нашы львы з'ядаюць больш людзей за дзень, чым увесь каралеўскі двор за месяц. А каралеўскі двор складаецца з караля, яго 200 жонак і 1000 дзяцей, каб яны жылі 5000 гадоў без 1 года. Цудоўны кароль Мацюсь, не вер гэтым ашуканцам, у якіх і львы без зубоў, тыгры без кіпцюроў, сланы старыя, а птушкі фарбаваныя. Яны патрабуюць ад цябе грошай, а майму каралю золата не патрэбна, бо ў гарах яго даволі золата. Ён толькі хоча, каб ты дазволіў прыехаць у госці на 2 тыдні, бо яму вельмі цікава паглядзець на вашу зямлю, а белыя каралі не хочуць яго прымаць, кажуць, што ён дзікун і не да твару сябраваць з ім. Каб ты, Мацюсь, паехаў да яго ў госці, ты б пераканаўся, што ўсё тое, што я кажу, святая праўда». Прадаўцы дзікіх звяроў, убачыўшы, што справы іх дрэнныя, сказалі: «А ці ведае ваша каралеўская вялікасць, што гэты амбасадар з краіны людажэраў?» Мацюсь папрасіў прафесара, каб той запытаў, ці сапраўды той кароль людажэр. «О, ясна, як сонца, кароль Мацюсь, я казаў, што львы ў нашых лясах з'ядаюць людзей у 1 дзень больш, чым цэлы каралеўскі двор за месяц. Адно толькі скажу табе, о белы, як пясок, кароль Мацюсь, што ні цябе, нікога з тваіх падданых мой кароль не з'есць. Мой кароль вельмі гасцінны.
І хутчэй бы ён з'еў усіх сваіх 200 жонак і 1000 дзяцей, каб яны жылі 5000 гадоў без аднаго года, чым адкусіў бы хоць адзін палец тваёй рукі. Ну, добра, я еду, сказаў Мацюсь. Частка 22. Старэйшы міністр вярнуўся дадому такі злосны, што жонка баялася нават запытаць, што здарылася. Ён еў і маўчаў, а дзеці сядзелі ціхенька, баючыся, каб ім не папала. «Мой дарагі», — пачала нясмела, каб не ўзлаваць яго жонка. «Я бачу, што ў цябе зноў нейкія непрыемнасці ў палацы». «Нечуваная рэч!» — усклікнуў нарэшце старэйшы міністр. «Ты ведаеш, што робіць Мацюсь? Мацюсь едзе ў госці да караля Людажэраў. Разумееш? Там не быў яшчэ ніводзін з белых каралёў, разумееш? Яго там з'ядуць. Я проста ў роспачы. А хіба нельга яго адгаварыць? Адгаворвай сама, калі хочаш, бо я другі раз за кратамі сядзець не хачу. Ён упарты і легкадумны». «Ну, добра. А што, калі б яго, барані Божа, з'елі?» «Ах, кабета, зразумееш, што нам зараз трэба рабіць так, каб кіраваў увесь народ, і кароль павінен падпісаць паперу. Гэта называецца маніфест. І павінна адбыцца ўрачыстае адкрыццё першага сейма. Хто ж падпіша маніфест? Хто адкрые сейм, калі Мацюсь будзе ў чэраве дзікуна?» У міністра быў і яшчэ адзін клопат. Пусціць Мацюся аднаго ў гэта небяспечнае падарожжа не выпадала, а ехаць з ім ніхто не хацеў. А Мацюсь тым часам рыхтаваўся ў дарогу. Па ўсёй сталіцы разнеслася чутка, што кароль едзе ў краіну людажэраў. Дарослыя ківалі галовамі, а дзеці зайздросцілі. Нарэшце было вырашана, хто паедзе з Мацюсём. Стары прафесар, які ведае 50 моваў, капітан, але без дзяцей, бо маці іх вельмі баялася пускаць у Афрыку, і ў апошнюю хвіліну далучыліся Фэлік і доктар. Доктар не ведаў афрыканскіх хвароб, а таму купіў вялізную кніжку пра гэтыя хваробы і паклаў у чамадан усе неабходныя лекі. У апошнюю хвіліну прыехалі англійскі марак і французскі падарожнік і папрасілі, каб Мацюсь узяў з сабою і іх. Нарэшце селі ў цягнік і паехалі. Едуць і прыехалі на мора. Пераселі на карабель і паплылі далей. На моры іх захапіла вялікая бура, пачалася марская хвароба, і доктар упершыню скарыстаў свае лекі. Доктар быў вельмі злосны. Затое капітан з кожнай хвілінай усё весялеў. Ён успамінаў, як уцёк з бацькоўскага дома, запісаўся ў замежны легіён і змагаўся з мурынамі. Ён быў тады малады і вясёлы хлопец. Больш за ўсіх радаваўся Фэлік. Прыйшлі ў порт, сышлі з карабля і яшчэ 2 дні ехалі чыгункай. Тут ужо былі пальмы, розныя дрэвы, фінікавыя і фігавыя, раслі прыгожыя бананы, і Мацюсь увесь час у захапленні ўскрыкваў. А афрыканскі князь толькі ўсміхаўся, і яго белыя зубы так блішчалі, што рабілася боязна. «Гэта яшчэ не афрыканскі лес. Вы яшчэ ўбачыце, што такое сапраўдны лес». Але замест лесу яны ўбачылі пустыню. Нічога навокал, толькі пясок і пясок. Як у моры вада, так тут пясок. У апошняй вёсцы быў яшчэ малы атрад белых салдат і некалькі крамаў, якія належалі белым. Сказалі, што яны падарожнікі і едуць у краіну людажэраў. «Ну што ж, калі хочаце, дык едьце», — сказаў камандзір атрада. «Было ўжо шмат такіх, якія ехалі туды, але мы не помнім, каб хто-небудзь з іх вяртаўся назад». Афрыканскі князь купіў 3 вярблюдаў і паехаў, каб усё падрыхтаваць. А іх пакінуў і сказаў чакаць, пакуль ён вернецца. «Слухайце», —
сказаў афіцэр белага гарнізона. Вы мяне не ашукаеце, я не дурань, вы незвычайныя падарожнікі. Едуць з вамі нейкія два маленькія хлопчыкі, нейкі дзядок, і гэты дзікун, што з вамі прыехаў, мабыць, нейкая важная асоба. У яго ў носе гэткая ракавіна, якую дазволена насіць толькі тым, хто належыць да каралеўскай сям'і. Ну што ж, хлусіць далей не было сэнсу, і яны ўсё расказалі. Гэты афіцэр ужо чуў пра Мацюся, бо раз на некалькі месяцаў прыходзіла пошта і прывозіла газеты. Тады іншая справа. Можа, вам і пашчасціць. Трэба сказаць праўду, што яны вельмі гасцінныя. І магу сказаць наперад, або вы зусім не вернецеся, або атрымаеце вельмі шмат падарункаў, бо яны маюць столькі золата і брыльянтаў, што не ведаюць самі, куды ўсё гэта падзець, і за кожную дробязь, за мяшочак пораху, люстэрка або люльку даюць некалькі прыгаршчаў золата. Падарожнікі павесялелі. Стары прафесар цэлы дзень ляжаў на пяску, на сонейку, бо доктар сказаў, што гэта вельмі карысна для яго хворых ног. Фелік так аб'еўся садавіной, што доктар урэшце мусіў даць яму са сваёй аптэчкі лыжку рыцыны. Мацюсь навучыўся ездзіць на вярблюдах. Гэта было вельмі прыемна. Частка 23. І раптам уночы да іх у палатку прыбягае перапалоханы мурын-слуга і крычыць, што ім здрадзілі, што на іх нападаюць. Усе паўскоквалі са сваіх паходных ложкаў, схапіліся за зброю і пачалі чакаць. Ноч цёмная, нічога не відаць. Толькі аднекуль здалёк з пустыні набліжаецца нейкі натоўп, чуваць нейкі гоман. Дзіўна, што з гарнізона белых ніхто не страляе і не відаць ніякай мітусні. Аказалася, што гэта ішоў караван па караля Мацюся. Наперадзе каралеўскі вярблюд з прыгожым буданом на спіне, за ім 100 прыгожа прыбраных вярблюдаў і вялізны атрад афрыканскіх воінаў, якія складалі ахову каравана. Назаўтра раніцай яны рушылі ў дарогу. Падарожжа было вельмі цяжкае. Стаяла страшэнная гарачыня. Караван ішоў паволі, а праважаты неспакойна аглядаўся вакол, ці не ідзе на іх смерч. Бо тады пачынаецца страшэнны вецер, які сыпле на падарожнікаў распалены пясок. І здараліся выпадкі, калі караван засыпала пяском і ўсе гінулі. Доктар даваў Мацюсю нейкія ахалоджвальныя парашкі, але гэта не вельмі дапамагала. У яго балела галава, засмяглі губы, язык зрабіўся сухі, як дрэва. Спаў Мацюсь дрэнна. Уночы яго мучылі жахлівыя сны. Ах, якая прыемная вада ў параўнанні з пяском! Як прыемна было плысці на караблі! 2 разы караван спыняўся ў аазісах. Што гэта было за шчасце глядзець ізноў на зялёныя дрэвы і піць сцюдзёную ваду, а не агідную і смярдзючую са скураных мяхоў. У першым аазісе спыніліся на 2 дні, а ў другім давялося праседзець цэлых 5 дзён, бо вярблюды былі такія стомленыя, што не маглі ісці далей. Яшчэ толькі 4 ўзыходы і 4 захады сонца правядзем у пустыні, і будзем дома, радаваўся князь людажэраў. За гэтыя 5 дзён усе добра адпачылі. Апошнія 4 дні падарожжа ўжо не былі такімі цяжкімі, бо пустыня скончылася, і сям-там трапляліся кусты і нават сустракаліся людзі. Мацюсь хацеў пазнаёміцца з гэтымі людзьмі, але яму не дазволілі, бо гэта былі разбойнікі пустыні. Яны не чапалі караван, бо ён быў вялікі, а яны нападалі толькі на невялікія групы людзей. Нарэшце, воддаль паказаўся лес, пацягнула халадком. Падарожжа было скончана. Што іх чакае наперадзе? Пачатак быў цудоўны.
Кароль людажэраў выехаў насустрач з усім сваім дваром. Наперадзе ішоў аркестр, але ён іграў так, што ледзь перапонкі ў вушах не трэснулі. Шум быў страшэнны. А да таго ж яшчэ мурыны крычалі так жудасна, што пасля цішыні, якая панавала ў пустыні, можна было звар'яцець. Прыём пачаўся з набажэнства. Паставілі драўляную калоду, на якой былі выразаны пачварныя пысы звяроў. На твары ў жраца таксама была маска. Ізноў нешта раўлі, а перакладчык сказаў, што ўсё гэта азначае, што кароль людажэраў аддае Мацюся пад ахову сваіх багоў. Калі Мацюсь пасля набажэнства сышоў са свайго вярблюда, кароль і ўсе яго сыны пачалі куляцца і падскокваць у паветры. Гэта працягвалася з паўгадзіны, пасля чаго кароль звярнуўся да Мацюся з прамовай. «Мой белы, яснейшы за сонца сябра, дзякуй табе, што прыехаў. Прашу цябе, дай толькі знак рукой, і я гэты востры меч усаджу ў сваё сэрца і заслужу ў гэтым вялікі гонар быць з'едзеным сваім дарагім госцем». Гаворачы гэта, ён прыклаў лязо доўгага мяча да сваіх грудзей і чакаў. Мацюсь папрасіў перакладчыка сказаць, што ні ў якім разе не згодзін на гэта, што ён хоча з імі сябраваць, гутарыць і гуляць і зусім не хоча яго есці. Тады кароль, яго 200 жонак і ўсе чорныя дзеці пачалі голасна плакаць, хадзіць на карачках, куляцца праз галаву ў знак таго, што імі пагарджае іх белы сябра, што ён іх не любіць, калі не хоча іх есці, і, магчыма, не верыць, што яны смачныя. Мацюсю вельмі хацелася смяяцца з гэтых жудасных звычаяў, але ён рабіў сур'ёзны выгляд і нічога не казаў. Бедны кароль Бум-Друм стараўся з усіх сіл, каб Мацюсю ў яго двары было прыемна і весела, але яго гульні былі такія дзікія, што Мацюсь глядзеў на іх з цікавасцю, а часам нават з агідай. Ад некаторых гульняў Мацюсь зусім адмаўляўся. Напрыклад, у Бум-Друма была старая стрэльба, якую ён вельмі ўрачыста дастаў са сваёй скарбніцы і даў Мацюсю, каб ён стрэліў з яе ў цэль, у старэйшую дачку Бум-Друма. Мацюсь не хацеў страляць, і Бум-Друм пакрыўдзіўся. Зноў усе пачалі плакаць і куляцца, а горш за ўсіх пакрыўдзіўся жрэц. Ён прыкідваўся нашым сябрам, а не хоча з намі братацца, сказаў ён. Але я ведаю, што мне рабіць. І ўвечары, у ракавіну, з якой Мацюсь піў віно, ён кратком наліў атруты. Атрута гэтая была такая, што калі хто-небудзь вып'е яе, дык спачатку ўсё яму пачынае здавацца чырвоным, пасля блакітным, а пасля чорным, і ён памірае. І вось сядзіць Мацюсь у каралеўскім шатры, на залатым крэсле, пры залатым стале і кажа: «Чаму гэта раптам усё зрабілася чырвонае?» Як толькі пачуў гэта доктар, ён ускочыў і пачаў у роспачы размахваць рукамі. Доктар чытаў у кніжках пра такую атруту і ведаў, што ад усіх афрыканскіх хвароб ёсць лекі, а ад гэтай атруты няма. І ў аптэцы доктара ад гэтай атруты лекаў не было. А Мацюсь нічога не падазрае і весела кажа: «А цяпер усё стала блакітнае, як прыгожа ўсё выглядае». Прафесар зараз жа сказаў пра гэта Бум-Друму. Кароль людажэраў схапіўся за галаву, перакуліўся і вылецеў з шатра, як страла. «Бяры, пі, белы сябра!» — усклікнуў ён, падаючы Мацюсю нейкую вельмі горкую і кіслую вадкасць у місцы са слановай косці. «Не хачу!» — усклікнуў Мацюсь. «Ой, як зялёна ў мяне ў вачах! І залаты стол зялёны, і доктар зялёны!» Бум-Друм схапіў Мацюся, паклаў на стол, усунуў яму паміж зубоў стралу са слановай косці і выліў у рот горкі настой.
Мацюсь вырываўся, пляваўся, але праглынуў і быў выратаваны. І сапраўды, перад яго вачыма пачалі ўжо круціцца чорныя кругі. Але гэтых чорных кругоў было пакуль толькі 6, а астатнія ўсё яшчэ былі зялёныя. І Мацюсь не памёр, толькі спаў 3 дні. Частка 24. Старэйшаму жрацу людажэраў было вельмі сорамна, што ён хацеў атруціць Мацюся. Але Мацюсь яму дараваў, і ў падзяку за гэта жрэц абяцаў паказаць Мацюсю цікавыя магічныя фокусы, якія дазволена яму паказваць толькі 3 разы ў жыцці. Напрыклад, жрэц дастаў са скрынкі нейкага маленькага звярка і паклаў яго на далонь. Ён быў падобны да маленькай гадзюкі. Абвіўшыся вакол пальца жраца, гадзюка высунула тонкі, як нітка, язычок, неяк дзіўна прасіпела і, учапіўшыся за палец, стала дагары хвастом. Жрэц адарваў яе і паказаў на пальцы кроплю крыві. Тады Мацюсю сказалі, што гэты звярок самае жахлівае стварэнне, горшае за леапарда і гіену, бо ад яго чалавек праз секунду памірае. Пасля жрэц уваходзіў у полымя, і агонь вылятаў у яго з рота і носа. Пасля 49 агромністых змеяў танцавалі, калі ён іграў на пішчалцы. Пасля ён пачаў дзьмухаць на вялізную пальму, якой было не менш як 100 гадоў. І гэтая пальма пачала паволі згінацца, пакуль не зламалася. Пасля ён правёў у паветры кіёчкам лінію паміж 2 дрэвамі і прайшоў па ёй, як па дошцы. Пасля кінуў у паветра шар са слановай косці, а калі ён падаў, падставіў галаву, і шар трапіў яму ў галаву і знік у ёй без следу. Пасля ён пачаў круціцца вельмі хутка і доўга, а калі спыніўся, усе ўбачылі, што ў яго 2 галавы і 2 абліччы. Адно з іх смяялася, а другое плакала. Пасля ён узяў маленькага хлопчыка, адрэзаў яму мячом галаву, паклаў у скрынку і пачаў вакол яе дзікі танец. А калі ён штурхануў яе нагой, у скрыні нехта пачаў іграць на пішчалцы. Жрэц адчыніў скрыню, і там нібы нічога не здарылася, ляжаў гэты хлопчык. Тое самае зрабіў жрэц і з птушкай. Ён пусціў яе высока ў неба, стрэліў з лука, птушка упала, працятая стралой, а пасля вырвала дзюбай стралу, падляцела, падала яе жрацу і пачала лётаць над ім. І Мацюсь падумаў, што варта было быць атручаным, каб убачыць столькі фокусаў. Мацюсь аб'ехаў усю краіну свайго дзіўнага сябра. Ён шмат падарожнічаў на сланах і вярблюдах, бачыў шмат афрыканскіх вёсак, якія знаходзіліся ў прыгожых вялікіх лясах. Мураваных дамоў там зусім не было, толькі буданы. У буданах было вельмі брудна, жывёлы і людзі жылі разам. Было шмат хворых. А як лёгка іх можна было вылечыць? Доктар даваў мурынам лекі, і яны былі вельмі ўдзячныя яму. Мацюсю было вельмі шкада бедных людзей, якія былі да яго такія добрыя. Мацюсь шмат думаў, як дапамагчы мурынам, але думаў і пра тое, каб здабыць грошы на свае рэформы. Калі аглядалі месцы здабычы золата, Мацюсь папрасіў караля Бумдрума, каб той пазычыў яму крыху золата. Бумдрум засмяяўся. Яму золата зусім не патрэбна. Ён можа даць Мацюсю столькі, колькі змогуць адвесці яго вярблюды. Я свайму сябру буду пазычаць? Не, белы сябра можа браць усё, што яму падабаецца. Бумдрум любіць маленькага белага сябра і хоча яму служыць да канца жыцця. Калі Мацюсь рыхтаваўся ў дарогу, кароль людажэраў наладзіў вялікае свята дружбы. Раз на год усе мурыны збіраліся ў сталіцы, і сярод іх выбіралі тых, якіх павінен быў на працягу гэтага года з'есці каралеўскі двор. Тыя, якіх выбіралі, вельмі радаваліся,
А тыя, якіх кароль бракаваў, былі вельмі засмучаныя. Адабраныя на ежу танцавалі дзікі танец радасці, а ўсе астатнія хадзілі на карачках. Гэта быў жалобны танец. І спявалі так сумна, нібы плакалі. А пасля кароль вострай ракавінай абдзёр сабе палец, тое самае зрабіў і Мацюсь. Затым кароль людажэраў злізаў кроў з сярэдняга пальца Мацюся. Тое самае павінен быў зрабіць і Мацюсь. Вельмі непрыемнай была гэтая цырымонія. Але Мацюсь, навучаны горкім досведам, калі яго ледзь не атруцілі, не пярэчыў і рабіў усё, чаго ад яго дамагаліся. Пасля гэтага абмену крыві былі яшчэ іншыя цырымоніі. Мацюся кінулі ў возера, дзе было шмат змеяў і кракадзілаў, і кароль Бум-Друм скочыў у возера і выцягнуў яго. Пасля Мацюся нацерлі нейкім тлушчам, і ён павінен быў скочыць у вогнішча, але адразу за ім скочыў Бум-Друм і так хутка выхапіў Мацюся з агню, што ў таго толькі падсмаліліся крыху валасы, а сам ён нават не апёкся. Пасля Мацюсь павінен быў саскочыць на зямлю з вельмі высокай пальмы. А Бум-Друм падхапіў яго так спрытна, што Мацюсь нават не выцеўся. Прафесар вытлумачыў Мацюсю, навошта ўсё гэта рабілася. Злізванне крыві азначала, што калі б Мацюсь апынуўся ў пустыні без вады, дык сябра даў бы яму сваю ўласную кроў, каб ён мог напіцца і не памерці ад смагі, што дзе б не пагражала Мацюсю небяспека ў вадзе, хоць бы ў ёй былі самыя вялікія кракадзілы, у агні або ў паветры, брат яго Бум-Друм, рызыкуючы жыццём, кінецца яму на дапамогу. Мацюсю было шкада пакідаць сваіх сяброў. Ён рашыў пераканаць замежных каралёў, што людажэры, хоць яны і дзікія, але вельмі добрыя людзі. Было б добра, каб усе каралі з імі пасябравалі і дапамагалі ім. Але каб зрабіць гэта, трэба было ўвесці адну рэформу – адвучыць мурынаў быць людажэрамі. «Брат Бум-Друм», — сказаў Мацюсь, калі яны гутарылі ў апошні вечар. «Я цябе вельмі прашу, не будзь людажэрам». Мацюсь доўга тлумачыў, што нядобра есці людзей, што Бум-Друм павінен абавязкова правесці рэформу, якая забароніць рабіць гэта, і тады мурыны будуць добра жыць у сваёй цудоўнай краіне. Бум-Друм засмучана выслухаў Мацюся і адказаў, што аднойчы адзін іх кароль ужо хацеў так зрабіць, але яго за гэта атруцілі. Пасля гэтай размовы Мацюсь выйшаў пагуляць у лес. Свяціў месяц, было прыгожа і ціха. Раптам Мацюсь пачуў нейкі шолах. Што б гэта магло быць? Можа, змяя або тыгр? Ён пайшоў далей, і зноў нейкі шолах. Нехта за ім ідзе. Аказалася, што гэта ішла маленькая дачка караля людажэраў, вясёлая Клю-Клю. «Чаго ты хочаш, Клю-Клю?» – запытаў Мацюсь. Ён ужо навучыўся крыху гаварыць на іх мове. «Клю-Клю кікірэц, Клю-Клю кін-брун». Яна доўга яшчэ нешта гаварыла, але Мацюсь нічога не зразумеў. Запамятаў толькі адно – кікі-рэц, брум-бус, кін. Клю-Клю была вельмі сумная і шмат плакала. Ён даў ёй свой гадзіннік, люстэрка і прыгожую бутэлечку, але Клю-Клю не перастала плакаць. Калі Мацюсь вярнуўся і расказаў усё прафесару, дык той сказаў, што Клю-Клю вельмі любіць Мацюся і хоча ехаць разам з ім. Мацюсь папрасіў прафесара, каб той растлумачыў Клю-Клю, што яна не можа ехаць адна, што яе бацьку, караля Бум-Друма, магчыма запросіць у Еўропу, і тады яна зможа прыехаць з ім. І Мацюсь больш ужо не думаў пра маленькую Клю-Клю, тым больш, што перад ад'ездам у яго было вельмі шмат розных спраў. На 500 вярблюдаў былі пакладзены скрыні з золатам і каштоўнымі камянямі, гародніна і пітво, а таксама усялякія афрыканскія прысмакі, віно і цыгары ў падарунак міністрам. Ён дамовіўся, што праз 3 месяцы
Прышле клеткі для адпраўкі ў яго заалагічны сад дзікіх звяроў і папярэдзіў, што, магчыма, самалётам ён прышле розныя рэчы, дык хай не палохаюцца, калі прыляціць белы чалавек на вялікай птушцы. Раніцай яны паехалі. Частка 25. А тым часам міністры Мацюся склалі канстытуцыю і пачалі чакаць. Чакаюць, а Мацюсь усё не вяртаецца. Куды падзеўся, невядома. І раптам прыходзіць тэлеграма, што кароль Мацюсь жывы, што ён сеў на карабель і вяртаецца дадому. «Шчаслівы гэты Мацюсь», – казалі міністры і цяжка ўздыхалі. Як цяжка ім было паладзіць з Мацюсём тады, калі ён вярнуўся з вайны. А што будзе з імі, калі ён прыедзе з краіны людажэраў? Калі Мацюсь прыйшоў з вайны, дык пасадзіў нас за краты. А цяпер хто ведае, чаму ён там навучыўся? Можа, яшчэ з'есць нас? Мацюсь вяртаўся вельмі задаволены сваім падарожжам. Ён загарэў, падрос, у яго быў цудоўны апетыт. Не ведаючы, пра што гаварылі паміж сабой міністры, ён рашыў пажартаваць. Калі сабраліся на каралеўскую нараду, кароль Мацюсь запытаў: «Чыгункі ўжо адрамантаваныя?» «Адрамантаваныя», – кажа міністр. «Гэта добра, бо інакш я загадаў бы зварыць вас у кракадзілавым соусе, а новых фабрык шмат пабудавана». «Шмат», – кажа міністр прамысловасці. «Гэта добра, бо інакш я загадаў бы зрабіць з вас фаршыраваны бананамі рулет». У міністраў былі такія перапалоханыя твары, што Мацюсь зарагатаў. «Спадарства», – сказаў ён, – «не бойцеся мяне. Не толькі я сам не стаў людажэрам, але я спадзяюся і майго сябра Бумдрума пераканаць у тым, каб ён адмовіўся ад свайго дзікунскага звычаю есці людзей». І Мацюсь пачаў расказваць пра свае прыгоды, якія міністры, напэўна, прынялі б за жарт, калі б разам з Мацюсём не прыехаў цэлы цягнік золата, срэбра і каштоўных камянёў. І зусім ужо міністры павесялелі, калі Мацюсь аддаў ім падарункі караля Бумдрума, цудоўныя цыгары і смачныя афрыканскія віны. Яны тут жа прачыталі маніфест, у якім Мацюсь заклікаў да кіраўніцтва ўвесь народ. «Ну, добра», – сказаў Мацюсь. «А цяпер прашу запісаць, што я хачу зрабіць для дзяцей. Я маю цяпер грошы і магу заняцца дзецьмі. Кожнае дзіця атрымае на лета 2 мячыкі, а на зіму – канькі. Кожнае дзіця штодзень пасля заняткаў у школе атрымлівае 1 цукерку і 1 салодкае пірожнае. Дзяўчаткі штогод будуць атрымліваць лялькі, а хлопчыкі – сцізорыкі. Гушкалкі і каруселі павінны быць ва ўсіх школах. Апрача гэтага, у крамах да кожнага сшытка і да кожнай кніжкі павінны даваць прыгожыя каляровыя малюнкі. Гэта толькі пачатак, бо я думаю ўвесці яшчэ шмат іншых рэформаў. Прашу падлічыць, колькі ўсё гэта будзе каштаваць і колькі часу патрэбна, каб усё гэта зрабіць. Можна сабе ўявіць, якая радасць запанавала ў школах, калі пра гэта даведаліся дзеці. Хто ўмеў пісаць, той напісаў каралю Мацюсю, што просіць яшчэ тое і тое. Цэлыя мяхі лістоў прыходзілі ад дзяцей у каралеўскую канцылярыю. Сакратар адкрываў гэтыя лісты, чытаў і выкідваў. Так заўсёды рабілі пры каралеўскіх дварах. Але Мацюсь пра гэта не ведаў. Аднойчы ён убачыў, што лёкай нясе кошык з паперамі на каралеўскі сметнік. Паглядзеў Мацюсь, а гэта ўсё лісты да яго. Ён тут жа загадаў гэтыя лісты занесці ў свой пакой і выклікаў сакратара. «Што гэта за паперы, спадар сакратар?» – запытаў яго Мацюсь. «Гэта лісты да вашай каралеўскай вялікасці». «І вы загадваеце іх выкідваць?» «Так было заўсёды». «Дрэнна было!» – злосна ўсклікнуў Мацюсь. «Прашу маіх лістоў не чытаць, а адсылаць мне. А я сам вырашу, што з імі рабіць». «Ваша каралеўская вялікасць,
Каралям прыходзіць вельмі шмат розных лістоў. А калі б даведаліся, што каралі іх чытаюць, дык іх набралася б столькі, што з імі нельга было б справіцца. І так 10 служачых нічога іншага не робяць, толькі чытаюць лісты і выбіраюць тыя, якія лічаць важнымі. «А якія лісты важныя?» – запытаў Мацюсь. Важнымі лічацца лісты замежных каралёў, розных фабрыкантаў і вялікіх пісьменнікаў. «А якія няважныя?» «Вашай каралеўскай вялікасці пішуць пераважна дзеці. Што каму ўзбрыдзе ў галаву? Садзіцца і піша, а некаторыя так накрэмзаюць, што нават прачытаць немагчыма». «Ну, добра. Калі вам цяжка чытаць лісты дзяцей, дык я іх буду чытаць, а гэтых чыноўнікаў вы можаце перавесці на іншую працу. Я таксама дзіця, калі на тое пайшло, а выйграў вайну з 3 дарослымі каралямі і здзейсніў падарожжа, на якое ніхто не мог адважыцца». У караля Мацюся быў такі звычай, што калі ён за што-небудзь браўся, дык рабіў гэта з запалам. Гадзіна мінала за гадзінай, а Мацюсь усё чытаў і чытаў. Нейкі хлопчык пісаў Мацюсю, што ён зробіць, калі атрымае канькі. Другі пісаў, што яму саснілася. Адна дзяўчынка напісала верш пра караля Мацюся і прыслала яму гэты вершык з прыгожым малюнкам. Другая дзяўчынка апісвала сваю ляльку, якая вельмі ўзрадавалася, што хутка ў яе будзе сястрычка. Але найбольш лістоў было з просьбамі. Адзін прасіў поні, другі ровар, трэці фотаапарат, чацвёрты пытаў, ці нельга было б замест звычайнага мячыка атрымаць футбольны. Адна дзяўчынка пісала, што яе мама хворая, што яны бедныя і не могуць купіць ёй лекі. У нейкага вучня няма чаравікаў, і ён не можа хадзіць у школу. Ён нават прыслаў свой табель, каб Мацюсь бачыў, што вучыцца ён добра, толькі ў яго няма чаравікаў. І сядзеў Мацюсь над гэтымі лістамі аж да позняй ночы. Лісты з просьбамі Мацюсь адкладаў асобна. Нельга ж пакінуць без лекаў маці гэтай дзяўчынкі. Нельга не даць чаравікаў стараннаму вучню. У Мацюся ўжо вочы забалелі ад чытання. Ён ужо адкідаў, не чытаючы, усе невыразна напісаныя лісты, але гэта было няправільна. «Гэтыя служачыя, — падумаў Мацюсь, — могуць перапісваць начыста невыразна напісаныя лісты». Але калі мінула яшчэ некалькі гадзін, а на стале заставалася яшчэ 200, а можа і болей лістоў, Мацюсь зразумеў, што не справіцца з імі. Мацюсь зразумеў, што калі ён штодзень будзе чытаць столькі лістоў, дык у яго зусім не будзе часу на іншыя справы. А кідаць лісты на сметнік — страшэннае свінства. Але чаму іх так многа? Частка 26. На другі дзень Мацюсь устаў вельмі рана, выпіў толькі шклянку малака і пайшоў у свой кабінет. Урокаў не было, і ён да самага абеду чытаў лісты. І калі галодны ён марыў пра абед, да яго ў кабінет увайшоў дзяржаўны сакратар, а за ім яшчэ 4 чалавекі. «Сённяшняя карэспандэнцыя да вашай каралеўскай вялікасці», — сказаў сакратар. Мацюсю здалося, што сакратар усміхнуўся. І гэта так яго ўзлавала, што ён тупнуў нагой і закрычаў: «Што гэта такое? 100 людажэраў і кракадзілаў! Вы хочаце, каб я зусім аслеп? Такі мех лістоў ніводзін кароль не зможа прачытаць! Якое вы маеце права жартаваць з караля? Я вас пасаджу за краты!» Але чым больш Мацюсь крычаў, тым больш разумеў, што не мае рацыі, толькі яму не хацелася ў гэтым прызнацца. «Сядзяць там у вас чыноўнікі дармаеды і нічога не робяць. Яны ўмеюць толькі кідаць лісты на сметнік або даваць мне для чытання». На шчасце, у гэтую хвіліну увайшоў старэйшы міністр і загадаў забраць мех з лістамі, а сакратару сказаў пачакаць у суседнім пакоі, пакуль ён пагаворыць з каралём пра тое, як быць з каралеўскай карэспандэнцыяй. «Спадар старэйшы міністр, я не магу дазволіць, каб лісты, напісаныя мне,
выкідаліся непрачытаныя на сметнік. Хіба я не павінен ведаць, у чым маюць патрэбу дзеці ў маёй дзяржаве? Хіба гэта добра, што хлопчык не можа наведваць школу толькі таму, што не мае чаравікаў? Гэта несправядліва, і я вельмі здзіўлены, што міністр юстыцыі дазваляе такія рэчы. Доўга працягвалася нарада караля Мацюся са старэйшым міністрам. Выклікалі і сакратара, які на працягу 20 гадоў праглядаў лісты, адрасаваныя каралю бацьку, і нават яшчэ каралю дзеду, і меў вялікі досвед. Ваша каралеўская вялікасць, пры жыцці караля дзеда штодзень прыходзіла 100 лістоў. Ва ўсёй дзяржаве тады ўмелі пісаць толькі 100 000 жыхароў. З таго часу, як кароль Павел Разумны пабудаваў школы, навучыліся пісаць ужо 2 мільёны жыхароў. І тады пачало прыходзіць штодзень ад 600 да 1000 лістоў. Тады я ўжо не мог адзін справіцца з імі і ўзяў 5 памочнікаў. А з таго часу, калі міласцівы кароль Мацюсь падарыў дачцэ капітана пажарнай аховы ляльку, пачалі пісаць лісты дзеці. Цяпер прыходзіць штодзень 5-10 000 лістоў. Я прыйшоў прасіць, каб узяць яшчэ 5 памагатых, бо тыя, што ў мяне працуюць, не паспяваюць. Ведаю, ведаю, сказаў Мацюсь, але якая карысць з гэтага чытання, калі лісты пасля выкідваюцца на сметнік? Лісты неабходна чытаць, бо ёсць спецыяльная кніжка, у якую кожны ліст упісваецца пад нумарам і запісваецца, хто пра што просіць. А сярод учорашніх лістоў, якія лёкай нёс на сметнік, была просьба пра чаравікі. 2 чыноўнікі ўнеслі вялікую кніжку, і там сапраўды пад нумарам 47 000 000 000 запісана было імя, прозвішча і адрас таго хлопчыка. А ў графе «Змест ліста» было напісана «Просьба пра чаравікі, каб хадзіць у школу». Я працую на працягу 20 гадоў, і ў маёй канцылярыі заўсёды быў парадак. Мацюсь быў справядлівы. Ён падаў сакратару руку і сказаў: «Дзякую вам ад усяго сэрца». І яны прыдумалі такі спосаб. Лісты будуць чытацца, як і дагэтуль, чыноўнікамі. Найбольш цікавыя будуць выбірацца для Мацюся, але так, каб лістоў гэтых было не больш за 100. Лісты з просьбамі будуць чытацца асобна, і 2 чалавекі будуць правяраць, ці праўда ўсё тое, што напісана ў іх. Гэты хлопчык піша, што яму патрэбны чаравікі. А можа, ён хлусіць? Кароль купіць яму чаравікі, а ён возьме ды прадасць і купіць сабе рознае глупства. Можна зрабіць так. Калі служачы праверыць, што гэта праўда, каралеўская канцылярыя пашле па дзіця, і яно прыйдзе на аўдыенцыю, і ваша каралеўская вялікасць сама дасць тое, пра што яно прасіла. Цяпер Мацюсь ведаў, што ён, як кароль дзяцей, павінен рабіць. Раніцай да 12 ў яго будуць урокі, а 12 каралеўскі сняданак. Пасля гадзіна аўдыенцыі для амбасадараў і міністраў. Затым да абеду чытанне лістоў. Пасля абеду аўдыенцыі для дзяцей. Потым паседжанне з міністрамі да самай вячэры, а тады спаць. Калі быў складзены распарадак дня, Мацюсю зрабілася сумна, бо ў яго не заставалася ніводнай вольнай гадзіны для гульняў. Але нічога не зробіш. Ён кароль, хоць яшчэ і малы. А кароль павінен клапаціцца не пра сябе, а пра ўсіх. Раніцай Мацюсь вучыўся, пасля яму чыталі лісты. Чытаў чыноўнік вельмі хутка. Сядзець так доўга на адным месцы Мацюсю было, вядома, вельмі цяжка, а таму ён слухаў, пахаджваючы па кабінеце з закладзенымі назад рукамі. Аўдыенцый было шмат. Прыходзілі замежныя амбасадары пытаць, калі кароль Мацюсь збярэ першы парламент, бо яны хочуць прыехаць і паглядзець, як усё гэта будзе. Прыязджалі з усяго свету розныя дзікія людзі, каб паведаміць,
што іх каралі хочуць дружыць з каралём Мацюсём. Калі кароль Мацюсь сябруе з Бумдрумам, каралём людажэраў, дык, напэўна, не пагрэбуе сябраваць і з імі, бо яны ўжо не ядуць людзей. У нас апошняга чалавека з'елі 40 гадоў таму, і гэта быў выключны выпадак. Той, каго з'елі, быў вялікі гультай, а таму ніякай карысці ад яго не было. Кароль Мацюсь быў цяпер больш асцярожны, сам нічога не абяцаў. Загадваў запісваць усё, што яны гаварылі, і казаў, каб яны прыйшлі па адказ праз тыдзень, таму што яму трэба параіцца з міністрам замежных спраў і што наогул усё гэта будзе высветлена на нарадзе міністраў. Аўдыенцыі дзяцей былі вельмі прыемныя. У тронную залу па чарзе пускалі хлопчыкаў і дзяўчатак, і Мацюсь даваў ім тое, пра што яны прасілі ў лістах. Кожнае дзіця мела свой нумар, і пакунак, які быў падрыхтаваны загадзя, меў такі самы нумар. Адзін атрымаў цёплае паліто, другі — кніжкі, якія яму былі патрэбныя, а купіць іх не было за што. Дзяўчаткі часта прасілі грабенчыкі і шчотачкі для зубоў. Адзін хлопчык вельмі прасіў скрыпку, таму што ён ужо вельмі даўно іграў на губным гармоніку, і гэта яму вельмі надакучыла. Ён нават зайграў на гармоніку Мацюсю і вельмі ўзрадаваўся, калі атрымаў новую скрыпку ў прыгожым футаралы. Здаралася, хто-небудзь прасіў на аўдыенцыі што-небудзь новае, пра што не пісаў у лісце, і гэта вельмі злавала Мацюся. Наогул Мацюсь быў цяпер дасведчаным каралём, і абдурыць яго было не так лёгка, як раней. Частка 27. Аднойчы ў часе пасляабедзеннай аўдыенцыі Мацюсь пачуў нейкі гоман у прыёмнай. Мацюсь паслаў Лёкая даведацца, у чым справа. Лёкай вярнуўся і паведаміў, што нейкі дарослы упёрся і хоча абавязкова ўвайсці да караля. Гэта зацікавіла Мацюся, і ён загадаў яго ўпусціць. Увайшоў нейкі малады спадар з партфелем пад пахай, з доўгімі валасамі і, нават не пакланіўшыся, пачаў голасна гаварыць. «Ваша каралеўская вялікасць, я журналіст, гэта значыць, што я пішу ў газеты. Вось ужо месяц, як я дамагаюся аўдыенцыі, але мяне не пускаюць. Кожны раз кажуць заўтра, а пасля гавораць, што кароль вельмі стаміўся і прыйдзецца зноў прыйсці заўтра. Сёння я прыкінуўся бацькам аднаго з дзяцей. Спадзяваўся, што так траплю да вашай вялікасці хутчэй. У мяне вельмі важная справа і нават некалькі справаў». «Добра», — сказаў Мацюсь. «Пачакайце, пакуль я скончу з дзецьмі, таму што гэта іх час. А пасля пагавару з вамі». «А ці не дазволіць ваша вялікасць мне застацца ў троннай зале? Я не буду перашкаджаць. А заўтра напішу ў газеты, як праходзяць аўдыенцыі ў караля, бо гэта вельмі цікава для тых, хто чытае газеты». Мацюсь загадаў даць журналісту крэсла, і той увесь час запісваў нешта ў свой блакнот. «Я вас слухаю», — сказаў Мацюсь, калі апошні хлопчык выйшаў з троннай залы. «Кароль», — пачаў журналіст, — «я не адбяру шмат часу». Аднак журналіст гаварыў вельмі доўга і цікава. Мацюсь слухаў яго ўважліва і нарэшце сказаў: «Я бачу, справа і сапраўды важная. Калі ласка, павячэрайце са мной, а пасля мы пойдзем у кабінет і працягнем гаворку». Да 11 гадзіны вечара гаварыў журналіст, а Мацюсь хадзіў па кабінеце, заклаўшы назад рукі. «Вы толькі пішаце ці таксама і малюеце?» «Не, у кожнай рэдакцыі газеты ёсць тыя, хто піша, і тыя, хто малюе. Калі ваша каралеўская вялікасць пажадае заўтра наведаць нашу газету, мы будзем вельмі шчаслівыя». Мацюсь ужо даўно не выязджаў з палаца, а таму з прыемнасцю прыняў запрашэнне і назаўтра паехаў у рэдакцыю. Гэта быў вялікі дом, упрыгожаны ў гонар Мацюся сцягамі, дыванамі і кветкамі. На першым паверсе былі вялізныя машыны, якія друкавалі газету. Вышэй была канцылярыя, адкуль газету адсылалі на пошту і прадавалі. Далей была нібы крама, дзе прымалі аб'явы
і плату за іх. Яшчэ вышэй была рэдакцыя, дзе ля сталоў сядзелі людзі, якія пісалі тое, што ўнізе адразу друкавалі. Сюды прыносілі тэлеграмы з усяго свету. Тут званіў тэлефон, бегалі замурзаныя хлопцы і адносілі спісаную паперу ў друкарню. Тут пісалі, малявалі, грукатала машына, зусім як у часе наступлення. На срэбным падносе падалі Мацюсю свежую газету, дзе быў фотаздымак Мацюся у часе аўдыенцыі з дзецьмі. У газеце было надрукавана ўсё тое, што гаварылі дзеці Мацюсю і што адказваў ім Мацюсь. Мацюсь цэлыя 2 гадзіны правёў у рэдакцыі, і ўсё яму вельмі спадабалася, асабліва тое, што ўсё тут робіцца вельмі хутка. Журналіст сказаў праўду, што газеты ўсё ведаюць. Як хутка напісалі ў газетах, што рабіў Мацюсь, калі паехаў да замежных каралёў, як хутка пісалі і ўсё пра вайну, як хутка даведаліся, што Мацюсь вяртаецца з краіны людажэраў. А чаму вы не ведалі тады, што я ўцёк на фронт, а тут засталася толькі парцалянавая лялька? О, мы гэта добра ведалі. Толькі мы не ўсё пішам. Увечары Мацюсь зноў доўга размаўляў з журналістам. Выходзіць, усё, што робіць Мацюсь, гэта не рэформы. Мацюсь не рэфарматар, але можа ім стаць. Трэба зрабіць 2 сеймы. У адным будуць кіраваць дарослыя, а ў другім дзеці. Хай дзеці таксама абяруць сваіх дэпутатаў і скажуць, чаго яны хочуць. Шакалад, лялькі, сцізорыкі, цукеркі або чаравікі. Дзеці таксама, як і дарослыя, павінны мець сваю газету, і каб яна выходзіла штодзень. У гэтую газету яны павінны пісаць, чаго яны хочуць ад караля, каб кароль не рабіў толькі тое, што яму ўздумаецца, бо кароль жа не можа ведаць, хто чаго хоча, а газета ўсё ведае. Напрыклад, тады не ўсе дзеці атрымалі шакалад, бо ў вёсках чыноўнікі самі з'елі яго, а дзецям нічога не далі. І дзеці нават не ведалі, што ім належыць шакалад, бо яны не маюць сваёй газеты. Гэта Мацюсю было так зразумела, што, здавалася, сам ён даўно ўжо пра гэта думаў. 4 вечары запар ён раіўся з журналістам, усё абмеркаваў і на найбліжэйшай нарадзе міністраў папрасіў слова. «Спадары міністры», – пачаў Мацюсь і выпіў вады, бо збіраўся гаварыць доўга. «Мы рашылі, што кіраваць краінай павінен народ. Але вы забыліся, спадарства, што народ – гэта не толькі дарослыя, але і дзеці. Хай будзе 2 парламенты. Адзін для дарослых, і там будуць дэпутаты дарослых і міністры дарослых, а другі для дзяцей, і там дзеці будуць дэпутатамі і міністрамі. Я кароль і дарослых, і дзяцей. Але калі дарослыя лічаць, што я для іх занадта малы, хай абяруць сабе дарослага караля, а я застануся каралём дзяцей». Я ведаю, што гэта цяжка, закончыў Мацюсь сваю прамову. Але трэба пачаць. Калі я не здолею зрабіць усё, як трэба, мае рэформы завершыць мой сын або ўнук. Міністры схілілі галовы. Так доўга і так разумна Мацюсь яшчэ ніколі не гаварыў. Гэта праўда, дзеці таксама народ, а таму і яны маюць права кіраваць. Ну што ж, трэба будзе паспрабаваць. Газету для дзяцей можна арганізаваць, але хто будзе пісаць у гэтую газету? Журналіст у мяне ўжо ёсць. Міністрам будзе Фэлік. Мацюсю было вельмі важна давесці Фэліку, што ён усё яшчэ яго сябр. Бо Фэлік часта папікаў яго і казаў: «Панская ласка да парога. На вайне пад кулямі Фэлік быў харошы, а на балі ў тэатр ці на мора збіраць раквінкі лепшая Стасік і Аленка. Але ў краіну людажэраў зноў жа паехаў Фэлік, бо там небяспечна, і мама не пусціла Стасіка і Аленку. Ну што ж, я сын звычайнага ўзводнага, а не спадара капітана. Можа, зноў прыйдзе якая небяспека, і Фэлік тады будзе патрэбны». І вось цяпер
з'явілася магчымасць пераканаць Феліка, што ён памыляецца, што Мацюсь памятае яго не толькі ў бядзе. Частка 28. Бедны Мацюсь. Ён так хацеў быць сапраўдным каралём, так марыў сам кіраваць, так хацеў усё разумець. Яго жаданне споўнілася, але Мацюсь не ведаў, колькі працы, клопату і непрыемнасцяў ляжа на яго плечы. У краіне ўсё ішло добра. У лясах пачалі будаваць дамы для дзяцей, і такім чынам будаўнікі, маляры, бляхары, слесары і шкляры атрымалі працу і былі задаволеныя, бо зараблялі шмат. Былі зробленыя спецыяльныя клеткі для дзікіх звяроў і 4 вагоны для перавозкі іх па чыгунцы. Дорага каштаваў вагон для сланоў і вярблюдаў. Спецыяльны вагон трэба было прадумаць для жырафы, у якой вельмі доўгая шыя. За горадам садоўнікі зрабілі заалагічны сад. Пабудавалі 2 вялікія дамы, куды дэпутаты з усёй краіны павінны былі збірацца на нарады, вырашаць, як кіраваць дзяржавай, якія выдаваць законы. Адзін будынак сейма прызначаны быў для дэпутатаў дарослых, а другі для дзяцей. У дзіцячым парламенце ўсё было зроблена, як і ў дарослым, толькі клямкі дзвярэй былі ніжэйшыя, каб нават самыя маленькія дэпутаты маглі самі адчыняць дзверы. Крэслы былі нізкія, каб у дзяцей ногі не матляліся ў паветры, і вокны былі ніжэйшыя, каб дзеці маглі глядзець на вуліцу, калі нарада будзе не вельмі цікавай. Дзеці чыталі сваю газету, дзе кожны пісаў, што хацеў, і тыя, што не ўмелі чытаць, цяпер старанна вучыліся, бо хацелі ўсё ведаць і пісаць у сваю газету. Бацькі і настаўнікі былі задаволеныя, што дзеці пачалі вучыцца лепш. І калатні ў школе цяпер было менш, таму што кожны хацеў, каб яго любілі і абралі дэпутатам. Цяпер Мацюся любіла не толькі войска, але амаль увесь народ. Народ не ведаў, колькі ў Мацюся клопату. А горш за ўсё было тое, што замежныя каралі пачалі зайздросціць Мацюсю. «Што ён сабе думае?» – казалі яны. «Мы ўжо даўно кіруем, а Мацюсь хоча быць адразу першым. Невялікая штука быць дабрадзеем за чужыя грошы. Бум-друм даў яму золата, а Мацюсь распараджаецца. І калі гэта было, каб белы кароль сябраваў з людажэрам?» Усё гэта ведаў Мацюсь ад сваіх шпіёнаў, і міністр замежных спраў перасцерагаў яго, што можа пачацца вайна. А Мацюсь вельмі не хацеў вайны. Ён не хацеў адрывацца ад працы. «Што ж рабіць, каб не было вайны?» – пытаў Мацюсь, ходзячы па кабінеце. «Трэба, каб замежныя каралі пасварыліся паміж сабой і каб самыя моцныя з іх пасябравалі з Мацюсём». «Ах, гэта было б цудоўна. Я думаю, што 3-й сумны кароль, той, што іграе на скрыпцы, мог бы пасябраваць з намі. Ён мне казаў, што зусім не хацеў ваяваць са мной. Ён менш за ўсіх пацярпеў, бо быў тады ў рэзерве. І ён сам мне раіў, каб я зрабіў рэформу для дзяцей». «Гэта вельмі важна, ваша каралеўская вялікасць», – сказаў міністр замежных спраў. «Так, ён можа з намі пасябраваць, але 2 іншыя застануцца назаўсёды нашымі ворагамі». «Чаму?» – запытаў Мацюсь. «Таму што першы з іх незадаволены з таго, што ў нас будзе кіраваць сейм». «А якая яму да гэтага справа?» «Ён баіцца, што калі пра гэта даведаецца яго народ, ён таксама захоча кіраваць, не захоча быць самым адсталым, не дазволіць яму ўсім распараджацца. І ў яго адбудзецца рэвалюцыя». «Ну, а другі?» «Другі? З ім можна дамовіцца. Ён больш за ўсё злуе за тое, што дзікія каралі любяць нас мацней, чым яго. Раней чорныя і жоўтыя каралі прысылалі яму падарункі, а цяпер прысылаюць нам. Але з ім можна дамовіцца. Можна прапанаваць, каб ён сябраваў з жоўтымі каралямі, а мы будзем сябраваць з чорнымі». «Добра, трэба будзе паспрабаваць.
Я не хачу вайны, рашуча сказаў Мацюсь. У той жа вечар кароль Мацюсь сеў пісаць ліст сумнаму каралю, які іграў на скрыпцы. Мае шпіёны паведамілі, што замежныя каралі зайздросцяць, што бум-друм прысылае мне золата, і, напэўна, яны зноў на мяне нападуць. Прашу вашу каралеўскую вялікасць быць маім сябрам і з імі пасварыцца. Мацюсь шмат пісаў пра свае рэформы. Раіўся пра тое, што рабіць далей. Была позняя ноч, калі Мацюсь адклаў пяро. І Мацюсь падумаў: усе дзеці спяць спакойна, а я адзін не сплю і вымушаны ўначы пісаць лісты, каб не было вайны, каб спакойна дабудаваць дамы, каб дзеці маглі выехаць на лета ў вёску. Мацюсь увайшоў у пакой, дзе былі яго цацкі. Яны ляжалі запыленыя і забытыя. «Мой мілы паяц», — сказаў Мацюсь свайму паяцу, «ты, напэўна, злуеш, што я так даўно з табой не гуляў». Мацюсь лёг, пагасіў святло і збіраўся ўжо заснуць, як раптам успомніў, што не напісаў яшчэ ліста другому замежнаму каралю пра тое, каб ён сябраваў з жоўтымі каралямі Азіі, а Мацюсю пакінуў яго афрыканскіх сяброў. Што тут рабіць? Трэба, каб абодва лісты былі адпраўленыя адначасова. Мацюсь устаў, хоць у яго ад стомы балела галава, і пісаў да самай раніцы доўгі ліст да другога замежнага караля. І так, пасля бяссоннай ночы, зноў працаваў цэлы дзень. Раніцай прыйшла тэлеграма з прыморскага горада, што кароль Бум-друм прыслаў цэлы карабель дзікіх звяроў і золата, але замежны кароль не дазваляе, каб усё гэта правозілі праз яго дзяржаву. Прыйшлі амбасадары замежных каралёў, сказалі, што не хочуць, каб падарункі людажэраў вазілі праз іх дзяржаву, што калі адзін раз яны дазволілі правесці, дык гэта не азначае, што яны заўсёды будуць слухацца Мацюся, што Мацюсь занадта многа сабе дазваляе, што калі Мацюсь іх перамог, гэта яшчэ нічога не азначае, бо яны купілі цяпер новыя гарматы, пабудавалі новыя крэпасці і зусім не баяцца яго. Мацюсь спачатку пачырванеў ад гневу, бо ў жылах яго цякла кроў Генрыха імклівага. І калі яны сказалі, што не баяцца яго, гатоў быў склікнуць: «І я вас таксама не баюся! Можам паспрабаваць, і тады ўбачым, хто пераможа!» Але праз хвіліну Мацюсь пачаў гаварыць так, нібы не зразумеў, чаго ад яго хочуць. «Спадары амбасадары, вы дарэмна злуяце. Я зусім не хачу, каб вашы каралі баяліся мяне. Сёння ўночы я напісаў вашым каралям лісты, што хачу з імі сябраваць. Калі ласка, перадайце ім гэтыя лісты. Тут толькі 2 лісты, але зараз я напішу і 3. Калі вы не хочаце прапускаць падарункі Бум-друма праз вашы краіны бясплатна, я з ахвотай заплачу вам». Амбасадары не ведалі, што напісаў Мацюсь іхнім каралям, бо канверты былі заклееныя, і на іх былі каралеўскія пячаткі. А таму яны нічога не сказалі, толькі забурчалі нешта сабе пад нос і пайшлі. А ў Мацюся была нарада з журналістам, а пасля з міністрамі, а яшчэ аўдыенцыя і подпісы папераў, а яшчэ агляд войска. Увечары Мацюсь быў такі стомлены і бледны, што доктар устрывожыўся. «Трэба берагчы здароўе», — сказаў доктар. «Ваша каралеўская вялікасць шмат працуе, мала есць і мала спіць. Ваша каралеўская вялікасць расце і можа захварэць на сухоты і будзе пляваць крывёй». «Я ўжо учора пляваў крывёй», — сказаў Мацюсь. Доктар спалохаўся яшчэ больш. Ён агледзеў Мацюся, але хутка высветлілася, што гэта не сухоты, што ў Мацюся выпаў зуб, і таму ён пляваў крывёй. «Дзе гэты зуб?» — запытаў цырымонімайстар. «Я выкінуў яго ў кошык для паперы». Частка 29. Трэба абавязкова правесці з'езд каралёў. Па-першае, Мацюсь быў у іх з візітам, а значыць, павінен цяпер запрасіць іх да сябе.
Па-другое, трэба ўрачыста ў прысутнасці ўсіх каралёў адкрыць першае паседжанне парламента. Справа была вельмі сур'ёзная. Або дружба з каралямі і спакойная праца, каб усё было добра і ўсім было добра, каб было шмат працы і за працу добра плацілі, каб усё было таннае і добрае, або новая вайна. Паседжанні адбываліся і ўдзень, і ўначы. Тое самае было ў палацы Мацюся, тое самае і ў замежных каралёў. Аднойчы прыйшоў амбасадар і сказаў: «Мой кароль хоча жыць у дружбе з каралём Мацюсём». «А навошта ваш кароль рыхтуе новыя войскі і будуе новыя крэпасці? Той, хто не хоча вайны, не будуе новых крэпасцяў». «Мой кароль, — сказаў амбасадар, — прайграў адну вайну, дык цяпер мусіць быць асцярожным. Але гэта зусім не азначае, што ён хоча напасці на караля Мацюся». Але шпіёны паведамлялі, што гэта першы кароль пагражае больш за ўсіх. І не столькі хоча ваяваць сам кароль, ён ужо стары і стомлены, колькі яго старэйшы сын, наследнік трона. Шпіёны Мацюся падслухалі нават адну размову караля з сынам. «Бацька, ты ўжо стары і нядужы, — казаў сын, — лепш будзе, калі ты аддасі мне трон. Тады я распраўлюся з Мацюсём». «А што благога табе зрабіў Мацюсь? Ён вельмі харошы і мне вельмі падабаецца». «Падабаецца. Ён напісаў ліст сумнаму каралю, каб той адышоў ад нас і сябраваў толькі з ім. Другому каралю ён хоча аддаць усіх жоўтых каралёў, а сабе пакінуць Бумдрума і чорных афрыканскіх каралёў. А што, калі мы застанемся адны, а яны пасябруюць з Мацюсём ды ўтрох нападуць на нас?» Стары кароль вымушаны быў згадзіцца павялічыць войска і пабудаваць яшчэ адну крэпасць. І так усю восень і зіму невядома было, хто з кім будзе сябраваць. І толькі тады, калі Мацюсь паслаў лісты, што запрашае ўсіх у госці, каралі вымушаныя былі сказаць праўду, хочуць яны прыехаць ці не. Адказ на запрашэнні прыйшоў такі: «Мы з прыемнасцю прыедзем, але пры ўмове, што Мацюсь не запросіць Бумдрума. Мы, белыя каралі, не хочам сядзець за адным сталом з людажэрамі. Наша добрае выхаванне і наш каралеўскі гонар не дазваляюць нам братацца з дзікунамі». Беднага Мацюся вельмі абразіў такі адказ, бо ён азначаў, што Мацюсь дрэнна выхаваны і пазбаўлены пачуцця гонару. Зноў Мацюсь не спаў усю ноч і разам з міністрамі абмяркоўваў адказ. Трэба, каб яны разумелі, што Мацюсь толькі таму і пасябраваў з Бумдрумам, каб Бумдрум перастаў быць людажэрам. Бумдрум абяцаў Мацюсю, што болей не будзе есці людзей. Адным словам, Мацюсь гатовы праверыць, перастаў Бумдрум быць людажэрам ці не, і тады даць адказ белым каралям. Заканчваючы ліст, Мацюсь пісаў: «Я запэўніваю вашы каралеўскія вялікасці, што і для мяне з'яўляецца каштоўным мой гонар і гонар майго чорнага сябра. І я гатоў абараняць гэты гонар сваёй крывёй і жыццём». Гэта азначала, што замежныя каралі павінны быць больш асцярожныя, што Мацюсь не дазволіць зневажаць сябе, і хоць ён і не хоча гэтага, гатовы пачаць новую вайну. Замежныя каралі адказалі: «Добра, калі Бумдрум перастаў быць людажэрам, мы згодны прыехаць да караля Мацюся разам з ім». Як толькі Мацюсь атрымаў адказ, ён сказаў: «Лячу на самалёце да Бумдрума. Хачу ўпэўніцца, што ён ужо не есць чалавечага мяса». Дарэмна міністры адгаворвалі Мацюся ад гэтага рызыкоўнага падарожжа, што вецер можа пашкодзіць самалёт, што пілот можа заблукаць, што можа не хапіць бензіну, што нарэшце можа што-небудзь сапсавацца ў маторы. Нават фабрыкант, які павінен быў зрабіць гэты самалёт і разлічваў нямала на гэтым зарабіць, адгаворваў Мацюся.
Я не магу паручыцца, што самалёт, знаходзячыся на працягу 5 дзён у паветры, не будзе мець ніякіх пашкоджанняў. Самалёт не зможа падняць у паветра нікога, апрача пілота і Мацюся. А як Мацюсь будзе размаўляць з бумдрумам без прафесара, які ведае 50 моваў? Мацюсь на знак згоды ківаў галавой. Так, і сапраўды ён разумее, што гэта цяжкае і небяспечнае падарожжа, што ён сапраўды можа загінуць у пясках пустыні, што без прафесара будзе вельмі цяжка размаўляць з бумдрумам, і ўсё ж ён рашыў ляцець. І паляціць. Ён папрасіў фабрыканта не шкадаваць грошай і выклікаць найлепшых майстроў, дастаць самыя лепшыя інструменты і матэрыялы і зрабіць самалёт як мага лепш і як мага хутчэй. Галоўны інжынер фабрыкі столькі займаўся вылічэннямі, што ўрэшце звар'яцеў і 2 месяцы правёў у больніцы. А Мацюсь штодзень прыязджаў на фабрыку ў каралеўскім аўтамабілі, па некалькі гадзін сядзеў там і уважліва аглядаў кожную трубку і кожную шрубку. У газетах ні пра што іншае не пісалі, толькі пра каралеўскае падарожжа. Мацюся называлі каралём паветра, каралём пустыні, Мацюсём вялікім, Мацюсём шалёным. Ну, цяпер яму ўжо канец, казалі зайздроснікі. Двойчы Мацюсю шансавала, але цяпер гэты нумар не пройдзе. Доўга шукаў Мацюсь лётчыка. З'явіліся 2. Адзін – пажылы чалавек без ног і аднаго вока, а другі – Фелік. Гэты бязногі пілот быў тым старэйшым механікам, які збіраў самалёт. Ён лятаў яшчэ тады, калі самалёты не былі такімі дасканалымі, як цяпер, і часта падалі. Ён падаў 7 разоў. 4 разы ён толькі моцна пабіўся, але нічога сабе не пашкодзіў. На 5 ён страціў вока, на 6 яму раструшчыла ногі, а на 7 зламаў 2 рабры і так страсянуў мозг, што цэлы год ляжаў у больніцы і страціў дар маўлення. Ён і цяпер гаварыў невыразна. Але з каралём Мацюсём ён паляціць. Рукі ў яго дужыя і спрытныя, а адно добрае вока заменіць 2. Фелік зразумеў, што не можа спрачацца з гэтым спрактыкаваным пілотам і саступіў яму вельмі ахвотна. Бо, як і ўсе іншыя, ён думаў, што ў гэта падарожжа можна адправіцца, але наўрад ці можна будзе вярнуцца назад. І Мацюсь паляцеў са сваім бязногім таварышам. Частка 30. Сядзіць сабе афіцэр белага гарнізона ў тэлеграфіста, пыхкае люлькай і гаворыць пра тое пра сёе. Вось сабачае жыццё. Сядзіш увесь час у гэтай афрыканскай вёсцы ля самай пустыні і свету божага не бачыш. З таго часу, як быў тут кароль Мацюсь, праз нашу вёску пастаянна правозіць клеткі з дзікімі звярамі і мяхі з золатам ад караля бумдрума. Жыццё наша стала яшчэ больш прыкрым. Раней дык хоць мурыны бунтавалі, і мы часам ваявалі з імі. А як пасябравалі з каралём Мацюсём? Сядзяць ціха, не нападаюць на нас. Яшчэ 1-2 такога жыцця, дык мы і страляць развучымся. Тэлеграфіст хацеў штосьці сказаць, але тут раптам зазваніў тэлефон. Ого! Нейкая тэлеграма, апарат стукаў, а на белай істужцы паперы пачалі паказвацца літары. Заўтра а 16 гадзіне кароль Мацюсь прыедзе цягніком, каб ляцець праз пустыню самалётам да караля бумдрума. Самалёт гэты таксама прыедзе цягніком. Калі будуць здымаць самалёт, трэба зламаць які-небудзь вінцік, каб кароль Мацюсь не мог ляцець. Абсалютна сакрэтна. Разумею, сказаў капітан. Напэўна, нашым каралям не падабаецца сяброўства Мацюся з бумдрумам. Гэта вельмі непрыемны загад. Самі не хацелі сябраваць з людажэрамі і Мацюсю перашкаджаюць. Гэта вялікае свінства. Але нічога не зробіш.
Я афіцэр і мушу выконваць загад. Афіцэр паклікаў вернага салдата і загадаў яму перапрануцца насільшчыкам. На чыгунцы насільшчыкі мурыны. І калі Мацюсь убачыць сярод іх аднаго белага, напэўна, нойме яго сачыць за дзікунамі, каб яны чаго не сапсавалі. Вось тут ты і павінен выкруціць які-небудзь вінцік, каб сапсаваць самалёт. Прыехаў Мацюсь, і яго абступілі мурыны. Мацюсь паказвае жэстамі, што трэба зняць з цягніка машыну, толькі вельмі асцярожна, каб чаго-небудзь не сапсаваць. Мацюсь баіцца, што мурыны яго не зразумеюць. І раптам з'яўляецца белы чалавек. Мацюсь вельмі ўзрадаваўся. «Я добра заплачу вам», – сказаў Мацюсь. «Толькі вы ўсё растлумачце ім і сачыце за імі». Тым часам прыбягае капітан, нібы ён толькі што даведаўся пра прыезд Мацюся. «Што? Самалётам? Хо-хо, вось гэта падарожжа». «Як? Ужо заўтра? Хай кароль хоць на некалькі дзён спыніцца ў нас, адпачне. Ну, хадземце, спадарства, да нас на сняданак». Мацюсь ахвотна згадзіўся, але лётчык ні ў якім разе не хацеў ісці. Я лічу за лепшае прасачыць сваім адзіным вокам, каб яны мне чаго не змайстравалі. «Я за імі прасачу», – гаворыць пераапрануты насільшчыкам салдат. Але бязногі лётчык запярэчыў не і не. Пакуль самалёт не здымуць з платформы і не збяруць, ён не адыдзецца ні на крок. Ну, што рабіць, калі ён такі ўпарты? Здымаюць мурыны асобна скрыню з маторам, асобна прапеллер, і ўсё гэта збіраюць пад наглядам пілота. Перапрануты насільшчык спрабуе ад яго пазбавіцца, але гэта яму не ўдаецца. Тады ён пачаставаў лётчыка усыпляльнай цыгарэтай. Як толькі той пару разоў зацягнуўся, дык адразу і заснуў. Хай сабе лётчык паспіць. Ён вельмі стомлены падарожжам, ды і вы напрацаваліся, сказаў белы насільшчык мурынам. Вось вам грошы, ідзіце і выпіце гарэлкі. Мурыны пайшлі. Пілот спаў, а салдат тым часам адкруціў самы важны вінцік, без якога самалёт не мог паляцець, і закапаў яго ў пясок пад фігавай пальмай. Прачнуўся праз гадзіну лётчык. Сорамна яму трохі, што заснуў у час работы. Скончыў збіраць самалёт, які мурыны пакацілі на калёсах да самага лагера. «Ну што?» – паціху запытаў салдата афіцэр. «Усё ў парадку», – адказаў салдат. «Адкручаны вінцік закапаны пад пальмай. Можа, прынесці яго?» «Не, не трэба, хай там ляжыць». Яшчэ не ўзышло сонца, калі Мацюсь пачаў рыхтавацца ў дарогу. Узяў запас вады на 4 дні, крыху ежы і 2 рэвальверы. Налілі бензін, узялі масла, каб змазваць мотор, і больш нічога. Самалёт павінен быць лёгкі. Можна ляцець. Аднак што гэта? Мотор не дзейнічае. Што гэта сталася? Пілот жа сам укладваў яго на платформу, сам уласнаручна збіраў. Няма вінціка. «Якога?» – пытае афіцэр. Вось тут ён быў, без яго нельга ляцець. Можа, яго забыліся прыкруціць? Як гэта? Я сам яго прыкруціў яшчэ на фабрыцы. Я учора яго бачыў, калі даставаў мотор са скрыні. Гэта нехта зрабіў знарок». Засмучаны такой няўдачай, Мацюсь стаяў ля самалёта, і раптам ён заўважыў ля крыла машыны у пяску нешта бліскучае. «Што гэта там блішчыць? Паглядзіце, калі ласка!» Як жа ўсе былі здзіўленыя, калі гэтым бліскучым прадметам аказаўся згублены вінцік. «І што гэта за праклятая краіна?» – усклікнуў пілот. «Колькі жыву на свеце, ніколі не засынаў у часе працы, а ўчора ўпершыню ў жыцці заснуў.
Розныя рэчы псаваліся і ламаліся ў маіх самалётах, але ніколі яшчэ не адкручваўся гэты вінцік, які мацней за ўсіх прыкручаны. А адкуль ён тут узяўся? Не менш за іх быў здзіўлены афіцэр, а больш за ўсіх салдат, які цяпер стаяў непадалёку сваім звычайным гарнітуры. Гэта фокусы чорных д'яблаў-мурынаў, падумаў ён. Так яно і было. Калі мурыны пайшлі ў карчму, яны пачалі размову пра дзівосную машыну, якую выгружалі з цягніка. Зусім як птушка. Кажуць, белы кароль паляціць на ёй да людажэра Бумдрума. А для мяне, Сказаў адзін стары мурын, куды больш дзіўным за мёртвую птушку здаецца гэты белы насільшчык. 30 гадоў я працую ў белых, а не магу прыпомніць, каб белы чалавек пашкадаваў калі-небудзь чорнага рабочага і даў яму грошы, перш чым ён скончыць працу. А хіба вы не заўважылі, што гэты бязногі механік адразу заснуў, калі белы насільшчык даў яму цыгару? Гэта, напэўна, была ўсыпляльная цыгара. Тут нешта хаваецца, згадзіліся ўсе. Скончыўшы працу, белы насільшчык пайшоў, а мурыны селі непадалёк ад пальмы, пад якой быў закапаны вінцік. І раптам адзін з іх усклікнуў: «Глядзіце, на пяску свежыя сляды, там нешта закапалі». Пачалі капаць, знайшлі вінцік, і адразу ўсе здагадаліся. Белыя хочуць падкласці мацюсю свінню, а мурыны любяць мацюся. Што рабіць? Падысці і аддаць мацюсю вінцік, але афіцэр белага гарнізона можа сурова пакараць іх за гэта. Параіўшыся, яны вырашылі ўначы пракрасціся ў лагер і падкінуць вінцік. Так яны і зрабілі. І вось, дзякуючы дапамозе добрых мурынаў, мацюсь, хоць і са спазненнем, але мог працягваць сваё падарожжа. Частка 31. Заблукалі. Хто сам не перажыў гэтага, той не зразумее, колькі небяспекі тоіцца ў гэтым простым слове. Не запытаць каго, не ўбачыць, не заснуць, каб крыху адпачыць. Сядзіш на гэтай страшнай птушцы і ведаеш, што яна імчыцца як страла, але невядома куды. Імчыцца, пакуль ёсць бензін і масла, і ўпадзе, калі запас іх скончыцца. А разам са смерцю гэтага волата, канец надзеям, цябе чакае смерць у распаленых пясках пустыні. 2 дні таму назад яны праляцелі над першым аазісам, учора над другім. Сёння, каля 7 гадзін раніцы, павінны былі праляцець над трэцім, а ў 4 гадзіны прыляцець у краіну Бумдрума. Час іх маршруту быў падлічаны 20 вучонымі прафесарамі і падлічаны дакладна з улікам сілы ветру. Што ж здарылася? У 7 гадзін раніцы яны павінны былі праляцець над апошнім, трэцім аазісам, а мінула ўжо 40 хвілін пасля 7, а пад імі пясок і пясок. Колькі мы можам яшчэ трымацца ў паветры? Самае большае 6 гадзін. Бензіну, магчыма, хапіла бы на даўжэйшы час, але масла гэта пачвара выпівае столькі, што не напасешся. Горача, і ёй хочацца піць. Яны разумелі гэтую патрэбу ў піцці, бо і самі мелі невялікі запас вады. «Хай ваша каралеўская вялікасць п'е», — казаў лётчык. «Мне трэба меней вады, бо ногі мае засталіся дома, і ім вада ўжо не патрэбна». Лётчык нібы жартаваў, але мацюсь бачыў, што ў смелых вачах яго стаялі слёзы. 45 хвілін на 8. Без 10 хвілін 8. 8 гадзін. А аазіса так і не відаць. Можа, трэба змяніць напрамак? Раіць мацюсь. Напрамак змяніць лёгка. Мой самалёцік паслухмяны. Ён не вінаваты, што так сталася. Змяніць напрамак, але навошта і на які? Я лічу, што трэба ляцець далей. Можа, гэта зноў які-небудзь д'ябальскі фокус.
як з тым вінцікам, бо як жа ён мог прапасці і адразу знайсціся. І зноў матор хоча піць. На табе, дурань, чарку масла, але помні, што п'янства не даводзіць да добра, а цябе і пагатоў чакае сумны лёс. Аазіс! Усклікнуў раптам Мацюсь, які ўвесь час не адрываў вачэй ад бінокля. Тым лепш, сказаў пілот, такі ж спакойны цяпер у шчасці, як быў спакойны хвіліну таму у няшчасці. спазненне на гадзіну і 5 хвілін. Нічога страшнага. У нас запас на 3 гадзіны больш, чым трэба, бо вецер нам не перашкаджае. А ну, нап'емся цяпер разам. Лётчык наліў сабе кубак вады і чокнуўся з маслёнкай. І шчодра заліўшы масла ў машыну, выпіў цэлы кубак вады. Ваша вялікасць, дазвольце мне на хвілінку бінокль. Пагляджу я сваім адным вокам на гэтае дзіва. А ваша каралеўская вялікасць упэўнены, што гэта той самы аазіс? Можа, мы зноў натрапім на праклятыя пяскі, дык лепш ужо сесці тут? Мацюсь не быў упэўнены, бо зверху ўсё выглядае інакш. Але прызямляцца нельга. Тут яны могуць сустрэць разбойнікаў пустыні або трапіць у кіпцюры дзікіх звяроў. Можа, крыху знізімся, каб разглядзець усё бліжэй? Добра, сказаў Мацюсь. Самалёт завурчаў, здрыгануўся і пачаў павольна апускацца. Што гэта? Здзівіўся Мацюсь і раптам усклікнуў: «Угору! Хутчэй угору!» У гэту хвіліну каля дзясятка стрэлаў упіліся ў крылы самалёта. «Ты не паранены?» — устрывожана запытаў Мацюсь лётчыка. Ані? Добра нас прымаюць гэтыя чорныя, дадаў лётчык. Цяпер я ўпэўнены, што гэта той самы аазіс. Разбойнікі пустыні занадта далёка не заходзяць, бо ім няма чаго там рабіць. Яны круцяцца непадалёк ад лясоў Бумдрума і жывуць у найбліжэйшым аазісе. Ваша каралеўская вялікасць упэўнены, што самалётам вяртацца не будзем, толькі на вярблюдах? Я ўпэўнены, што Бумдрума дашле нас, як і ў першы раз. У краіне Бумдрума можна было б знайсці масла, але бензіну тут, напэўна, няма. Калі так, сказаў пілот, можна рызыкнуць. Сапраўдны машыніст на чыгунцы, калі спазняецца, едзе хутчэй, каб прыбыць своечасова. І я так зраблю, пушчу самалёт з самай вялікай хуткасцю, каб прыбыць дакладна па раскладзе. Можа, гэта апошні палёт у маім жыцці, дык я выкарыстаю яго. І ён пусціў матор з такой хуткасцю, што праз хвіліну і аазіс, і разбойнікі засталіся далёка ззаду. «А стрэлы не шкодзяць?» — запытаў Мацюсь. Ані, хай сабе тырчаць. Ляцяць, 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 ляцяць. Добра прамаслены матор працуе як трэба. Выпілі рэшту вады, даелі запасы, каб не быць галоднымі, таму што невядома, колькі будуць працягвацца урачыстасці сустрэчы і калі іх накормяць. Пачалі асцярожна апускацца. Запаволілі ход, таму што Мацюсь ужо здалёк заўважыў шэры пояс лясоў Бумдрума. Ну, добра, кажа пілот. А ёсць там у лесе якая-небудзь паляна, бо мы не можам упасці на дрэвы. Праўда, аднойчы я ўжо высадзіўся ў лесе. Дакладней кажучы, не столькі я высадзіўся, колькі высадзіў мяне самалёт. Тады я і страціў вока. Якраз перад палацам, а дакладней перад каралеўскім шатром Бумдрума, была вялікая паляна. І цяпер, праляцеўшы ўжо зусім нізка над лесам, самалёт шукаў гэтую паляну. «Крыху ўправа!» — усклікнуў Мацюсь, пазіраючы ў бінокль. «Занадта далёка! Прашу вярнуцца! Лявей! Добра!» Бачу, бачу. Так, гэта палянка. Але што гэта? «Угору!» — усклікнуў перапалоханы Мацюсь. Зноў узняліся вышэй, а да вушэй даляцеў знізу такі крык, нібы крычаў увесь лес. Уся паляна перад каралеўскім шатром была поўная людзей. Галава пры галаве. Нешта здарылася. Ці памёр Бумдрум, ці ў іх нейкае свята?
Ну, добра, але ж мы не можам сесці ім на галовы. Мы будзем апускацца і ўзнімацца ўгору, пакуль яны не зразумеюць, што павінны разысціся, бо інакш мы іх пазабіваем. 7 разоў яны ўзнімаліся ўгору і апускаліся ўніз. Але нарэшце дзікуны зразумелі, што гэта вялікая птушка хоча сесці на паляне. Яны адышлі ў лес, і самалёт спакойна прызямліўся. Як толькі Мацюсь ступіў на зямлю, да яго падбег нейкі калматы звярок і з усёй сілай абхапіў яго за шыю. Калі ў Мацюся перастала круціцца галава і мільгацець перад вачыма, ён убачыў кучаравую галаву афрыканскага дзіцяці. А калі дзіця падняло галаву і зазірнула яму ў вочы, Мацюсь адразу пазнаў каралеўскую дачку Клюклю. Частка 32. Мацюсь не разумеў, што адбываецца. Спачатку Мацюсь убачыў Бумдрума, звязанага афрыканскімі вяроўкамі. Бумдрум ляжаў на стосе галля, а вакол яго стаялі чорныя жрацы. Усе жрацы былі страшныя, але адзін з іх быў найстрашнейшы. У яго былі 2 крылы, 2 галавы, 4 рукі і 2 нагі. У адной руцэ ён трымаў нейкую дошку, на якой было нешта намалявана ці напісана чалавечай крывёю. У другой руцэ ён трымаў запаленую паходню. Мацюсь здагадаўся, што яны хочуць спаліць Бумдрума. А побач стаялі звязаныя вяроўкамі яго 100 жонак, і кожная трымала ў руцэ атручаную стралу, накіраваную ў сэрца. Дзеці Бумдрума вельмі плакалі. Хадзілі на карачках або ў роспачы куляліся праз галаву. Адна толькі малая Клюклю цягнула Мацюся за руку да бацькі і нешта казала, але што, Мацюсь не ведаў. На ўсялякі выпадак ён дастаў рэвальвер і стрэліў у паветра. У гэту хвіліну Мацюсь пачуў за спінай крык. Гэта лётчык ускрыкнуў. Ён замахаў у паветры рукамі, падскочыў угору усім сваім бязногім тулавам, пасінеў і ўпаў мёртвы на зямлю. Тады ўсе дзікуны пачалі так крычаць, што Мацюсь падумаў, ці не звар'яцелі яны. А жрэц з 2 галовамі разрэзаў вяроўкі Бумдрума, пачаў танцаваць нейкі дзікі танец, пасля ўзышоў на стос, на якім толькі што ляжаў Бумдрум, і дакрануўся запаленай паходняй да сучча. Сучча, відаць, было прамочана нейкім гаручым рэчывам, бо тут жа ўспыхнула вялікае полымя. Самалёт ляжаў непадалёк ад вогнішча. Запалілася адно крыло, пасля пачуўся трэск, і ён узарваўся. Жонкі Бумдрума падхапілі Мацюся на рукі і пасадзілі на залаты трон. А пасля Бумдрум і ўсе малодшыя каралі і князі клалі свае галовы на прыступкі трона, бралі правую нагу Мацюся і тройчы дакраналіся ёю да сваёй шыі, гаворачы пры гэтым нейкія словы, якіх Мацюсь не разумеў. Цела лётчыка закруцілі ў тканіну, насычаную духмяным алеем, ад якога ў Мацюся закружылася галава. Што ўсё гэта азначае? Пытаўся ў сябе Мацюсь. Падобна на тое, што Мацюсь выратаваў жыццё Бумдруму і яго жонкам. А мурыны тым часам распалілі ў лесе 1000 вогнішчаў і танцавалі, ігралі, спявалі. Кожны аркестр іграў сваё, кожнае племя спявала свае песні. Тое, што тут былі не толькі падданыя Бумдрума, Мацюсь пазнаў па адзенні. Адны, як відаць, былі з лесу, бо вопратка іх складалася з зеляніны і птушынага пер'я. Другія насілі на плячах панцыры вялікіх марскіх чарапах. Трэція былі апранутыя ў шкуры малпаў. Чацвёртыя зусім голыя, толькі ў носе і ў вушах у іх былі аздобы. Не, гэта было ўжо занадта, нават для мужнага сэрца Мацюся.
А калі ён прыгадаў слаўнага таварыша, які загінуў нейкім таямнічым чынам, яго апанаваў такі жаль, што ён голасна заплакаў. Мацюсь займаў асобны будан са шкур і львоў і тыграў і думаў, што зможа свабодна выплакацца, што тут яго ніхто не пачуе. Але ён памыліўся. Малая Клю-Клю не адыходзіла ад Мацюся ні на крок. Клю-Клю плакала разам з ім. Паклаўшы сваю маленькую далонь на яго галаву, яна залівалася горкімі слязьмі. Яна нешта казала яму, казала паволі і па некалькі разоў паўтарала адно і тое ж, спадзяючыся, што Мацюсь зразумее. Але з усяго гэтага Мацюсь зразумеў толькі дзве рэчы: што Клю-Клю з'яўляецца самай вернай яго сяброўкай на свеце і што Мацюсю не пагражае ніякая небяспека ні зараз, ні пасля. Толькі на досвідку крыкі крыху сціхлі, і Мацюсь заснуў. Але яго зноў пабудзілі, зноў пасадзілі на трон, і кожная купа мурынаў падносіла яму падарункі. Мацюсь усміхаўся, дзякаваў, але разумеў, што на ўсім свеце няма столькі вярблюдаў, каб правесці ўсё гэта праз пустыню. Мацюсь з прыемнасцю застаўся б яшчэ на які тыдзень, каб адпачыць, але не мог дазволіць сабе гэтага. Што будзе, калі без яго раптам выбухне вайна? «Трэба вяртацца», — сказаў Мацюсь Бумдруму, паказаўшы на вярблюда і махнуўшы рукой на поўнач. Бумдрум зразумеў. Пасля Мацюсь паказаў, што хоча ўзяць дадому цела адважнага лётчыка. Бумдрум зразумеў і гэта. Калі знялі насычаныя духмяным алеем тканіны, Мацюсь убачыў свайго памерлага таварыша. Ён быў цяпер зусім белы і цвёрды, як мармур. Яго паклалі ў скрыню з чорнага дрэва і паказалі знакамі, што ён можа ўзяць яго. У другую скрыню паклалі рэшткі спаленага самалёта. Мацюсь паказаў знакамі, што гэтага можа і не браць. Яго вельмі здзівіла, што Бумдрум страшна ўзрадваўся, нібы спалены самалёт быў нечым незвычайна важным. Усё гэта было добра, але самага галоўнага Мацюсь не ведаў. Ці есць яшчэ Бумдрум людзей, ці не? Не было іншага спосабу даведацца пра гэта, як толькі ўзяць Бумдрума з сабой. І Мацюсь узяў Бумдрума. І ўжо знаёмай дарогай каралеўскі караван рушыў праз пустыню. І толькі ў сваім кабінеце, у сваёй сталіцы Мацюсь зразумеў усе дзіўныя рэчы, сведкам якіх ён быў у краіне людажэраў. Прафесар, які ведаў 50 моваў, так растлумачыў усё гэта Мацюсю. Калі адзін з продкаў Бумдрума не захацеў есці людзей і быў за гэта атручаны, старэйшы жрэц расказаў мурынам старое паданне. Надыдзе час, калі людажэры зменяцца. Будзе так. Аднойчы ўвечары прыляціць вялізная птушка, у якой будзе жалезнае сэрца, а на правым крыле будзе вісець 10 атручаных стрэл. Гэта птушка 7 разоў абляціць каралеўскую паляну і ўпадзе. У гэтай птушкі будуць вялікія крылы, 4 рукі, 2 галавы, 3 вокі і 2 нагі. Адна галава і 2 рукі гэтай птушкі атруцяцца адной з 10 стрэл і памруць. 2 разы ўдарыць пярун, тады старэйшы жрэц будзе спалены. Сэрца вялізнай птушкі разарвецца, і застанецца ад яе толькі кавалак мармуру, жменя попелу і белы чалавек, які стане каралём усіх чорных каралёў. І тады мурыны перастануць быць людажэрамі. А пакуль птушка гэтая не з'явіцца, нельга нічога змяніць. І кожны кароль, які захоча што-небудзь змяніць раней гэтага, павінен загінуць ад агню ці атруты. Бумдрум выбраў агонь. І якраз тады, калі яго павінны былі ўрачыста спаліць і атруціць яго жонак, з'явіўся самалёт з 2 падарожнікамі.
Ударыў 2 разы пярун, а лётчык, гэта значыць 2 рукі і 1 вока птушкі, загінуў, укалоўшыся па неасцярожнасці стралой разбойніка ў пустыні. Старэйшы жрэц добраахвотна спаліў сябе, вялізная птушка згарэла, а Мацюсь стаў каралём не толькі ўсіх людажэраў, але і ўсіх чорных каралёў. З гэтай хвіліны людажэры ўжо ніколі не будуць есці людзей. Яны хочуць вучыцца чытаць і пісаць. «Гэта цудоўна!» — усклікнуў Мацюсь. «Хай бум-друм прышле сюды 100 мурынаў. Нашы краўцы навучаць іх шыць вопратку, нашы шаўцы навучаць іх шыць боты, а нашы муляры будаваць дамы. Я ведаю, што я зраблю. Я зраблю ў сталіцы бум-друма бяздротавы тэлеграф. Тады лёгка будзе вырашаць з ім усе справы, бо кожны раз ездзіць так далёка вельмі цяжка». І Мацюсь выклікаў каралеўскіх майстроў і загадаў зрабіць бум-друму 20 гарнітураў, 20 парботаў, 20 капелюшоў. Бум-друм на ўсё быў згодны. Яму было толькі крышачку няёмка, калі ён з'еў цюбік зубной пасты і кавалак духмянага мыла, якое яму далі для мыцця. Частка 33. На другі дзень пасля прыезду Мацюся старэйшы міністр склікаў нараду, але Мацюсь папрасіў адкласці яе. Раніцай выпаў цудоўны мяккі снег, і ў каралеўскім садзе сабралася каля 20 хлопчыкаў, сярод якіх былі Фэлік і Стась. «Спадар старэйшы міністр», — сказаў Мацюсь, «я толькі учора вярнуўся з цяжкага і небяспечнага падарожжа. І хоць я кароль, мне хочацца хоць 1 дзень адпачыць. Калі няма нічога важнага і можна 1 дзень пачакаць, дык я хацеў бы, каб нарада адбылася заўтра. А сёння я пагуляю з хлопчыкамі». Старэйшаму міністру зрабілася шкада Мацюся. «Добра, 1 дзень можна пачакаць», — сказаў ён. Мацюсь аж падскочыў ад радасці. Ён надзеў кароткае футра, каб яму не перашкаджала, і праз хвіліну ўжо гуляў з хлопчыкамі ў снежкі. Спачатку у Мацюся не кідалі снежкамі, бо не ведалі, ці можна, але Мацюсь заўважыў гэта і ўсклікнуў: «Гэта не гульня! Я ў вас кідаю, а вы не! Так нельга!» Хлопчыкі падзяліліся на 2 групы. Адны нападаюць, другія абараняюцца. Ніхто цяпер не пазнаў бы караля, калі б не ведаў яго. Мацюсь быў заснежаны, бо ён некалькі разоў падаў і атрымаў не адну снежку ў спіну, ў галаву і ў вуха. Абараняўся ён выдатна. «Слухайце», — усклікнуў раптам Мацюсь, «дамовімся так. У каго пападзе снежка, той будзе лічыцца забітым і ўжо не будзе ўдзельнічаць у бойцы. Тады мы будзем ведаць, хто выйграў». Гэта было не зусім добра. Вельмі хутка усе ўжо былі забітыя. Тады дамовіліся, што забітым будзе лічыцца той, у каго 3 разы трапяць снежкай. Праўда, некаторыя ашуквалі і нават пасля 3-го удару не пакідалі поля бою. Пасля дамовіліся, што забітым будзе той, хто ўпаў. Пасля вылепілі са снегу вялізную бабу, далі ёй у руку мятлу, зрабілі з вугалю вочы, а з морквы нос. Мацюсь раз-пораз бегаў на каралеўскую кухню. «Спадар кухар, дайце, калі ласка, 2 вугольчыкі зрабіць вочы снежнай бабе. Спадар кухар, дайце, калі ласка, морквіну зрабіць нос снежнай бабе». Кухар злаваў, бо следам за Мацюсём беглі іншыя хлопчыкі, а паколькі ў кухні было горача, ад снегу на падлозе заставаліся лужыны. «28 гадоў я працую каралеўскім кухарам, але гэткага хлява ў маёй кухні яшчэ не было ніколі», — бурчаў кухар і злосна падганяў кухарчукоў, каб выціралі падлогу. Калі снежная баба была зроблена, Фэлік прапанаваў катацца на санках. Запрэглі поні. «Самі будзем кіраваць», — сказаў Мацюсь конюхам. «Будзем ездзіць на выперадкі, хто першы аб'едзе 5 разоў вакол парку». І толькі Мацюсь сеў у сані,
як раптам убачыў старэйшага міністра, які спяшаўся да яго. «Прабачце, 1000 разоў прабачце, ваша каралеўская вялікасць. Мне вельмі непрыемна, што я вымушаны спыніць гульню вашай каралеўскай вялікасці. Прыехаў наш самы галоўны замежны шпіён», – прашаптаў міністр. «Гэты шпіён прывёз навіны, пра якія не мог напісаць у лісце, таму што баяўся, каб ліст не трапіў у чужыя рукі. Мы павінны зараз жа параіцца, бо ён праз 3 гадзіны едзе за мяжу». Мацюсю было вельмі цікава ўбачыць сапраўднага шпіёна, бо дасюль ён толькі чуў пра іх. Мацюсь думаў, што прывядуць якога-небудзь босага хлопчыка або дзеда з мехам за плячыма, а замест гэтага убачыў вельмі элегантнага гаспадара. «Я шэф шпіёнаў у першага замежнага караля», – сказаў элегантны спадар. «Я прыехаў папярэдзіць вашу каралеўскую вялікасць, што сын гэтага караля учора закончыў будаўніцтва крэпасці, але гэта яшчэ паўбяды. Летась ён сакрэтна пабудаваў у лесе вялікую фабрыку снарадаў і добра падрыхтаваўся да вайны. У яго ў 6 разоў больш пораху, чым у нас». «Вось нягоднік!» – усклікнуў Мацюсь. «Я ў лясах будаваў дамы для дзяцей, каб яны маглі на лета выязджаць у вёску, а ён рабіў у лесе гарматы і снарады, каб напасці на маю дзяржаву і знішчыць тое, што я пабудаваў». «Хвілінку, гэта яшчэ не ўсё», – працягваў далей шэф шпіёнаў сваім прыемным ціхім голасам. «Ведаючы, што ваша каралеўская вялікасць збіраецца паслаць замежным каралям запрашэнне на ўрачыстае адкрыццё сейма, ён падкупіў нашага сакратара, і той замест запрашэнняў павінен быў паслаць фальшывае абвяшчэнне вайны». «Ах, нягоднік! Я адразу заўважыў, калі быў у іх у гасцях, што ён мяне ненавідзіць». «Я яшчэ не скончыў. О, ён вельмі разумны, гэты сын старога караля. Калі б сакратару не ўдалося падмяніць лісты, ён падрыхтаваў 2 паперы з падробленым подпісам караля Мацюся да сумнага караля і караля сябра жоўтых каралёў». «Што я павінен рабіць?» «Ваша каралеўская вялікасць падпіша зараз запрашэнні замежным каралям, і я гэтыя лісты таемна завязу. Заўтра, пасля паседжання, вы дамовіцеся, як і калі запрасіць замежных каралёў, нібы лісты яшчэ не адасланыя. Сакратару трэба даць магчымасць падмяніць гэтыя лісты і толькі ў апошнюю хвіліну іх адкрыць, і тады яго арыштаваць». «Ну, добра, але што будзе з крэпасцю і фабрыкай гармат?» «Глупства», – усміхнуўся шэф шпіёнаў. «Крэпасць і фабрыка будуць узарваныя. Я прыехаў да вашай каралеўскай вялікасці, каб атрымаць на гэта дазвол». Мацюсь збялеў. «Як жа гэта? Вайны ж яшчэ няма. Іншая справа ўзрываць парахавыя склады ворага ў часе вайны, але запрасіць яго да сябе ў госці, нібы нічога не ведаць, што ён робіць, а пасля зрабіць яму гэткую шкоду». «Я разумею», – працягваў шэф шпіёнаў, «ваша каралеўская вялікасць думае, што гэта нядобра. Калі ваша каралеўская вялікасць не згодна, я гэтага не зраблю. Але наўрад ці гэта будзе слушна. Ён мае ў 6 разоў больш пораху, чым мы». Мацюсь хадзіў па кабінеце вельмі ўсхваляваны. «А як жа вы гэта зробіце?» – запытаў ён. «Памочніка галоўнага інжынера гэтай фабрыкі мы падкупілі. Ён ведае дакладна, дзе што знаходзіцца. Там ёсць адзін невялікі будынак, склад дошак. Пра гэта ніхто не будзе ведаць. Там ляжыць шмат габлюшак. Габлюшкі запаляцца і выбухне пажар». «Ну, дык яго пагасяць?» «Не пагасяць», – усміхнуўся шэф шпіёнаў, прыплюшчыўшы вочы. «Так ужо дзіўна атрымаецца, што якраз у гэты час лопне галоўная водаправодная труба, і ва ўсёй фабрыцы не будзе ні кроплі вады.
А рабочыя загінуць? Зноў запытаў Мацюсь. У выпадку вайны людзей загінула б у 100, у 1000 разоў больш. Ваша каралеўская вялікасць, мы мусім гэта зрабіць, нясмела ўмяшаўся старэйшы міністр. Я ведаю, што мусім, злосна сказаў Мацюсь. Чаму ж тады вы пытаецеся майго дазволу? Нам нельга інакш. Мусім, нельга. Калі ласка, фабрыку спаліце, а крэпасці не чапайце. Мацюсь хутка падпісаў запрашэнне на адкрыццё парламента 3 замежным каралям і пайшоў у свой пакой. Ён сеў ля акна і глядзеў, як Стась, Фэлік і іншыя хлопчыкі каталіся ў санках і нявесела думаў. Цяпер я разумею, чаму сумны кароль так сумна іграе на скрыпцы. Я разумею, чаму ён тады не хацеў, а мусіў весці са мной вайну. Частка 34. Калі павінна было адбыцца апошняе паседжанне, на якім падпісаныя ўжо запрашэнні будуць укладзены ў канверты і запячатаны каралеўскай пячаткай, Мацюсь хваляваўся і з нецярплівасцю чакаў дзяржаўнага сакратара, каб паглядзець, як ён будзе ўкладваць у канверты падробленыя абвяшчэнні вайны замест запрашэнняў у сталіцу Мацюся на адкрыццё парламента. Яго вельмі здзівіла тое, што сакратар не прыйшоў, а з'явіўся яго памочнік. «Дык, значыць, дамы будуць гатовыя?» – запытаў Мацюсь. «Абавязкова будуць гатовы. Цудоўна. Парадак будзе такі. Урачыстасці будуць працягвацца тыдзень. У першы дзень агляд войска, урачысты абед і вялікі спектакль у тэатры. На другі дзень адкрыццё сейма дарослых, на трэці адкрыццё дзіцячага сейма, на чацвёрты дзень адкрыццё заалагічнага саду, на 5 вялікае шэсце дзяцей, якія ад'язджаюць на лета ў вёску, у дамы, што пабудаваў для іх у сваіх лясах Мацюсь. На 6 дзень вялікі развітальны баль для замежных каралёў, на 7 ад'езд гасцей. Мацюсь дадаў яшчэ да праграмы 4-го дня адкрыццё помніка адважнаму лётчыку, які загінуў у часе яго апошняга падарожжа, і вялікае гулянне для чорных каралёў. Фэлік-міністр будзе сядзець па левую руку ад Мацюся, а старэйшы міністр па правую. Гэта значыць, што міністр дарослых і міністр дзяцей роўныя перад каралём, і да Фэліка таксама будуць звяртацца спадар-міністр. Калі пра ўсё гэта дамовіліся, Мацюсь падпісаў запрашэнні да замежных каралёў. Да белых на белай паперы, да жоўтых на жоўтай, а да чорных на чорнай. Да белых каралёў запрашэнні былі напісаныя чорным атрамантам, да жоўтых чырвоным, а да чорных каралёў залатым. Запрашэнні чорным каралям павінен быў завесці бум-друм, запрашэнні жоўтым каралям адаслаць іх сябар, белы кароль. Аднак загадзя было дамоўлена, што белы кароль не пашле запрашэнняў, а затрымае іх у сябе. Тады жоўтыя каралі пакрыўдзяцца на Мацюся і не будуць з ім сябраваць. Запрашэнні па чарзе укладваліся ў канверты, і памочнік дзяржаўнага сакратара ставіў на іх пячаткі чырвоным і зялёным сургучам. Ужо былі запячатаныя ўсе лісты, апрача 3 апошніх. Памочнік дзяржаўнага сакратара быў бледны, але рукі яго не дрыжалі. Калі надышоў час укласці ў канверты запрашэнні да белых каралёў, ён раптам закашляў і, прыкінуўшы, нібы шукае насоўку, пачаў корпацца па кішэнях. Ён так лоўка дастаў з кішэні разам з насоўкай падробленыя лісты, а сапраўдныя схаваў, што заўважыць гэта маглі толькі тыя, хто пра ўсё гэта ведаў. «Ваша вялікасць, даруйце», – сказаў ён. «У маім кабінеце выбіта шыба, і я прастудзіўся». «О, гэта глупства», – сказаў Мацюсь. «У гэтым мая віна. Шкло выбіў я, калі мы гулялі ў снежкі.
Памочнік сакратара быў вельмі задаволены, што яму так лёгка ўдалося падмяніць лісты. І раптам міністр юстыцыі абвясціў: «Увага, гаспадары міністры, адкладзіце, калі ласка, свае цыгары». Усе адразу здагадаліся, што нешта здарылася, а міністр юстыцыі надзеў на нос акуляры і звярнуўся да памочніка дзяржаўнага сакратара. «Імем закона вы арыштаваны як шпіён і здраднік. Згодна з параграфам 174 вы будзеце павешаны». Той вылупіў вочы, пачаў выціраць з ілба пот, але ўсё яшчэ прыкідваўся спакойным. «Гаспадар міністр, я нічога не ведаю, нічога не разумею. Я хворы, у мяне кашаль. У маім кабінеце выбілі шыбу. Я павінен ісці дадому і легчы ў пасцель». «Не, братка, ты ад мяне не ўцячэш. Цябе ўжо ў турме палечаць». Увайшлі 5 турэмных вартаўнікоў і надзелі яму на ногі і на рукі кайданы. Мацюсь адкрыў канверты і паказаў падробленыя паперы. Там было напісана: «Цяпер, калі ўсе дзікія каралі мае сябры, вы мне зусім не патрэбны. Я ўжо адзін раз вас адолеў, паспрабую адолець і другі раз. І тады вы будзеце мяне слухаць, я абвяшчаю вам вайну». Турэмны вартавы дастаў з кішэні памочніка сакратара скамечаныя разам з насоўкай запрашэнні белым каралям. Арыштаванаму загадалі падпісаць пратакол, што ўсё гэта праўда. Выклікалі па тэлефоне дзяржаўнага сакратара, які з'явіўся вельмі спалоханы. «Ах, нягоднік!» – крычаў ён. «Я хацеў прыйсці сам, а ён мяне так прасіў, сказаў, што хоча мяне замяніць, купіў мне білет у цырк, нібыта ў цырку вельмі цікавая праграма, а я, дурань, паверыў яму». На суд прыехала 5 генералаў. «Хай абвінавачаны скажа праўду, гэта яму дапаможа, а калі пачне круціць, будзе дрэнна». «Буду казаць праўду». Колькі часу абвінавачаны займаецца шпіянажам? 3 месяцы. Чаму стаў шпіёнам? Таму што шмат прайграў карты і не меў чым заплаціць. А картачныя пазыкі, як вядома, трэба плаціць на працягу 24 гадзін. Вось я і ўзяў дзяржаўныя грошы. Вы ўкралі. Я думаў, што іх аддам, што адыграюся. Ну і што далей? Я зноў пачаў гуляць у карты, каб адыграцца. І прайграў яшчэ больш. Калі гэта было? Паўгода таму назад. А што было пасля? Пасля я ўвесь час баяўся, што будзе рэвізія, і мяне пасадзяць у турму. І вось я паехаў да замежнага караля і стаў яго шпіёнам. Колькі ён вам плаціў? Як калі? За важныя звесткі я атрымліваў шмат, а за менш важныя меней. А за гэта я павінен быў атрымаць вельмі шмат грошай. «Спадары генералы суддзі», – сказаў міністр юстыцыі. «Чалавек гэты адказвае за 3 злачынствы. Яго першае злачынства – крадзеж дзяржаўных грошай. Другое, што ён з'яўляецца шпіёнам. А трэцяе, што хацеў, каб была вайна, у часе якой загінула б столькі нявінных людзей. Я патрабую для яго вышэйшай кары згодна з параграфам 174. Абвінавачаны не з'яўляецца вайскоўцам, а таму няма патрэбы яго расстрэльваць, яго трэба павесіць. Што датычыць дзяржаўнага сакратара, дык ён таксама адказвае за свайго памочніка. Я і сам люблю хадзіць у цырк, але на такое важнае паседжанне ён павінен быў з'явіцца сам, а не пасылаць шпіёна. Гэта вялікая нядбайнасць, і за гэта яго трэба пасадзіць на паўгода ў турму. Суддзі пайшлі на нараду, а Мацюсь падышоў да старэйшага міністра і паціху запытаў: «Чаму наш шпіён казаў, што гэта павінен быў зрабіць сакратар, а не яго памочнік?» Звесткі шпіёнаў не заўсёды бываюць абсалютна дакладныя. Шпіён не павінен быць залішне цікаўным. Гэта прыцягнула б да яго ўвагу. Ён павінен быць вельмі асцярожны. Цырыманімайстар 3 разы ўдарыў срэбным жазлом аб стол, і генералы ўвайшлі ў залу. «Прысуд такі»,
Дзяржаўны сакратар прыгаворваецца да месяца арышту, а яго памочнік будзе павешаны. Асуджаны пачаў так моцна плакаць і прасіць, каб яго памілавалі, што Мацюсю зрабілася яго шкада. Мацюсь напісаў на прысудзе: «Замяняю на пажыццёвае зняволенне». І адгадайце, а якой гадзіне Мацюсь пайшоў спаць? О 3 гадзіне ночы. Частка 35. Не паспеў яшчэ Мацюсь паснедаць, як прыйшоў журналіст. «Я першы хацеў прынесці вашай вялікасці сённяшнюю газету. Спадзяюся, што ваша каралеўская вялікасць будуць задаволены ёю». На першай старонцы быў такі малюнак. Мацюсь сядзіць на троне, а тысячы дзяцей з букетамі ў руках стаяць перад тронам на каленях. Пад малюнкам былі вершы, якія ўсхвалялі Мацюся, называлі яго самым вялікім рэфарматарам, называлі яго сынам сонца і братам багоў. Мацюсю не спадабаліся ні вершы, ні малюнак, але ён нічога не сказаў, бо бачыў, што журналіст усім гэтым вельмі ганарыцца. На другой старонцы была фатаграфія Фэліка і артыкул «Першы ў свеце міністр-хлопчык», у якім хвалілі Фэліка, што ён вельмі разумны і энергічны, што як Мацюсь перамагаў дарослых каралёў, так Фэлік пераможа дарослых міністраў. «Дарослыя не ўмеюць кіраваць», было напісана там, таму што яны не ўмеюць бегаць і ім нават не хочацца, бо яны старыя і ў іх баляць косці. І так на ўсёй старонцы. І гэта Мацюсю не вельмі спадабалася, бо чаго хваліцца, калі яшчэ невядома, як будзе далей. І на старых нядобра так нападаць. З таго часу, як Мацюсь пачаў па-сапраўднаму кіраваць краінай, ён жыў з міністрамі ў згодзе, уважліва слухаў іх і шмат чаму ад іх навучыўся. А далей у газеце было найцікавейшае паведамленне – пажар у каралеўскіх лясах. Аказалася, што рабочыя, якія секлі лес, кінулі папяросу, і пачаўся вялікі пажар. «Дзіўна», – сказаў журналіст. «Я разумею, што летам сухі лес можа загарэцца, але цяпер, калі яшчэ зусім нядаўна ляжаў снег, і, казалі, быў нейкі гул, а калі гарыць лес, гулу ж ніякага няма». Мацюсь скончыў снедаць і нічога не адказаў. «Што думае пра гэта ваша вялікасць?» – запытаў журналіст. «Гэта нейкі падазроны пажар». Журналіст сказаў гэта нейкім ціхім і вельмі прыемным голасам, і Мацюсь мімаволі падумаў: «Трэба быць асцярожным». Журналіст закурыў папяросу і пачаў зноў пра нешта іншае. Учора, кажуць, суд прыгаварыў дзяржаўнага сакратара да месячнага зняволення. Я не надрукаваў пра гэта, бо дзяцей мала цікавіць тое, што робіцца з дарослымі. Ваша вялікасць нават не ўяўляе, якое гэта шчасце, што Фэліка абралі міністрам. Войска задаволена, што сын узводнага стаў міністрам. Газетчыкі ведаюць Фэліка, бо ён яшчэ перад вайной прадаваў газеты. Ну і ўсе дзеці задаволены. А за што бедны дзяржаўны сакратар трапіў у турму? За непарадкі ў канцылярыі, сказаў абыякава Мацюсь, і дзіўная рэч, яму раптам прыйшло ў галаву, што журналіст шпіён. Журналіст пайшоў, а Мацюсь яшчэ доўга думаў пра яго. «Гэта мне толькі здаецца. Я хачу спаць і ў апошні час столькі наслухаўся пра шпіёнаў, што гатовы падазраваць кожнага». І Мацюсь забыў пра гэта, бо перад прыездам каралёў у яго было вельмі шмат працы. Нарады з цырымонімайстрам цягнуліся бясконца. Тэрмінова аднаўлялі летні палац у парку для чорных каралёў. Асобна пабудавалі невялікі палац на выпадак прыезду якога-небудзь жоўтага караля. Белыя каралі будуць жыць у палацы Мацюся. Прыходзілі клеткі з дзікімі звярамі. Спяшаліся, каб своечасова быў гатовы заалагічны сад.
Па ўсёй краіне пачаліся выбары дэпутатаў. У малы, або як яго называлі, у дзіцячы сейм, пастанавілі выбіраць дэпутатаў не маладзейшых за 10 і не старэйшых за 15 гадоў. Малодшыя класы ў кожнай школе выбіралі аднаго дэпутата, старэйшыя класы таксама аднаго. Цяпер прыходзіла столькі лістоў, што Мацюсь доўгімі гадзінамі сядзеў у сваім кабінеце. Лісты былі важныя, з рознымі пытаннямі. Ці можна выбіраць у дэпутаты дзяўчатак? Вядома, можна. Ці можна выбіраць у дэпутаты тых, якія яшчэ не вельмі добра пішуць? Дзе будуць жыць дэпутаты, якія прыедуць з вёскі і з розных гарадоў? Ці будзе адчынена для дэпутатаў школа, каб яны маглі вучыцца і не страцілі год, пакуль будуць на нарадах у сталіцы? Дзяржаўнаму сакратару замянілі турму на хатні арышт. Гэта значыць, што яму на працягу месяца нельга было выходзіць з дома. Ён прыязджаў толькі да Мацюся ў канцылярыю, бо без яго Мацюсь не мог даць рады з лістамі. Цырымонімайстар складаў парадак урачыстасцяў. Дзе і якія трэба ўстанавіць трыумфальныя аркі для замежных каралёў? На якіх вуліцах павінен іграць аркестр? Якія кветкі прывезці? Фарбавалі нанава дамы, якія былі брудныя. Рамантавалі дарогі. Мацюсь не спаў, не еў, толькі працаваў. З вашай каралеўскай вялікасцю хочуць сустрэцца нейкія два спадары. Чаго яны хочуць? Незадаволена запытаў Мацюсь, якога ўжо 3 раз адрывалі ад абеду. Яны хочуць пагаварыць пра феерверкі. Мацюсь, галодны і злосны, прыйшоў у свой кабінет. Ён цяпер рэдка прымаў у троннай зале. Не было часу на цырымоніі. Што вам патрэбна? Толькі прашу казаць коратка, бо ў мяне няма часу. Мы чулі, што маюць прыехаць дзікія каралі і лічым, што ім трэба паказаць нешта такое, што іх здзівіла б. Заалагічны сад іх не зацікавіць, бо шмат звяроў яны бачаць у сябе дома. Тэатра яны не разумеюць. Ну, добра, добра, здагадаўся Мацюсь. Вы хочаце зрабіць феерверк? Так. На ўсіх дзяржаўных дамах будуць устаноўлены ракеты. У каралеўскім парку пабудуюць высокую вежу. Апрача гэтага будзе пабудаваны млын і нешта накшталт вадаспаду, а ўвечары ўсё гэта запаліцца. З верхняй часткі вежы будуць ляцець угору чырвоныя ракеты. Будуць падаць зялёныя і блакітныя шары. Ніжэй будуць круціцца маленькія млыны з зялёных і чырвоных агеньчыкаў. У агні будуць расцвітаць рознакаляровыя кветкі, а вадаспад будзе ззяць вогненным дажджом. А колькі ўсё гэта будзе каштаваць? Запытаў Мацюсь. Ён успомніў, што на апошнім паседжанні міністр фінансаў гаварыў пра неабходнасць новай пазыкі. Як жа гэта? Здзівіўся тады Мацюсь. У нас жа было столькі золата. Гэта праўда, але рэформы вашай каралеўскай вялікасці каштуюць вельмі дорага. І пачалося вылічэнне. Столькі каштуе будаўніцтва дамоў для дзяцей, столькі 2 вялізныя дамы для парламента, столькі выдаткоўваецца на шакалад, а столькі на канькі і лялькі. Калі хопіць грошай на прыём замежных каралёў, дык гэта будзе добра. Ах, уздыхнуў Мацюсь. Калі б у нас быў уласны порт і свае караблі, Бум-Друм прыслаў бы нам столькі золата, колькі б мы пажадалі. І на гэта ёсць рада, умяшаўся ваенны міністр. Не трэба шкадаваць грошай на гарматы, стрэльбы і крэпасці, дык і порт знойдзем. Гарматы больш патрэбныя, чым шакалад і лялькі. Мацюсь пачырванеў. Гэта праўда. Некалькі новых крэпасцяў вельмі патрэбны. Ваенны міністр на нарадах заўсёды казаў пра тое, каб адпусцілі для арміі частку золата Бум-Друма, але Мацюсь быў заняты іншымі справамі і кожны раз прасіў яго крышачку пачакаць.
З цяжкім сэрцам Мацюсь згадзіўся на феерверкі. Нічога не зробіш. Будзем эканоміць пасля, а цяпер трэба паказаць нешта цікавае і чорным каралям. Позна ўначы Мацюсь ляжаў у ложку і думаў: можа, я дрэнна зрабіў, што забараніў шпіёну ўзарваць крэпасць. Усё ж на адну крэпасць у ворага было б менш. Частка 36. Мацюсь ужо быў у замежных каралёў і ведаў, як яны прымаюць гасцей. Але прыём, які Мацюсь зрабіў для сваіх каралеўскіх сяброў, быў незвычайны. Гэта прызналі ўсе каралі. Першымі прыехалі чорныя каралі. Ой, колькі з імі было клопату! Калі б не Бумдрум, які ўзяўся сачыць за парадкам у адведзеным для іх асобным палацы, з імі не далі б рады. Самае горшае было тое, што дзеля кожнай дробязі яны пачыналі біцца. Біліся яны страшна. Або аб'ядаліся рознымі прысмакамі, якія для іх гатаваў каралеўскі кухар, а пасля плакалі, што ў іх баляць жываты. Апрача гэтага, яны баяліся розных рэчаў. Кароль Люмбо так спалохаўся, калі ўбачыў сябе ў люстры, што яму вымушаны былі даць валяр'янавыя кроплі, каб ён супакоіўся. Кароль Дунко, замест таго, каб сысці з лесвіцы, з'ехаў уніз па парэнчах і зламаў сабе нагу. Кароль Муп са злосці адкусіў лёкаю палец. А колькі было набіта гузакоў, дык і палічыць цяжка. Кароль Пубура прывёз 20 жонак, якіх ніхто не запрашаў у госці. Бумдруму вельмі сорамна было за сваіх землякоў, ён баяўся, што яны сапсуюць усё свята. У адным з пакояў каралеўскага палаца быў музей. Там былі розныя прылады, якімі караў сваіх падданых Генрых Імклівы. Былі там шылы для выколвання вачэй, абцугі для вырывання пазногцяў, розныя жалезныя палкі, кіі, рамяні. Аж валасы дыбам станавіліся на галаве, калі на ўсё гэта даводзілася глядзець. Не любіў Мацюсь гэты музей. А ў глыбіні саду быў яшчэ глыбокі калодзеж без вады, куды кідалі асуджаных на галодную смерць. Бумдрум рашыў усё гэта выкарыстаць. Напярэдадні прыезду белых каралёў ён прывёў дзікуноў да гэтага калодзежа. Пасля павёў іх у музей катаванняў і доўга з імі гутарыў. Пра што ён гаварыў, Мацюсь не ведаў, але ён, відаць, іх вельмі напалохаў, таму што на вуліцы і на ўрачыстасцях яны трымалі сябе зусім прыстойна. Жоўтых каралёў прыехала толькі 2. Кароль Кітасіва быў зусім як белы, ён насіў акуляры і размаўляў па-еўрапейску. А Цінь-дань, хоць і не быў падобны да белых каралёў, але добра ведаў этыкет. Аднак з ім быў другі клопат. Ён з кожным хацеў вітацца і развітвацца. Спачатку ён рабіў кожнаму каралю 14 уступных паклонаў, пасля 12 звычайных, 6 урачыстых і 4 дадатковыя. Такім чынам, усіх паклонаў было 14, плюс 12, плюс 6, плюс 4. І гэта працягвалася 47 хвілін. Уступныя паклоны па паўхвіліны, а ўсе іншыя па хвіліне. 5000 гадоў рабілі так мае продкі, і я так буду рабіць, казаў ён. Ну добра, але так можна вітацца з адным або з 2 каралямі, а не з такой колькасцю. Дзіўна бывае на свеце, думаў Мацюсь. Адны людзі зусім няветлівыя, а другія занадта ўжо ветлівыя. Як усё гэта разам пагадзіць? Кароль Цінь-дань прыехаў з 2 вучонымі, якім удалося запэўніць Цінь-даня, што з чорнымі каралямі, а іх было больш за ўсіх, наогул не варта вітацца. А белым можна кланяцца не асабіста, а перад іх партрэтамі.
З гэтай мэтай сфатаграфавалі ўсіх белых каралёў, і Цінь-дань штодзень уранні вечарам кланяўся ім у сваім пакоі. Як толькі ён канчаў кланяцца аднаму каралю, лёкаі адразу стаўлялі фатаграфію другога, і гэтак далей. Цінь-дань заўсёды пазніўся на сняданак, хоць ён на 2 гадзіны раней за іншых каралёў уставаў і на 2 гадзіны пазней клаўся спаць. Што датычыць чорных каралёў, то з імі ў гэтых адносінах было спакайней. Адны з іх, вітаючыся, 2 разы высоўвалі язык, другія 4 разы. Іншыя засоўвалі сярэдні палец правай рукі ў левую ноздру, а іншыя білі сябе пяткамі ў плечы, падскокваючы ўгору 3 або 6 разоў. Мацюсь вельмі здзівіўся, калі Бумдрум расказаў яму, што ў мінулым стагоддзі на працягу 15 гадоў ішла вайна паміж чорнымі каралямі толькі за тое, што адзін кароль, вітаючыся, засоўваў палец правай рукі ў левую ноздру, а другі рабіў наадварот. Увесь народ узбунтаваўся. Пачалі спрачацца паміж сабой жрацы і каралі. Адны казалі так, другія не так. І цяпер каралі гэтых краін не віталіся і за сталом сядзелі воддаль адзін ад аднаго. Хто сапраўды цяпер быў задаволены, дык гэта дзеці, якія жылі ў сталіцы Мацюся. Школы былі зачынены, бо ніхто не прыходзіў на заняткі. Частка 37. Здарылася рэч нечуваная. Дачка Бумдрума, маленькая і адважная Клю-клю, прыехала да Мацюсі ў клетцы разам з малпамі. А было гэта так. Заалагічны сад быў ужо зусім гатовы. Усе звяры былі размешчаныя ў сваіх клетках. Але чакалі яшчэ адну скрыню з 3 рэдкімі малпамі, якіх не было яшчэ ні ў адным заалагічным садзе белых каралёў. Гэтую скрыню павінны былі распакаваць у часе ўрачыстасцяў. Адчынілі яе так, каб малпы адразу маглі ўбегчы ў клетку. Як толькі адбілі дошку, зараз жа адна, пасля другая малпа ўскочылі ў клетку, а трэцяй няма. Скрыню трохі адсунулі ад клеткі, і раптам з яе выскоквае маленькая Клю-клю, кідаецца ў ногі Бумдруму і нешта гаворыць яму па-афрыканску. Клю-клю зрабіла нядобра, што ўцякла з дома. Клю-клю зрабіла нядобра, што ўначы выпусціла са скрыні адну малпу і сама заняла яе месца. Але ж Клю-клю пакараная ўжо, бо нават для афрыканскага дзіцяці 6 тыдняў ехаць у скрыні разам з малпамі рэч вельмі непрыемная. Тым больш, што Клю-клю была не проста чорным дзіцём, а дачкой караля, прызвычаянай да выгод. «Кароль Бумдрум, дружа мой Бумдрум», — сказаў расчулены Мацюсь, «ты можаш ганарыцца сваёй дачкой. На такое падарожжа не магла б адважыцца не толькі дзяўчынка, але ніводзін белы хлопчык. Магу табе падарыць гэтую упартую дзяўчынку, якую ты так абараняеш», — сказаў узлаваны Бумдрум. «Добра», — згадзіўся Мацюсь, «хай яна застанецца ў маім палацы, хай вучыцца, а калі стане каралевай, будзе рэфарматарам сярод чорных, як я сярод белых». А калі стары прафесар, які ведаў 50 моваў, звярнуўся да яе па-афрыканску і сказаў, што хоча зрабіць з яе Мацюсь, яна адказала: «І я так думала, мой залаты, мой ільвіны, кракадзілавы прафесар, толькі зараз жа пачні вучыць мяне вашай мове, бо я не магу сказаць, што думаю, а планы ў мяне вельмі важныя, і я не люблю ні чакаць, ні адкладваць». Аказалася, што Клю-клю ўжо ведае 112 еўрапейскіх выразаў, якія яна ўжо вывучыла, калі да іх у Афрыку прыязджаў Мацюсь. Да самага канца святкаванняў Клю-клю была на першым плане. Ва ўсіх вітрынах цяпер больш за ўсё было фатаграфій Клю-клю.
Хлопчыкі крычалі гучней і вышэй падкідалі шапкі, калі ў аўтамабілі ехала клю-клю. А калі ў час адкрыцця дзіцячага сейма клю-клю сказала на еўрапейскай мове: «Ад імя маіх чорных землякоў, афрыканскіх дзяцей, я вітаю гэты першы ў свеце дзіцячы парламент». У зале узняліся такія апладысменты і воклічы, што нават Фэлік пры ўсёй яго энергіі доўга не мог навесці парадак. Сярод гасцей быў і стары кароль са сваім сынам, заўзятым ворагам Мацюся. Тут быў і другі кароль, прыяцель жоўтых. Тут быў і сумны кароль, з якім Мацюсь ужо двойчы вёў доўгія размовы. «Дарагі Мацюсь», – казаў сумны кароль, – «я павінен прызнаць, што ты пачаў вельмі смела, што твае рэформы вельмі цікавыя і важныя. Пакуль што ўсё ў цябе ідзе вельмі добра. Але помні, што рэформы акупляюцца цяжкай працай, слязьмі і крывёй». «О, я ведаю», – адказаў Мацюсь, – «што гэта цяжка». І ён сказаў, колькі працуе, колькі начэй не спаў і колькі разоў еў халодны абед. «Горш за ўсё тое, што я не маю ўласнага порта», – скардзіўся Мацюсь. «І мне чыняць перашкоды з перавозам золата». Сумны кароль падумаў і сказаў: «Ведаеш, Мацюсь, думаю, што стары кароль аддаў бы табе адзін са сваіх партоў. Дзе там? Сын яму не дазволіць гэтага». «А я думаю, што дазволіць». «Але ж ён мяне ненавідзіць, зайздросціць, падазрае, крыўдуе». Гэта ўсё праўда. Але, нягледзячы на гэта, ён згодзіцца. «Чаму?» – здзівіўся Мацюсь. «Таму што ён цябе баіцца». «На маю дружбу ён разлічваць не можа», – усміхнуўся сумны кароль. «Другі кароль задаволены тым, што ты ўступаеш яму жоўтых каралёў». «Я ж не магу забраць сабе ўсіх», – сказаў Мацюсь. «Ну, вядома, гэта вельмі разумна, што ты не хочаш валодаць усім светам. Але былі, ёсць і будуць такія, якія хацелі і хочуць гэтага. Магчыма, і ты, Мацюсь, калі-небудзь захочаш гэта зрабіць». «Ніколі!» Людзі змяняюцца. Поспех іх псуе. «Толькі не мяне!» У гэту хвіліну зайшоў стары кароль з сынам. «Пра што вы тут гаворыце, вашы каралеўскія вялікасці?» «Ды вось, Мацюсь скардзіцца, што ў яго няма порта. У Мацюся ёсць горы, лясы, гарады, палі, але няма ні мора, ні караблёў. А цяпер, калі ён пасябраваў з афрыканскімі каралямі, яму вельмі патрэбен порт». «І я так лічу», – адказаў стары кароль. «Але гэтай бядзе можна дапамагчы. У апошняй вайне Мацюсь перамог нас і спыніў вайну, не патрабуючы ад нас узнагароды. І гэта было вельмі высакародна з яго боку. Цяпер чарга за намі. Мы павінны паказаць, што ўмеем быць удзячнымі. Мы без усялякай шкоды для сябе можам уступіць Мацюсю частку нашага мора і порт. Ці ж не так, мой сын?» «А за караблі Мацюсь нам заплоціць», – дадаў сын. «У яго ж столькі багатых сяброў». «З вялікім задавальненнем», – узрадваўся Мацюсь. Неадкладна былі выкліканы міністр замежных спраў і дзяржаўны сакратар. І напісана папера, якую падпісалі ўсе каралі. Цырымонімайстар прынёс скрынку, і Мацюсь дрыготкай рукой паставіў на паперы пячатку. Час было канчаць справы, бо ўжо запальвалі феерверк. Тут было на што паглядзець. Усе жыхары горада высыпалі на вуліцы. Парк запоўнілі дэпутаты, ваенныя і чыноўнікі. На балконах, ля вокнаў і на тэрасе палаца сабраліся каралі. Вось запалілася вежа. Бенгальскія агні, ракеты, зялёныя чырвоныя шары ўзляцелі ў неба. «Яшчэ, яшчэ!» – крычалі здзіўленыя і захопленыя афрыканскія каралі, называючы Мацюся каралём стокаляровага неба і ўтаймавальнікам агню.
Але сёння трэба было раней ісці спаць, бо заўтра ўранні усе госці ад'язджалі дадому. 100 аркестраў гралі на вуліцах, калі каралеўскія аўтамабілі везлі гасцей на вакзал. На 10 каралеўскіх цягніках пакінулі белыя, чорныя і жоўтыя каралі гасцінную сталіцу Мацюся. «Мы атрымалі вялікую дыпламатычную перамогу», сказаў старэйшы міністр, паціраючы далоні. «Што гэта азначае?» – запытаў Мацюсь. «Вы геній», – сказаў старэйшы міністр. «Ваша каралеўская вялікасць, нават не падазраючы пра гэта, зрабіла вялікую рэч. Перамагаць можна не толькі на вайне. Дыпламатычная перамога азначае атрымаць без вайны тое, што патрэбна. У нас ёсць цяпер порт, а гэта самае важнае». Частка 38. Мацюсь уставаў о 6 гадзіне раніцы. Інакш ён не паспеў бы ўсё зрабіць. Прыбавіліся паседжанні сейма, а апрача чытання лістоў Мацюсь павінен быў прачытаць 2 газеты для дарослых і для дзяцей, каб ведаць, што адбываецца ў яго дзяржаве. І калі аднаго дня а 8 гадзіне раніцы у каралеўскай спальні было ўсё яшчэ ціха, у палацы не на жарты ўстрывожыліся. Мацюсь, напэўна, захварэў. Ніводзін з дарослых каралёў так шмат не працуе. Апошні час ён вельмі дрэнна выглядаў і амаль нічога не еў. І яму нельга было зрабіць ніякай заўвагі, ён адразу злаваўся. Прыехаў перапалоханы доктар і без папярэджання, нават не пастукаўшыся, проста ў паліто ўвайшоў, а хутчэй нават убег у каралеўскую спальню. Мацюсь прачнуўся, працёр вочы і ўстрывожана запытаў: «Што здарылася? Каторая гадзіна?» Доктар, не звяртаючы на гэта пытанне ўвагі, пачаў, спяшаючыся, таму што баяўся, каб яго не перапыніў Мацюсь, гаварыць: «Дарагі Мацюсь, маё мілае дзіцятка, я ведаю цябе з калыскі. Я стары, жыцця свайго не шкадую. Загадай мяне павесіць, расстраляць, пасадзіць у турму, мне ўсё роўна. Твой бацька, паміраючы, аддаў цябе пад маю апеку. Я не дазволю табе ўстаць з ложка і ўсё. Мацюсь, ты хочаш за год зрабіць тое, што іншыя каралі робяць за 20 гадоў. Так нельга. Паглядзі, як ты выглядаеш. Не як кароль, а як дзіця апошняга жабрака. Ты клапоцішся пра ўсіх дзяцей. Заўтра едзе ў вёску 20 000 дзяцей. Чаму ж ты сам мусіш марнець? Ну, паглядзі сам. Гэта для мяне такая ганьба, што я стары». Доктар падаў Мацюсю люстэрка. «Ну, паглядзі, Мацюсь, паглядзі». І стары доктар заплакаў. Праўда, белы, як папера, белыя губы, пад вачыма сінія кругі, шыя доўгая, худая. «Захварэеш і памрэш», – казаў плачучы доктар, «і не скончыш сваёй справы. Ты ўжо хворы». Мацюсь адклаў люстэрка і заплюшчыў вочы. «Як добра, што я хворы», – падумаў Мацюсь і выгодна выцягнуўся ў ложку. Мацюсь думаў, што ён толькі стаміўся і таму не хацеў есці, не мог заснуць па вечарах і ўначы бачыў страшныя сны. У яго часта балела галава, а на уроках ён нічога не разумеў, і яму сорамна было перад Стасікам і Аленкай, а больш за ўсё перад чорнай Клю-Клю, якая пасля 3 тыдняў заняткаў ужо сама чытала газеты, пісала дыктоўкі і ўмела паказаць на карце дарогу ад сталіцы Мацюся да дзяржавы Бумдрума. «А што бывае, калі кароль хворы? Хто тады кіруе дзяржавай?» – запытаў паціху Мацюсь. Улетку парламенты адпускаюць на вакацыі. Грошы ёсць, іх трэба толькі прывезці. Порт ёсць, караблі ёсць, дамы ў лясах пабудаваныя. Рэшту зробяць міністры і чыноўнікі, а Мацюсь паедзе і адпачне месяцы 2. «Але я хацеў паехаць у порт, які атрымаў.
Я павінен быў агледзець караблі, а я не дазволю. І мацюся заменіць міністр гандлю і старэйшы міністр. А лісты дзяцей іх будзе чытаць Фэлік. Мацюсю прынеслі сняданак у ложак. Пасля маленькая Клю-Клю расказвала яму цудоўныя афрыканскія казкі. Пасля ён гуляў з маленькім паяцам, якога вельмі любіў. Пасля яму прынеслі яечню з 3 яек, шклянку гарачага малака і булку са свежым маслам. І толькі пасля ўсяго гэтага доктар дазволіў яму апрануцца і сесці на балконе ў выгодным крэсле. Сядзіць мацюсь і слухае, як хораша спяваюць у парку птушкі. І так слухае, а пасля засынае і спіць доўга, да самага абеду. А цяпер з'ядзім супчык, усміхаецца доктар. Пасля абеду пакатаемся ў вазку па парку, пасля паспім крыху, потым прымем ванну і ў ложак люлі спаць, а пасля вячэра і зноў спаць. І мацюсь спаў, вельмі ахвотна спаў. Цяпер радзей сніліся яму прыкрыя сны. Ён болей еў. За 3 дні ён паправіўся на 3 кілаграмы. Вось і цудоўна, радаваўся доктар. Калі так пойдзе далей, дык праз тыдзень я буду называць мацюся зноў яго каралеўскай вялікасцю. А цяпер гэта не кароль, а заморак, бедны сірата, які клапаціўся пра ўсіх на свеце, а пра яго не клапаціўся ніхто, бо ў яго няма мамы. А што там пішуць у газеце? У газеце пішуць, што кароль Мацюсь хворы і таксама, як і ўсе дзеці ў яго краіне, заўтра едзе адпачываць на ўсё лета ў вёску. Заўтра! — узрадаваўся Мацюсь. Заўтра апоўдні. А хто едзе? Я, капітан з дзецьмі, ну і Клю-Клю, бо з кім жа яна тут застанецца? Ну, вядома, Клю-Клю павінна паехаць з намі. Толькі 2 паперы падпісаў Мацюсь перад ад'ездам, што яго будзе замяняць старэйшы міністр у справах дарослых грамадзян і Фэлік ва ўсіх справах дзіцячых. 2 тыдні Мацюсь нічога не рабіў, толькі гуляў. Гульні праводзіла Клю-Клю, яна цудоўна будавала з галля буданы і іх навучыла гэтаму. Адны гульні адбываліся на зямлі, а другія на дрэвах. Спачатку Клю-Клю ніяк не магла хадзіць у чаравіках. «Што гэта за дзікая звычка на нагах насіць вопратку?» — скардзілася яна. Злавала яе і сукенка. Аднойчы дзеці здзівіліся, як спрытна з дрэва на дрэва пераскочыла вавёрка. «І я гэтак умею», — сказала весела Клю-Клю. І не паспелі Мацюсь, Аленка і Стась сцяміць, што яна хоча зрабіць, а Клю-Клю ўжо скінула сукенку і сандалікі, скочыла за вавёркай і пачалася пагоня. Вавёрка скача з галінкі на галінку, а Клю-Клю за ёй. Вавёрка скача з дрэва на дрэва, а Клю-Клю за ёй. Хвілін 5 працягвалася гэтая пагоня, пакуль стомленая вавёрка не скочыла на зямлю, а Клю-Клю следам за ёй. Дзеці думалі, што яна заб'ецца, а яна, падаючы, спрытна чаплялася за галінкі, нарэшце ўпала на рукі і схапіла вавёрку. Яна трымала яе так, што вавёрка не магла яе ўкусіць. «Ці яна вельмі ядавітая, гэта ваша паўночная малпачка?» «А ні, у нас толькі змеі ядавітыя». Клю-Клю падрабязна распытала, як выглядае змяя. Уважліва разгледзела яе на малюнку і пайшла ў лес. Увесь дзень шукалі Клю-Клю, а яе няма і няма. Толькі ўвечары з'явілася яна растрапаная, абдзёртая і галодная, але прынесла ў шкляным слоіку 3 жывыя змяі. «Як ты іх злавіла?» — запытаў здзіўлены Мацюсь. «Так, як ловяць ядавітых змеяў», — адказала яна. Вясковыя дзеці спачатку баяліся Клю-Клю, але пасля вельмі палюбілі яе. Хоць яна і дзяўчо, але самая першая сярод хлопцаў. Цікава, якія ж у іх там хлопчыкі? «Зусім такія самыя», — сказала Клю-Клю.
Частка 39. І не толькі ў кіданні камянёў і стральбе з лука, у збіранні грыбоў, арэхаў Клюклю была першай. У батаніцы, заалогіі, геаграфіі і фізіцы Клюклю была таксама самай здольнай вучаніцай. Даволі было ўбачыць ёй толькі адзін раз у кнізе якую-небудзь расліну або мушку, каб пазнаць яе пасля на лузе або ў лесе. Яе гербарый самы багаты, яе калекцыя насякомых, матылёў і камянёў самая вялікая. У яе акварыуме родзіцца найбольш слімакоў і плавае найбольш рыбак. І заўсёды яна вясёлая, але ўмела быць і сур'ёзнай. Ах, мацюсь, калі я глядзела на феерверк і вогненны вадаспад, я думала, якое б гэта было шчасце, каб чорныя дзеці маглі бачыць усе вашы дзівы. Маю да цябе, мацюсь, вялікую просьбу. Якую? Запытаў мацюсь. Каб ты прывёз у сваю сталіцу 50 чорных дзяцей, каб яны маглі вучыцца, як я, а пасля вярнуліся б у Афрыку і навучылі ўсяму гэтаму чорных дзяцей. Мацюсь нічога не адказаў. Ён вырашыў зрабіць Клюклю прыемны сюрпрыз. У гэты ж вечар ён напісаў ліст у сталіцу. Дарагі Фэлік, калі я ад'язджаў, дык на даху ўсталёўвалі бяздротавы тэлеграф. Яго павінны былі скончыць 1 жніўня. Па бяздротавым тэлеграфе мы павінны былі трымаць сувязь з Бумдрумам. Вельмі цябе прашу, каб у першай тэлеграме ты папрасіў Бумдрума прыслаць 50 афрыканскіх дзяцей, для якіх я адчыняю школу ў сваёй сталіцы. Толькі прашу цябе, каб ты не забыў. Мацюсь. І толькі мацюсь хацеў заклеіць канверт, як раптам адчыніліся дзверы. Фэлік, як добра, што ты прыехаў. Я толькі што хацеў адаслаць табе ліст. Я прыехаў з важнай афіцыйнай місіяй, сказаў сур'ёзна Фэлік. Ён дастаў залаты партсігар і прапанаваў мацюсю цыгару. Хай ваша каралеўская вялікасць паспрабуе. Першы гатунак, экстра, вартая каралеўскага носа. Я не куру, сказаў мацюсь. То-то і яно, заўважыў Фэлік. Гэта дрэнна. Кароль павінен быць першым і ў гэтай справе. Я прыехаў з ратыфікацыяй майго контрпраекта. Мой ультыматум такі. Па-першае, я ўжо не Фэлік, а барон Фелікс фон Раух. Мой сейм не дзіцячы сейм, а прагрэс-парламент, скарочана прапар. Далей раз і назаўсёды трэба кінуць называць сябе мацюсь. Вашай каралеўскай вялікасці ўжо 12 гадоў. Вы павінны ўрачыста каранавацца і называцца Матэвушам першым. Інакш усе вашы рэформы пойдуць да д'ябла. У мяне быў другі праект, сказаў мацюсь. Я хацеў, каб дарослыя абралі сабе караля, а я застаўся мацюсём, каралём дзяцей. Канцэпцыя вашай каралеўскай вялікасці можа быць кадыфікавана ў сваёй прымітыўнай форме, сказаў Фэлік. Не магу навязваць каралеўскай асобе мой мараторый, аднак, што датычыць маёй персоны, дык я афіцыйна хачу быць баронам фон Раухам, міністрам прапара. Мацюсь згадзіўся. Далей Фэлік патрабаваў сабе ўласную канцылярыю, 2 аўтамабілі. А яшчэ ён патрабаваў, каб яму плацілі ў 2 разы больш, чым старэйшаму міністру. Мацюсь згадзіўся. Далей Фэлік патрабаваў графскі тытул для журналіста «Прагаза». Гэта значыць дзіцячай газеты, якая будзе называцца «Прагрэс-газета», а скарочана «Прагаз». Мацюсь згадзіўся. Фэлік прывёз з сабой падрыхтаваныя загадзя паперы. Мацюсь падпісаў іх. Вельмі непрыемнай была мацюсю гэтая размова, і ён гатоў быў на ўсё, толькі б хутчэй яна скончылася. Мацюсю было цяпер так добра, ён так адвык ад нарад і паседжанняў, і так не хацеў думаць ні аб чым, што яго чакае, калі скончацца вакацыі. Ён хацеў, каб Фэлік паехаў як мага хутчэй.
У гэтым дапамог яму доктар, які, даведаўшыся пра прыезд Фэліка, вельмі абурыўся і ўбег у пакой Мацюся. «Фэлік, я ж цябе прасіў, каб ты не тлуміў галаву каралю». «Спадар доктар, прашу знізіць тон і называць мяне так, як мяне сапраўды завуць». «А як цябе завуць?» «Я барон фон Раух. З якога часу?» І Фэлік паказаў на паперу, што ляжала на стале і на якой яшчэ не высах свежы подпіс Мацюся. Доўгая служба пры каралеўскім двары навучыла доктара дысцыпліне. Ён тут жа змяніў тон і спакойна, але цвёрда сказаў: «Спадар барон фон Раух, яго каралеўская вялікасць цяпер у адпачынку, і я адказваю за яго здароўе, а таму патрабую, каб барон фон Раух паехаў туды, дзе ракі зімуюць». «Ты мне за гэта адкажаш», — прыгразіў Фэлік. Ён узяў паперу, папку і выйшаў. Мацюсь быў вельмі ўдзячны доктару. Тым больш, што Клю-Клю прыдумала новую гульню — лавіць коней пры дапамозе ласо. Ой, і весела ж было вясковым дзецям у гэта лета. Клю-Клю навучыла іх рабіць лукі, буданы, плесці кошыкі, капелюшы, сушыць грыбы. Клю-Клю, якая 2 месяцы таму назад яшчэ не ўмела гаварыць на мове белых людзей, зрабілася настаўніцай пастушкоў, якіх вучыла чытаць. Кожную новую літару Клю-Клю параўноўвала з якім-небудзь чарвячком або мушкай. «Даволі толькі сказаць сабе, што гэта лёгка, і будзе лёгка». І пастушкі казалі: «Чытаць лёгка», і пачыналі чытаць. А іх бацькі ад здзіўлення пляскалі ў далоні. «Але ж малайчына гэта чорная дзяўчынка. Настаўнік цэлы год драў сабе горла, біў лінейкай, цягаў за вушы і за валасы, а яна сказала толькі, што літары — гэта чарвякі і мухі, і навучыла. А ў мяне цялятка захварэла, а дзіця гэта толькі глянула ды кажа: гэта цялятка праз 3 дні здохне. Калі расце ў вас, кажа, такая трава, дык я магу цялятка выратаваць». Шукае яна, шукае, то панюхае, то пажуе, назбірала, падсыпала гарачага попелу, ўсё гэта змяшала, як той аптэкар, пасля ўсыпала ў малако і дае. І што вы думаеце? Ачуняла! Ну хіба гэта не дзіва? Калі скончылася лета, дык жанчыны, мужчыны і дзеці вельмі не хацелі раставацца з Мацюсём, бо ён кароль, з капітанскімі дзецьмі, таму што яны ветлівыя, з доктарам, таму што ён многіх вылечыў, але больш за ўсё яны не хацелі раставацца з Клю-Клю. Частка 40. З цяжкім сэрцам Мацюсь вяртаўся ў сталіцу. І сустрэча не была прыемнай. Вакзал быў акружаны войскам. Меней было кветак і сцягоў. Старэйшы міністр меў заклапочаны выгляд. Быў тут і прэфект паліцыі, які раней не прыходзіў сустракаць Мацюся. Селі ў аўтамашыны, але на гэты раз паехалі іншымі вуліцамі. «Чаму мы не едзем па прыгожых вуліцах?» «Бо там 6 рабочых. Гэта тыя рабочыя, якія будавалі дамы для дзяцей. Яны ўжо пабудавалі гэтыя дамы і цяпер не маюць працы, вось і бунтуюць». І раптам Мацюсь убачыў гэтае 6. Рабочыя ішлі з чырвоным сцягам і спявалі. «Чаму ў іх чырвоны сцяг? Нашы нацыянальныя сцягі не чырвоныя». У рабочых ва ўсіх дзяржавах чырвоныя сцягі. Яны гавораць, што чырвоны сцяг — гэта сцяг рабочых усяго свету. Мацюсь задумаўся. Можа зрабіць так, каб дзеці ўсяго свету, белыя, чорныя і жоўтыя, таксама мелі сцяг аднаго колеру. Які б гэта быў колер? Аўтамабіль праязджаў якраз па шэрай вузкай вуліцы. Мацюсь прыпомніў зялёны лес на вёсцы і ўголас сказаў: «Хіба нельга зрабіць, каб дзеці ўсяго свету мелі свой зялёны сцяг?» «Можна», — сказаў старэйшы міністр і неяк непрыемна скрывіўся. Сумны хадзіў Мацюсь па сваім палацы, сумная была
і клю-клю. Увайшоў Фэлік. «Заўтра адбудзецца першае пасля вакацый паседжанне прапара», — сказаў Фэлік. «Напэўна, ваша каралёўская вялікасць захоча што-небудзь сказаць». А што ж я скажу? Звычайна каралі гавораць, як яны рады, што народ выкажа сваю волю і жадаюць поспеху ў працы. Добра, прыйду, згадзіўся Мацюсь. Але ехаў туды неахвотна. Аднак, калі Мацюсь убачыў, што са ўсёй краіны сабраліся дзеці, каб параіцца, як кіраваць дзяржавай, каб усім было добра і весела, калі пазнаў па вопратцы вясковых дзяцей, з якімі нядаўна гуляў, новая энергія напоўніла яго, і ён сказаў вельмі харошую прамову. «Да гэтага часу я быў адзін», — казаў Мацюсь. «Я хацеў кіраваць так, каб вам было добра, але вельмі цяжка адгадаць самому, што каму патрэбна. Вам лягчэй. Спадзяюся, што некалі дзеці ўсяго свету з'едуцца так, як з'ехаліся нядаўна каралі, і што белыя, чорныя і жоўтыя дзеці скажуць, што патрэбна кожнаму з іх». Пасля устаў журналіст. Ён сказаў, што выходзіць штодзень газеты для дзяцей, каб яны маглі чытаць цікавыя навіны, а калі хто хоча, можа што-небудзь напісаць, і запытаў, ці добра ім было на вёсцы. І тут пачаўся такі гоман, што нельга было разабраць, што хто гаворыць. У залу ўвайшлі паліцэйскія, крыху сціхла. Фэлік сказаў, што тых, хто будзе шумець, выганяць за дзверы. Трэба, каб кожны гаварыў па чарзе. Першым пачаў гаварыць хлопчык у пацёртай куртачцы і без ботаў. «Я дэпутат, і хачу сказаць, што нам не было добра. Не было ніякіх гульняў, ежа была дрэнная, а калі ішоў дождж, дык са столі лілася вада, бо страха была дзіравая. І бялізну нам не мянялі», — крыкнуў нехта. «Памыі нам давалі на абед, і яшчэ нас білі. І за кожную дробязь зачынялі ў карцер». І зноў узняўся такі шум, што прыйшлося на 10 хвілін спыніць паседжанне. Выгналі 4 дэпутатаў, якія найбольш шумелі. І журналіст у некалькіх словах растлумачыў прысутным, што адразу цяжка ўсё зрабіць добра, што на той год будзе лепш, і прасіў, каб дэпутаты казалі, чаго яны хочуць. І зноў узняўся гоман. «Я хачу гадаваць галубоў!» — крычыць адзін. «А я сабаку. Кожны павінен мець гадзіннік. І каб дзецям было дазволена карыстацца тэлефонам. І каб нас не цалавалі. І каб давалі каўбасу і сальцісон. Каб нам дазвалялі позна класціся спаць. І каб кожны меў свой ровар. Каб кожны меў сваю шафу. І болей было кішэняў. Мой бацька мае 13 кішэняў, а я толькі 2. У іх нічога не ўлазіць. А калі я губляю насоўкі, на мяне сварацца. І рэвальвер. Каб у школу ездзіць на аўтамабілях. Каб не было дзяўчатак і малых дзяцей. Хачу быць чарадзеем. Каб штодзень хадзіць у цырк. Каб кожнае дзіцё мела свой пакой. І курыць папяросы. І каб не было дыктовак. Каб раз на тыдзень дарослым нельга было нікуды хадзіць, а толькі дзецям. Каб дарослыя хадзілі ў школу. Каб людзі былі анёламі. Каб у дзяцей былі грошы, і яны маглі самі ўсё купляць. Так цягнулася з гадзіну, а журналіст толькі усміхаўся і ўсё запісваў. Стаміла Мацюся гэтае паседжанне. Ну, добра. Усё запісалі. А што рабіць далей? Заўтра я надрукую ў газеце справаздачу і вытлумачу, што можна і чаго нельга рабіць, сказаў журналіст. У гэтую хвіліну па калідоры ішоў хлопчык, які хацеў, каб не было дзяўчатак. «Спадар дэпутат», — запытаў журналіст, «чым вам перашкаджаюць дзяўчаткі?» «Тым, што на нашым двары ёсць адна дзяўчынка, з якой нельга даць рады. Сама чапляецца, а калі яе кранеш, дык пачынае крычаць і бяжыць скардзіцца. І яна так з усімі. Вось мы і рашылі, што дзяўчатак не трэба». Журналіст затрымаў другога дэпутата. «Чаму вы, спадар дэпутат, не хочаце, каб вас цалавалі? Каб у вас было столькі цётак, колькі ў мяне, дык вы б пра гэта не пыталі. Учора былі мае імяніны, дык мяне так абслінявілі, што мяне званітавала.
Журналіст запісаў: «А вы, спадар дэпутат, ці праўда, што ваш бацька мае столькі кішэняў?» «А вось лічыце, у штанах 2 кішэні збоку, адна ззаду. У камізэльцы 4 кішэні малыя і адна ў падшэўцы. У пінжаку 2 ў падшэўцы, 2 збоку і адна зверху. Для зубачысткі бацька мае сваю асобную кішэнь. І пасля яны выхваляюцца, што нічога не губляюць, што ў іх заўсёды парадак». Журналіст і гэта запісаў. У гэты акурат час праходзілі 2 дэпутаты, якім дакучалі малыя дзеці. Чаму? А хто іх павінен няньчыць і калыхаць? І загадваць ім, дагаджаць, бо яны малыя, і даваць добры прыклад. Калі гэты малы што-небудзь зробіць, на яго не сварацца, а толькі на мяне, ад цябе навучыўся. А хіба я прасіў, каб ён ад мяне вучыўся? Журналіст і гэта запісаў. Частка 41. Журналіст напісаў у газеце, што ніводзін сейм у свеце не можа зрабіць, каб людзі былі анёламі і нельга штовечар хадзіць у цырк. І павінны быць і хлопчыкі, і дзяўчаткі, і малыя дзеці, і дарослыя. Напісана ўсё гэта было асцярожна, каб не пакрыўдзіць дэпутатаў. Кішэні гэта можна. Будзе прынятая пастанова, каб краўцы рабілі на некалькі кішэняў болей. Ну і гэтак далей. Клю-клю прачытала газету і абурылася. «Мой дарагі мацюсь, дазволь мне пайсці на паседжанне. Ужо я ім скажу, чаму гэта ў вашым сем'і няма дзяўчатак?» «Ёсць, але яны нічога не гавораць». «Дык я скажу за ўсіх. Бач, што прыдумалі. На нейкім двары ёсць капрызная дзяўчынка, дык ужо зусім не трэба дзяўчатак. А ці мала ёсць благіх хлопчыкаў? Дык і хлопчыкаў тады не трэба. Не разумею, як гэта белыя людзі, якія прыдумалі столькі разумных рэчаў, могуць гаварыць такое глупства». І вось сядзіць клю-клю ў каралеўскай ложы побач з мацюсём, і ўсе на яе глядзяць. Фэлік адкрыў паседжанне. Ён пазваніў у званочак і сказаў: «Паседжанне абвяшчаю адкрытым. Парадак дня будзе такі. Пункт 1. Пра тое, каб у кожнага дзіцяці быў гадзіннік. Пункт 2. Пра тое, каб дзяцей не цалаваць. Пункт 3. Пра тое, каб у дзяцей было больш кішэняў. Пункт 4. Пра тое, каб не было дзяўчатак». Па пытанні пра гадзіннікі запісалася 15 прамоўцаў. Адзін дэпутат сказаў, што дзецям патрэбны гадзіннікі, таму што яны павінны своечасова прыходзіць у школу. «Чаму я павінен цярпець праз тое, што ў маіх бацькоў позніцца гадзіннік?» – сказаў другі прамоўца. «Гадзіннікі нам патрэбны не толькі для школы», – сказаў трэці дэпутат. «Калі мы познімся на абед ці вячэру, дарослыя крычаць на нас. І для гульняў нам патрэбны гадзіннік». Фэлік пазваніў. «Будзем галасаваць. Мне здаецца, аднагалосна будзе прынятая пастанова, што дзецям патрэбны гадзіннікі». Знайшлося, аднак, 9 дэпутатаў, якія не хацелі мець гадзіннікаў. Журналіст падбег да іх і запытаў, чаму яны не хочуць. «Таму што мы пачнём іх круціць і сапсуем. Шкада грошай, бо гадзіннік можна згубіць». Фэлік зноў пазваніў. «Пастанова прынятая большасцю галасоў супраць 9». Аднагалосна была прынятая пастанова і наконт таго, што дзеці не хочуць, каб кожны меў права іх цалаваць, гладзіць, садзіць на калені, песціць. Для бацькоў можна зрабіць выключэнне, але для цётак не. Па 3 пункце пастанавілі, што дзяўчаткі павінны мець 2 кішэні, а хлопчыкі 6. Клю-клю была абурана. Але яна нічога не сказала, чакала, што будзе далей. Фэлік пазваніў. Пытанне пра дзяўчатак. І пачалося. Дзяўчаткі-плаксы, дзяўчаткі-пляткаркі, дзяўчаткі прыкідваюцца, задавакі, дзяўчаткі крыўдзяцца, дзяўчаткі драпаюцца, дзяўчаткі сакрэтнічаюць. А бедныя дзяўчаткі-дэпутаткі сядзелі і толькі слёзы выціралі. І раптам з каралеўскай ложы пачуўся голас клю-клю. «Прашу слова!» Зрабілася ціха.
У маёй афрыканскай краіне хлопчыкі і дзяўчаткі аднолькава спрытныя, аднолькава хутка бегаюць, узлазяць на дрэвы і куляюцца. А ў вас робіцца невядома што. Хлопчыкі ўвесь час сварацца з дзяўчаткамі, перашкаджаюць ім у гульнях, а самі хочуць з імі гуляць. Я вось гляджу і бачу, што не ўсе вядома, але абібокаў, хлопчыкаў больш, чым дзяўчатак. Хлопчыкі нявыхаваныя, хлопчыкі б'юцца, у хлопчыкаў брудныя рукі і вушы, хлопчыкі не берагуць вопратку, хлопчыкі ашукваюць і хлусяць. Ого-го, пачуліся галасы. Фелік пазваніў, каб не перашкаджалі. Хлопчыкі вырываюць старонкі з сшыткаў і нішчаць кніжкі, не хочуць вучыцца, шумяць, б'юць шыбы, карыстаюцца з таго, што ў Еўропе дзяўчаткі слабейшыя, бо носяць сукенкі і маюць доўгія валасы. Дык хай абрэжуць сабе валасы і хай носяць штаны. І раптам узнялася бура. Адны тупаюць, другія свішчуць у пальцы, крычаць адзін мацней за другога. Глядзіце на яе, будзе нас вучыць, жонка Мацюся, Мацюсь, Мацюсь, кот Мурка, ідзі на печ муркаць. Больш за ўсіх драў горла адзін хлопчык. Ён нават ускочыў на дэпутацкае крэсла і чырвоны як рак пачаў крычаць. Фелік яго ведаў, а бібок якіх мала. Антек, кішэнны злодзей. «Антек!» – крыкнуў Фелік. «Далібог, усе зубы выб'ю!» «Паспрабуй! Бач ты яго, міністр, барон фон Раух! Фелік, картафелік! Забыўся, як цягаў яблыкі ў гандлярак! Баран! Баран!» Фелік кінуў у Антыка чарнільніцу і званок. Дэпутаты падзяліліся на 3 групы. Адны з усіх ног уцякалі з залы паседжанняў, а 2 іншыя групы, што засталіся, пачалі біцца. Белы, як крэйда Мацюсь, глядзеў на ўсё гэта. А журналіст хуценька запісваў. «Спадар фон Раух, супакойцеся, нічога асаблівага не здарылася. Гэта крышталізуюцца партыі», – сказаў ён Феліку. І Фелік супакоіўся, таму што дэпутаты пра яго забыліся і біліся паміж сабой. Ой, як клю-клю карцела спусціцца з каралеўскай ложы ў залу, схапіць дэпутацкае крэсла і паказаць гэтым задзіракам, як умеюць біцца афрыканскія дзяўчаткі. Клю-клю ведала, што ўсё гэта нарабіла яна. Ёй шкада было, што Мацюсь праз яе мае такія непрыемнасці, але яна не шкадавала пра тое, што сказала. Хай ведаюць. А што ёй сказалі, што яна чорная? Яна пра гэта ведае. Нявеста Мацюся? Што з таго? Хай бы толькі Мацюсь захацеў з ёй ажаніцца. Як яны б'юцца. І гэта хлопчыкі, дурні, абібокі, смаркачы. Б'юцца ўжо 10 хвілін, і ніхто не перамог. І клю-клю не вытрымала. Яна ўскочыла, адной рукой схапілася за парэнчы, пасля за жалезную рашотку, лёгка стала на карніз, адштурхнулася, хапаючыся за электрычную люстру, аслабіла сілу падзення, пераскочыла цераз стол замежных журналістаў і адпіхнула, як дакучлівых мух, 5 нападнікаў Антыка. «Хочаш біцца?» Антек замахнуўся, але пашкадаваў. Ён вытрымаў толькі 4 ўдары, а уласна кажучы, 1, таму што клю-клю ударыла адначасова галавой, нагой і 2 рукамі. І Антек ляжаў на падлозе з разбітым носам, задзервянелым каркам, з абвіслай рукой і 3 выбітымі зубамі. Яна падбегла да стала міністра, намачыла ў шклянцы насоўку і прыклала яе да носа Антека. «Не бядуй», – супакойвала яна Антека. «Рука не зламаная. У нас пасля такой бойкі ляжаць дзень. Вы далікатнейшыя, і ты, відаць, толькі праз тыдзень ачуняеш. А за зубы выбачай». Частка 42. Вельмі пакрыўджаны вярнуўся Мацюсь у палац. Ніколі, ніколі не будзе яго нагі на дзіцячым сем'і. Якая чорная няўдзячнасць! Вось узнагарода за яго працу, за яго добрыя намеры, за яго небяспечныя падарожжы, за яго гераічную абарону краіны.
Шкада, што ён пачаў усё гэта. І Мацюсь загадаў сказаць, што лістоў ад дзяцей ён больш чытаць не будзе і не будзе таксама праводзіць аўдыенцый. Ён не хоча больш даваць падарункаў, хопіць. Мацюсь пазваніў па тэлефоне старэйшаму міністру, каб той прыехаў да яго па вельмі важнай справе. Мацюсь хацеў параіцца, што рабіць. «Злучыце мяне, калі ласка, з кватэрай старэйшага міністра». «А хто гаворыць?» «Кароль». «Старэйшага міністра няма дома», — сказаў старэйшы міністр, не падазраючы, што Мацюсь пазнаў яго голас. Мацюсь паклаў слухаўку. «Хлусіць», — абурана сказаў Мацюсь. «Не хоча прыйсці, таму што пра ўсё ўжо ведае. Мяне цяпер ніхто не будзе паважаць. Усе будуць з мяне смяяцца». Лёкай паведаміў пра тое, што прыйшоў Фэлік і журналіст. «Я прыйшоў запытаць, ваша каралеўская вялікасць, як мне напісаць у газеце пра сённяшняе паседжанне прапара. Можа напісаць, што паседжанне было бурнае, што барон фон Раух падаў у адстаўку. Гэта значыць, ён абразіўся і не хоча болей быць міністрам. Але кароль не прыняў адстаўкі, і барон фон Раух застаецца міністрам, а кароль дае яму ордэн». «А пра мяне што вы напішыце?» «Нічога. Пра такія рэчы не пішуць. Гэта нядобра. Але што зрабіць з антыкам? Дэпутаты могуць пабіцца паміж сабой, але ўрад нічога не можа зрабіць, бо яны асобы недатыкальныя. Зрэшты, ён ужо атрымаў ад клю-клю і можа супакоіцца. Заўтра паседжанне пачнецца о 12 гадзіне. Гэта мяне зусім не цікавіць. Я не прыйду». «Гэта нядобра», — сказаў журналіст. «Могуць падумаць, што ваша каралеўская вялікасць баіцца. Дэлегацыя дэпутатаў прыйдзе прасіць прабачэння ў вашай вялікасці». «Добра», — згадзіўся Мацюсь. Журналіст пайшоў, бо ён спяшаўся напісаць у газету, каб заўтра раніцай было ўсё надрукавана. А Фэлік застаўся. «Я казаў табе, каб ты перастаў называцца Мацюсём». «Ну і што з таго?» — злосна перапыніў яго Мацюсь. «Ты назваў сябе баронам фон Раухам, а цябе назвалі баранам. Гэта яшчэ горш, чым мяне». Клю-клю не пайшла на паседжанне, але Мацюсь мусіў ісці. Дэпутаты сёння гаварылі пра чырвоны атрамант і пра тое, каб з дзяцей не смяяліся. «Калі настаўнікі праглядаюць сшыткі, яны пішуць чырвоным атрамантам, а мы павінны пісаць чорным. Калі чырвоны атрамант прыгажэйшы, мы таксама хочам прыгожа пісаць». «Правільна», — сказала дзяўчынка-дэпутатка. «І да сшытка ў школе павінны даваць паперу на вокладку, таму што сшытак можа запэцкацца. І якія-небудзь малюнкі, кветкі або што-небудзь яшчэ, чым можна было б упрыгожыць сшытак». Калі дзяўчынка скончыла, пачуліся воплескі. Гэтым хлопчыкі хацелі паказаць, што яны не злуюць на дзяўчатак, а ўчорашнюю сварку зрабілі свавольнікі. Вельмі шмат гаварылі пра тое, што дарослыя смяюцца з дзяцей. Калі іх пра што-небудзь запытаць або што-небудзь зрабіць, дык яны або крычаць на нас, або злуюць, або смяюцца. Гэтага не павінна быць. Дарослыя лічаць, што яны ўсё ведаюць, а гэта зусім не так. Мой бацька не мог палічыць, колькі мысаў у Аўстраліі і рэк у Амерыцы, не ведаў, з якога возера выцякае Ніл. Дарослыя нічога не разумеюць у паштовых марках, не ўмеюць свістаць у пальцы, а таму гавораць, што гэта непрыгожа. Пад канец паседжання увайшоў яшчэ адзін дэпутат. «Выбачайце, што я спазніўся», — сказаў ён. «Мяне мама не пускала, таму што ўчора мне абдзерлі нос і набілі гузак. Гэта злоўжыванне. Дэпутат асоба недатыкальная, і дома яму не могуць забараніць ісці на паседжанне. Што гэта будзе за парадак? Калі яго абралі дэпутатам, ён павінен засядаць». Так пачалася спрэчка паміж дзецьмі і дарослымі, і гэта быў толькі пачатак. Трэба сказаць, і пра гэта ні Мацюсь, ні дэпутаты яшчэ не ведалі, што за мяжой пра дзіцячы парламент пачалі пісаць у газетах. І дзеці пачалі ўсё часцей гаварыць пра яго ў школе і дома. І калі ім несправядліва ставілі дрэнную адзнаку або на іх злавалі, яны казалі: «Каб у нас былі свае дэпутаты, гэтага не было б».
А ў маленькай дзяржаве каралевы Кампанелы у паўднёвай Еўропе дзеці зрабілі страйк і зладзілі шэсце з зялёным сцягам. Каралева была абурана. Мала маем клопату з рабочымі, дык цяпер яшчэ пачнецца з дзецьмі. Гэтага нам толькі не хапала. Мацюся гэтая вестка вельмі ўзрадвала. І ў газеце пра гэта быў надрукаваны вялікі артыкул пад загалоўкам «Рух пачынаецца». У ім пісалася, што ў дзяржаве каралевы Кампанелы цёплы клімат і дзеці там больш гарачыя. Таму яны пачалі змагацца за свае правы першымі. Хутка зялёны сцяг будзе прыняты дзецьмі ўсяго свету. І тады яны зразумеюць, што не павінны біцца, і будзе парадак. І ўсе людзі будуць любіць адзін аднаго. І зусім не будзе войнаў. Таму што калі людзі змалку навучацца жыць у згодзе, яны не будуць ворагамі і тады, калі стануць дарослыя. Кароль Мацюсь, пісалася ў газеце, першы сказаў, каб у дзяцей быў зялёны сцяг. Кароль Мацюсь гэта прыдумаў, і цяпер ён можа стаць каралём дзяцей не толькі сваёй дзяржавы, але і ўсяго свету. Клю-клю паедзе ў Афрыку, і там усё раскажа афрыканскім дзецям. Будзе добра. Дзеці будуць мець такія самыя правы, што і дарослыя, і будуць грамадзянамі. Дзеці будуць слухацца не таму, што яны баяцца, а таму, што самі захочуць, каб быў парадак. Шмат яшчэ цікавага пісалі ў газеце. І Мацюсь дзівіўся, чаму сумны кароль казаў, што вельмі цяжка быць рэфарматарам, што рэфарматары часцей за ўсё канчаюць дрэнна, і толькі пасля іх смерці людзі бачаць, як добра яны кіравалі, і ставяць ім помнікі. Частка 43. Аднаго разу перад сеймам сабралася моладзь. Гэта значыць тыя, якім споўнілася 15 гадоў. Сабраліся ўсе, а адзін улез на ліхтар і пачаў крычаць: «Пра нас зусім забыліся! Мы таксама хочам мець дэпутатаў! У дарослых свой сейм, у дзяцей свой, а мы хіба горшыя? Мы не дазволім, каб гэтыя шчанюкі распараджаліся! Калі малым даюць шакалад, хай нам даюць папяросы! Гэта несправядліва!» Дэпутаты якраз ішлі на паседжанне, а моладзь іх не прапускала. Прэфект паліцыі пазваніў, каб Мацюсь сядзеў дома, таму што ў горадзе непарадкі, а сам пусціў конную паліцыю, якая пачала разганяць натоўп. Нічога не памагло. Яшчэ больш абурыліся, выламалі дзверы і ўварваліся ў залу паседжанняў. «Не пойдзем адсюль, пакуль не атрымаем тыя самыя правы, што і дзеці!» Усе разгубіліся і не ведалі, што рабіць. І тут раптам у каралеўскай ложы з'явіўся Мацюсь, які не паслухаўся паліцыі і прыехаў сам даведацца, ў чым справа. «Мы хочам мець такі самы сейм, хочам мець дэпутатаў, хочам атрымаць правы!» Мацюсь гаварыў доўга і разумна. Ён прызнаў, што яны маюць рацыю. «Грамадзяне», — сказаў Мацюсь, — «вам належаць правы, гэта так. Але вы хутка станеце дарослымі і ўвойдзеце ў сейм для дарослых. Я пачаў з дзяцей, таму што я сам яшчэ малы і лепш ведаю, што трэба дзецям. Калі я вырасту і мне будзе 15 гадоў, тады я вазьмуся за вас. А нам ужо не патрэбна будзе гэта ласка. Мы ўжо будзем у парламенце дарослых». Мацюсь убачыў, што выходзіць нядобра, і сказаў: «А зрэшты, чаго вы да нас чапляецеся? У вас ужо ёсць вусы, і вы курыце папяросы. Дык ідзіце ў той парламент, і хай яны вас прымаюць». Самыя старэйшыя, у якіх сапраўды пачыналі расці вусы, падумалі: «І сапраўды, навошта нам гэты смаркаты сейм? Мы ўжо можам быць у сапраўдным парламенце». І пайшлі. А калі яны ішлі ў сейм дарослых, іх не прапусцілі войскі, наставілі на іх стрэльбы і затрымалі. Яны хацелі вярнуцца, але ззаду таксама стаялі войскі. Падзялілі іх на невялікія групы і пачалі арыштоўваць. Калі Мацюсь даведаўся пра гэта, ён вельмі разлаваўся на прэфекта паліцыі, бо атрымалася так, нібы кароль іх ашукаў. Прэфект апраўдваўся, што інакш было нельга.
Тады мацюсь загадаў расклеіць на вуліцах аб'явы, каб абралі трохі самых разумных юнакоў і прыслалі да яго на аўдыенцыю. Ён з імі пагаворыць. А тут увечары запрашаюць караля на нараду міністраў. «Дрэнна», — гаворыць міністр асветы. «Дзеці не хочуць вучыцца. Калі настаўнік загадвае ім што-небудзь рабіць, яны смяюцца. А што вы нам зробіце? А мы не хочам. А мы паскардзімся каралю. А мы скажам нашым дэпутатам». І настаўнікі не ведаюць, што ім рабіць. А старэйшыя і зусім не хочуць слухацца. Гэтыя смаркачы будуць кіраваць, а мы будзем зубрыць? Няма дурных. Калі ў нас няма сваіх дэпутатаў, нам не трэба і школ. Раней малыя біліся з малымі, а цяпер дарослыя чапляюцца да малых ды яшчэ дражняць. Ідзі пажалься свайму дэпутату. Цягаюць іх за вушы і б'юць. Настаўнікі кажуць, што пачакаюць яшчэ 2 тыдні, а калі не будзе наведзены парадак, яны адмовяцца выкладаць. Ужо і так 2 кінулі школу. Адзін гандлюе содавай вадой, а другі адкрыў фабрыку гузікаў. «Я ведаю, што рабіць», — сказаў мацюсь. «Зраблю так. Хай усе, хто вучыцца, будуць служачымі. Яны таксама пішуць, лічуць і ходзяць у школу, як служачыя ходзяць у свае канторы. Будзем ім плаціць. Нам усё роўна, ці даваць ім шакалад, канькі і лялькі, ці грошы. І дзеці будуць ведаць, што яны мусяць рабіць тое, што ім належыць, бо інакш не атрымаюць зарплаты». «Можна паспрабаваць», — згадзіліся міністры. Мацюсь зусім забыўся, што цяпер кіруе парламент. Загадаў напісаць такі загад і расклеіць яго на вуліцах. Раніцай прыбег журналіст. Ён быў вельмі злосны. «Калі ваша вялікасць будзе ўсе важныя паведамленні расклейваць на вуліцах, навошта тады патрэбна газета?» А за ім Фелік. «Калі ваша вялікасць сам выдае законы, навошта тады дэпутаты?» «Вядома», — пацвердзіў журналіст. «Барон фон Раух мае рацыю. Кароль можа толькі сказаць, што хоча зрабіць, а пасля толькі дэпутаты скажуць, ці дазваляюць яны зрабіць гэта. А можа, яны прыдумаюць што-небудзь лепшае?» Мацюсь зразумеў, што ён паспяшаўся. Што цяпер будзе? «Хай ваша вялікасць пазвоніць па тэлефоне, каб пакуль што давалі дзецям шакалад. А мы сёння ж абмяркуем гэтую справу на паседжанні з дэпутатамі». У мацюся было дрэннае прадчуванне, і здарылася сапраўды нешта нядобрае. Бо спачатку рашылі гэту справу аддаць на разгляд камісіі, але мацюсь не згадзіўся. Журналіст падышоў да Феліка і сказаў яму нешта на вуха. Фелік усміхнуўся вельмі задаволены, і калі мацюсь скончыў, папрасіў слова. «Спадары дэпутаты», — сказаў Фелік, «я вучыўся ў школе і ведаю, што там робіцца. На працягу 1 года я стаяў за партай без усякай віны 70 разоў. У кут мяне ставілі несправядліва 120 разоў. І вы думаеце, што так было толькі ў гэтай школе? Зусім не. Я вучыўся ў 6 розных школах, і ўсюды было тое самае. Дарослыя не ходзяць у школу і таму не ведаюць, як там усё несправядліва. Думаю, калі настаўнікі не хочуць вучыць дзяцей, дык можна выдаць закон, каб яны вучылі дарослых. Калі дарослыя ўбачаць, як гэта прыемна, яны не будуць прымушаць нас увесь час сядзець над кніжкай, а настаўнікі ўбачаць, што з дарослымі спраўляцца куды цяжэй, чым з намі, перастануць на нас нагаворваць. Камісія абдумае, як зрабіць, каб у школе было ўсё справядліва, і ці плаціць дзецям за вучобу, як служачым. А тым часам у школы будуць хадзіць дарослыя. Хто згодзен, хай падніме руку». Некалькі дэпутатаў хацелі нешта дадаць, але большасць прысутных паднялі руку. І Фелік сказаў: «Сейм закон прыняў». Частка 44. Нельга апісаць усяго, што рабілася ў дзяржаве мацюся, калі людзі даведаліся пра пастанову дзіцячага сейма. «Што за новыя парадкі?» – злавалі адны. «Хто ім даў права распараджацца? У нас ёсць свой сейм, і мы можам не згаджацца з імі». «Ну добра,
Мы будзем хадзіць у школы, а хто будзе працаваць? Пыталіся другія. А няхай дзеці цяпер робяць усё, калі так рашылі. Хай убачаць, што гэта не так лёгка, як ім здаецца. А беспрацоўныя нават радаваліся, даведаўшыся, што за вучэнне будуць плаціць грошы, што вучэнне – гэта таксама праца. І выйшаў закон, што працаваць будуць дзеці, а дарослыя будуць хадзіць у школу. Было шмат непаразуменняў, бо большасць хлопчыкаў хацелі быць пажарнікамі і шафёрамі, а дзяўчаткі хацелі быць прадавачкамі ў цацачных крамах і ў кандытарскіх. І ў сем'ях было шмат спрэчак, калі дзеці аддавалі бацькам свае кніжкі і сшыткі. Вы парвалі кніжкі і сшыткі, а цяпер будуць на нас крычаць, што мы неахайныя, гаворыць мама. Ты згубіў аловак, цяпер мне няма чым маляваць, і настаўніца будзе злавацца, кажа тата. Напішы мне зараз жа, што ты не паспела згатаваць сняданак, і я праз гэта спазнілася ў школу, гаворыць бабуля. А настаўнікі радаваліся, што хоць крышачку адпачнуць, бо з дарослымі спакайней, чым з дзецьмі. Дамо дзецям прыклад, як трэба вучыцца, казалі яны. Вельмі дзіўна выглядаў горад, калі дарослыя ішлі з кніжкамі ў школы, а дзеці ішлі ў канторы, на фабрыкі і ў крамы. Некаторыя былі вельмі засмучаныя і саромеліся, а іншыя не звярталі на гэта ўвагі. Яны прыгадвалі даўнія часы, нават сустракаліся сябры, якія некалі сядзелі на адной парце. Прыгадвалі старых настаўнікаў, розныя гульні і свавольствы. Але некаторыя дарослыя людзі абураліся. Адна вельмі тоўстая спадарыня, гаспадыня рэстарана, ішла з кніжкамі ў школу такая злосная, проста жах. І тут яе пазнаў адзін механік. Глядзі, ідзе гэтая квактуха. Помніш, як яна заўсёды нас ашуквала? Далівала ваду ў гарэлку, а за кавалак селядца брала як за цэлы селядзец. Давай падставім ёй нагу. Калі мы дзеці, дык дзеці. Ён падставіў ёй нагу, і яна ледзь не ўпала. Сшыткі яе рассыпаліся. «Хуліганы!» – закрычала тоўстая спадарыня. «Я не знарок. Пачакайце, скажу настаўніцы, што не даяце спакойна прайсці па вуліцы». Затое дзеці былі сур'ёзныя, і ў 9 гадзін ужо ўсе установы і ўсе крамы былі адчыненыя. А ў школах сядзелі дарослыя. Старыя селі на апошнія парты, бліжэй да печы. Спадзяваліся, што ў часе ўрокаў можна будзе крышку падрамаць. Чытаюць, пішуць, лічаць. Усё добра. Настаўніца экзаменуе, ці шмат забылі. Толькі некалькі разоў настаўніца злавала, што яны няўважлівыя. І сапраўды цяжка было быць уважлівым, бо кожны думаў пра тое, што робіцца дома, на фабрыцы, ў краме, як там гаспадараць дзеці. Дзяўчаткі хацелі паказаць, што добра гаспадараць, рашылі, што першы абед павінен быць смачны, як ніколі. Але гэта давалася нялёгка, таму што яны не ўсё ўмелі. А што, калі замест супу даць варэнне? Ішлі ў краму па прадукты. О, як дорага! Ні ў адной краме няма такіх коштаў. Пайду куплю дзе-небудзь у іншым месцы. Яны таргаваліся, каб паказаць, што купляюць танна. А тыя, што прадавалі, хацелі пахваліцца, што шмат утаргавалі. Так што гандаль ішоў цудоўна. Калі ласка, яшчэ 10 апельсінаў. І фунт разынак. І швейцарскага сыру, толькі каб быў добры, а то прынясу назад. Мой сыр самага лепшага гатунку, а ў апельсінаў тонкая скурка. Гэта добра. Колькі з мяне? Прадавец нібы і лічыць, але ў яго не вельмі атрымліваецца. А колькі ў цябе грошай? 100. Гэта мала. Столькі розных рэчаў каштуе больш. Дык я пазней прынясу. Ну, добра. Але дай мне, калі ласка, рэшту. Дурніца, даеш мне меней, чым трэба, а яшчэ хочаш атрымаць рэшту. Трэба адзначыць, што ў крамах і установах
абыходзіліся не вельмі ветліва, і часта можна было пачуць: дурніца, хлусіш, ідзі вон, не дык не задавайся, глядзіце, чаго яна захацела, адчапіся і гэтак далей. І часта чулася: пачакай, вось вернецца са школы мама. Больш за ўсё перашкаджалі беспрытульныя, таму што яны ўбягалі ў крамы, елі і не хацелі плаціць. Паліцыя нібы і была. Стаялі хлопчыкі на рагах вуліц, але яны яшчэ не ведалі, што ім рабіць. «Ну што ты за паліцэйскі? Зладзеі ўбеглі ў краму, схапілі жменю чарнасліву і ўцяклі». «А куды ўцяклі?» «А адкуль я ведаю?» «Ну, а калі ты не ведаеш, дык чым я табе магу дапамагчы?» «Дурань! Хай буду дурань! А калі табе не падабаецца, дык не кліч мяне і ўсё. Глядзіце на яе. Хоча, каб арыштавалі злодзея, не ведаю, куды ён уцёк. Сабачая служба. Стой, як слуп, і глядзі за ўсім. І хоць бы яблыка далі ці яшчэ што-небудзь. Дык не. Скажу, што не хачу больш быць паліцэйскім, і кропка». Вяртаюцца са школы бацькі, дзеці адчыняюць ім дзверы і пытаюць: «Ну што, мамачка, цябе выклікалі? Тата, ты напісаў кантрольную? А з кім ты, бабуля, сядзіш? А на якой парце?» А некаторыя дзеці, вяртаючыся з устаноў, заходзілі ў школу, каб праводзіць тату або маму дадому. «Ну, што ты рабіў у канторы?» – пытаўся бацька. «А нічога. Сядзеў ля стала, пасля глядзеў у акно, бо некага хавалі. Пасля курыў папяросу, але яна была горкая. Там ляжалі нейкія паперы, дык я на ўсіх напісаў сваё прозвішча. Пасля прыйшлі 3 нейкія паперы, дык я на ўсіх напісаў сваё прозвішча. Пасля прыйшлі 3 нейкія спадары, але гаварылі ці то па-французску, ці то па-англійску. Дык я ім сказаў, што не разумею. Пасля абяцалі даць гарбаты, але яе не было, дык я толькі з'еў цукар». Абеды ў некаторых дамах былі добрыя, а ў некаторых усё падгарэла, а іншыя і зусім не прыгатавалі абеду, бо не маглі распаліць у печы, і таму трэба было гатаваць хутчэй самім. «Трэба спяшацца», – казала мама. «Назаўтра задалі шмат урокаў. Настаўніца сказала, што дарослым трэба задаваць больш. Гэта несправядліва. У іншых школах задаюць меней». «А каго-небудзь ставілі ў кут?» Мама крышку збянтэжылася, але сказала, што ставілі. «А за што?» На 4-й парце сядзелі 2 спадарыні. Гавораць, што яны некалі былі знаёмыя, жылі разам на дачы і ўвесь урок размаўлялі паміж сабой. Настаўніца ім двойчы зрабіла заўвагу, каб яны перасталі, а яны працягвалі сваё. Вось настаўніца і паставіла іх у кут. Частка 45. Сядзіць мацюсь у кабінеце і чытае газету, у якой падрабязна апісана, як прайшоў гэты першы дзень. Газета пісала, што яшчэ няма вялікага парадку, што тэлефоны дзейнічаюць вельмі дрэнна, што лісты на пошце яшчэ не раскладзены як трэба, што ўчора адзін цягнік сышоў з рэек, а колькі параненых невядома, таму што тэлеграфы пашкоджаныя. Што зробіш, дзеці яшчэ не прывыклі. Аднойчы прыбягае ўзрадаванае клю-клю, б'е ў ладкі, падскоквае. «Навіна! Адгадай, якая? Прыехала 500 чорных дзяцей!» Мацюсь нават забыўся, што паслаў каралю Бумдруму тэлеграму, каб ён прыслаў 50 дзяцей. Але здарылася так, што ў дарозе папугай ці хто іншы стукнуў дзюбай і напісаў яшчэ 1 0. І выйшла, што мацюсь запрашае не 50 дзяцей, а 500. Мацюсь збянтэжыўся, але клю-клю была шчаслівая. Яна сабрала ўсіх дзяцей у парку. Тых, якіх яна ведала і ў якіх была ўпэўнена, зрабіла сотнікамі. Гэта значыць, кожны з іх адказваў за 100 дзяцей. Сотнікі, ў сваю чаргу, выбіралі па 10 дзясятнікаў. Клю-клю расказала сотнікам, што ў Еўропе можна рабіць і чаго нельга. Сотнікі паўтаралі гэта дзясятнікам, а дзясятнікі
сваім дзясяткам. Клю-клю не любіла марнаваць час і адразу пасля абеду распачала першы ўрок. Яна так зразумела тлумачыла, што пасля 4 гадзін сотнікі ўжо сёе-тое ведалі і пачалі вучыць дзясятнікаў. І ўсё было б добра, але аднойчы ў палац з'явіўся конны пасланец і паведаміў, што дзеці па неасцярожнасці адчынілі ў заалагічным садзе клетку з ваўкамі, і ўсе ваўкі уцяклі. У горадзе ўсе так напалоханы, што ніхто не выходзіць на вуліцу. «Дзеці не вінаватыя», — сказаў пасланец. Вартаўнікі пайшлі ў школу і нічога не сказалі дзецям, якія павінны былі іх замяняць, пра тое, што клеткі адчыняюцца механічна. Яны не ведалі і адчынілі. «А колькі было ваўкоў?» 12, а адзін самы небяспечны. Я зусім не ведаю, як яго цяпер злавіць». «А дзе гэтыя ваўкі?» «Невядома, яны ўцяклі. Людзі казалі, што бачылі іх у горадзе, што яны бегаюць па вуліцах. Ужо пусцілі чутку, што ўсе звяры ўцяклі з клетак. Адна жанчына прысягала, што за ёй гналіся тыгр, гіпапатам і 2 змяі». Даведаўшыся пра гэта, Клю-клю спытала, што гэта за звяры, ваўкі, бо ў Афрыцы няма ваўкоў, і яна іх не ведае. «Яны рыкаюць перад тым, як напасці?» — запытала Клю-клю. «Скачуць, хапаюць зубамі або раздзіраюць кіпцюрамі. Заўсёды нападаюць, ці толькі тады, як галодныя, адважныя ці баязлівыя, ці добры ў іх слых, нюх, зрок». Мацюсю нават сорамна стала, што ён так мала ведае пра ваўкоў, але тое, што ён ведаў, растлумачыў. «Я думаю», — сказала Клю-клю, «што яны схаваліся ў заалагічным садзе. Пайду з сотнікамі і ў момант іх знайду». На вуліцы ні душы, пуста, крамы зачыненыя, горад нібы вымер. Мацюсю было сорамна, што белыя такія баязліўцы. Дайшлі да саду і пачалі біць у катлы і дзьмуць у пішчалкі. Шум такі, нібы цэлае войска ідзе, а навокал кусты, гушчар. «Стой!» — усклікнула Клю-клю. «Падрыхтаваць лукі! Там нешта варушыцца!» Клю-клю выбегла наперад, узлезла на дрэва і ледзь паспела ўхапіцца за галіну, як да яе кінуўся вялізны воўк. Упёрся ў дрэва, дзярэ яго кіпцюрамі і вые, а астатнія падвываюць. «Гэта іх важак!» — крычыць Клю-клю. «Цяпер усіх можаце загнаць у клетку, абыдзіце хмызняк і з таго боку іх напалохайце». Так і зрабілі. Не прайшло і 5 хвілін, як 11 ваўкоў сядзелі ў клетцы. Клетку зачынілі, а 12, убачыўшы, што застаўся адзін, уцёк. Клю-клю саскочыла з дрэва. «Хутчэй!» — крычыць. «Не давайце яму ўцячы з саду!» Але было ўжо запозна. Воўк, як звар'яцелы, выбег у горад, і цяпер ужо жыхары і сапраўды бачылі, як воўк бяжыць па вуліцы, а за ім Клю-клю і 10 мурынаў. Ззаду ўсіх ішоў Мацюсь. Хіба ён мог спаборнічаць з імі? Успацелы, стомлены, ён ледзь трымаўся на нагах. Нейкая добрая бабуля запрасіла яго да сябе і дала малака з булкай. «Еш, кароль Мацюсь», — сказала яна, — «добрый ты кароль. Мне 80 гадоў. Я розных бачыла каралёў. Былі горшыя, былі лепшыя, але такога, як ты, не было. І пра нас, старых, паклапаціўся, паслаў нас у школу, ды яшчэ плоціш за вучэнне. У мяне сын у далёкіх краінах, ён піша кожныя паўгода. І я хаваю яго лісты, а прачытаць іх не магу. Даваць чужым людзям, каб чыталі, не хачу, можа, там які-небудзь сакрэт, і мяне могуць ашукаць, сказаць што-небудзь іншае. А цяпер я сама магу даведацца, што з ім. Настаўніца сказала, калі я буду старацца, дык праз 2 месяцы сама здолею напісаць яму. Вось узрадуецца мой хлопец». Мацюсь выпіў малака, пацалаваў старой руку, падзякаваў і пайшоў. Тым часам воўк скочыў у падземны канал і сядзіць. Клю-клю рашыла палезці туды.
Што? Не дазволю, крычыць Мацюсь. Гэта падземны канал, там цёмна. Ты там задыхнешся, або цябе воўк разарве. Але клю-клю заўпарцілася, узяла ў зубы паляўнічы нож і палезла. Мацюсь пастаяў і раптам успомніў, што ў яго ў кішэні ёсць электрычны ліхтарык. Нядоўга думаючы, і ён скочыў следам за клю-клю. Пад зямлёй скляпенне. Унізе цячэ вада, гразь, усялякая поскудзь, якая сцякае сюды з каналізацыі, а смурод такі, што можна задыхнуцца. Ён запаліў ліхтарык. Вось яны, клю-клю і воўк. Клю-клю ударыла ножом ваўка ў горла, а воўк схапіў яе зубамі за руку. Клю-клю хуценька пераклала нож у другую руку і зноў кінулася на ваўка. А ён адпусціў яе руку, нагнуў галаву і хоча схапіць зубамі за жывот. Мацюсь кінуўся на ваўка, ліхтарыкам дакрануўся да яго вачэй, у другой руцэ трымаў рэвальвер. Воўк вышчарыўся, так яго асляпіла святло, і тут Мацюсь усадзіў яму кулю у самае вока. Клю-клю самлела. Мацюсь цягнуў яе і баяўся, што ў яго не хопіць сілы, што клю-клю утопіцца ў гэтай гразі. Ён ледзь трымаўся на нагах. Усё гэта магло б вельмі сумна скончыцца. Але там, наверсе, афрыканскія дзеці не чакалі, склаўшы рукі. Яны скочылі ў падземны канал і адразу заўважылі агеньчык. І вынеслі. Спачатку клю-клю, пасля Мацюся і, нарэшце, забітага ваўка. Частка 46. «Мацюсь, што ж ты нарабіў?» – сказаў сумны кароль. «Апамятайся, Мацюсь, табе пагражае вялікая небяспека. Ты можаш загінуць. Я прыехаў цябе папярэдзіць. Баюся, што прыехаў запозна. Я прыехаў бы раней, але з таго часу, як дзеці водзяць цягнікі, ваша чыгунка нікуды не вартая. Ад самай мяжы я вымушаны быў ехаць на сялянскіх калёсах. Магчыма, гэта і лепш, бо я праязджаў праз розныя мястэчкі і вёскі і ведаю, што кажа пра цябе народ. Мацюсь, усё вельмі дрэнна, павер мне». Сумны кароль у вялікай таямніцы пакінуў сваю дзяржаву і прыехаў ратаваць Мацюся. «А што здарылася?» – запытаў усхваляваны Мацюсь. «Здарылася шмат дрэннага. Толькі цябе ашукваюць, ад цябе ўсё ўтойваюць, ты нічога не ведаеш». «Я ўсё ведаю», – пакрыўдзіўся Мацюсь. «Я штодзень чытаю газету. Дзеці паступова прывыкаюць, камісія працуе». «Паслухай, Мацюсь, ты чытаеш толькі адну газету, там усё хлусяць. Пачытай іншыя газеты». І сумны кароль паклаў на пісьмовы стол 100 прывезеных газет. Мацюсь, не спяшаючыся, пачаў праглядаць іх. Ён чытаў толькі надрукаваныя вялікімі літарамі загалоўкі. У Мацюся пацямнела ў вачах. Кароль Мацюсь звар'яцеў. Панаванне чорных д'яблаў, міністр злодзей, з турмы ўцёк шпіён, прадавец газет Фелік барон. Узрыў 2 крэпасцяў. У Мацюся няма ні гармат, ні пораху. Напярэдадні вайны. Міністры вывозяць каштоўнасці, прэч караля тырана. «Але ж гэта хлусня!» – усклікнуў Мацюсь. «Што яшчэ за панаванне чорных д'яблаў? Да нас прыехалі вучыцца афрыканскія дзеці. Яны ж прыносяць нам карысць. Калі ваўкі ўцяклі з клеткі, яны, рызыкуючы жыццём, загналі іх назад. А ў клю-клю рука пакусана. У нас ёсць гарматы і порах. Я ведаю, што Фелік прадаваў газеты, але злодзеем ён не быў. А я не тыран». «Мацюсь, ты не злуй. Гэта табе не дапаможа. Я кажу табе, справы дрэнь. Калі хочаш, пойдзем у горад, і ты сам пераканайся ў гэтым». Мацюсь перапрануўся звычайным хлопчыкам. Сумны кароль быў таксама ў звычайным убранні. І яны выйшлі з палаца. Яны прайшлі каля тых самых казармаў, каля якіх ён праходзіў з Фелікам, калі першы раз уначы ўцёк з палаца на вайну. Ля казармы сядзеў стары салдат і курыў люльку. «Што чуваць у войску?» «А нічога. Дзеці гаспадараць. Патрацілі на салюты ўсе снарады,
сапсавалі гарматы, няма ўжо болей войска. І заплакаў. Яны падышлі да фабрыкі, увайшлі. У канторы раскіданыя паперы, галоўны кацёл трэснуў. Машыны стаяць, у цэху круцяцца некалькі хлопчыкаў. Што вы тут робіце? Ды вось, прыслалі нас сюды 500 чалавек працаваць. Хлопчыкі сказалі, няма дурных і пайшлі сабе гуляць. А мы, чалавек 30, прыходзім, нічога не ведаем, усё тут папсавана. Падмятаем, прыбіраем крыху. Бацькі ў нас у школе, дома сядзець сумна. Палова крамаў была зачыненая. Хоць усе ўжо ведалі, што ваўкоў загналі ў клетку. Увайшлі ў адну краму. Прадавачкай была вельмі мілая дзяўчынка. Мілая паненка, чаму столькі зачынена крамаў? Таму што ўсё пакралі. Паліцыі няма, войска няма. Хуліганы ходзяць па вуліцах і рабуюць. У каго што было, занеслі дадому і схавалі. Зайшлі на вакзал. На рэйках ляжаў разбіты цягнік. Што здарылася? Стрэлачнік пайшоў гуляць у мяч, а начальнік станцыі лавіць рыбу. Машыніст не ведае, дзе тормоз, і вось 100 чалавек забітыя. Мацюсь прыкусіў губу, каб не расплакацца. Непадалёк ад вакзала была больніца. Хворыя стагналі, паміралі без дапамогі, а дзеці плакалі, таму што баяліся і не ведалі, што рабіць. Ну што ж, Мацюсь, пойдзем у палац? Не, я павінен ісці ў маю газету. Пагаварыць з журналістам, спакойна сказаў Мацюсь, хоць відаць было, што ўсё ў ім кіпіць. Я хутка вярнуся, сказаў Мацюсь і заспяшаўся ў рэдакцыю. А кароль паглядзеў яму ўслед, паківаў галавой і вярнуўся ў палац. Мацюсь ужо не ішоў, а бег. Усё мацней сціскаў ён кулакі і адчуваў, як у ім закіпае кроў Генрыха імклівага. «Пачакай ты, злодзей, і лгуна, шуканец! Ты мне адкажаш за ўсё!» Мацюсь убег у пакой журналіста. Той сядзеў за пісьмовым сталом. На канапе, разваліўшыся, сядзеў Фэлік і курыў цыгару. «А, і ты тут!» – закрычаў Мацюсь. «Тым лепш! Я пагавару з вамі абодвума! Што вы нарабілі?» «Ваша каралеўская вялікасць, сядьце, калі ласка», – пачаў салодкім голасам журналіст. Мацюсь здрыгануўся. Цяпер ён быў упэўнены, што журналіст – шпіён. Даўно ўжо яму падказвала гэта сэрца, але цяпер ён зразумеў усё. «Атрымлівай, шпіён!» – усклікнуў Мацюсь і ўжо навёў на яго рэвальвер, з якім не расставаўся з часоў вайны. Журналіст схапіў яго за руку, куля ўвайшла ў столь. «Дзецям не даюць рэвальверы», – з усмешкай сказаў журналіст і так моцна сціснуў руку Мацюся, што аж сэрца зайшлося. Рука сама раскрылася, журналіст узяў рэвальвер, схаваў яго ў пісьмовы стол і замкнуў на ключ. «Цяпер мы можам спакойна пагаварыць. Дык чым гэта я не дагадзіў вашай каралеўскай вялікасці? Тым, што абараняў вашу вялікасць у сваёй газеце? Што супакойваў і тлумачыў? Што хваліў клю-клю? За гэта ваша вялікасць называе мяне шпіёнам і хоча мяне застрэліць. А гэты бязглузды закон пра школы. Чым жа я вінаваты? Дзеці вырашылі гэта большасцю галасоў. Чаму вы не напісалі ў газеце, што нашы крэпасці ўзарваныя? Пра гэта павінен быў паведаміць ваенны міністр. Народ не павінен гэтага ведаць. Гэта ваенная таямніца. А чаму вас так цікавіў пажар у лясах замежнага караля? Журналіст павінен цікавіцца ўсім. Таму што з усяго таго, што ведае, ён выбірае пасля звесткі для газеты. Маю газету, ваша вялікасць, чыталі штодзень. Хіба мы ў ёй дрэнна пісалі? О, вельмі добра, нават занадта добра, горка усміхнуўся Мацюсь. Журналіст глянуў Мацюсю ў вочы і запытаў: «Няўжо ваша вялікасць і цяпер назаве мяне шпіёнам?» «Я цябе назаву!» – усклікнуў раптам Фэлік, ускочыўшы з канапы. Журналіст збялеў, з нянавісцю паглядзеў на Фэліка і, перш чым абодва хлопчыкі паспелі апамятацца, ужо стаяў у дзвярах.
Мы яшчэ ўбачымся, смаркачы, усклікнуў ён і хутка збег з лесвіцы. Перад пад'ездам немаведама адкуль з'явіўся аўтамабіль. Журналіст нешта сказаў шафёру. «Трымай! Лаві!» Расчыніўшы акно, закрычаў Фэлік. Але ўжо было позна. Аўтамабіль знік за рогам дома. Мацюсь стаяў разгублены, і тут Фэлік, плачучы, кінуўся яму ў ногі. «Кароль, забі мяне! Гэта мая віна! О, я няшчасны! Што я нарабіў?» Частка 47. «Пачакай, Фэлік. Пасля пагаворым пра ўсё спакойна. Што здарылася, таго не вернеш. У небяспецы трэба быць спакойным і ўраўнаважаным. Трэба думаць не пра тое, што было, а пра тое, што павінна быць, што будзе. Слухай, Фэлік, тэлефоны сапсаваныя. У мяне толькі адзін ты. Ты ведаеш, дзе жывуць міністры? Я б ды не ведаў. Жывуць на розных вуліцах, але гэта нічога. Ногі ў мяне хуткія. 2 гады прадаваў газеты. Ты хочаш іх паклікаць?» Мацюсь зірнуў на гадзіннік. «Праз 2 гадзіны усе яны павінны быць у троннай зале. Ды папярэдзь, што калі хто-небудзь з іх скажа, што ён хворы, дык хай памятае, што я нашчадак Генрыха Імклівага. Прыйдуць, я ўжо ім скажу!» — крыкнуў Фэлік. Ён зняў чаравікі, скінуў свой элегантны пінжак з ордэнам. На стале стаяла бутэлечка з тушшу. Фэлік вымазаў штаны, рукі і твар і кінуўся склікаць міністраў. А Мацюсь заспяшаўся ў палац, таму што перад паседжаннем рады міністраў хацеў яшчэ пагаварыць з сумным каралём. «Дзе гэты спадар, які раніцай гутарыў са мной?» — запытаў задыханы Мацюсь, як толькі клю-клю адчыніла яму дзверы. «Гэты спадар пайшоў і пакінуў на стале ліст». Устрывожаны Мацюсь убег у кабінет, схапіў ліст і прачытаў. «Дарагі мой Мацюсь, здарылася тое, чаго я больш за ўсё баяўся. Я мушу цябе пакінуць. Дарагі Мацюсь, каб я цябе не ведаў, я прапанаваў бы табе паехаць разам са мной у маю краіну, але я ведаю, што ты не згодзішся. Я еду па паўночнай шашы, і калі ты захочаш, дык зможаш дагнаць мяне на кані за 2 гадзіны. Я пачакаю цябе ў карчме. Калі ж мы не ўбачымся, дык памятай, што я твой сябра. Вер мне нават тады, калі табе будзе здавацца, што я табе здрадзіў. Што б я не рабіў, ведай, што гэта для тваёй карысці. Прашу цябе пра адно. Гэта павінна быць таямніцай. Ніхто, ніводная душа не павінна ведаць пра гэта. Ліст зараз жа спалі. Шкада мне цябе, мілае дзіця, бедны, адзінокі сірата. Мне хацелася б пазбавіць цябе хоць бы ад часткі тых выпрабаванняў, якія чакаюць цябе». Мацюсь прачытаў ліст, запаліў свечку і паднёс лісток да агню. Агонь апёк Мацюсю пальцы, але ён не звяртаў на гэта ўвагі. Насупраць пісьмовага стала віселі партрэты маці і бацькі. «Бедны, адзінокі сірата», — падумаў Мацюсь, пазіраючы на партрэты памерлых бацькоў. Ён толькі глыбока ўздыхнуў. Плакаць нельга было, таму што зараз ён павінен надзець карону, і вочы яго не павінны быць чырвонымі. У пакой паціху ўвайшла Клю-клю. «Белы кароль хавае ад Клю-клю свае нягоды, але Клю-клю ўсё ведае, і Клю-клю не пакіне белага караля ў бядзе». «І што ж ты ведаеш, Клю-клю?» — запытаў узрушаны Мацюсь. «Белыя каралі зайздросцяць золату Мацюся. Яны хочуць яго перамагчы і забіць. Сумны кароль шкадуе Мацюся, але ён слабы. Ён баіцца магутных белых каралёў. Маўчы, Клю-клю! Клю-клю будзе маўчаць, як магіла, але Клю-клю пазнала сумнага караля. Выдаць Мацюся, можа, гэты спалены ліст, а не Клю-клю. Маўчы, Клю-клю, ні слова больш!» — усклікнуў Мацюсь, скідаючы попел спаленага ліста на падлогу і топчучы яго нагамі. «Клю-клю прысягае, што нічога больш не скажа». Трэба было спыніць размову, таму што са школы вярнуліся лёкаі
і, штурхаючы адзін аднаго, убеглі ў кабінет. Мацюсь пачырванеў ад злосці. «Што за крык?» – усклікнуў ён. «З якога часу каралеўскія лёкаі адважваюцца з такім шумам урывацца ў каралеўскі кабінет?» Цырымонімайстар так пачырванеў, што нават вушы ў яго сталі чырвоныя. «Ваша каралеўская вялікасць, даруйце ім, калі ласка. Гэтыя бедныя хлопцы ў дзяцінстве былі пазбаўлены дзіцячых гульняў. Яны мусілі быць заўсёды ціхімі. І цяпер зусім звар'яцелі ад шчасця. Ну, добра, добра. Падрыхтуйце тронную залу. Праз паўгадзіны пачнецца паседжанне». «Ой, мне столькі урокаў задалі на заўтра», – прастагнаў адзін. «Я павінен намаляваць карту, а ў мяне 6 задач і цэлая старонка». «Не пойдзеце заўтра ў школу», – злосна абарваў іх Мацюсь. Убег Фэлек, брудны, успатнелы, у падраных портках. «Усё зрабіў. Яны будуць». І пачаў расказваць. «Так, у газетах пісалі праўду. Фэлек краў грошы і браў хабар. Калі ён замяняў Мацюся на аўдыенцыі, ён выдаваў толькі частку падрыхтаваных падарункаў, а ўсё, што яму падабалася, браў сабе. Таму, хто даваў яму грошы або падарункі, ён даваў лепшыя рэчы. У яго было некалькі таварышаў, сярод іх антак, якія прыходзілі штодзень і забіралі гэтыя рэчы. Але шпіёнам ён не быў. Усё гэта яму раіў рабіць журналіст. Загадаў яму называць сябе баронам, загадаў патрабаваць сабе ордэн, прыкідваўся сябрам. А пасля раптам загадаў падрабіць паперу, быццам Мацюсь выганяе ўсіх міністраў і адбірае ў дарослых усе правы, што краінай павінны кіраваць дзеці. Фэлек не згадзіўся. Тады журналіст надзеў капялюш і сказаў: «Калі не, пайду да караля і скажу, што ты крадзеш падарункі і бярэш хабар». І Фэлек не разумеў, адкуль журналіст усё ведае. Думаў, што журналісты заўсёды ўсё ведаюць, а цяпер бачыць, што гэта шпіён. І яшчэ адну паперу зрабілі. Гэта быў нейкі зварот да дзяцей усяго свету. Мацюсь заклаў назад рукі і доўга хадзіў па кабінеце. «Шмат дрэннага ты нарабіў, Фэлек, але я табе дарую. Час адказны. Мне патрэбны людзі. Ты можаш мне спатрэбіцца». «Прыехаў ваенны міністр», – паведаміў маршалак двара. Мацюсь надзеў карону і ўвайшоў у тронную залу. «Спадар ваенны міністр, што вы ведаеце? Толькі коротка, без уступу, таму што і я шмат ведаю». «Паведамляю вашай каралеўскай вялікасці, што ў нас ёсць 3 крэпасці, было 5, 400 гармат, была 1000 і 200 000 карабінаў. Снарадаў маем на 10 дзён вайны, было на 3 месяцы». «А боты, ранцы, сухары?» «Склады ў парадку, толькі мармелад з'елі». «Як вы думаеце, хутка будзе вайна?» «Я палітыкай не займаюся». «Пашкоджаныя стрэльбы і гарматы можна хутка адрамантаваць?» «Частка з іх вельмі пашкоджаная. Рэшту можна адрамантаваць, калі печы і катлы на фабрыках у парадку». Мацюсь успомніў фабрыку, якую ён наведаў, і апусціў галаву. Пасля гэтых словаў карона зрабілася яшчэ цяжэйшай. «Спадар міністр, а які настрой пануе ў войсках?» «Салдаты і афіцэры пакрыўджаныя. Больш за ўсё іх абражае тое, што яны павінны хадзіць у цывільныя школы. Калі я атрымаў адстаўку...» «Гэта была фальшывая адстаўка. Я пра гэта нічога не ведаў. Подпіс быў падроблены». Міністр сунуў бровы. «Калі я атрымаў гэтую фальшывую адстаўку, да мяне прыйшла нейкая дэлегацыя, ці нешта ў гэтым сэнсе, і патрабавала адчыніць вайсковыя школы. Ну і дасталася ж ад мяне гэтай дэлегацыі. Марш у цывільную школу, калі ёсць загад ісці ў цывільную школу, марш у агонь, марш у самае пекла, калі ёсць загад». «Ну, а калі б усё пайшло па-старому? Яны даравалі б». Ваенны міністр выцягнуў шаблю. «Ваша каралеўская вялікасць, пачынаючы з мяне і канчаючы апошнім салдатам, усе як адзін з каралём-героем на чале, за айчыну, за салдацкі гонар». «Гэта добра, гэта вельмі добра. Яшчэ
Не ўсё страчана, падумаў Мацюсь. Частка 48. Міністры спазніліся і задыхаліся, таму што не прывыклі хадзіць пехатой. Маршалак двара паведаміў, што яны прыехалі, але яны прыйшлі, таму што аўтамабілі былі сапсаваныя, а кіроўцы рыхтавалі ўрокі. Мацюсь сказаў, што ва ўсім вінаваты шпіён-журналіст, і цяпер трэба падумаць, што рабіць. Зараз жа напісалі ў газету, што дзеці з заўтрашняга дня павінны хадзіць у школу, і той, хто даведаецца пра гэта вельмі позна, хоць і спозніцца, але прыйсці ў школу мусіць. Дарослыя хай сабе сядзяць у класе да перапынку, а пасля павінны вярнуцца да сваіх абавязкаў. Беспрацоўным будзе яшчэ на працягу месяца выдавацца плата за вучэнне, а пасля, калі пажадаюць, могуць выехаць у краіну бумдрума, які хоча ў сябе таксама будаваць дамы, школы і ўсё іншае. Абодва сеймы пакуль што зачыняюцца. Праз нейкі час адчыніцца 7 дарослых, і тады будзе відаць, што рабіць з моладдзю. З часам будзе адчынены таксама і 7 для дзяцей. Толькі дзеці будуць выказваць свае жаданні, а 7 дарослых будзе вырашаць, ці магчыма гэтыя жаданні задаволіць, ці не. Дзеці не могуць загадваць дарослым. Галасаваць у якасці дэпутатаў могуць толькі дысцыплінаваныя дзеці, якія добра вучацца. Пасля Мацюсь падпісаў другую адозву да войска. 2 самыя важныя нашы крэпасці ўзарваныя. Хай жа гераічныя грудзі салдата будуць крэпасцю супраць кожнага, хто адважыцца ступіць на нашую зямлю. Так заканчвалася адозва, падпісаная Мацюсём і ваенным міністрам. Міністр гандлю прасіў рамеснікаў, каб яны тэрмінова ўсё адрамантавалі, каб адчынілі крамы, таму што ў горадзе сумна і непрыгожа. Міністр асветы абяцаў дзецям, што іх сейм будзе хутка адчынены, калі яны возьмуцца як след за навуку. А прэфект паліцыі даў слова, што заўтра з самага ранку паліцыя зойме свае пасты. «Пакуль што мы нічога не можам зрабіць», – сказаў старэйшы міністр. «Мы павінны пачакаць, пакуль пачне працаваць тэлеграф і пошта, тады даведаемся, што адбываецца ва ўсёй краіне і за мяжой». На другі дзень усё было добра. І трэба сказаць, што задаволеныя былі і дарослыя, і дзеці, і настаўнікі. Настаўнікі, праўда, нічога не казалі дзецям, але былі вельмі задаволеныя, бо з дарослымі ў іх таксама было шмат клопату. І наогул у школах прывыклі да дзяцей і лічылі за лепшае, каб усё было па-ранейшаму. Ва ўстановах нібы і злавалі, што дзеці перакруцілі ўсё дагары нагамі, але ў душы кожны думаў, што можа яно і добра, бо калі згубіцца якая-небудзь важная папера, дык можна будзе зваліць на дзяцей. Горш была справа з фабрыкамі, але беспрацоўныя ахвотна дапамагалі, бо спадзяваліся, што калі ўбачаць, як яны добра працуюць, іх магчыма пакінуць на фабрыцы. Было некалькі дробных скандалаў, але паліцыя добра адпачыла і таму з самай раніцы узялася за справу. Калі ўвечары каралеўскі аўтамабіль выехаў у горад, ужо цяжка было ўявіць, што тут адбывалася учора. А Мацюсь чакаў вестак. Увечары ён даведаецца пра ўсё. Тым часам Клю-Клю зноў пачала вучыць афрыканскіх дзяцей. Не ведала бедная Клю-Клю, што ўрокі яе будуць так хутка і так сумна спыненыя. Першым, як заўсёды, прыехаў старэйшы міністр. Учора ваенны міністр з'явіўся першым толькі таму, што ён прывык да маршаў. Старэйшы міністр нёс пад пахай стос паперы і быў вельмі заклапочаны. «Дрэнна», – уздыхнуў ён, – «але гэтага трэба было чакаць. Можа, гэта нават і лепш». «У чым справа? Кажыце хутчэй». «Вайна». Мацюсь збялеў. Сабраліся ўсе. Стары кароль адмовіўся ад трона і перадаў карону сыну.
Сын абвясціў вайну і адразу рушыў са сваім войскам у кірунку сталіцы. І яны перайшлі мяжу 2 дні таму. Ужо прайшлі 40 вёрст. Слова ўзяў ваенны міністр. Я яшчэ не ведаю, па якой дарозе ідзе вораг, але думаю, што ён ідзе ў кірунку зарваных крэпасцяў. Калі ён будзе ісці хутка, ён можа дайсці да сталіцы за 5 дзён. А калі павольней, ён будзе тут праз 10 дзён. Як гэта? Мы не пойдзем насустрач ворагу? Усклікнуў раптам Мацюсь. Немагчыма. Народ павінен сам сябе бараніць. Трэба выслаць некалькі невялікіх атрадаў, хоць шкада людзей і зброі. Моя думка, хай ідуць. Генеральны бой адбудзецца на полі перад самай сталіцай. Або мы выйграем, або... І не скончыў. А можа, нам дапамогуць 2 другія каралі? Умяшаўся міністр замежных спраў. На гэта ўжо не будзе часу, заўважыў ваенны міністр. А зрэшты, я ў гэтым не разбіраюся. На сумнага караля можна разлічваць. Толькі ён не любіць ваяваць, ды і войска ў яго мала. Адзін ён нічога не зробіць. Другому каралю Мацюсь уступіў усіх жоўтых каралёў, і яму таксама няма за што біцца. Слова ўзяў старэйшы міністр. Спадарства, вы можаце не рабіць таго, што я вам прапаную, але не гневайцеся. Вось моя парада. Паслаць непрыяцелю ноту, што мы не хочам вайны, і каб ён сказаў, што яму трэба. Я думаю, што ён хоча толькі кантрыбуцыю. Грошай у нас шмат. Што нам пашкодзіць, калі мы аддамо яму палову? Мацюсь маўчаў, сціснуў кулакі і маўчаў. Спадар, старэйшы міністр, сказаў міністр фінансаў, я думаю, што ён не згодзіцца. Навошта яму браць палову золата, калі ён можа ўзяць усё? Навошта яму спыняць вайну, калі ён можа яе выйграць? Мацюсь сціснуў кулакі так, што ў яго нават пазногці ўвайшлі ў цела, і чакаў. Я думаю, што ноту трэба паслаць, сказаў ваенны міністр. Калі ён адкажа, дык потым мы адкажам яму. На гэта спатрэбіцца некалькі дзён, хай сабе нават 1 дзень, а нам кожная гадзіна дарагая. Мы тым часам адрамантуем 100, ну няхай 50 гармат і 2000 карабінаў. А калі ён згодзіцца ўзяць палову золата і спыніць вайну? Запытаў Мацюсь нейкім дзіўным, не сваім голасам. Запанавала цішыня. Усе глядзелі на ваеннага міністра, які спачатку збялеў, а пасля пачырванеў і сказаў: «Тады згадзіцца». І яшчэ дадаў: «Мы самі гэтай вайны выйграць не зможам, а разлічваць на дапамогу запозна». Мацюсь прыплюшчыў вочы і так сядзеў ужо да канца паседжання. Сёй той з міністраў думаў нават, што ён заснуў, але Мацюсь не спаў. І кожны раз, калі пры складанні ноты казалі «просім» непрыяцельскага караля, вусны яго ўздрыгвалі. Калі Мацюсь узяў пяро, каб падпісаць ноту, ён толькі запытаў: «Ці нельга замест «просім» напісаць як-небудзь інакш?» Ноту перапісалі, і слова «просім» замянілі словамі «мы б хацелі». Мы б хацелі спыніць вайну. Мы б хацелі скончыць спрэчку мірным чынам. Мы б хацелі паловай нашага золата аплаціць вашы ваенныя выдаткі. Мацюсь падпісаў. Было 2 гадзіны ночы. Мацюсь, не распранаючыся, кінуўся ў пасцель, але заснуць не мог. «Перамагчы або загінуць», – паўтараў ён. Частка 49. Сын старога караля ішоў з усім сваім войскам у кірунку зарваных крэпасцяў. Гэта ваенны міністр угадаў, бо ведаў сваю справу добра. Але прасоўваўся вораг вельмі павольна, і гэтага ваенны міністр не ўгадаў. Малады кароль
быў вельмі асцярожны. Ён вымушаны быў ісці павольна, бо ўсюды капаў ямы і акопы. Гэта была яго першая вайна, і ён баяўся, каб яго не акружылі, каб не зрабілі так, як у пачатку той вайны зрабіў яго бацька, які ўпусціў Мацюся ў сваю краіну, а пасля зайшоў яму ў тыл. Ён лічыў за лепшае ісці павольна, асцярожна, ды і чаго яму было спяшацца. Мацюсь не можа весці вайны, бо войска яго ходзіць у школу. А дзеці псуюць гарматы. Там у сталіцы Мацюся сядзіць шпіён-журналіст. Вельмі добра, што дзеці, а магчыма нават шпіёны, пашкодзілі тэлеграф і чыгунку. Мацюсь не даведаецца так хутка пра вайну і не здолее выслаць патрэбную колькасць войска. Так думаў сын старога караля і зусім не спяшаўся. Хай войска не траціць дарма сіл. У іх наперадзе бой перад сталіцай Мацюся. Ідуць войскі, ідуць, ніхто іх не затрымлівае. І раптам нехта ідзе і размахвае белым сцягам. Ага, Мацюсь ужо ведае аб вайне. Малады кароль прачытаў ліст Мацюся і зарагатаў. Ого, які шчодры ваш Мацюсь! Прапануе мне палову золата. Такі падарунак, хо-хо, хто б на яго не паквапіўся. Што адказаць майму каралю? Калі паловы золата замала, мы можам даць болей? Прашу даць адказ. Ну, дык скажы свайму Мацюсю, што з дзецьмі не дамаўляюцца, іх лупцуюць, і болей ніякіх лістоў мне не прынось, а то і табе дастанецца. Ну, ідзі, хутчэй. Ён кінуў ліст Мацюся на падлогу і пачаў таптаць яго нагамі. Ваша каралеўская вялікасць, міжнароднае права вымагае даваць адказ на каралеўскія лісты. Ну, калі так, дык я адкажу. І на пісьме Мацюся, пакамечаным і запэцканым, ён напісаў толькі 2 словы. Няма дурных. Тым часам уся сталіца даведалася пра вайну і пра ліст Мацюся і з нецярплівасцю чакала адказу. І вось прыходзіць адказ. Усе абурыліся. І горад усур'ёз пачаў рыхтавацца да абароны. Мы табе пакажам. Усе як адзін сталі на бок Мацюся, забыліся на крыўды і злосць і помнілі толькі адны яго заслугі. І цяпер не адна, а ўсе газеты пісалі пра Мацюся-рэфарматара, пра Мацюся-героя. На фабрыках працавалі ўдзень і ўначы, на вуліцах і плошчах вучыліся войскі. Усе паўтаралі словы Мацюся перамагчы або загінуць. Штодзень прыходзілі новыя паведамленні, адны дрэнныя, другія добрыя. Вораг набліжаецца да сталіцы. Сумны кароль абяцае Мацюсю дапамогу, бум-друм прысылае сваё чорнае войска. А калі клю-клю вывела 500 чорных дзяцей на вуліцу, жыхары былі ў такім захапленні, што закідалі яе кветкамі і насілі на руках. Тым часам вораг набліжаўся. І нарэшце пачалася бітва. У горадзе чутны былі стрэлы. На другі дзень бітвы стрэлы чуліся ўжо менш выразна. І ўсе рашылі, што Мацюсь перамог і цяпер гоніць ворага. На трэці дзень было ціха. Але прыйшло паведамленне з поля бітвы, што вораг хоць і адышоў на 5 вёрст, але не разбіты. Ён заняў акопы, якія загадзя на ўсялякі выпадак падрыхтаваў. Тым часам да варожага караля з'явіўся шпіён-журналіст. Малады кароль накінуўся на яго як шалёны. «Што ты мне набрахаў, што ў Мацюся няма ні пораху, ні гармат? Ах ты такі-сякі! Каб я не быў такі асцярожны, я мог бы прайграць вайну!» Тады шпіён расказаў, што здарылася. Як Мацюсь выкрыў яго, і як страляў яго, і як ён ледзь уцёк, і ўвесь тыдзень хаваўся ў склепе. Расказаў ён пра Фэліка, словам, пра ўсё. Мацюся адолець будзе не так лёгка. Пораху і гармат у яго і сапраўды мала, але абараняцца лягчэй, чым нападаць. Адны мы не дадзім рады. Сябра жоўтых каралёў павінен прыйсці нам на дапамогу.
Павінен, не павінен. Ён мяне не вельмі любіць. А калі ён і прыйдзе на дапамогу, дык з ім трэба будзе пасля дзяліцца. Нічога не зробіш. А можа, лепш было ўзяць палову золата і скончыць вайну, падумаў малады кароль. Але было ўжо позна. Шпіён адразу паехаў у сталіцу караля, які быў сябрам жоўтых каралёў, і пачаў яго ўгаворваць, каб ён выступіў супраць Мацюся. Але той не згадзіўся. Мацюсь не зрабіў мне нічога дрэннага. Тут шпіён пачаў зноў яго ўгаворваць. Ён павінен выступіць, бо Мацюсь і так прайграе вайну. Малады кароль зусім не патрабуе дапамогі, ён толькі хоча, каб каралі пароўну падзяліліся здабычай, каб не было зайздрасці. Ну, добра, я параюся яшчэ з сумным каралём, або мы выступім абодва, або ніхто з нас. І вось сябра жоўтых каралёў піша сумнаму каралю, што ён збіраецца рабіць, і хутка прыходзіць адказ, што сумны кароль цяжка хворы і не можа адказаць яму. А тут прыходзіць ліст ад Мацюся, які просіць дапамагчы яму, бо на яго несправядліва напалі. Вы толькі паглядзіце, які ён. Прыкідваўся сябрам, нібы падарыў мне порт і прадаў караблі. А цяпер узарваў 2 мае крэпасці, скарыстаў тое, што дзеці сапсавалі тэлефон і тэлеграф, і ўвайшоў са сваім войскам. А калі я запытаў, якія ён мае прэтэнзіі, можа, ён пажартаваў, падарыўшы мне порт, і я аддам яму палову золата, ён нагрубіяніў і напісаў «Няма дурных! Хіба так робяць?» Такі самы ліст, толькі больш сардэчны, напісаў Мацюсь і сумнаму каралю. А сумны кароль зусім не быў хворы. Калі ён сакрэтна выехаў да Мацюся, дык загадаў доктару сказаць, што ён хворы, і каб ніхто, апрача доктара, не ўваходзіў да яго ў спальню. А калі сумны кароль вярнуўся нарэшце са свайго падарожжа, ён быў такі стомлены, што ўсе адразу паверылі, што ён быў хворы. Як толькі сумны кароль увайшоў у кабінет і прачытаў абодва лісты, ён адразу сказаў: «Падрыхтуйце каралеўскі цягнік. Я еду да караля, сябра жоўтых». Сумны кароль думаў, што ўгаворыць яго пайсці на дапамогу Мацюсю. Ён не ведаў нічога пра падступныя планы шпіёна. Частка 50. «Мацюсь не зрабіў табе нічога дрэннага», злосна думаў шпіён, ідучы ад караля. «У мяне ёсць 3 дні. Трэба зрабіць нешта такое, каб ён узлаваўся на Мацюся. Тады загаворыць інакш». У шпіёна ў кішэні была папера з подпісам Фэліка і вельмі спрытна падробленым подпісам Мацюся. Гэта быў зварот да дзяцей усяго свету. «Дзеці», пісалася ў гэтым звароце, «я, Мацюсь першы, звяртаюся да вас, каб вы дапамаглі мне правесці мае рэформы. Я хачу зрабіць так, каб дзецям не трэба было слухацца дарослых. Хачу, каб дзеці маглі рабіць усё, што ім хочацца. Мы толькі і чуем, нельга, нядобра, няветліва. Гэта несправядліва. Чаму дарослым можна ўсё, а нам не? На нас заўсёды крычаць, нават б'юць. Я хачу, каб дзеці мелі тыя самыя правы, што і дарослыя. У сваёй краіне я ўжо даў дзецям правы. Ужо і ў краіне каралевы Кампанелы дзеці ўзбунтаваліся. Патрабуйце правоў і вы. А калі вашы каралі не згодзяцца, скіньце гэтых каралёў і абярыце мяне. Я хачу быць каралём дзяцей усяго свету, белых, жоўтых і чорных. Я дам вам свабоду, дык дапамажыце мне». Падпісалі кароль Мацюсь, міністр барон фон Раух. Журналіст пайшоў у друкарню, загадаў надрукаваць вялікую колькасць гэтых адозваў і раскідаў па ўсім горадзе, а некалькі з іх запэцкаў граззю, пасля высушыў, скамячыў і схаваў у кішэню. У гэты якраз час абодва каралі раіліся, што ім рабіць, як дапамагчы Мацюсю, калі да іх раптам увайшоў журналіст і сказаў:
Вось я знайшоў на вуліцы 3 гэтыя адозвы. Прабачце, што яны крыху запэцканыя. Каралі прачыталі і вельмі засмуціліся. Нічога не зробіш. Мы мусім выступаць супраць Мацюся. У сумнага караля на вачах блішчалі слёзы. Што гэты Мацюсь нарабіў? Што нарабіў? Навошта ён так напісаў? Можа, для Мацюся будзе лепш, калі я таксама абвяшчу яму вайну. Яны ўсё роўна яго перамогуць, і тады ў іх не будзе літасці, а так я змагу хоць чым-небудзь быць яму карысным. Калі Мацюсь даведаўся, што і гэтыя 2 каралі выступілі супраць яго, у першую хвіліну ён нават не хацеў верыць у гэта. Выходзіць, што і сумны кароль мне здрадзіў. Ну што ж, я паказаў ім у тую вайну, як Мацюсь перамагае. Цяпер я пакажу ім, як Мацюсь гіне. Увесь горад выйшаў з рыдлёўкамі капаць акопы, насыпы, валы. Выкапалі 3 лініі абароны. Адну за 20 вёрст ад горада, а 2 іншыя на адлегласці 5 вёрст, адна ад адной. Будзем адступаць крок за крокам. Калі малады кароль даведаўся, што войскі 2 каралёў выйшлі яму на дапамогу і знаходзяцца ўжо блізка, ён пачаў бітву, бо хацеў быць першым. Ён думаў, яму гэта ўдасца. І сапраўды яму крыху пашанцавала, бо ён заняў першую лінію ўмацаванняў. Але другая лінія была мацнейшая, валы вышэйшыя, акопы шырэйшыя і болей калючага дроту. І вось тады падаспела дапамога. 3 войскі, аб'яднаўшыся, пайшлі на войска Мацюся. Зноў увесь дзень ішла бітва. Ого, ужо менш страляе, радаваўся вораг. І сапраўды ў гэты дзень войска Мацюся страляла менш, таму што быў атрыманы загад берагчы порах і кулі. Я думаю, казаў старэйшы міністр, што трэба прасіць яшчэ раз, каб спынілі вайну. Як можна ваяваць без пораху? Слухайце, казала Клю-Клю. Я раю адысці ўначы на 3-ю лінію абароны. І няхай хто-небудзь пойдзе ў лагер ворага і скажа, што Бум-Друм прыслаў чорнае войска з дзікімі звярамі. Заўтра раніцай выпусцім з клетак і львоў і тыграў і пачнём страляць. А калі добра іх напалохаем, тады запытаем, хочуць яны мірыцца ці не. Але ж гэта будзе падман, устрывожана спытаў Мацюсь. Не, гэта называецца ваенная хітрасць, сказаў міністр юстыцыі. Добра, згадзіліся ўсе. А Фэлік, перапрануўшыся ў форму варожага салдата, доўга поўз на жываце, прабраўся ў лагер непрыяцеля і пачаў направа і налева расказваць пра львоў і тыграў. Але салдаты смяяліся і не верылі яму. Вось дурань, табе, мусіць, гэта прыснілася? І адзін аднаму пачалі расказваць пачутае ад Фэліка. Ідзе Фэлік, а яго салдаты спыняюць. Гэй, сябар, чуў навіну? Кажуць, Бум-Друм з мурынамі і львамі прыйшоў на дапамогу Мацюсю. Казкі, кажа Фэлік. Зусім не казкі. Кажуць, што нават чуваць, як равуць дзікія звяры. Ідзе Фэлік далей і чуе, як салдаты гавораць, што Бум-Друм прыслаў цэлы карабель ядавітых змеяў. Фэлік ужо нічога не расказвае, толькі смяецца і кажа, што гэта брахня. Вярнуўся Фэлік, расказаў пра ўсё, і новая надзея нарадзілася ў сэрцы Мацюся. Уначы паціху пакінулі акопы і падышлі бліжэй да горада. Салдаты перанеслі клеткі з львамі і тыграмі, ля якіх стаяла палова мурынаў. Другая палова разышлася па ўсіх атрадах, каб вораг мог бачыць іх усюды. Зробім так. Вораг пачне страляць у пустыя акопы, убачыць, што ніхто не адказвае, і тады пойдзе ў атаку. Убачыць, што нікога няма, пачнуць крычаць «Ура!» і радавацца, што ўжо блізка сталіца. Хутка змогуць увайсці ў яе, рабаваць, есці, піць і гуляць. І вось тады
Мурэны раптам удараць у барабаны, пачнуць крычаць, выпускаць дзікіх звяроў і стрэламі пагоняць іх на ворага. Пачнецца паніка, мітусня, і тады Мацюсь на чале конніцы рушыць на іх, а за ім пяхота. Самае жудаснае, калі чалавек не чакае нічога дрэннага, весяліцца, і бяда заспявае яго знянацку. Салдаты Мацюся пакінулі ў акопах шмат гарэлкі, піва і віна, а каб яшчэ больш раздражніць звяроў, каля клетак паклалі стосы саломы, паперы і сучча, каб запаліць усё гэта, калі адчыняць клеткі, бо інакш львы могуць накінуцца на войска Мацюся. Частка 51. Але і ў непрыяцеля быў свой план. «Слухайце», — сказаў малады кароль, «заўтра мы павінны быць у горадзе, інакш нам будзе дрэнна. Мы далёка ад дома, вельмі зручна біцца блізка ад горада, таму што ўсё пад носам, але гарады небяспечныя тым, што жыхары іх баяцца вайны, а значыць, іх трэба яшчэ больш напалохаць. Заўтра раніцай самалёты пачнуць скідаць бомбы, і горад прымусіць Мацюся здацца. Войскі трэба расставіць так, каб яны не маглі адступіць. Ззаду войска мы паставім кулямёты, і калі салдаты захочуць уцякаць, мы пачнём у іх страляць». «Як гэта? У сваіх страляць?» «Заўтра мы павінны быць у горадзе, інакш будзе дрэнна», — паўтарыў малады кароль. «А хто з салдат пачне ўцякаць, той не свой, а вораг». Войскам паведамілі, што заўтра пачынаецца генеральнае наступленне і апошні бой. «Нас трое, а Мацюсь адзін» было напісана ў загадзе. У Мацюся няма ні гармат, ні пораху. Яго салдаты не хочуць ваяваць, яны галодныя. Заўтра Мацюсь будзе ўзяты ў палон, а мы увойдзем у яго сталіцу. Самалёты атрымалі загад вылятаць з усходам сонца. Былі выдадзены бензін і бомбы, а ззаду войска пастаўлены кулямёты. «Навошта?» — пыталі салдаты. «Кулямёты патрэбны для абароны, а не для наступлення», — казалі афіцэры. Але салдатам гэта не спадабалася. Гэтай ноччу ніхто не спаў ні ў лагеры Мацюся, ні ў лагеры яго ворагаў. Яшчэ было шэра, калі гарматы пачалі страляць у пустыя акопы Мацюся. Страляюць, страляюць, а ў лагеры Мацюся смех. «Псуйце порах, псуйце!» — смяяліся салдаты. А Мацюсь стаіць на ўзгорку і глядзіць у палявы бінокль. «О, ужо ідуць!» Адны бягуць, другія асцярожна паўзуць, усё новыя і новыя атрады выходзяць з акопаў. Спачатку нясмела, а пасля крыху смялей. Раптам узляцела ў неба 20 самалётаў проста на сталіцу. На жаль, у Мацюся іх было толькі 5, бо дзеці больш за ўсё цікавіліся самалётамі і амаль усе сапсавалі, калі гаспадарылі. Пачалася жорсткая паветраная бойка. Было збіта 6 варожых самалётаў, але і самалёты Мацюся выйшлі са строю. Пачатак бойкі прайшоў так, як і прадбачылі на ваеннай нарадзе. Як толькі непрыяцель заняў пярэднія акопы, адразу пачуліся пераможныя воклічы. «Ага, уцяклі, спалохаліся, у іх няма гармат, ого, хутка уцяклі, нават гарэлку не паспелі захапіць». І тут і там адчынялі пляшкі. «Добрая, паспытайце». П'юць, смяюцца, гамоняць, рыхтуюцца тут начаваць. Але малады кароль стаяў на сваім. «Мы павінны быць сёння ў горадзе! У атаку!» Неахвотна ішлі салдаты ў атаку. У галовах у іх шумела, але загад трэба выконваць. І вось ужо зусім адкрыта ішлі яны, а пасля беглі на апошнюю лінію акопаў Мацюся. І раптам грымнулі гарматы, затрашчалі кулямёты, пасыпаліся кулі і, што самае дзіўнае, стрэлы. І тут раптам у лагеры Мацюся пачуўся дзікі крык. Загрымелі барабаны, пішчалкі, літаўры.
І тут раптам чорныя воіны выскачылі з акопаў. Нейкія малыя гэтыя мурыны, але, можа, так здаецца здалёку? Небагата іх, але ўсё ж ёсць. І ў вачах дваіцца, і ў вушах шуміць. І тут раптам і львы, тыгры, аглушаныя стрэламі і апаленыя гарачым жалезам, як шалёныя кінуліся на атакуючага ворага. 100 забітых не зрабілі б такога ўражання, як адзін разарваны львом. Тое салдаты ўжо бачылі, а гэта бачыць упершыню. Нібы іклы дзікага звера былі страшнейшыя за сталёвую кулю. Што тут рабілася, цяжка нават апісаць. Адны салдаты, як звар'яцелыя, беглі на калючы дрот, кідаючы на зямлю зброю. Іншыя кінуліся ўцякаць, і ў іх пачалі страляць кулямёты. Яны падумалі, што іх акружылі і б'юць з 2 бакоў, і пачалі падаць на зямлю або ўзнімаць угору рукі. Варожая кавалерыя, якая павінна была падтрымліваць наступленне, цяпер з усёй сілы накінулася на кулямётчыкаў, дратавала іх і раніла. Дым, пыл, мітусня, ніхто ўжо нічога не бачыць і нічога не разумее. Так цягнулася гадзіну ці 2. Ах, калі б хоць яшчэ на 2 гадзіны хапіла куль і пораху, ледзь не плакаў ваенны міністр. Але ні куль, ні пораху не было. «Кавалерыя, наперад!» — усклікнуў Мацюсь, ускокваючы на прыгожага белага коня. Так, гэта было адзінае выйсце — выкарыстаць паніку і гнаць непрыяцеля, захапіць усе яго запасы, адкінуць яго ад горада, каб ён не мог здагадацца, што гэта не дапамога бумдрума, а жменька афрыканскіх дзяцей і некалькі дзясяткаў дзікіх звяроў заалагічнага саду прынеслі Мацюсю перамогу. І раптам, калі Мацюсь, спяшаючыся, садзіўся на коня, ён глянуў на горад і анямеў. Не, гэта немагчыма. Гэта нейкая жахлівая памылка. Гэта яму толькі здаецца. На жаль, гэта было так. На ўсіх вежах горада луналі белыя сцягі. Сталіца здавалася ворагу. Памчаліся ў горад ганцы з загадам сарваць гэтыя белыя анучы. Але, на жаль, было ўжо запозна. Вораг заўважыў белыя сцягі ганьбы і няволі, спачатку здзівіўся, але тут жа апамятаўся, што ўсё гэта азначае. І тут малады кароль зразумеў. «Наперад!» — усклікнуў ён. За ім паўтарылі тое самае афіцэры, а за імі салдаты. Мацюсь бачыў усё, але быў бяссільны. Яны вяртаюцца, строяцца ў шарэнгі, падбіраюць кінутую зброю. Ідуць, пераразаюць калючы дрот. «Ваша каралеўская вялікасць!» — гаворыць дрыготкім голасам нейкі стары генерал. Мацюсь ведае, што ён хоча сказаць. Саскочыўшы з коня, белы як палатно, Мацюсь гучна, каб усе чулі, сказаў: «Хто хоча загінуць, хай ідзе са мной». Ахвотнікаў знайшлося небагата. Фелік, Антык, Клю-клю і некалькі дзясяткаў салдат. «Куды пойдзем?» — пытаюць яны. «У будынак, дзе стаялі клеткі з львамі. Там будзе наша крэпасць. Будзем абараняцца, як і львы, па-каралеўску». Непадалёк стаяла 5 аўтамабіляў. Селі ў іх, узяўшы з сабой усё, што можна са зброі і снарадаў. Калі ад'ехалі, Мацюсь азірнуўся. Над лагерам развяваўся белы сцяг. Мацюсь падумаў, як дзіўна пажартаваў з яго лёс. Ён загадаў, каб горад скінуў з сябе гэты знак ганьбы, а зараз ужо не горад старых жанчын і дзяцей, напалоханы некалькімі дзясяткамі бомбаў, а яго армія, яго войска бездапаможнае і бяссільнае аддае сябе ворагу. «Добра, што мяне няма між імі», — сказаў Мацюсь. «Не плач, Клю-клю. Нас чакае цудоўная смерць. І цяпер ужо ніхто не скажа, што каралі вядуць войны, а гінуць на іх адны толькі салдаты».
прыгожа памерці. Гэта было яго адзінае жаданне. І раптам з'явілася цікаўнасць. Якое пахаванне наладзіць мне мае ворагі? Частка 52. Але і гэта жаданне Мацюся не збылося. Замест хвіліны пакут жорсткі лёс рыхтаваў яму цэлыя гадзіны прыніжэння і болю, а пасля гады горкага расчаравання. Войска здалося ворагу. З усёй дзяржавы Мацюся засталося толькі адно вольнае месца — квадрат, дзе стаяла клетка з львамі. Спрабавалі ўзяць будынак сілай, але дарэмна. Спрабавалі выслаць парламенцёра. Ён ішоў да Мацюся, як гэта звычайна бывае, пад абаронай белага сцяга, каб атрымаць 2 смяротныя раны. Забіў парламенцёра! Парушыў міжнароднае права! Сталіца павінна быць жорстка пакараная за злачынства свайго караля. Але сталіца ўжо сказала сваё слова. Мацюсь не наш кароль. Калі варожыя самалёты бамбілі горад, яго багатыя і паважаныя грамадзяне сабраліся на нараду. Даволі намі кіравала гэта упартае дзіця. Даволі тыраніі гэтага шалёнага хлопца. Былі, аднак, такія, што баранілі Мацюся. Усё ж ён зрабіў шмат добрага. Памыляўся, бо не меў досведу, але галава ў яго светлая, і таму навука, якую дало яму жыццё, пойдзе на карысць. І хто ведае, магчыма, што прыхільнікі Мацюся перамаглі б, але ў гэтую хвіліну адна бомба ўпала так блізка, што ў зале паседжанняў вылецелі шыбы. А што было пасля, ужо вядома. Вывесілі ганебныя сцягі капітуляцыі і напісалі акт, што горад адмаўляецца ад Мацюся і не хоча адказваць за яго вар'яцтвы. «Хопіць гэтай камедыі!» — усклікнуў малады кароль. «Мы ўзялі ўсю дзяржаву Мацюся, а гэты куратнік не хоча здавацца. Спадар генерал артылерыі, пастаўце гарматы і дайце 2 стрэлы з абодвух бакоў, а калі ўпарты Мацюсь не вылезе, знішчыце логва гэтага злоснага ваўчаняці». Але ў гэту хвіліну пачуўся гучны голас сумнага караля. «Ваша каралеўская вялікасць, прашу не забывацца, што вы не адзін. Тут 3 арміі і 3 каралі. Нам няма куды спяшацца. Нам няма чаго баяцца, што Мацюсь, седзячы ў клетцы дзікіх звяроў, можа зрабіць нам нешта. Акружым заалагічны сад вартай. Можа, голад прымусіць Мацюся здацца. А тым часам параімся, што з ім зрабіць, калі возьмем у палон жывым. Я лічу, што яго без усялякіх цырымоній трэба расстраляць. А я лічу, — адказаў сумны кароль, — што гісторыя ніколі б не даравала нам, калі б хоць адзін волас упаў з галавы гэтага адважнага хлопчыка. «Гісторыя справядлівая!» — злосна ўсклікнуў малады кароль. «І калі нехта вінаваты ў тым, што столькі праліта крыві, столькі забітых, ён ужо не дзіця, а злачынец». Трэці кароль, сябра жоўтых каралёў, маўчаў. І 2 каралі, што сварыліся паміж сабой, добра ведалі, што будзе так, як ён захоча. А ён быў разумны. «Навошта дражніць чорных каралёў, з якімі сябруе Мацюсь?» — падумаў ён. «Забіваць Мацюся няма ніякай патрэбы. Можна завесці яго на бязлюдны востраў, і хай там сядзіць. І ваўкі будуць сытыя, і авечкі цэлыя». І яны напісалі такую дамову. Пункт 1. Караля Мацюся трэба ўзяць у палон жывым. Пункт 2. Ён будзе сасланы на бязлюдны востраў. Пункт 3 выклікаў шмат спрэчак, таму што сумны кароль патрабаваў, каб Мацюсю дазволілі ўзяць з сабой 10 чалавек, каго ён захоча, а малады кароль не згаджаўся. 2 дні не маглі прыйсці да згоды, нарэшце кожны крыху ўступіў. «Добра», — сказаў малады кароль.
Хай да яго прыедуць 10 сяброў, але не раней, як праз год. І каб мацюсю сказалі, што яго асудзілі на смерць, і толькі ў апошнюю хвіліну абвясцілі аб памілаванні. Трэба абавязкова, каб народ бачыў, як мацюсь плача і просіць літасці. Трэба, каб гэты дурны народ, які так пакорна дазваляў вадзіць сябе за нос, раз і назаўсёды зразумеў, што мацюсь зусім не герой, а нахабны і баязлівы хлопчык. Інакш народ праз некалькі гадоў можа падняць паўстанне і патрабаваць, каб мацюсь вярнуўся. А тады мацюсь будзе дарослы, а значыць, і больш небяспечны, чым цяпер. «Не сварыцеся так доўга», – сказаў кароль, сябар жоўтых. «Бо тым часам мацюсь памрэ з голаду, і ўся наша спрэчка будзе непатрэбная». Сумны кароль саступіў, і ўпісалі ў дагавор 2 новыя пункты. Пункт 3. Мацюся будзе судзіць палявы суд і асудзіць яго на смерць. І толькі ў апошнюю хвіліну 3 каралі яго памілуюць. Пункт 4. Першы год няволі мацюсь правядзе адзін пад вартай, а праз год яму дазволяць узяць сабе 10 чалавек, якія захочуць да яго паехаць. Пачалі абмяркоўваць астатнія пункты. Колькі кожны кароль возьме сабе гарадоў і грошай? Што пакінуць сталіцы, як вольнаму гораду і гэтак далей. У гэтую хвіліну каралям паведамілі, што нейкі чалавек просіць упусціць яго на нараду, бо ён прыйшоў па вельмі важнай справе. Гэта быў хімік, які вынайшаў усыпляльны газ. Варта толькі выпусціць гэты газ у сад, і мацюсь, які ўжо аслабеў ад голаду, засне так моцна, што яго можна будзе звязаць і закаваць у кайданы. Пастанавілі сёння ж закончыць асаду мацюся. І гэта было своечасова, бо мацюсь ужо 3 дні нічога не еў, аддаючы ўсё сваім сябрам. «Мы павінны быць гатовы абараняцца цэлы месяц», – казаў ён. Мацюсь усё яшчэ не траціў надзеі, што жыхары сталіцы пашкадуюць пра тое, што яны зрабілі, і знішчаць варожае войска. І калі ён заўважыў, што ў садзе круцяцца нейкія цывільныя асобы, падумаў, што гэта дэлегацыя з сталіцы, і загадаў не страляць. Але што гэта? Дождж, не дождж, нейкая халодная вадкасць ударыла так моцна ў вокны, што некалькі шыб трэснула. Пасля ўсё ахутаў ці то туман, ці то дым, у носе нейкі ўдушлівы, саладжавы пах. Мацюсь не мог зразумець, прыемны ён ці не. Здагадаўшыся пра хітрасць ворага, ён схапіўся за карабін, але рукі яго зрабіліся цяжкія, непаслухмяныя. Ён глытаў паветра ўсё часцей. Вочы яго заплюшчваліся, карабін выпаў з рук. Мацюсь нахіліўся, каб падняць яго, і ўпаў. Усё зрабілася яму абыякава. Ён забыўся, дзе ён. Ён заснуў. Частка 53. Абуджэнне было жахлівае. У мацюся на руках і на нагах былі кайданы. На вокнах камеры моцныя краты. Вокны былі пад самай столлю. У цяжкіх жалезных дзвярах было маленькае круглае акенца, праз якое ўвесь час глядзеў вартавы салдат. Мацюсь успомніў усё. Што рабіць? Ён паціху пастукаў у сцяну. Можа, хто-небудзь адгукнецца? Дзе клю-клю? Што сталася з Фэлікам? Што робіцца ў горадзе? У жалезных дзвярах заскрыгатаў ключ, і ўвайшлі 2 варожыя салдаты. Адзін спыніўся ля дзвярэй, а другі паставіў каля мацюся кубак малака і булку. Ён сеў і з цяжкасцю соўваючы жалезным ланцугом пацягнуўся за кубкам, а салдат стаяў і глядзеў на яго. З'еў мацюсь булку і сказаў: «Скнары вашы каралі, адна булка – гэта малавата. Калі яны былі ў мяне ў гасцях,
Я карміў іх куды лепш. І калі стары кароль быў у мяне ў палоне, я частаваў яго лепш. 3 каралі мяне кормяць, і толькі 1 маленькі кубак малака і 1 булка. І Мацюсь засмяяўся. Салдаты нічога не адказалі, бо ім было сурова забаронена весці з вязнем размовы. Праз гадзіну Мацюсю прынеслі 3 булкі і 3 кубкі малака. О, гэта ўжо занадта. Я не хачу крыўдзіць маіх дабрадзеяў. Іх 3, ад кожнага я бяру булку, а адну, калі ласка, возьміце сабе. Мацюсь пад'еў і заснуў. Ён спаў вельмі доўга. І спаў бы яшчэ даўжэй, каб апоўначы яго не пабудзілі. Былога караля Мацюся-рэфарматара ад 12 гадзіне ночы будзе судзіць ваенны трыбунал. Прачытаў паперу з пячаткамі 3 каралёў ваенны абвінаваўца непрыяцеля. Прашу стаць. Прашу вас сказаць суддзям, каб яны загадалі зняць з мяне кайданы, таму што яны вельмі цяжкія і раняць мне ногі. Кайданы не ранілі Мацюся. Яны былі нават занадта свабодныя. Але Мацюсь хацеў стаяць перад судом зграбны і лёгкі, каб у яго пад нагамі не блыталіся недарэчныя жалезныя ланцугі дарослых арыштантаў. І Мацюсь паставіў на сваім. Цяжкія жалезныя кайданы яму замянілі тонкімі залатымі ланцужкамі. З горда ўзнятай галавой увайшоў ён лёгкім крокам у тую самую турэмную залу, дзе яшчэ зусім нядаўна дамаўляўся са сваімі арыштаванымі міністрамі. Ля стала сядзелі генералы ўсіх 3 каралёў. Каралі сядзелі па левы бок залы. Па правы бок сядзелі нейкія цывільныя спадары у белых фраках і белых пальчатках. Абвінаваўчы акт быў такі. Першае. Кароль Мацюсь выдаў адозву да дзяцей, каб яны бунтавалі і не слухалі дарослых. Другое. Кароль Мацюсь хацеў стаць каралём усяго свету. Трэцяе. Кароль Мацюсь застрэліў парламенцёра, які ішоў да яго пад белым сцягам. Паколькі Мацюсь тады ўжо не быў каралём, ён адказвае за гэта перад судом як звычайны злачынца і павінен быць расстраляны або павешаны. Што Мацюсь хоча сказаць у сваё апраўданне? Тое, што я выдаў адозву, гэта хлусня. Тое, што я не быў каралём, калі застрэліў парламенцёра, гэта другая хлусня. А хацеў ці не хацеў я стаць каралём усяго свету, гэтага, апрача мяне, ніхто не можа ведаць. Добра. Спадарства, прашу вас прачытаць ваша рашэнне. Звярнуўся старшыня да спадароў у фраках і белых пальчатках. Тыя, хочаш ці не, усталі, і адзін з іх пачаў чытаць, але відаць было, як дрыжэла яго рука, а сам ён быў белы, як папера. Мы, якія сабраліся ў часе бітвы ў сталіцы, баючыся, што бомбы разбураць горад, бо нават у зале, дзе мы праводзілі нараду, бомба выбіла ўсе шыбы. Мы, жыхары горада, жадаючы выратаваць сваіх жонак і дзяцей, не хочам, каб Мацюсь надалей быў нашым каралём. Сталіца пазбаўляе Мацюся трона і кароны. Нам вельмі непрыемна, але далей мы ўжо не можам трываць. Мы вывешваем белыя сцягі на знак таго, што не хочам весці вайны і заяўляем, што з гэтай хвіліны вайну вядзе не наш кароль, а звычайны хлопчык Мацюсь, які і павінен за ўсё адказваць сам. А мы віну з сябе здымаем. Прашу падпісаць, сказаў старшыня, падаючы Мацюсю пяро. Мацюсь узяў пяро, падумаў хвіліну і ў самым нізе паперы напісаў: «З пастановай банды здраднікаў і баязліўцаў нязгодны. Я быў і застаюся каралём Мацюсём першым». «Спадары генералы суддзі», — звярнуўся Мацюсь да сваіх ворагаў. «Калі вы хочаце мяне судзіць, я патрабую, каб вы называлі мяне
каралём Мацюсём, таму што я з'яўляюся ім і буду ім пры жыцці і пасля смерці. Калі ж гэта не суд, а злачынства ў адносінах да пераможанага караля, дык ганьба вам, як людзям і як салдатам. Ці прызнаеце вы, Мацюсь, што вы выдалі адозву да дзяцей усяго свету? Запытаў генерал. Не прызнаю, адозву не выдаваў. Увесці сведку, загадаў суддзя. У залу увайшоў шпіён-журналіст. Мацюсь нават вухам не павёў. Так, сказаў журналіст. Я магу пасведчыць, што Мацюсь хацеў стаць каралём усяго свету. Гэта праўда? Запытаў суддзя. Праўда, адказаў Мацюсь. Я хацеў гэтага. І я б, напэўна, гэта зрабіў. Але подпіс на адозве фальшывы. Гэты шпіён падрабіў мой подпіс. Аднак тое, што я хачу быць каралём дзяцей, праўда. Суддзі пачалі разглядаць подпіс Мацюся, ківаць галовамі. Але цяпер было ўсё роўна. Мацюсь жа сам прызнаўся. Трэба абавязкова пакараць смерцю Мацюся, бо інакш не будзе ні парадку, ні спакою. Ці не хочаце вы, Мацюсь, каб хто-небудзь выступіў у вашу абарону? Ніякага адказу. Ваша каралеўская вялікасць, ці не хочаце вы, каб хто-небудзь выступіў у вашу абарону? Паўтарыў старшыня. Гэта зусім не патрэбна, адказаў Мацюсь. Ужо позна, шкада часу, лепш ісці спаць. Мацюсь сказаў гэта весела, каб не паказаць, што робіцца ў яго душы. Ён рашыў да канца быць гордым. Суддзі выйшлі ў другі пакой, нібы на нараду, і вярнуліся з прыгаворам. Расстраляць. Калі ласка, падпішыце, сказаў старшыня. Ніякага адказу. Ваша вялікасць, падпішыце, калі ласка, што суд адбыўся паводле закону. Мацюсь падпісаў. І тут адзін з тых спадароў у фраках і белых пальчатках кінуўся раптам на калені, абняў ногі Мацюся і са слязьмі усклікнуў. Любы кароль, даруй маю подлую здраду. Толькі цяпер я бачу, што мы зрабілі, і ведаю, што каб не подлая наша баязлівасць, не яны, а ты судзіў бы іх, як пераможца. Салдаты ледзь адарвалі яго ад караля, але, на жаль, пакаяўся ён запозна. Дабранач, спадары суддзі, сказаў Мацюсь і па-каралеўску спакойна і з годнасцю выйшаў з залы. 20 салдат з шаблямі нагала вялі яго па калідоры і праз двор у камеру. Мацюсь адразу лёг на сваім сенніку на зямлі і прыкінуўся, быццам спіць. Увайшоў святар, але яму шкада было будзіць Мацюся, ён памаліўся, прачытаў звычайную малітву за асуджаных на смерць і выйшаў. Мацюсь прыкінуўся, што спіць, а пра што ён думаў і што адчуваў гэтай ноччу, засталося яго таямніцай. Частка 54. Вядуць Мацюся. Ідзе ён сярэдзінай вуліцы ў сваіх залатых кайданах. Вуліцы ачэпленыя войскам, а за ланцугом войска жыхары сталіцы. Дзень прыгожы, свеціць сонца. Усе выйшлі на вуліцу, каб у апошні раз паглядзець на свайго караля. На вачах у людзей слёзы, але Мацюсь гэтых слёз не бачыў. Яму было б лягчэй ісці на смерць. Тыя, хто любіў Мацюся, маўчалі, таму што баяліся пры ворагу выказаць сваю любоў і павагу. Да і што яны маглі сказаць? Яны прывыклі крычаць «Віват, няхай жыве». Што ж ім крычаць цяпер, калі кароль ідзе асуджаны на смерць? Мацюсь высока ўзняў галаву, каб усе бачылі, што вочы яго сухія. Толькі нахмурыў бровы. Ён глядзеў на неба, на сонца. Іншыя пытанні цяпер займалі яго.
Што сталася з Клюклю? Дзе Фелік? Чаму сумны кароль здрадзіў яму? Што будзе з яго дзяржавай? Ці ўбачыцца ён з бацькам і маці, калі куля пазбавіць яго жыцця? Так прайшоў ён праз увесь горад, так стаў ля слупа на плошчы над выкапанай ямай. Бледны і спакойны стаяў ён, калі ўзвод салдат зараджаў карабіны, цэліўся ў яго. І гэтак жа спакойна выслухаў у апошнюю хвіліну акт памілавання. Расстрэл замяняецца высылкай на бязлюдны востраў. Пад'ехаў аўтамабіль і павёз мацюся назад у турму. Праз тыдзень яго павязуць на бязлюдны востраў.